Беларусь. У мітингу ўдзельнічаюць перадусім бюджэтнікі, як кажуць. Бачылі мы аўтобусы, которые едуць, цэлыя цягнікі гэтых людзей, которые збіраюцца каля менскага заводу, каля саколава-трактарных цягачэй. Цікава, што першапачаткова гэты мітынг быў запланаваны на 14-ю гадзіну, але ўсё ж такі арганізатары вырашылі перанесці яго на 12-ю. То бок пачаць крыху раней, чым пачынаецца агульны марш па ўсёй Беларусі, які звязаны з падтрымкай свабодных выбараў, таксама вольнага выбару. Так, і не толькі з падтрымкай на падтрыманне вольнага выбару, але таксама супраць гвалту з боку сілавікоў, который першымі днямі пасля выбараў адбываўся ў нашай краіне. Гэта так званы марш салідарнасці, які мае распачацца о 14-й гадзіне ў Менску на праспекце Незалежнасці, але таксама будзе праходзіць і ў розных гарадах на цэнтральных плошчах. Пакуль гаспадарства наши коллеги рыхтуюцца з Менску паказаць вам і адзін, і другі мітынг, все вам пакажам, можа нават параўнаем. Давайте прыгадаем, як выглядаў для пачатку учорашні дзень у аб'ектывах наших калегаў. Вашай увазе. Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи!
Серега, повернись. Конечно. Жалко, что никто не приехал, не привез ничего. Если нормально распространить, то я думаю, что завтра могут еще подписать. Коллеги, БТшники, увольняйтесь. Смотреть мы их не будем. То, что- Стоп вранье, мы просим телерадиокомпанию. Галоўныя падзеі ўчорашняга дня так выглядала 15 жніўня і хіба што самай знакавай падзеі. У суботу было пахаванне першай ахвяры гэтых пратэстаў, развітанне з ім Александра Тарайкоўскага, якое адбылося ў Менску. Мы ведаем, што сваякі прасілі не прыходзіць на самое пахаванне, але менчукі, беларусы хацелі развітацца і прыйшлі на месца, дзе ён скінуў каля станцыі метро Пушкінская. Ужо ў каторы дзень яны туды прыносяць кветкі, знічкі, але ведаем, што праваахоўныя органы штоноч прыбіралі гэтыя кветкі, але яны зноў з'яўляліся. І таксама бачыла інфармацыю ў тэлеграме, што сёння людзі не далі збіраць кветкі, Сабраць не далі, так. якія былі. А яшчэ сёння адбудзецца яшчэ адна падзея, пра якую мы не можам не сказаць. Гэта другое пахаванне 25-гадовага Александра Віхора, які таксама загінуў. Ён нават не быў удзельнікам пратэсту, проста ішоў на сустрэчу са сваёй дзяўчынай. І яго проста загреблі, калі так можна сказаць, моцна збілі. Словамі спадара Караева, нагадаю, словамі спадара Караева, міністра нашага ўнутраных спраў, ён папаў пад раздачу. Папаў пад раздачу, доўгі час ягоным сваякам не выдавалі свідоцтва аб смерці, не пісалі, якая прычына. Вось, сёння адбудзецца пахаванне а 12 ў Гомлі. Мы таксама там будзем і пакажам, як пройдзе развітанне з яшчэ адной ахвярай рэжыму, можам сказаць адкрыта. Ягоныя сваякі заклікалі прыходзіць ўсіх жадаючых на грамадскае такое развітанне спадарства. З таго, што вы таксама маглі бачыць у нашым відэаматэрыяле, велізарны мітынг пад сценамі Белтэлерадыёкампаніі. Людзі патрабавалі праўды. Працаўнікі Белтэлерадыёкампаніі пагражаюць страйкам ад панядзелку, калі не будзе дадзеная нармальная інфармацыя пра тое, што адбываецца ў краіне. З імі сустрэліся сям'я Эйсмонт, Наталья Эйсмонт, прэс-сакратарка Александра Лукашенка з ейным мужам, который з'яўляецца кіраўніком Белтэлерадыёкампаніі, і спадарня Качанова таксама былі прысутныя, кіраўніца адміністрацыі. Намагаліся пераканаць працаўнікоў БТ, Але хіба не атрымалася. Не атрымалася. Працаўнікі БТ звярталі ўвагу, што яны распавядалі, да прыкладу, пра 32 вагнераўцаў, которые нібыта рыхтавалі рэвалюцыю ў нашай краіне, а тыя ўжо глянь і выдадзеныя Расіяй, а збіваюць мірных грамадзянаў, а не той, што удзельнікаў пратэсту, а проста, уласна, тых, хто праходзіў побач.
Ну і не можам не ўзгадаць міжнародны кантэкст, які з'явіўся учора, менавіта размова Александра Лукашенко з Владзімірам Пуціным, дзе на нарадзе па бяспецы сам кіраўнік Беларусі сказаў, што трэба пазваніць Пуціну. Ну і падобна Владзімір Пуцін паабяцаў вайсковую падтрымку, каб захаваць суверэнітэт. Там было не зусім так, там па адных крыніцах размова працягвалася 45 хвілінаў, калі верыць Белце і Александру Григорьевичу, па іншых расійскіх 7 хвілінаў. Владзімір Владзімірович Пуцін сапраўды паабяцаў падтрыманне ў межах саюзнай дзяржавы, бо сапраўды, калі у нас саюзная дзяржава з Расіяй, мы абараняем адзін аднаго ад, увага, вонкавага ўмяшальніцтва, калі у нас якая-небудзь там Польшча ці Літва, як распавядае Александр Григорьевич, нападзе, то тут расейцы дапамогуць. А тое, што адбываецца на нашых вуліцах, цяпер ніяк не падпадае пад вонкавае ўмяшальніцтва. Ну, мы перайдзем да падзеяў сённяшняга дня. Як мы ўжо сказалі крышачку раней, да Менску сцягваюцца аўтобусы, цягнікі з прадстаўнікамі, так званымі вертыкальшчыкамі альбо працаўнікамі дзяржаўных службаў, якія зганялі на гэты мітынг літаральна паводле спісаў. А зараз на плошчы Незалежнасці знаходзіцца наш карэспандэнт Алесь Сіліч, які назірае за тым, як вось гэтыя людзі збіраюцца на праўладны марш у абарону Александра Лукашэнкі. Алесю, прывітанне. Што адбываецца цяпер на плошчы Незалежнасці, бо разумею, што ўсё ж такі там збіраецца асноўная маса удзельнікаў гэтага мерапрыемства. Ну, могу сказать только, что покуль основная масса, видать, не подошла, покуль тут собираются милициянты и группы тихаров. Это такие люди, эти группы людей без твару, яких у каждого барсетка, рация. И они ходят с такими группками по 20-30 человек. Я уже наличил, ну, прикладно пару сотен докладно. Вот. И нагоняется некая техника. Ну, с бочной дороги стоят тракторы некие, сенокосилки, молотилки, я вот не знаю, как это все называется. Ну, короче, тут собираются нечто молотить. Ты, значить, не можеш адрозніць роторную жатку ад абмалоту. А скажи, калі ласка, ці кожны можа прайсці на плошчу, ці кожны можа далучыцца да гэтага мітынгу, бо нагадаю, што афіцыйна гэта мітынг у абарону свайго голасу і за Беларусь. Ну, так теоретично можно, я ж пройшов, але вельми тяжко запарковаться, бо литерально велика частка города вокруг площади оцеплена и немагчыма не запарковаться, не спыніцца. Я такі цікавы факт хотел поведомить, я тут посидел полгодинки сярод ціхароў, послухаў, про што яны гавораць. Першае, вельмі меня здзівіла, як они вітаюцца. Бачаць один одного кричать «Привет, бандит!», кричать «Привет, фашист!» и га-га-га, и смеются. Ну и побач со мной сидел такі накачаний человек, який спочатку патэліў кудысь и сказал, что мы уже выставились, готовые. И потом позвонил некому іншому и сказал, что сколько нарезных у Куприянова, а у этого сколько нарезных. Ну, ведаете, я человек, який пройшов службу в войску, ведаю, что нарезны бывает только ствол. И эта размова пошла про табельную зброю. Ну, мягко кажучи, своеасаблівае пачуццё гумару. Алесю, а як ты... Невядома, ці пачуццё гумара, а можа гэта сапраўды рэальны факт. Алесю, а як ты, так сказать, умяшаўся ў гэту кампанію ціхароў, так званых? Ну, я пришел, я засунул камеру с такой сумки, она неподобная. Так я уже крыху научился маскироваться, ступил кудись в кусты, там засунул, сидел, включил компьютерную гульню на телефоне, ну, забил таки твар дурачковатый. Ну, и так они на меня уваги не звертали. Я просто слухал, сидел, что они говорят. Абсолютны прафесіяналізм з боку нашага Алеся Сіліч. Алесь, вельмі патрэбна ў гэты час. Упэўнены, будзем з табой яшчэ звязвацца. Дзякуй вялікі, Алесь Сіліч, з месца збору вось гаспадарства. Бачылі на сваіх экранах, як цэлыя цягнікі пад'язджаюць, калоны аўтобусаў. А таксама вось гэтая тэхніка, якую Алесь Сіліч не мог разабрацца, што гэта за малацілкі. Тым не менш, на гэты праўладны мітынг збіраюцца і таксама іншыя ініцыятывы. Ініцыятыва «Жанчыны ў белым» заклікала жанчын прыйсці на гэты мітынг з своеасаблівымі плакатамі. Гэта фотаздымкі скатаваных, збітых людзей падчас дэманстрацый, мірных пратэстаў. Але пакуль, як сказаў Алесі, нікога больш на плошчы Незалежнасці няма, але я думаю, мы яшчэ будзем туды вяртацца.
Ну, ось, власне, нам дасылаюць паведамленне ў Telegram-бот, што, маўляў, той такі ж самы цягнік з Віцебска, ён ідзе пусты. Людзей набралася толькі на адзін вагон, так што, магчыма, пуставата будзе на плошчы і давядзецца все запаўняць, уласна, гэтымі машынамі. Калегі паведамляюць, што ў нас ёсць відэа, як з Уручча ў Менск едзе тэхніка, нібыта прызначаная да разгону дэманстрацыяў. Просто давайте паглядзім, што там такое адбываецца, што едзе ў Менск. Ну, паводле вашых паведамленняў, якія мы атрымліваем, вы, нашы гледачы, дадаеце, што і вайсковым прыказалі без формы прыйсці на мітынг у раёне дома афіцэраў. Вось. Таксама ведаю, што усім працаўнікам гарвыканкамаў, аблвыканкамаў загадвалі прыходзіць на гэты мітынг. Адзінае магчымае гэта хвароба, калі ёсць бюлетень, тады можна прапусціць, а калі не, ну то, на жаль, усе будуць вымушаны прыйсці паўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве, калі, канешне, не хочаце згубіць працу. Так, людзям пагражалі звальненнем. Былі такія цікавыя ініцыятывы, збіраюць настаўнікаў у некаторых гарадах на стадыёнах, каб, цытата, абмеркаваць падрыхтоўку да 1 верасня. Так што, магчыма, такія мітынгі ў падтрыманне пакуль што яшчэ дзеючага кіраўніка краіны, которая все прызнае все меней, што праўда, нашых суседзяў. Так што, магчыма, такія мітынгі адбудуцца не толькі ў сталіцы. Александр Лукашенко вядомы быў з таго, на пачатку 90-х, што ён добра кіруе натоўпам, добра ўмее выкарыстоўваць вуліцу, але ці не позна, ці ось, уласна, гэтыя фотаздымкі, гэтыя жахлівыя сведчанні, которые прыходзяць пра тое, што людзі перажылі о застенках Акрэсці, на застенках іншых турмаў. Жанчыны збіраюцца прыйсці з фотаздымкамі ад збітых людзей, скатаваных. Ці яны не будуць мацнейшымі. І, уласна, мне паведамляюць, што наша Марыя Арцыбашева ўчора сустракала чарговую партыю вызваленых людзей з Акрэсціна. Яна з намі на сувязі. Я толькі дадам, што з тых смс-паведамленняў, якія мы з вами атрымаем, вось толькі што мы вы напісалі нам, што сёння абяцалі з Жодзіна вызваліць усіх. Будзем чакаць, будзем спраўджваць гэту інфармацыю, а пакуль злучаемся з Марыяй. Марыя, добрый дзень. Як зараз сітуацыя на Акрэсціна? Ці там шмат людзей, ці людзей выпускаюць? Добрай раніцы, студыя. На Акрэсціна ўжо цэлы горад збудавалі, там працуюць генератары, якія раздаюць святло. Працуюць, людзі падзяліліся проста на па розных магчымасцях, працуюць на месцы адвакаты, працуюць на месцы псіхолагі, працуюць на месцы медыкі, таксама валанцёры, якія раздаюць ежу, людзі, якія проста нават ходзяць па дварах, валанцёры, якія глядзяць, як там абстаноўка. Зашора там вельмі шмат людзей, якіх ужо выпусцілі, але якія шукаюць да гэтай пары свае рэчы. Бо як пасля ўжо вы распавялі, што гэтыя рэчы у іх адбіраліся, з іх збіраліся, здымаліся у адзін велізарны нейкі пакет для смецця, і цяпер проста немагчыма нават у гэтым пакеце знайсці там свой тэлефон, свой нейкі бранзалет і ўсё астатняе. Таксама знікае вельмі шмат рэчаў затрыманых, вельмі шмат грошаў ужо знікла, іх гаманцоў, людзей гаманцы не заходзяцца. Нейкія упрыгожванні таксама не могуць знайсці ні дзяўчаты, ні хлапцы. Вось неяк так. Людзі, якіх адпускаюць все так. Правда, з'яўляліся паведамленні, што, маўляў, былі такія выпадкі, што людзі прыходзілі забіраць рэчы з-пад Акрэсціна, між іншага, і іх пасля затрымлівалі. Ці можаш пацвердзіць, ці зняпраўдзіць, ці былі такія выпадкі?
Я такого не бачила сама і не чула такої інформації. Добра, то скажи, Краска, ты што, як бы, ці цяпер дагэтуль людзі выходзяць, ці толькі стаяць у чарзе па рэчы, што распавядаюць вызваленыя? Вызваленыя распавядаюць ўсё яшчэ працягваюць распавядаць пра гэтыя жахі. На жаль, не ўсе гатовыя зараз пісаць скаргі, некаторыя знаходзяцца ў стане шоку, некаторыя ў вельмі дрэнным збітым стане таксама. Людзі, якія трапляюць пасля едуць у бальніцы. На жаль, у бальніцах зараз гэта самы распаўсюджаны колер, гэта фіялетавы, менавіта такога колеру паступаюць туды людзі. Шмат людзей, якія не звяртаюцца, якія кажуць пра тое, што мы пераседзім, пераляжым дома, але пасля едуць ўсё роўна на наступны праз дзень, пасля едуць ўсё роўна ў бальніцы, таму што аказваецца, што іх внутренние органы нейкія збітыя. Ситуацыя ўсё яшчэ трымаецца, яна стала больш лягчэйшая, чым першыя дні, але яна трымаецца. Маша, вось ты сказала... Зараз ніяк з курорту выходзіць. Маша, вось ты сказала, што на Акрэсціна зараз амаль цэлы горад. Ці ёсць яшчэ рэчы, якія неабходныя? Ці, можа, людзі маглі бы чымсьці дапамагчы, нешта прынесці, пра што варта распавесці, чаго там зараз яшчэ не хапае, бо сваякі ўсцяж чакаюць на сваіх родных? Вы ведаеце, усе валанцёры кажуць пра тое, што ўжо ўсяго цяпер хапае. Цяпер там гэта ўсё вельмі добра зарганізавана. Гэта не першыя ночы, калі людзі сидзелі ў цемры, калі людзі вельмі прасілі коўдры і пледы. Цяпер гэта ўсё ў дастатку, вельмі шмат ежы. Прычым гэтая ежа ўсё дабаўляецца, бо вельмі шмат людзей, якія не гатовы там сидзець уначы, але гатовы падвесці хаця б нешта, нейкія вось рэчы, нейкую ежу. Таму гэтага зараз у дастатку. Таксама у дастатку і медсупрацоўнікаў разам з лекамі. Кажу, нават працуюць псіхалагічная падтрымка маецца ўжо на цяпер. Усё добра асвятляецца. Вельмі шмат валанцёраў, якія падмяняюць адзін аднаго. Цяпер нават псіхолагі кажуць пра тое, што у псіхалагічнай падтрымцы зараз псіхалагічная падтрымка патрэбная менавіта ўжо валанцёрам, якія там з першай ночы, якія знаходзяцца ў не вельмі добрым стане на сёння. Таму што яны ўжо падарваныя, яны шмат чаго ўбачылі, яны шмат людзей выносілі на сваіх уласных руках, яны шмат людзей вывозілі дадому, чулі ўсе гэтыя гісторыі. Таму нават ім уже зараз цяпер патрэбная псіхалагічная дапамога. Па рэчах просяць уже не весці, бо вады, ежы, гарачай ежы, вельмі шмат цяпер там. Там і супы ёсць, і першае, другое, кажуць, і кампот таксама маецца. І вельмі добра, што все так адгукнуліся. Бо, праўда, атмасфера цяжкая, але вельмі радасна адчуваць і разумець тую падтрымку, якая цяпер ёсць ва ўсім Менску і не толькі па Менску, ва ўсіх гарадах беларускіх. Тое яднанне народа, якое адбылося цяпер на гэтым горы, я такога яшчэ не бачыла ні разу ў жыцці. Так, самаарганізацыя, аб'яднанне неверагоднае, вельмі шкада, што толькі з такой прычыны. Дзякуй вялікі Марыя. Марыя Арцыбашева была з намі на сувязі, працавала яна пад сценамі Акрэсціна. Хацела яшчэ запытаць Марыю, ці вядома, колькі яшчэ людзей знаходзяцца на Акрэсціна, але хіба што гэта інфармацыя пакуль ніхто не можа мець, так як паведамляюць нам нашыя гледачы. Абяцалі, што сёння ўсіх вызваляць з Жодзіна, так што будзем сачыць таксама і за жодзінскім ізалятарам часовага утрымання. Учорашні дзень быў важны з пункту гледжання таго, што беларусы масава выйшлі і выказаць сваё незадаволенне той прапагандай, той хлуснёй, якую нясе дзяржаўнае тэлебачанне. Яны стаялі пад Макаёнка 9 з плакатамі. Вельмі доўга гэта быў такі даволі моцны крок, які, як мы бачылі, падзейнічаў. На дзяржтэлерадыёкампаніі павесілі бело-чырвона-белы сцяг з вакна, але некаторыя супрацоўнікі гэтай установы
установы пачалі выходзіць і выказваць сваю падтрымку. Куды цікавейшая ситуация была в АНТ, где выпустили такие, ну, скажем, нейтральный репортаж, сюжет про мирные протесты, которые отбываются по всей Беларуси. Были нават бачныя плакаты сыходзь, можно было по відэашэрагу зразумець, что людей все ж таки не 20 человек, как казаў Александр Григорьевич. Пасля гэтага, прынамсі, інтэрнэт-трансляцыя АНТ стала недасяжная, у сетцы пайшлі паўторы, хадзілі нават шуткі, нібыта в будынак Белтэлерадыёкампаніі завезлі АМАП. Які стаяў са шчытамі, фотаздымкі і сведчанні паспелі зрабіць фотакарэспандэнты, бо было выключанае святло, але сілуэты гэтых людзей былі бачныя. Пішуць нам нашы гледачы, што БТ4 ў Берасці ў раздзеле «Мировые новости» показала акрэсціна «Красавцы, Брест рулит». Мировые новости. Так што, вось бачыш, Беларусь — гэта цэлы свет, я бы так сказала. А таксама шмат хто з людзей трымалі ў руках выданне «Камсамольскай праўды», якое на першай старонцы выйшла з фотаздымкамі знявечаных, збітых людзей, якія выйшлі са сцен часовых ізалятараў. Так, і скаментаваў намеснік міністра ўнутраных справаў, што здзекаў не было. Спадарства з дзяржаўных медыяў працягваюць сыходзіць людзі. Вось маем зварот працаўніка Белтэлерадыёкампаніі Владзіміра Ціхарэнка, які выйшаў да людзей ўжо ў прыцемках, так бліжэй да ночы. Давайте его послухаем. Что от Качановой можно было ожидать? Вообще какие-то формулировки она говорила, в принципе, фразами, которыми говорил и президент, так называемый. Вот. Что еще сказать? Ну, в принципе, мы ни до чего не договорились. Договорились до того, что мы соберемся в понедельник. Сегодня было очень мало человек. Ну, потому что, сами понимаете, выходной день. Все узнают о встрече буквально там за час, за полтора. Сколько работников могло собраться. То есть Качанова приедет и в понедельник? Качанова вряд ли приедет, короче. Качанова не говорят, не Потому что ей не очень понравилось, как ее здесь приняли. Як її прийняли? Ну, как ее приняли? Как ее можно принимать? Ну як, розкажіть. Вот. Ей задавали вопросы, думали, что мы получим какие-то ответы, вместо того, что она, собственно, Какие вопросы вы задавали, какие были ответы? Можете хоть один? Почему народ избивают, короче, ОМОНовцы? Почему людей убили, и никто за это до сих пор не ответил? У меня, кстати, до сих пор этот вопрос. Да. Почему люди сидят на Окрестино до сих пор? И все эти вопросы, они остались без ответов. И нам ничего не ответила. Вот. Вы по поводу того, что должно быть в эфире, новости, вот что говорится... Я за то, чтобы в эфире шли новости не однобокие. Да, хорошо, можно показывать там и борьбу за урожай, что угодно, но осветите демонстрацию. Здесь что, ничего не происходит вокруг? Нет? Ці гэта демонстрація трапила на війну Сегодня, я думаю, вряд ли. Вот. Как вы оцениваете Я вероятность? надеюсь, что это поступит в эфир и завтра. Об этом говорил и Иван Михайлович Чесмен, наш председатель. Он сказал, что в новости будут поступать правильно. А ви на БК працюєте? Ви працюєте на БК? Да. Как вы Я оцениваете? уже 13 лет здесь работаю, понимаете? А як зовут вас? Представьте, пожалуйста. Меня зовут Владимир Ильич. А кем вы работаете? Я работаю осветителем. Как вы оцениваете возможность забастовки в понедельник? Вероятность ее? Высокая, низкая? Я оцениваю ее, я думаю, что это высокий процент. Сколько ваших коллег готовы выйти на забастовку, не работать в понедельник? Я могу скорее ответить за технический персонал Белтелерадиокомпании, а не за руководство. І кольки? Вот. Я думаю, около 80% технического персонала точно готово выйти. Гэта паўплывае на тое, што будуць... Технический персонал создает ту работу в основном. Но мы не пишем ни сюжеты и так далее. Блокаут може бути у понеділок? Я думаю, да. Во сколько вы начинаете забастовки? Когда может прекратиться? Это пока не ясно. Все решится в понедельник. Нужна ли вам поддержка в понедельник? Поддержка? Поддержка нужна всем и всегда и везде, ребята. Ці ви чули в скандуванні, і що ви Конечно, мы слышали. казали колеги ваші? Вот, единственное, что там не очень непонятно, текст сам. Но скандирование слышно, что народ гудит. Вот, это очень приятно. Керівництво чуло?
Что? Кіраўніцтва чуло так само? Ну, я уверен. Ну, раз здесь столько солдат, Там внутри были ОМОНовцы, да? За они зашли? ну, я не знаю, я видел, я видел так в соцсетях, что к нам пришли ОМОНовцы. Коллега, пожалуйста, как тараканы, да, потом идет. Титаренко Владимир. 13 гадоў чалавек працаваў на белтэлерадакампаніі. Вось заўважыў, што там штосьці не так. Ну, лепш позна, чым ніколі. Ад панядзелку можа распачацца бестэрміновая забастоўка, прынамсі тэхнічныя часткі рабочых белтэлерадакампаній, як распавёў ось вам спадарства працаўнік БТ. Калі нават БТ будзе баставаць, мы баставаць не збіраемся, мы працуем для вас і паказваем толькі сапраўдныя навіны з таго, што адбываецца ў Беларусі. Ад учора пад будынкам БТ знаходзілася наша карэспандэнтка Дыяна Радкевіч. Дыяна, прывітанне, ці сёння там таксама нешта адбываецца? Прывітанне. Сёння я не была каля БТ, я не ведаю, ці там зараз штось адбываецца, ці будзе адбывацца, хаця учора, размаўляючы з людзьмі, зразумела, што шмат хто хоча вяртацца да будынку БТ. Зразумела, што работнікі не будуць спыняць перамовы з кіраўніцтвам. Вядома, што ў панядзелак будзе размова 9 з раніцы. Што цікава, што ўчора таксама забылася вам распавесці, што ўсё ж большая частка работнікаў, якія ўчора прыйшлі паразмаўляць з кіраўніцтвам, і не толькі, гэта збольшага тэхнічныя работнікі, гэта аператары, гэта сісадміны, журналістаў і тэлевядоўцаў там было пакуль што мала. Ну, таксама спасылаліся на тое, што, магчыма, гэта выходныя, і яшчэ больш людзей прыйдзе ў панядзелак о 9 раніцы. І таксама шмат хто з работнікаў, выходзячы, прызнаваўся, казаў, што збіраецца баставаць рэальна, калі не будзе выкананая вось пакуль што адна умова, якая была прапанавана ў кіраўніцтву, гэта каб паказвалі праўдзівую інфармацыю з некалькіх бакоў, а не толькі з аднаго. Зразумела, дзякую, Дыяна. Мы будзем сачыць за тым, як развіваюцца падзеі таксама пад будынкамі галоўных тэлебачанняў, галоўных рупараў дзяржавы. І в панядзелак мы там будзем... 9 раніцы, вельмі цікава. Выходнага няма. Уже все прыйдуць, не толькі тэхнічныя работнікі, можа ўсё ж такі, як распавядала Дыяна, што на гэтай сустрэчы з спадарняй Качанавай і двумя спадарствамі Эйсмонт прысутныя былі толькі збольшага тэхнічныя работнікі, і будзем спадзявацца, што заўважаюць, што в краіне не все добра, таксама і вядоўцы, журналісты. Паглядзім спадарства ўжо заўтра о 9 раніцы. Тым часам вы ўсё дасылаеце да нас смс-паведамленне, а я заклікаю вас напісаць, ці вы сёння збіраецеся выходзіць і на які з мітынгаў, ці пойдзеце на мітынг пра дзяржаўную, ці ўсё ж такі на марш салідарнасці. Цікава будзе зрабіць такое наше міні-сацыялагічнае апытанне. Тым часам гледачы скардзяцца нам, чаму няма рэпартажаў з Мозара, бо там жанчыны проста малайцы. Ну, відаць, мы проста не маем у Мозары карэспандэнта, але, магчыма, нас атрымаецца кагосьці туды выслаць. Пишут нам из Сербии. Сербия with free Belarus. Живела свободная Белоруссия. Поздрав из Сербии, сестра и братья. Ну, хіба что можно зразумець гэта як живе свободная Беларусь. Прывітанне Сербии нашим братам и сестрам. Што ж, калі казаць пра замежную рэакцыю, таксама адны з самых галоўных выданняў ва Украіне, Еўрапейская Праўда і Украінская Праўда, супольна дамовіліся на адказ да падзеяў, што адбываецца ў нашай краіне, называць Александра Егоровича больш не прэзідэнтам Беларусі, а асобай, которая выконвае абавязкі прэзідэнта нашай краіны. Я бачыла падобнае паведамленне учора таксама на старонках расійскай новай газеты, так што пэўная хваля пайшла, і пакуль Сева разбіраецца з нашымі
вялікай колькасцю правадоў, Прошу якімі прабачэння, мы гаспадарства. акутаны. Мы будзем працягваць нашу трансляцыю. З'яўляюцца паведамленні наконт таго, што сёння на прадзяржаўным мітынгу мае з'явіцца сам Александр Лукашенко. Вельмі цікава, як яго спрымуць людзі і колькі наогул будзе там людзей. Гэта, канечне, кліше, але вельмі згадваецца апошні мітынг дарагого таварыша Чаўшэску, который таксама сабе сабраў здаравенны мітынг у падтрымання, который скончыўся для яго даволі журботна. А ўласна, што ж да прадзяржаўнай, зноў жа, прадзяржаўны гэта мітынг за Беларусі, абарону свайго голасу. Але арганізуе яго дзяржава, Так. таму хіба можам казаць, што ён прадзяржаўны. Станіслав Вашкевіч на плошчы Незалежнасці чакае злучэння з намі, зараз з ім паразмаўляем. Станіслав, скажы, што там адбываецца, ці хтосьці ўжо збіраецца на плошчы, што ты бачыш? Мы бачым, што са Станіславам мы яшчэ злучаемся, але з'явіліся паведамленні такія, што людзям, бюджэтнікам, які едуць на мітынг у падтрымку Лукашэнкі, раздаюць такія цішоткі, на якіх напісана «Мы адзіныя». Цікава, з кім жа адзін Лукашенко, калі нават БТ пачынае забастоўку. Вось такі каментар у тэлеграм-канале можна прачытаць. Мы спрабуем, 9 раніцы, заўтра паглядзім, ці пачуць. Вось нам Стась распавядзе, што адбываецца на гэтым Тым часам мы мітынгу. ведаем, што ўся плошча Незалежнасці ачэпленая, прайсці туды амаль немагчыма, там стаяць трактары і нейкая сельгастэхніка. Можа, гэта будзе нейкі такі своеасаблівы парад, паказ дасягненняў. Сёння на Белці я бачыла навіну, што адну з топавых навінаў, што ў Беларусі сабралі ўжо 80% хлеба. Хлеб, канешне, важна і добра, бо есці трэба. Тым не менш, зараз у краіне праходзяць рэчы нашмат важнейшае. У кім, але ў нашых аграрыях ніколі мы не сумняваліся. Не, ці это будзе рэкордны ўраджай, але ўпэўнены, што хлеба ўсім хопіць. Паведамляюць, што аўтобус нумар 100 сталічны не спыняецца ўжо на плошчы Незалежнасці. Калегі з выдання «Наша Нева» мяркуюць, што выпадковых людзей там не будзе. Затое ёсць і сапраўды паведамляюць, што не можам звязацца мы са Станіславам Івашкевічам. Ось, тым часам на плошчы Незалежнасці прыбук лімузін з картэжа Лукашэнкі, а да дому ўраду ў Менску сцягваюць АМАП. І каля чырвонага касцёла на плошчы Незалежнасці паставілі шмат біятуалетаў, што цікава, клапоціцца пра тых людзей, якія прыйдуць. А торговы цэнтр сталіца зачынены, а на плошчы Незалежнасці не пускаюць людзей з бела-чырвона-белымі сцягамі. Біятуалеты — это вельмі добра, калі будзе вялікая маса людзей, я ўпэўнены, што спатрэбіцца, лепш з імі, чым без іх. Мы распавядалі пра замежнае падтрыманне і маем, спадарства, меркавання беларускага амбасадара нашага ў Славаччыне. Просто давайте паслухаем яго. Меня зовут Игорь Александрович Лещеня. Я обращаюсь к вам не только как посол Беларуси в Словакии. Я обращаюсь к вам в качестве старейшего по опыту работы послом руководителя белорусского загранучреждения и единственного на данный момент сотрудника белорусского МИДа, который успел поработать в Министерстве иностранных дел Советского Союза и в советском посольстве за рубежом. Как и все белорусы, я шокирован историями о пытках и избиениях моих сограждан. На сайте Тутбай фотографии месива из кровоподтеков и синяков мы опознали одноклассника моей дочери, который точно никогда не был смутьяном. К сожалению, для этого были предпосылки. 15 лет назад у нас была открыта линия Сталина. И дело здесь не только в памяти о подвиге советского народа. Не менее важной причиной было имя Сталина. Затем у нас появился министр внутренних дел, которому форма офицера НКВД напоминала не о мясорубке 1937 года и ГУЛАГе, а о Дне Победы. И вот теперь сотни моих соотечественников
на себе почувствовали, что ряд сотрудников правоохранительных органов в полной мере восстановили традиции НКВД в толерантной европейской Белоруссии 21 века. Министерство иностранных дел, сотрудники которого защищают интересы страны за рубежом, часто приравнивают к силовым ведомствам. Силовики пытаются предотвратить вмешательство во внутренние дела страны извне. Но я точно знаю, что ключевыми составляющими сильного, сплоченного, не подверженного влиянием извне государства являются уважение воли народа, его языка, истории и культуры. В Словакии я представляю Беларусь и ее народ, который, согласно Конституции, является единственным источником власти в стране. Я солидарен с теми, кто выходил на улицы городов с мирными шествиями, чтобы их голос был услышан. Как уроженец города Жодина, я с вами, рабочие БелАЗа и кузнечного завода тяжелых штамповок. Я искренне надеюсь, что будущее моей Беларуси будет основано на учете мнений всех слоев общества и представителей различных политических партий. Белорусы выстрадали это. Гэта быў першы з беларускіх дыпламатаў, які падтрымаў пратэсты, і ягоны выступ Ігара Ляшчэні шырокім рэхам прайшоў па сацыяльных сетках. Магчыма і так, але тым не менш ён падкрэсліў, што адзінай крыніцай улады ў Беларусі з'яўляецца народ, таму тут можна казаць усё ж такі пра падтрыманне людзей. Ён сказаў таксама пра тое, што беларусы выпакутавалі гэтае права. Сам Ігар Ляшчэня з 2016 года з'яўляецца амбасадарам у Словаччыне, а ў 2002-2006 годах займаў пасаду памочніка прэзідэнта Беларусі. Трэба зазначыць, што раней акцыі пратэсту падтрымаў Павел Латушка, зараз кіраўнік Купалаўскага тэатру ў Менску, а раней міністр культуры Беларусі і былы амбасадар Беларусі у Францыі. А таксама Валер Кавалеўскі, гэта былы супрацоўнік амбасады Беларусі ў Вашынгтоне, наш часты каментатар, заклікаў сваіх былых ужо калегаў не баяцца і выказваць падтрымку пратэстоўцам. Я тут бачу такі момант, што акрамя гаспадара Валеры, але тыя, хто все яшчэ в абойме, так, вертыкальшчыкі, але тыя, хто в так званым кадравым рэзерве, власна, калі выказваюцца, то выказваецца супраць гвалту, што безумоўна вельмі слушна, але штосьці не чуваць нічога пра масавыя фальсіфікацыі на выбарах, пра гэтыя 80%, которые афіцыйна ўжо пацвердзіў ЦВК. Паглядзім, ці ўсё ж такі хтосьці асмерыцца, магчыма, пасля гэтага мітынгу. Але ведаеш, важна нават пачатак гэтага руху. Далучылася, дарэчы, да гэтых, не ведаю, руху супраціву і амбасада Швецыі, беларуская амбасада ў Швецыі, дзе з'явілася зараз два сцягі, вісіць чырвона-зялёны, а побач бел-чырвона-белы. Вось такі фотафа. Добра, спадарства. Кажуть мне, что Станислав Вашкевич, который сошить за митингом на площади Незалежности, все ж нами на сувязі. Станислав, привітання. Розповіді нам, коляска, що ж там відбувається? Колькі народу прийшло? Вітаю. На гэты момант по площади ходит приблизно каля некалькіх десяткаў людей. Люди сталага веку, якія сидять збольшага на лавках, а зараз але яны подтягиваются. Все больше десяткаў людей подтягиваются з розных концов. Вельмі шмат супрацоўнікаў у цывільным. У адным з іх я прызнаў аднаго з тых, каго бачыў на Акрэсціна. Значит, подъезды перакрытыя, людей пропускают, праз вельмі вузкія промежкі в турнікетах. І на площади стоит шмат
тэхнікі. Гэта мазы, нейкія бульдозеры, такія трактары, хутчэй такого дэкаратыўнага типу. То бок чакаецца нейкі парад? Сельхозтехнікі? Да, люди працягваюць пацягвацца, як я уже казаў, зараз прямо в этой хвилине их становится залазно больше, уже некалькі сотен. Это больше люди стало веку. Тут налезет биотуалетов, стоит вода для людей. Ну и некие люди зараз навешивают вот на воды червоно-зеленые стиги. Короче, это зараз ситуация такой вельми першасной падрыхтоўкі. Яшчэ людей вельмі мало. Тым часам тэлеграм-каналы паведамляюць, што магчыма гэты мітынг не пачнецца своечасова, бо ўсіх людзей з рэгіёнаў проста не паспеюць давесці да месца. І магчыма гэта таксама пацвярджае тое, чаму так пакуль людзей мала на плошчы Незалежнасці. У колькі б ты ацаніў колькасць людзей? Калегі кажуць, што ўжо стаіць некалькі аўтобусаў з рэгіянальнымі нумарамі у районе площади Динамо, в районе стадиона Динамо. Зараз тут людей я б оценил на человек 200, які размеркованные вельми широко по всей площади, прохаживаются парами по одним и чекают спочатку. Зразумела. Станислав Вашкевич просто был с нами на телефонной сувязі з площадью Незалежности, где уже 200 человек набралось на падтрыманне Александра Лукашенко. Вось мне стрывожила, что Станислав познал сярод особо цивильных пару людей, которые прославились на всю Украину своей працей на Акрэсціна. Тым часам людзі, якія ехалі па трасе з Берасця на Менск, заўважылі вось калону аўтобусаў, якая відавочна сёння мае адзін накірунак. Але таксама напісалі, што гэтыя аўтобусы не ехалі, а проста стаялі. І так як паспелі падлічыць людзі, якія даслалі гэтыя паведамленні, хутчэй за ўсё на 12-ю гадзіну з Берасця даехаць ім будзе нерэальна. Тым часам о 14-й гадзіне ў Менску пачнецца у тым самым месцы альтэрнатыўнае мерапрыемства. Гэта агульнаграмадзянскі марш салідарнасці. Цікава, ці дазволяць людзям наогул зайсці? Я думаю, што ўжо позна трохі дазваляць ці не дазваляць. Паведамляюць вось калегі, што на плошчы Незалежнасці спадарства, хто яшчэ хоча паспець, мае 10 хвілін, але хоча зусім мітынг спозніцца, прапускаюць кожнага, толькі спраўджваюць торбы ды заплечнікі, так разумею, шукаюць нейкую нацыянальную сімволіку, але пускаюць пакуль што ўсіх. Паведамляюць таксама чытачы нашай Нівы, што, маўляў, усіх міліцыянераў нашай сталіцы абавязалі з'явіцца на мітынгу падтрымання Александра Егоровича апранутымі, цытата, апранутымі у цывільнае. Цывільнае. Дакладна так. Што тут яшчэ адбываецца, зараз паглядзім. Ты все збольшага тое ж самае, едуць пустыя аўтобусы, паўпустыя аўтобусы з Магілёва, паказваюць чытачы, што пуставата у аўтобусах, которые едуць на гэты мітынг, ну але транспорту шмат, хтосьці все-таки прыедзе. Мы спадарства распавядалі пра спробу спадарні Качановай і супругаў Эйцмант суцішыць настроі працаўнікоў Белтэлерадыёкампаніі. І давайте просто паглядзім, як гэта спроба, і паслухаем, так, як што гэта спроба. казалі супрацоўнікам БТ, прадстаўнікі І што пачулі ў адказ. Уладаў, і што пачулі адказ. Для чего мы здесь собрались? Потому что прошла информация и между начальниками отделов, что мы 17 числа в понедельник будем собираться и решать вопрос, потому что у меня люди в отделе, вот те, кто эту девочку затаскивали, то есть это частный случай, те, кто видели, появился интернет, видели видео, да, мы выдаем в эфир однобокую информацию. И поэтому люди, профессионалы, которых сложно было найти, они говорят, мы лучше рискнем своими работами, кредитами, чем будем выдавать информацию одному. Вот как совместить профессионализм и совесть? Вот главный вопрос, почему мы здесь собрались. Чтобы в понедельник мы вышли все на работу, вот это должен быть для нас ответ. То есть, либо мы делаем обзоры с двух сторон, да, потому что
Нас Ребята, нас не видят просто. послушайте, ребята, скажите, ну давайте, хорошо, все. Вот сейчас вы видели, после этого все ушли, с улиц ушли, люди ушли. Стоят повсюду. Никто никого не задерживает, вы же видите. Никто никого не задерживает. Днем. Не хватало На еще. мирные акции вдруг не задерживают. Послушайте, а вот про мирные акции я вам могу сказать, что мирные акции это до поры до времени. Пока не появляется тот, кто сделает так, что они перестанут быть мирными. И завтра это будет уже другая история. Ну, это Поверьте, если бы это ДКБ. будет именно так. Откуда вы знаете, что появится? А вдруг не появится? Ну, такой же вариант. Откуда у вас такая уверенность? Но вы посмотрите, вы же говорите о том, что 3 месяца жилье съемное себе ищут, чтобы их не убили. 3 месяца. Еще выборами не пошло. Детские коляски краской обливают. А вы не знаете, а мы знаем. 3 месяца. Звонят домофон. Говорят, что будет насиловать. 3 месяца. Потому что нас шатают. Те, кто... Меня никто почему-то не 2 дня вы были без интернета. Мы когда включили, нам Просто разбирательные участки никак не освещали. Сперства там ось я заўважу на відэо быў бачны вядомы журналіст дзяржаўны Андрей Кривошеев, дзе яна відаць не ведала не толькі тэхнічныя працаўнікі. На жаль, ніяк ён не рэагаваў. Ён вельмі актыўна ў сацыяльных сетках агітуе, маўляў, ідзе гвалт, ідуць нацысты на бедных амапаўцаў. Але вось закрыў каментары, на жаль, нельга з ім паразмаўляць. І вось тут таксама стаяў неяк так сабе перакананы словамі спадара Эйсмонта, мужа прэс-сакратара Александра Лукашенка Наталія Эйсмонт, што, маўляў, краіну хістаюць. Мне таксама спадабаліся словы тлумачэнне Спарыні Качанавай, што чаму затрымліваюць людзей на мірных акцыях? Таму што яны мірныя да пары да времени. Ну, гэта новае слово у юрыдычнай практыцы, мне падаецца. Добра, што цяпер не затрымліваюць. Сапраўды дажылі. Тым не менш, сцягваюць сілы АМАПа і вся плошча незалежнасці ачэпленая, можна зайсці туды толькі праз турнікеты. Я пачытаю крыху зараз вашыя паведамленні. Вось адзін з нашых гледачоў пытае нас: што скажаце о Калеснікавай? Адветьце. І вось такіх паведамленняў мы прыйшлі даволі шмат. Я думаю, што мы падрыхтуемся і на наступны выхад у эфір штосьці скажам і пра Калеснікавай. Ці гэта пытанне пра наша меркаванне. Я асабіста захапляюся спадарняй Марыяй Калеснікавай, што яна абсолютна не прафесійны палітык, а знайшла в сабе сілы прайсці гэта, што штабы не паддалася. І паддалася, што дальше адзіна, хто засталася ў Беларусі з 3 жанчын, лідарак аб'яднанага штабу. Штаб Віктора Бабарыкі быў разбіты, яна взяла все в свае рукі і мне фактычна працягвае далей працу і так, што ж да самога Віктора і Эдуарда Бабарыкі вось ужо 9-й дзень пайшоў, як адвакаты не могуць з ім звязацца, не могуць яго пабачыць, не ведаюць так насамрэч, што з ім адбываецца, а тлумачаць гэта все за КДБ, цытата, тэхнічнымі прычынамі. Цікава, якія ж гэта могуць быць тэхнічныя прычыны. А таксама вы пішаце нам, раскажыце пра Юру Стыльскага, гэта фронтмен групы «Дай дарогу», якога учора ў Берасці затрымалі о 23-й гадзіне каля дома. Паведамляем, Юра вядомы сваёй грамадзянскай пазіцыі, не раз выступаў у падтрымку. Вось, ну і бачым, што гэта чарговы музыка, які патрапіў у гэтую мясарубку. Дзіўна, што затрыманы быў вось цяпер, калі ўсё нібыта супакоілася. Але тым не менш, кропкавыя затрыманні яны таксама былі і учора. Яны былі, магчыма, не такія масавыя і не такія жорсткія, як першыя дні, але ўсё ж такі яны ёсць і паведамляюць на тэлеграм-канале: будьце асцярожныя, што расходзяцца па раёну Ціхарыкі. Па раёну, не ведаю, там было написано, што выйшлі з 32-14, не ведаю, што яны мелі на ўвазе, гэта
автобус ці што 32-14. Ну, добра, ребята пакуль... из 32-14 выходят спортивные гоповатые пацанчиками, у всех разный прикид, общая черта спортивный, короткая стрижка, расходятся группами по 5-6 человек по району, будьте бдительны. Не ведаем, якому району, ну, пакуль што відавочна, што пакуль што відавочна, што праваахоўнікі і самыя ўлады, ім падаецца, што яны яшчэ могуць утрымаць сітуацыю пад сваім кантролем. Дарэчы, сёння вельмі цікава чакае, калі сапраўды Александр Лукашенко з'явіцца на гэтым мітынгу, гэта ўжо цікавы досвед для яго можа быць. А заўтра ён сустракаецца спадарства з рабочымі Менскага заводу колава-трактарных цягачэй, дзе дырэктар заводу выступаў і сам, хоць і прызнаўся, што галасаваў за Александра Лукашенка, маўляў, такое ягонае меркаванне. Але тым не менш ён прызнаў гэтыя выбары несапраўднымі, таму там не так, ён прызнаў, што Александр Лукашенко прайграў гэтыя выбары. Таму з'явілася інтрыга, ці Александр Лукашенко паедзе заўтра і сустрэнецца, ну бо калі паедзе, напэўна, мусіць сустрэцца з дырэктарам гэтага прадпрыемства. Найлепей з працоўнымі. Паводле Александра Лукашенка там ж 20 чалавек бастуе толькі, так што, я думаю, таксама можа быць цікавы досвед. Ну, а таксама ўсе тыя, хто бастуюць, павінны проста страціць працу паводле кіраўніка краіны. Я думаю, што гэта вельмі рызыкоўнае сцверджанне, бо калі сапраўды палічыць усіх, хто бастуе, тым больш, што на заўтра абяцаюць яшчэ большы маштаб забастовак у розных заводах, рынках і розных... Добра, спадарства, вы нам пішаце пра ціхароў, мне вось калегі паведамляю пра ціхароў, пра людзей, як там было, пацанчыкаў своеасаблівага выгляду. Так. Нашы калегі не ведаюць, што там было 32-14, але прынамсі на плошчы Незалежнасці нашы калегі такіх пабачылі. Давайте паглядзім, як яны выглядаюць і што яны там робяць на плошчы Незалежнасці. А можно поинтересоваться, кто люди эти? Можно узнать? А? С какой целью интересуетесь? Ну, журналист, интересно, кто эти люди? Это люди, которые будут принимать участие в акции сейчас в 12? Чего вопрос здравствуйте? А? Чего вопрос здравствуйте? Вопрос хочу узнать, кто эти люди. Зачем, для чего? Ну, интересно, они будут принимать в акции сегодня участие? В акции не будут принимать участие. Они будут охранять акцию? Все вопросы потом зададите. Кому? Мне. А вы кто? А вы кто? Журналист, здесь все написано. Хорошо, потом зададите все вопросы. Як мы бачым, найлепей яны бы хацелі, каб усе пытанні былі пазней, а тым часам паступіла каманда прэсу не пускаць. І тут гаворка ідзе пра плошчу Незалежнасці. І яшчэ адна інфармацыя з плошчы Незалежнасці пра тое, што працаўнікоў гандлёвага цэнтру сталіцы зганяюць прымусова на гэты мітынг, які зараз мае там адбыцца, і абавязковы збор аб 11:45. Цікава, якім чынам яны могуць сагнаць людзей, якія зусім не працуюць на дзяржаўных структурах, і якім чынам яны на іх могуць паўплываць. Тым часам на плошчы Незалежнасці знаходзіцца наша калега Кацярына Андрэева. Кацярына, прывітанне. Што ты зараз бачыш вакол сябе і колькі людзей сабралася на плошчы? Вітаю гледачоў Белсату. Мы знаходзімся ў Менску ля плошчы Незалежнасці, дзе сёння о 12 гадзіне мусіў распачацца мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, арганізаваны праўладнай дзяржаўным аб'яднаннем «Белая Русь». Аднак о 12 гадзіне, мяркуючы па ўсім, гэтае мерапрыемства не распачнецца, бо людзі не паспяваюць яшчэ туды дабрацца. Я нагадаю, што звозяць людзей з усіх рэгіёнаў. Гэта працаўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў, так званыя бюджэтнікі,
Проста цяпер, стоячы тут ля чыгуначнага вакзалу, мы убачылі вялікую групу людзей, якая рушыла з цягніка, які прыехаў з Берасця ў бок плошчы Незалежнасці. Тым часам усе падыходы да плошчы Незалежнасці перакрытыя, там дзяжурыць міліцыя, кажуць, што грамадзянаў туды прапускаюць, але пасля асабістага дагляду рэчай. Пад'езды таксама перакрытыя, рух абмежаваны на дадзены момант на гэтым участку праспекта. Паведамляецца таксама, што на плошчу прыбыў уласна Александр Лукашенко. Пакуль невядома, які у яго план, ці будзе ён звяртацца да прысутных. Колькасць людзей, якія будуць удзельнічаць у гэтым праўладным мітынгу, таксама не паведамляецца. Мяркуючы па ўсім, гэтыя людзі прыехалі не зусім па ўласным жаданні ў гэтую нядзелю. Усе, з кім мы спрабавалі пагаварыць, тлумачылі нам, што не могуць камунікаваць з журналістамі, што яны не зусім падтрымліваюць падзеі, якія адбываліся апошнімі днямі ў Беларусі, мяркуючы па іх словам, яны нават асуджаюць той гвалт, які быў прыменены з боку сілавікоў, але далей тлумачыць, чаму яны тут з'явіліся, які ў іх план і наогул гутарыць адмовіліся. Гэта была вельмі такая кароткая размова. Таксама варта дадаць, што ў шэрагу тэлеграм-каналаў з'явіўся заклік да грамадзянаў прыходзіць на арганізаваны ўладамі мітынг і выказваць сваю пазіцыю адрозную ад пазіцыі ўладаў. Гэта значыць патрабаваць сумленнага падліку галасоў, правядзення новых выбараў і сыходу Александра Лукашэнкі ў адстаўку. Мы будзем назіраць за падзеямі, якія будуць развівацца на плошчы Незалежнасці, паспрабуем абавязкова патрапіць туды і паказаць вам, што адбываецца на мітынгу за Александра Лукашэнку. Хаця ўжо перыяд агітацыі скончыўся, як бачыце, ён палічыў патрэбным гэтае мерапрыемства сёння правесці. Сапраўды, Катя добра заўважыла, што агітацыя перадвыбарчая скончылася, але, магчыма, Александр Григорьевич хоча дагнаць тое, што страціў, бо ён-то не праводзіў сустрэчу з выбарнікамі, ну то хоць постфактум сустрэнецца, хаця б, напэўна, з тымі, хто хутчэй за ўсё за яго галасаваў. Але таксама невядома. Невядома, конечно. Першы гаспадарства пікет з удзелам экс-ужо кандыдата, пакуль што яшчэ не экс-прэзідэнта Александра Лукашенка з ягоным электаратам. Таксама, што да страйку супрацоўнікаў БТ, штаб Светлана Ціхановская адрэагаваў на іхны пратэст. Яны просто зачытаюць цытаты, што яны вітаюць страйк супрацоўнікаў Белтэлерадыёкампаніі, яны салідарныя, штаб Светланы Ціхановскай, салідарныя з патрабаваннямі народу. І далей зацытую. Мы заўсёды верылі, што сярод чыноўнікаў ды работнікаў дзяржаўных медыяў ёсць сумленныя і прыстойныя людзі. Мы бачым, што ў іх, як і ў многіх іншых, цяпер праходзіць страх перад сістэмай, і яны гатовы гаварыць тое, што сапраўды думаюць пра сітуацыю ў краіне. Штаб Светланы Ціхановскай дзякуе ўсім журналістам з дзяржаўных медыяў, якія выйшлі і не забаяліся сказаць праўду. Штаб таксама дзякуе супрацоўнікам Белтэлерадыёкампаніі, которые гатовыя далучыцца да страйку. У меня тут такая рефлексія, што грэшнік, які раскаяўся, цяпер лепшы за тога чалавека, які ўвесь час не грашыў. Але і так добра, што прынамсі зараз працаўнікі выказваюць сажаленне. Лепш позна, чым ніколі. Я магу зразумець, нават калі ты трымаешся пазіцыі того, што паказвалі па БТ апошнімі тыднямі, то мы чулі на адной з гэтых кароткіх відэо размову з гаспадарняй Качанавай і супругамі Эйсмонт. Задавалі справядлівае пытанне, што ж з вагнераўцамі? Чаму збіваюць мірных грамадзянаў, а 32 баевікі, которые там ледзь не рэвалюцыю у нас рыхтавалі, взялі і паехалі в Расію? Дакладна так. А я перайду да вашых паведамленняў, і нам піша Еўген. Паважаны Белсат, калі ласка, разглядзіце маю прапанову аб выдзяленні эфірнага часу з зваротам да міліцыі АМАПу, арміі, чыноўнікаў і нераўнадушных да лёсу Рэспублікі Беларусь. Прапаную паказваць гэты зварот кожны час як рэкламу, пакуль чэсна не будзе падлічаны кожны голас. Гэта юрыдычна стасоўны зварот, прыдумайце самі, піша нам грамадзянін Беларусі.
Ну, не ведаеце, мы маем права звароту. Напэўна, мы маем права інфармаваць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Гэта наша галоўная задача. А падобна пералік галасоў у пэўным сэнсе зараз ідзе ў Тэлеграме, дзе створаны адмысловы канал. Ну, па-перше, Тэлеграм стварыў аккаунт в Беларусі, сама кампанія Тэлеграм. Так. І там ідзе галасаванне, якое было зроблена на просьбу штаба Святланы Ціхановскай. І людзі, якія аддавалі за яе галасы, могуць рабіць паўторнае галасаванне ў Чаму? Все могуць аддаць. Все могуць аддаць. Все могуць аддаць, дакладна. Все, у каго беларуская сім-карта, у каго усталяваны Тэлеграм, могуць аддаць свае галасы. На момант, як ехаў на працу, скажу табе... Было больш за мільён, 1,2 мільёна, здаецца. Так, але калі пра вынікі, то, ну, гэта, конечно, смешна, але ўсё яшчэ у кандыдата у гэтым галасаванні, кандыдата Александра Григорьевича, ўсё яшчэ 3% сярод тых, хто прагаласаваў. Тым часам сёння падзея, якую мы не можам абмінуць у нашым жывым эфіры, гэта развітанне з другой ахвярай мірных пратэстаў на Беларусі. Гэта 25-гадовы Александр Віхор Гамельчук, які ехаў на сустрэчу са сваёй дзяўчынай, якога згрэблі ОМОН, моцна збілі, не аказвалі медычную дапамогу, у хлопца былі праблемы з сэрцам. Ён памёр. Сёння Гомель развітваецца з ім, і зараз на месцы развітання знаходзіцца наш карэспандэнт Евген Меркіс. Евген. Вітаю вас, калегі. Што адбываецца на месцы развітання? Распавядзі нам, калі ласка. Я зараз знаходжуся у Касцюкоўцы, што пад самім Гомелем. Тут зараз адбываецца цырымонія развітання з Александром Віхором, который трагічна загінуў, быў затрыманы 9 жніўня яшчэ на акцыі. Зараз на цырымоніі развітання каля пад'езда яго дома сабралася прыкладна 250 чалавек, людзі нясуць кветкі, цела нябожчыка ўжо вынеслі, і зараз ягоныя сваякі расказваюць нейкія апошнія словы. Далей, наколькі я разумею, цела нябожчыка панясуць у прылеглую тут царкву, дзе цырымонія развітання будзе працягвацца. Сваякі памерлага папрасілі ўсіх па магчымасці адмовіцца ад палітычных нейкіх лозунгаў, плакатаў. У натоўпе бачна, прынамсі, некалькі до чырвона-белых сцягоў, людзі нясуць, працягваюць несці кветкі. У колькі б ты ацаніў колькасць тых, хто прыйшоў развітацца з загінулым, і ці сапраўды ўдалося устрымацца ад палітычных лозунгаў? На дадзены момант прыкладна 250 чалавек сабралася, людзі працягваюць падыходзіць. В прынцыпе, людзі збольшага прыслухаліся да просьбы сям'і нябожчыка, і сапраўды нейкіх палітычных лозунгаў, плакатаў на дадзены момант не назіраецца. Цырымонія праходзіць вельмі жалобна і ціха. Ці ты бачыш нейкую актыўнасць праваахоўнікаў побач з развітаннем? Праваахоўнікаў не бачна, але тут дзяжураць прадстаўнікі хуткай медыцынскай дапамогі. Магчыма, у натоўпе ёсць нейкія ціхары альбо супрацоўнікі ў штатскім, але на дадзены момант пакуль што іх актыўнасці не назіраецца. Евген, ці атрымалася у цябе, быць можа, паразмаўляць са сваякамі Александра Віхора? На дадзены момант яшчэ не. Яны вось толькі выйшлі адпаведна з целам свайго камусьці сына, камусьці пляменніка, камусьці ўнука з пад'езда свайго дома. Я думаю, мы ў бліжэйшы час здолеем з імі запісаць інтэрв'ю для гледачоў нашага канала. Евген, мы, конечно же, будем чакаць. Вось я якраз зараз могу вам перадаць. Людзі праводзяць плясканнем у далоні, нябожчыка панеслі ў царкву. Паслухайце. Так, мы зараз чуем плясканне ў далоні, каб аддаць гонар загінуламу у часе мірных пратэстаў у Беларусі. Падкажы, калі ласка, інфармацыю для нашых гледачоў, дзе будзе пахаваны Александр Віхор. Быць можа, хтосьці з нашых гледачоў захоча прыйсці потым і скласці проста кветкі на магілу. На дадзены момант такой інфармацыі ў мяне яшчэ няма, але ў бліжэйшы час я яе
планую здабыць, і я думаю, мы праз тэлеканал здолеем данесці гэту інфармацыю да нашых гледачоў. Дзякуй вялікі, Яўген. Гэта быў Яўген Меркіс з развітання з другім загінулым другім афіцыйна толькі вядомым загінулым, бо гаспадарства дагэтуль не знойдзеныя все тыя, хто былі затрыманыя, тыя, хто пацярпелі падчас разгону, спробу разгону пратэсту, ды проста мінакі таксама траплялі пад палкі сілавікоў. Вядома, што падчас некалькіх дзён пратэстаў былі затрыманыя афіцыйна каля 7000 чалавек. Дагэтуль, на жаль, частка з іх все меншая і меншая з кожным днём, на шчасце, але все яшчэ частка з іх невядомая, дзе знаходзіцца. Сваякі шукаюць, адвакаты дапамагаюць чым могуць, але пакуль лёс яшчэ не ўсіх вядомы. Ну, спадзяемся, што ўсё хутчэй і хутчэй гэтыя людзі выйдуць на свабоду, а мы і грамадзяне Беларусі, журналісты хацелі бы даведацца, якая рэальная колькасць людзей, якія загінулі падчас мірных мерапрыемстваў. Вельмі спадзяюся, што это 2 чалавека, што ўсё ж такі не вырасце. На жаль, сведчанні лекараў хутчэй не пакідаюць такой надзеі, бо шмат хто з іх казаў, але неафіцыйна мы не маем пацверджання, таму не будзем прыводзіць гэты факт, але казалі пра тое, што такіх выпадкаў было нашмат болей. Тым часам прачытаю вам меркаванне палітычнага аглядальніка радыё «Свабода» Сергея Навумчыка, які піша пра тое, што мітынг падтрымкі Александра Лукашэнкі можа мець адваротны эфект. Сапраўды, як кажуць па Фройду, Лукашенка таму наракае на 90-е, што сам у іх застаўся ў часе вясны 96-го года, калі да 50 000 чалавек выходзілі супраць інтэграцыі, адміністрацыя арганізоўвала мітынгі ў падтрымку. Хай у разы меншыя, чым у апазіцыі, але разрэкламаваныя дзяржаўнай прэсай. Яны стваралі ілюзію народнай падтрымкі. Цяпер, калі рабочыя ў Віцебску ды ўжодзіне кажуць, што тэлебачанню не вераць, а чытаюць тэлеграм-каналы, такое не спрацоўвае. Ужо вядомае пра то, як фармаваліся ў райцэнтрах спісы ўдзельнікаў. Тут нават не трэба тэлеграму, сарафаннае радыё выдатна працуе. І пра калёны аўтобусаў, і пра чыгуначныя эшалоны, якія везуць людзей у сталіцу. Усё гэта ў людзей выклікае ў лепшым выпадку смех. Так піша Сергей Навумчык з радыё «Свабода» датычна сённяшняга праўладнага мітынгу на плошчы Незалежнасці. Застаючыся ў гэтай тэме, давайте спадарства звяжемся з нашим Алісем Карніенка, который сочыць за тым, што ж там адбываецца на плошчы Незалежнасці. Ці ўдаецца сабраць мітынг? Алесю, распавядзі, што адбываецца? Ці сабраліся людзі на падтрыманне Александра Григорьевича Лукашенко? Добрый день. Привитание. Добрый день глядачам, слухачам. Стою просто на площади Незалежности, трошки в бок отошел, как мне на мою белорусскую мову не зареагировали, не забрали одразу. Еще хочется поглядеть на это свято. Я тут был позавчора, так, коли сюда пришли рабочие МТЗ и іншие протестовцы, конечно, сегодня тут значно меньше людей. Все перегорожено, весь центр перекрыты, проехать амаль немагчыма, але все ж таки сейф-контроль пройшов неким судом. Вот стою, аккурат трапил на такой мини-митинг, в основном народ еще просто совкается малыми группами. Площадь, конечно, мало заполненная абсолютно. Луна, такие червоно-зеленые стеги, не в великой колькости, бачно, что их раздали, потому что они однотипные. Это не то, что приносят протестовцы, бело-червоно-белые стеги, сшитые 30-20 год тому, набытые недавно, сшитые самими и так далее. Конечно, але, трошки подрыхтованной публики, бачно, есть. Я вот трапил на таки разогрел с уделом зорок века старого боку. Это сестры Грузии, коли я не помыляюсь, да, и тут накачивают уже потихо. Распавядаюць про то, что бело-червоно-белый стяг — это стяг фашистов, полицаев. Все это я памятаю, что в 94-м году еще. Что еще они кажут? Да, что мы не ведаем истории, яны не ведают истории. Мы ведаем, вот под бело-червоно-белым стягом забивали партизан, кто-то прокричал про внешнее кіраванне, что, мовляв, вот нам треба наш местовый белорус Лукашенко, а не некое внешнее кіраванне. Якое внешнее кіраванне, не ведаю, кто
я не заўважыў в этой кампании сярод прэтэндэнтаў кагосьці не з Беларусі. Ну вот все, что можно пакуль коротко распавесці. Я спадзяюся, вы мяне чуеце. Алеся, мы цябе выдатна чуем. Мы цябе выдатна чуем. У Беларусі зараз 12 гадзіна, нават 12:15. Я так разумею, што афіцыйны мітынг яшчэ не распачаўся. Не, официально не. Это такие маленькие, как бы без микрофонов, и просто вот стали у кола и так разогревают один одного, але бачно, что есть трошки подрыхтование такой прокачанной публики со старыми советскими штампами. А хто яшчэ, кроме сестер Груздзевых? Агулам я ішоў, вот назіраў за імі, пакуль прабіраўся до гэтай плошчы, і калі я не памыляюся, я ішоў вот менавіта за удзельнікамі гэтага ўсяго свята, і мы як бы так не надо, без гонору як бы ішлі по Менску, прикрыліся масачкамі і стараліся ціхенька перамаўляцца, каб іх ніхто не пачуў, потому что, ну, напэўна, адчуваюць, што ўсё ж таки іх, можа і не 3%, але небагата. Вот вы аккурат потелефонавалі, калі я хацеў падысці ў Груздзевых запытаць, і ўсе 3% ўжо пад'ехалі, ці гэта пакуль 1,5%. Але не паспеў зрабіць гэта пытанне. Як мы бачым, у Алеся заўсёды выдатнае пачуццё гумару нават у такой сітуацыі. А ці ты бачыў цішоткі, якія, як мы бачылі ў тэлеграм-каналах, раздавалі «Мы адзіныя»? Так, з напісам «Мы адзіныя». І вельмі вымоўны напіс. Я думаю, што акурат у твою капілку недарэчных палітычных рэкламаў можна залічыць. Так. Ну что ж, я, может быть, тебя так, коли не заберусь, но еще готовы пораспавядаць. Алесю, распавядай, мы цябе чуем. Мы цябе чуем, ты з намі на сувязі. Тут уже амаль все, что я ведаю, я вам распавёл. Вот появился Георгиевский стяг. Именно, напэўна, вот это нос, так званый, такі сумнаведома прыйшоў, так, і бачыў далечыні там расійскі сцяг лунаў. Хацеў падысці, але не паспеў яшчэ. Бо я вот, ну, літаральна перад тым, як вы патэлефанавалі, за нейкіх 5-7 хвілін падышоў. А кажуць без вонкавага кіравання. Дзякую, Алесю. Алесь Карненко быў з намі на сувязі з Менску, заўважыў сцяг георгіўскі, расійскі, пры гэтым не хочуць вонкавага кіравання. Просто мы толькі што да гэтага мы размаўлялі з нашым Евгеном Меркісам з Гомля. І паведамляюць калегі, што мы можам паказаць вам, што адбываецца на Касцюкоўцы. Так, добра памятаю, з месца пахавання другого гаспадарства загінула падчас мірных пратэстаў. Давайте павернемся ў Гомель. Таксама. І вот людзі сабраліся выказаць павагу гэтаму чалавеку. 12 жніўня таксама на гэтым месцы прысутнічалі амбасадары краінаў еўразвязу, якія знаходзяцца тут у Менску. Гэта была вялікая дэлегацыя. Вот так вот выглядаў Александр Тарайкоўскі. Я нагадаю, што яму было 34 гады. Не было спачатку зразумела, чаму сям'і не паведамілі адразу пра тое, што чалавек загінуў, паколькі і МУС, і следчы камітэт адразу распаўсюдзіў інфармацыю пра тое, што гэты чалавек быў судзімы за партыкуле за нанясенне цяжкіх целесных пашкоджанняў, якія пацягнулі за сабой смерць. І блізкія ягоныя патлумачылі, што Александр сапраўды адседзеў у турме ўвесь тэрмін 7 гадоў. Адбылося гэта так, ягоны айчым збіў ягоную маці і, уступіўшыся за яе, Александр вот трапіў у турму. Некалькі, напэўна, ўжо пару сотняў чалавек знаходзіцца тут, на гэтым месцы. Людзі нясуць кветкі. Я калі пад'язджала на таксі, бачыла, што на некалькі кварталаў ад гэтага месца ўжо сюды ідуць людзі з кветкамі. І вот гэтыя ўваходы ў метро Пушкінскае, вот гэтае скрыжаванне, яно стала адной з кропкай акцыі. Шановне гаспадарства, мы выбачаемся за гэтую памылку ў эфіры, но, на жаль, яны таксама здараюцца. Мы вам паказалі зараз кадры з пахавання Александра Віхора, які загінуў 11 жніўня.
Гэта Гамельчук, 25-гадовы хлопец, якога затрымалі ўвечары 9 жніўня ў Гомлі, калі ён шоў на сустрэчу з дзяўчынаю. Разам з астатнімі Александра закінулі ў цесны і душны аўтазак. У хлопца былі праблемы з сэрцам, ён скардзіўся на кепскае самаадчуванне. На гэта мапуцы не звярталі ўвагу. У выніку, калі па хлопца прыехала хуткая дапамога, было ўжо запозна. Ён памёр 11 жніўня. Увесь гэты час сваякі не ведалі, дзе хлопец знаходзіцца, і вельмі доўгі час улады не выдавалі пасведчання о смерці, не казалі, якая прычына ягонай смерці. Так што Александр Віхор — гэта другая ахвяра мирных протестаў у Беларусі. Наша калега ў Гомлі распавядала пра Александра Тарайкоўскага, памылілася, за што мы просім прабачэння. Развітанне стараста з Петром Тарайкоўскім адбылося ўчора. У Менску, што ж да Менску, давайте перенесемся просто туды. Наши коллеги из настоящего времени ведуць просто эфир з плошчы Незалежнасці, дзе і працягваюць збіраць людзей на мітынг у падтрыманні Александра Лукашенко. 4, 5, 3, большая задержка. 9, 4, 8. Шесть, 3, 4, 2, 1, 33. Большая задержка. Подписчики телеграм-каналов... Господарство нечакана, коллеги, перескочили у студию, а не мог я без усмешки глядеть на гэты мітинг. Столькі сілаў патрацілі, бюджэтных сродкаў, дарэчы, на наши з вами падаткі назбіралі технікаў, аўтобусаў, коніка, рыцаря прыцягнулі, а народ ўсё не збіраецца. Ну, сёстры Груздзевы не заахвочваюць прыходзіць на гэты мітинг. Просто гэты стрым яскрава паказаў, наколькі моцны ў нас адміністрацыйны рэсурс, якім увесь час хвалілася ўлада, нягледзячы на ўсе сродкі, пакуль мітынг не распачаўся. Як мы бачым, ідзе затрымка, зараз 12:20, мітынг яшчэ не распачаўся, людзі не даехалі. Тым часам паведамляюць, што прыехаў цягнік таксама, і прыехаўшы людзі ідуць туды на плошчу. Вось, у Менска об 11:20 прыехаў цягнік з Віцебску, 7 вагонаў, які не значыўся ў раскладзе, але на ўсе 7 вагонаў прыехала, увага, 50 чалавек. Ну, выгодна ехалася, вельмі добра. Ну, у часе коронавірусу, я думаю, сацыяльная дыстанцыя была ідэальна соблюдзёна. Утрыманая. Так, господарства. Коллеги из МБХ-медыа таксама вядуць тэкставую трансляцыю, маўляў, што адбываецца на гэтым унікальным этой, магчыма, першай сустрэчы Александра Григорьевича з ягоным электаратам. Маўляў, невялікая група прыезджых, калі кажуць, сярэдніх гадоў, са сцягамі рознымі, і георгіўскімі, расійскімі, дзяржаўнымі, беларускімі, скандзіруюць яны «фашызм не пройдзе», «за Лукашенко». Людзей на праваладным мітынгу яшчэ на ацэнку калегаў з МБХ не шмат, некаторыя нават скандзіруюць «за бацьку», астатнія здымаюць гэта ўсё на відэа. І, спадарства, давайте, уласна, гэта і паглядзім. Альбо крышачку пачакаем. Ну, была спроба скандаваць «за Лукашенко». Відаць, што не на вельмі доўга хапіла моцаў пратэстоўцаў, удзельнікаў, дакладна, не пратэстоўцаў, толькі удзельнікаў гэтага мітынгу. Яны супраць чаго не пратэстуюць. Так, у іх все добра. А тым часам, спадарства, не марнуйма эфірную гадзіну, хвіліну, мы вяртаемся зноў у Менск. Коллеги з настоящего времени працягваюць змагацца і паказваць вам, што адбываецца на плошчы Незалежнасці. На хлеб, что темный народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду пришла.
Александр Тарайковский погиб 10 августа в Минске во время протеста в районе станции метро Пушкинская. Александру было 34 года, у него осталась жена и 3-летняя дочь. По заключению врачей, умер Александр Тарайковский от массивной кровопотери. Причина – открытая рана грудной клетки. Ранее в пресс-службе Министерства внутренних дел опубликовали свою версию. Якобы на улице Притыцкого около 23:00 Александр хотел бросить неустановленное взрывное устройство в сторону силовиков. Оно взорвалось в руке, от травм он и скончался. Но очевидцы рассказывают, что у мужчины в руке ничего не взрывалось. Как рассказывал журналистам его жена, мужчина пошел на митинг после прогулки с дочкой. Александр был возмущен тем, что на улице задерживают участников акций. Вчера тысячи людей пришли проститься с погибшим во время протестов Александром на место гибели неподалеку от станции. Бачым, што калегі з настоящага времени вельмі пільна сочаць за тым, што адбываецца ў Беларусі, за ўсімі падзеямі перадаюць сваім гледачам тое, што адбываецца ў нашай краіне. За гэта ім дзякуем. Спасибо, мы хутка зможам паказаць, што адбываецца, а спадарства мы да гэтага распавядалі таксама пра літаральна катаванні, которые адбываліся за сценамі беларускіх месцаў часовага ўтрымання. Вось праваабаронцы з праваабарончага цэнтра «Вясна» паведамляюць, што звярнуліся з заявай у Генеральную прокуратуру нашай краіны, у якой патрабуюць неадкладнага ўзбуджэння крымінальнай справы супраць сілавікоў, якія злоўжывалі сваімі паўнамоцтвамі пры разгоне мірных дэманстрацыяў. Таксама яны закликаюць Генеральную прокуратуру прыгледзецца, ці не тычыцца дзеяння некаторых сілавікоў артыкула 128 злачынства супраць бяспекі чалавецтва. Тым часам, як паведамляе тэлеграм-канал «Нехта» пра правакацыі, слухи и убросы, все мы ведаем, что сегодня состоится одно из решающих событий в истории современной Беларуси – исторический марш свободы. І пішуць яны таксама пра тое, што трэба вельмі быць асцярожнымі, што самая вялікая перашкода, якая сёння можа быць, гэта магчымая спроба сталкнуць лбамі согнаных бюджэтнікаў і чэсных людзей. Як гэтага пазбегнуць? Проста не падыходзьце дадому ўраду, будьце міралюбівымі, ігнаруйце ўсе спробы правакацый, калі бачыце п'яных, калі бачыце такіх хлопцаў ціхароўскага віду, проста на іх не рэагуйце, не падыходзьце і пажадана наогул не знаходзіцца ў раёне дома ўраду. І самае галоўнае, што яны пішуць, памятайце, што мы чэсныя і мірныя людзі, і мы выходзім за нашу свабоду. Што ж да працягласці гэтага мітынгу праўладнага, который все яшчэ не можа пачацца. Па інфармацыі крыніца выдання The Village Беларусь, назад бюджэтніка ўсіх, так разумею, не менш комфортных умовах, па 50 чалавек на цэлы цягнік павязуць, развязуць па іхных гарадах 10 пасля 17-й гадзіны, то бок мітынг мае быць даволі працяглы. Але пакуль што спадарства ён ужо мусіў як паўгадзіны як ісці, але пакуль што все сабрацца яны не могуць, не гледзячы на сесцёр груздзевых і нават цэлага рыцаря на коне і в латах, которые, так разумею, нейкім чынам агітуе за Александра Лукашенка. Тым часам часткі калонаў яшчэ даязджаюць у Менск, пішуць, што пад Бярэзіна едзем, так сказаць, за Беларусь. Бачна, што стаяць спыненыя аўтобусы на прыпынку, прыкладна 6 аўтобусаў каля Бярэзіна, і відаць, што іх пасажыры не вельмі спяшаюцца трапіць у кропку прызначэння. Вось. Калі цяжка было ацэніць лічбу удзельнікаў і мірных акцый, лічбу удзельнікаў мірных акцыяў, так, і або нават тых, хто адбіваўся ад сілавікоў, тых людзей, которые выходзілі супраць афіцыйных вынікаў, то вось калегі з расійскага ТАСС падлічылі даволі дакладна, колькі людзей ужо сабралося на плошчы Незалежнасці. Кажуць, прыкладна амаль дацягнулі да 400 чалавек. Спадарства, з намі наша цудоўная Кацярына Андрэева паведамляе, што на падыходзе да плошчы не пускаюць незалежных журналістаў, але прынамсі, так разумею, тэлефонную сувязь мы з Кацяй маем. Каця, распавядзі, калі ласка, што адбываецца на плошчы Незалежнасці проста цяпер, ці ўдаецца сабраць хоць трохі людзей у падтрыманне афіцыйнага лідара? Кацярына, мы на сувязі, гэта студыя.
Як мы бачым, не толькі не пускаюць незалежных журналістаў на плошчу, але і не пускаюць іх да тэлефону, але мы будзем спрабаваць звязацца з Кацярынай Андрэевай і надалей. Тым часам паводле агенцтва Белта Александр Лукашенко назваў сваю галоўную мэту. Дарэчы, гэта і не новасць. Я бы так сказала, абсалютна не навіна, адзіную мэту. И одиная мета такая, зацитую: «У меня иных целей в настоящий момент нет, как сохранить независимое стабильное государство». Так сказал учора Лукашенко на нараде у Центра стратегічнага кіравання Мінабароны краіны. Ну, я думаю, что сапраўды у яго ёсць шансы захаваць свою стабільнасць і незалежнасць у выпадку, калі бы сапраўды Александр Лукашенко паслухаўся беларусаў, якія кажуць яму проста сыходзь. Выдатная мэта як для Александра Егоровича. Магчыма, ён трохі больш падрабязна распавядзе, як он збіраецца этого дасягнуць на праўладным мітынгу, на якім усцяж наша Кацярына Андрэева. Спрабуем з ёй злучыцца. Катя, ці ты нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, што адбываецца на плошчы Незалежнасці, ці ўдаецца сабраць прыхільнікаў Александра Лукашенко? Так, цяпер я вас чую больш-менш добра, але сувязь тут насамрэч нестабільная. Ці атрымліваецца сабраць прыхільнікаў, сказаць насамрэч складана, таму што гэтыя людзі, якія ідуць на плошчу з цягнікоў, з транспарту, які іх падвез, яны не вельмі ахвотна камунікуюць з журналістамі, і нам не ўдаецца даведацца, ці яны па ўласнай волі, але некалькі чалавек нам такімі паўнамёкамі далі зразумець, што яны асуджаюць гвалт, які адбыўся ў апошнія дні з боку уладаў, але потым яны не захацелі ні назваць свае імя, ні дазволіць нам запісаць іхныя словы на камеру. Бачна, што людзі падыходзяць арганізавана, мы не бачым у іх ніякай сімволікі. Казалі, што ім нібыта выдавалі цішоткі і розную прадукцыю з надпісам «Мы адзіныя», але вось я цяпер тут не бачу гэтых рэчаў. Таксама не бачу і дзяржаўных сцягоў. Магчыма, на самой плошчы, калі мы туды патрапім, мы ўбачым. Цяпер мы знаходзімся на падыходзе да плошчы, бачым, што тут стаіць такі невялікі кардон міліцыянтаў, няма звычайная міліцыя, якая праводзіць выбарачны дагляд тых, хто ідзе ў бок плошчы, а побач з плошчай стаіць малады чалавек з плакатам, які, магчыма, з намі пагодзіцца пагаварыць, калі ёсць такая магчымасць. Давай паспрабуем. Давайте паспрабуем. День, телеканал Белсат. Можете, калі ласка, нам распавесці, чаму вы прыйшлі з плакатам, дзе ёсць фотаздымкі ахвяраў, фотаздымкі пацярпелых ад гвалту міліцэйскага, які адбываўся ў апошнія дні, і стаіць тут каля плошчы. Я бы прайшоў з гэтымі фотаздымкамі на плошчу, але сілавікі забаранілі мне туды прайсці. Я прыйшоў сюды, таму што я, як грамадзянін сваёй краіны і доктар, больш не магу цярпець тое, што адбываецца зараз у нашай краіне. Я не хачу бачыць забітых ды параненых людзей на нашых вуліцах, якія страдаюць ад прайзолу сілавікоў. Я хачу бачыць нашу краіну чыстай, светлай і без гвалту. Вы медык, так? Я медык, да. Меня зовут Виктор Алжацкий, я працую у РНПЦ «Дзіцячай хірургіі», доктар-анестезіолог, рэаніматолог. Дзякуй вялікі. Гэта быў невялікі каментар ад аднаго з людзей, якія стаяць ля плошчы Незалежнасці і не могуць патрапіць на яе, каб выказаць альтэрнатыўную пазіцыю, адрозную ад пазіцыі уладаў і тых бюджэтнікаў, якіх сюды прывезлі на транспарце ўсёй краіны. Катя, ці ты можаш нам распавесці, што там, прынамсі, на плошчы адбываецца, бо там шлі чуткі, што нібыта парад сельскагаспадарчай тэхнікі, што сёстры Груздзевы ўжо разагреваюцца. Якія атракцыі чакаюць тых, каго ўсё ж такі прапусцяць праз бар'еры? Ведаеце, я сёстраў Груздзевых не бачыла тут, але пра парад сельскагаспадарчай тэхнікі гэта праўда. Насамрэч, на праспекце Незалежнасці, вось каля будынку Менгарвыканкаму стаяць розныя трактары беларускія,
самаствалы і розныя дасягненні народнай гаспадаркі. Насамрэч незразумела, ці яны поедуць под таким кшталту парадам по праспекце, ці просто застануцца стаяць, і што наогул улады хацелі сказаць в прысутнасці тут гэтых трактароў. То бок афіцыйнага нейкага плану мерапрыемства няма, так разумеем, пакуль невядомы ён прынамсі нам, так? Была інфармацыя, што сюды прыехаў Александр Лукашенко, але ці збіраецца ён выступаць перад плошчай таксама невядома. Адзінае, што мы бачым тут на месцы, гэта групкі людзей, якія выгружаюцца з транспарту і мэтанакіравана ідуць на плошчу Незалежнасці. Журналісты гавораць неахвотна, ніякай сімволікі не маюць. Пакуль гэта ўсё. Дзякуй вялікі, Каця. Што ж, сочым за сітуацыяй, магчыма, штосьці даведаемся, можа удасца паразмаўляць з кімсьці з удзельнікаў, затое проста цяпер спадарства чаго нам распавядаць, давайте лепш урасце паглядзім, што адбываецца. Паглядзім. Наш калега Александр Баразенко акурат знаходзіцца на мітынгу і можа нам гэта паказаць. Так разумею, літаральна праз некалькі секундаў мы зможам пераключыцца ў жывы эфір на тое, што адбываецца на плошчы Незалежнасці, магчыма, нават у Менску, магчыма, нават парад сельскагаспадарчай тэхнікі пабачым або сясцёр Груздзевых. Вось чакаем, мне рэалізацыя піша, што в любую секунду мы падключымся да стрыма альбо хвіліна. Я пакуль зачитаю вам, бо там даходзяць розныя паведамленні. Зачитаю по-российски, бо тут достаточно великий текст. Сообщение о принуждении поехать на митинг за Александра Лукашенко пришли от работников Белшины, Интеграла, Могилевского мясокомбината, Бобруйской славянки, Бобруйского цементного завода, Белорусского цементного завода, Пружанского коммунальщика, Дзержинской птицефабрики, Слонимского водоканала, ОАО Полыковичи. Сгоняют на митинг также госслужащих военных, которые просят прийти в гражданской форме. Подобные предложения также поступили работникам сельского хозяйства, учителям и воспитателям. Многие пишут, что поедут на митинг из-за угрозы увольнения. Сообщения и принуждения к приезду в Минск приходят из разных областей, регионов, городов и деревень. Люди выражают недовольствие не только тем, что их заставляют быть на митинге, а также угрожают увольнением и неприятностями на работе, но и тем, что из регионов нужно рано выезжать, чтобы быть в столице в обозначенное время. Мы уже ведаем, что это не зусім атрымалася. Позвали на митинг, по нашим данным, также работников аппарата правительства, Минтруда, Минфина, Минэкономики, Минздрава, Минлесхоза и отдельных ведомств. Как сообщают работники, им также угрожают увольнением в случае отказа. Ну, мы бачым, што нягледзячы на ўсе гэтыя пагрозы, мітынг пакуль не распачаўся і вочных натоўпаў на плошчы Незалежнасці ў Менску не бачна. Пра натоўпы мы казалі, што яшчэ так 10 паўгадзінкі таму было каля 400 чалавек паводле ацэнак расійскага агенцтва ТАСС на плошчы Незалежнасці, а вось цяпер калегі з МБХ Медыа, таксама расійскае агенцтва, ім удалося прыйсці сабраць, прашу прабачэння, каля 1000 чалавек. Власна, праблема в тым, што журналістаў неакрэдытаваных або незалежных медыа цяжка прайсці з тэхнікай прафесійнай, каб штосьці самой плошчы паказаць гаспадарства гэта парад ці сясцёр Груздзевых, але нашыя фатографы на месцы, думаю, мы зможам даволі хутка паказаць фотаздымкі, але я пакуль распавяду, што там процьма, як распавядае наш калега, там процьма чырвона-зялёных сцягоў і плакаты збольшага наступныя. Лукашенко наш президент, отведем страну от пропасти. Ну, цікава. А мы атрымоўваем паведамленне таксама пра магчымыя правакацыі, пра што хочам вас папярэдзіць, што працаўнікоў некаторых прадпрыемстваў просяць прыйсці на плошчу Незалежнасці на гадзіну 14. Яны хочуць зрабіць правакацыю пад маркай абароны большасці ад адмарозкаў і наркаманаў і даць карцінку для тэлебачання і захаду. Так што, шановнае гаспадарства, сёння будьце асабліва уважлівы і не ведзіцеся на правакацыі. І невядома, хто тут адмарозкі. Спадзяюся, абыдзецца без правакацыі, пакуль яны там нават натоўп на плошчы сабраць не могуць. Александр Лукашенко таксама не бачна. Все ж такі параўнанні, которые я рабіў да гэтага з мітынгам спадара Чаушэску, апошнім, яны зусім не пасуюць. Там прынамсі людзі прыйшлі, а тут і тысячу ледзьве наскараблі. Ну, магчыма, все ж такі парад сельскагаспадарчай тэхнікі прыцягне ўвагу тых, хто
не дайшоў Тым яшчэ да часам плошчы з'явіліся незалежнасці. сцягі кампартыі на плошчы незалежнасці, іх не шмат, але Палітычны ўсё ж рух такі падтрымлівае. ёсць. Так. А таксама была заўважаная група людзей у цывільным, якая выйшла на плошчу з будынку дома ўраду, а таксама з акадэміі міністэрства унутраных справаў. Так што, ну, мы бачым, народ пацягваецца, але чамусьці яны зусім не пунктуальныя. І пра тое, што казаў ужо сёння Алесь Карніенка, бачна, што з'явіўся расійскі сцяг. А нагадаю, што на мітынгах і мірных акцыях пратэсту не было бачна расійскіх сцягоў. Не, былі літаральна адзінкавыя сцягі на пікетах аб'яднанага штабу. Там былі і ізраільскія сцягі зрэдку, і расійскія сцягі пара была, і дзяржаўных сцягоў была процьма, і, натуральна, бел-чырвона-белых перадусім. Так што, ну, самым па сабе расійскім сцягу то нічога дрэннага няма. Галоўнае, што кажуць тыя, хто яго трымаюць, ці там са сцэны. Калегі паведамляюць, што працуюць над відэа з месца. Тым часам улады заангажавалі вялікую тэхніку ў тое, каб з бікборда з белазам зняць бел-чырвона-белы сцяг, і для гэтага падагналі нават вышку. Так што ўсё ж такі не мог жалунаць на белазе бел-чырвона-белы сцяг, гэта цяжка вытрымаць. І некаторым і все захады прыводзяцца да таго, каб гэты сцяг сняць, а тым больш вось гэтая акцыя, каб паўсюдна пакідаць і ўстаўляць у будынкі бел-чырвона-белыя сцягі, ўжо стала такой пэўнай сімволікай і стала пэўным трэндам. Учора бел-чырвона-белы сцяг з'явіўся на будынку бел-тэлерадыёкампаніі. З акна вывесілі толькі. І калегі паведамляюць, што нарэшце мы можам пераключыцца на жывы эфір з плошчы незалежнасці, то спадарства, калі можам, давайте гэта урэшце зробім. Фальсіфікацыі вынікаў выбараў, пратэсты праходзяць з патрабаваннем адстаўкі Александра Лукашэнкі, ну і вось такім чынам улады вырашылі прадэманстраваць народную падтрымку. Цікава, што тут не толькі людзі, але тут таксама прыгналі і тэхніку, разнастайную сельскагаспадарчую тэхніку. Бачым нейкія трактары, нейкія экскаватары, малаці. Называецца камбайны і гэтак далей. Яны стаяць каля Менгарвыканкаму. Невядома, ці пасля яны паедуць па плошчы. У шэрагу тэлеграм-каналаў з'яўлялася, прабачце, інфармацыя аб тым, што сюды могуць таксама прыходзіць і людзі, якія маюць альтэрнатыўную кропку гледжання, якія не падтрымліваюць улады, і заявіць аб сваіх патрабаваннях тут. Аднак пакуль мы тут бел-чырвона-белых сцягоў не бачым. Бачым людзей, калону людзей з дзяржаўнымі сцягамі. Была інфармацыя, што сюды ангажуюць вайскоўцаў, міліцыянтаў. Дарэчы, пра міліцыянтаў у цывільным на падыходах сюды мы пабачылі вельмі шмат розных людзей, якія вельмі нагадвалі супрацоўнікаў міліцыі ў цывільным, перадавалі нешта па рацыях. Тут ёсць і моладзь, людзі сталага веку. Магчыма, мы паспрабуем пагаварыць з групкай жанчын, якія вось тут стаяць без сімволікі. Даведаемся, адкуль яны прыехалі. Даведацца? Можно доведаться. Город Минск. З Менску. Так, а з якога прадпрыемства, калі не секрет? Это не секрет. Работаю в департаменте охраны. Вот приехала наблюдать за беспорядком, который здесь устраивают. И наводить порядок приехала со своими товарищами. Потому что это безобразие. Мы за мир. И в рамках переговоров все вопросы должны идти, а не так, чтобы выводить несознательную молодежь, которая выходила на улицы. Для меня это, как для матери, неприемлемо. А вось у вашым атачэнні, сярод вашых сяброў, знаёмых, ёсць хтосьці, хто супраць Александра Лукашэнкі? При мне никто об этом не говорил. Абсолютно. Матери не говорят об этом, чтобы был у нас
говорить отрицательная вражда между людьми. Ведь по существу получается кого? Детей на родителей, родителей на детьми, над детей это самое, вот эти вот манифестации и вывод на улицу неприемлемо. Дякую велике за ваше меркаванне. Давайте поговорим з молодым чалавекам, які нясе вялікі дзяржаўны сцяг. Супрацоўніца установы аховы прыехала разбірацца за беспарадкамі. Гэта наводзіць добра. парадак, як Наводзіць яна парадак. сказала. Гэта Так. добра, гэта пазітыўна. Паводле апошняй інфармацыі журналістаў ўсё ж такі пачалі пускаць на мы плошчу бачылі. Незалежнасці. Як мы гэта бачылі, наша Кацярына змагла туды зайсці, паразмаўляць з удзельнікамі, але стрым прырваўся. Мы будзем спрабаваць яшчэ з Кацярынай спалучыцца. Тым часам зачытаю вам дыялог. Вось што кажуць удзельнікі праўласнага мітынгу на плошчы Незалежнасці. Ці вы бачылі фотаздымкі збітых людзей? Я не хочу вам на гэта адказваць. То бок вам усё роўна, гэта ж вашыя грамадзяне. Я бачу, што ў нас прыгожая, самая лепшая краіна. Всё У нас так. сапраўды І, магчыма, яна лепшая стане- краіна, але такія жахі не могуць мець у ёй месца. А мы паспрабуем перанесціся далей на наш І кажам, стрым. што все ж таки не можам. Што ж да прыгажосці і цудоўнасці нашай краіны, то гэта бесспрэчна. Спадзяюся, што цалкам магчыма, што бліжэйшы час яна стане яшчэ цудоўнейшая. Можа, там нейкія змены адбудуцца ў вертыкалі, так сказаць. Зноў пішуць калегі, працягваюць лічыць гэтую колькасць людзей на плошчы Незалежнасці. Гаспадарства паведамляюць пра ўжо больш за 1000 чалавек. Пасля 1000 ўжо даволі цяжка лічыць так аператыўна. І там ёсць такія, назовем іх тамады, которые даюць сігналы, каб людзі крычалі за бацьку, ці, кажуць калегі, яшчэ за бацьку, або бацька, родзіна Беларусь, ці іншыя падобныя речовкі. Тым часам журналістаў на плошчу Незалежнасці, дзе праходзіць праўладны мітынг, пускаюць праз пост па міліцыі. Людзі ў цывільным пусцілі ў першую чаргу журналістаў пулаў нумар 1 і нумар 2. Іх падвялі бліжэй да дому ўрада. А незалежных журналістаў адвялі на пляцоўку каля чырвонага касцёла. Бачым такое размежаванне. З'явіліся плакаты «Беларусь — наш агульны дом», «За Беларусь», «Мы адзіныя і непадзельныя». Апрача афіцыйных беларускіх ёсць і савецкія сцягі. Што цікава, сярод прысутных журналісты заўважылі палітычнага аглядальніка БТ Андрэя Крывашеева. Спадарства не ўсіх, як мы чулі, пускаюць, затое не ўсіх пускаюць, не толькі журналістаў, але і ахвочых прайсці нават на гэты мітынг. І вось сведчанне аднаго з людзей, который не змог прайсці, вашай увазе. Добрый день, вы на простом эфире. Распавядзіце, калі ласка, чаму вы сёння прыйшлі вось менавіта з такім плакатам на гэты праўрадны мітынг? Таму што я, як доктар і грамадзянін, першы за ўсё грамадзянін сваёй краіны, больш не магу цярпець тое, што адбываецца зараз. Я хачу міра, спакою. Я не хачу, каб нашых грамадзян нашай краіны збівалі, каб усё было без войск. Я не хачу бачыць у сваёй краіне вось такія кадры пасля таго, што робяць з імі сілавікі. Ці вы паспрабуеце прайсці непасрэдна туды на плошчу Незалежнасці з гэтым плакатам? Мне ўжо забаранілі сюды прайсці, сказалі, што магу паставіць але дзесьці тут. Вось, але непасрэдна туды прайсці ўжо не атрымаецца. А чым гэта аргументавалі сілавікі? Нічым, проста нельга. Такое нельга паказваць на праваўладным мітынгу, я лічу. Але гэта праўда, якую павінны ведаць нашы грамадзяне. І я лічу, што калі ты не можаш выйсці на мітынг, калі ты не можаш штосьці, баішся сілавікоў непасрэдна на вуліцы, распаўсюджвай гэтую інфармацыю праз сацыяльныя сеткі, каб усе бачылі і што гэта што адбываецца ў нашай краіне. А вы, доктар, дзе працуеце? Мяне завуць Віктар Лагацкі. Я працую доктарам анестэзіолагам рэаніматолагам у РНПЦ дзіцячай хірургіі. Дзякую вам вялікі. Дзякуй.
Абсалютная павага такім лекарам. Дарэчы, шмат хто з іх выказвае сваю салідарнасць, дапамагае ахвярам. Сёння рэктар гарадзенскага медуніверсітэта выказаўся таксама ў падтрымку і просьбамі спыніць гвалт. Дарэчы, падобную акцыю, каб выйсці на праўладны мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі з фотаздымкамі збітых людзей, выказала ініцыятыўная група жанчын у белым, якая арганізоўвала мірныя ланцугі супраць насілля ў апошнія дні. І яны заініцыявалі ідэю такую, каб выйсці і на гэты праўладны мітынг, але пакуль мы іх там не бачылі. Можа, зараз побачым, просто паведамляюць, што мы гатовыя ўсё ж такі паспрабаваць яшчэ раз перанесціся ў Менск на плошчу Незалежнасці. В вашай увазе. І не адзінае дзіця, і пацярпелі ў іншых я бачыла, мы ведаем, што гэтыя навіны ўжо мелькалі і калі быў беспрадзел в Украіне. Вось гэтыя кадры і танкі, якія давяць аўтамабілі, і ўсё іншае, мы ўсё гэта ўжо бачылі. То бок гэта нейкае несапраўднае дзіця? Я ведаю, што не. Я ведаю, што это ўсё падрабіць. Што калі трэбуюць рубіць лес, то ляцяць шчэпкі. Дзеці не могуць быць шчэпкамі, а тыя, хто ідзе з арудзем, тыя гэтыя правацуюць, гэта яны робяць, гэта іх віна. Дзякуй за ваше меркаванне, дзякуй, што пагаварылі з намі. Ну вось такія меркаванні можна пачуць. Тэлеканал Белсат. Такія меркаванні можна пачуць ад людзей, якія тут сабраліся. Чамусьці кажуць, што з нейкімі... Добрый дзень. Да. Вы з БРСМ, правильно? Нет. Адкуль вы? Я учусь в БНТУ. Вы ўжо студэнт, так? Добра, вось вы ўзялі з сабой сёння велізарны дзяржаўны сцяг. Скажыце, калі ласка, чаму менавіта гэты сцяг вы абралі? І менавіта гэтае мерапрыемство? Потому что, насколько я знаю, здесь будет два мероприятия. Первое посвященное действующему главе, второе посвященное... Еще раз? А вы на якое прыйшлі? Которое идет сейчас, действующему главе. Чаму вы падтрымліваеце дзейную ўладу? На жаль, мы бачым, ўсё ж такі наш стрым з Менску зарываецца. Крыху паболела людзей, было чутно, што ўключылі музыку, то бок ствараецца атмасфера святы, ёсць людзі розных узростаў, ёсць малады чалавек, які прыйшоў на праўладны мітынг, але ведае, што і сёння ў гэтым самым месцы плануецца і іншае мерапрыемства. Можа, паспее на два, сапраўды так. Спадарства Катя, наша Катерина Андреева размаўляла з асобай, которая не верыла, што гэта былі здымкі ў медыях, здымкі збітых дзяцей, збітых сапраўдных людзей. І вось тут ёсць в телеграме «Чай с малиновым вареньем» кароткая размова з сёстрамі Груздзевымі, то яны таксама не вераць, што АМАП мог людзей збіваць проста ў краме. Гэта таксама адно з даволі папулярных відэа. Яны кажуць, што гэта немагчыма, паколькі цытата з імі, сёстрамі Груздзевымі, АМАП заўсёды добра абыходзіўся. Парадаксальная сітуацыя, сапраўды. Магчыма, сёстрам Груздзевым трэба пад'ехаць да сценаў Акрэсціна, даведацца, што ўсё ж такі не да ўсіх АМАП аднолькава добра ставіцца. Тым часам, я думаю, што большасць нашых гледачоў не мае сумневаў у тым, што гэтыя сведчанні збіццяў, гвалтаў і здзекаў, яны сапраўдныя, і мы сочым за гэтым паказваем. Праваабаронцы збіраюць гэтыя сведчанні, все гэтыя выпадкі, якія былі, каб потым можна было з гэтым штосьці зрабіць, сабраць і падсумаваць. А вот из ваших поведомлений зачитаю. Порой бывает необходимо, чтобы во имя народа умер один человек, но целый народ никогда не должен умирать в имя одного человека.
Не було ніякої необхідності смерті нікого Докладно. з тих, хто Докладно, так. загинув, кольки б їх там не було, відомо про двох офіційно, кольки б їх не загинув, ніякої необхідності в їхніх смерті, нема ніколи необхідності у смерті чоловіка. Що ж, до смертей чоловіка, господарство, вертаємося на поховання Олександра Віхора у Костюковку, що під Гомлем, там працює наша колега Лариса Широкова. Вашій увазі. Я казала, што я жорстчына наступае. Гэта тое, што было ў 37-м годзе. Калі мы гэта не спынім, яны пераб'юць на ўсю страну, яны заб'юць і нашу моладзь, яны заб'юць у нас усіх. Таму гэта трэба спыніць. Трэба спыніць сёння, трэба спыніць на нашых вуліцах. Гэта фашызм. Дякую, Кацярына. Зараз яшчэ раз паставлю труну для тых, хто хоча развітацца. Геноцид. Это слово надо говорить. Геноцид белорусского народа. Это слово надо говорить по 100 раз в день, чтобы все это понимали. Нас убивают. Геноцид. Я боюсь. Не надо, я правда боюсь. Они нас должны бояться. Должны. Так никогда и не издевались. Ну, просто, відаць, многія кажуць, што, в прынцыпе, так, як яны себе паводзілі 10-го, это для іх было таксама надзвычайна, таму што, хутчэй за ўсё, ім просто далі карт-бланш на гвалт. Ім сказалі, вот, рабіце, што хочаце. Што гэта не такая агульная практыка, якая была. Уже дзеля справядлівасці варта сказаць, што такой агульнай практыкі ў міліцыі не было, каб прям збіваць. Это до 10-го яны так себя паводзілі. Ну, видать, они не по своей... Ну, то есть им дали загад. Я рассказываю, по чьей неволе. Если доживем, конечно. Ну что, вы решили развитываться в храме? Не тут, не на улице. Зараз нам оператор покажет, сколько людей пришло. Здесь мост есть. Ну, вы у организаторов спросили, сказали, что там людей не пускают, машины не пускают. Многие хотели еще трапить на... Там стоит люди, кто могут, по полям проходят сюда. Вроде как мост, сказали, заминированный или что. Но людей не пропускают. Там автобусы. Я 11:30 с Гомеля без проблем приехал. Без проблем. А вот после нас уже никого не пускали. Там закрыто все. Дякую. Слушай, а ты день добрый. Чему вы пришли на похование? Ведали Александра, нет? Ну, учились в одной школе девочки. Девочки учились. Расскажите про это. Ой, нет. Ну, добро. Не вытекайте, я же вас не буду расследовать. Стойте спокойно. Я боялась, что ты не попадешь. Адбываецца вынас труны з храма Архангела Михаила.
Гэта былі кадры з Гомля з пахавання Александра Віхора, 25гадовага хлопца, якога затрымалі ў першы ж дзень пратэстаў, моцна збілі і ён памёр, хаця вось у пасведчанні аб смерці нават не ўказалі дакладную прычыну, а абсалютна так цынічна напісалі, што прычына ўсё яшчэ усталёўваецца. Вітаем, шаноўнае гаспадарства. У студыі з'явіліся Ярослаў Сцешак і мой калега Вітаўт Сіўчык. Мы зараз паспрабуем пераключыцца на Менск, дзе нашыя калегі вядуць онлайн з мітынгу. Адзін з мітынгаў у падтрымку Александра Лукашэнкі, сабраны партыяй Белая Русь, арганізацыяй Белая Русь, а другі мітынг, які людзі сабралі самі без ніякіх каардынатараў, супраць Александра Лукашэнкі, супраць фальшаваных вынікаў выбараў, супраць міліцэйскага гвалту. Ужо зараз з намі на сувязі Галіна Абакунчык са сталіцы, з плошчы Незалежнасці, з гэтага пралукашэнкаўскага сходу. Старт. Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз Белсат працуе ў цэнтры Менску на плошчы Незалежнасці. Тут гадзіну таму мусіў распачацца мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі. Ужо гадзіну, як ён не распачынаецца, і ўвесь гэты час на плошчы прыбываюць людзі. Як паведамлялі ў сацыяльных сетках яшчэ напярэдадні, людзі прыязджаюць з розных гарадоў, людзей прывозяць аўтобусамі, спецыяльнымі цягнікамі, на людзей рассылаюць на прадпрыемствы арганізацыі распараджэнні сабраць пэўную колькасць людзей. І сапраўды мы сёння гэта бачылі. Колонны, цэлыя колонны ад вакзалу, узначаленыя чырвона-зялёнымі сцягамі, узначаленыя рушылі сюды на плошчу. Зараз тут можна гаварыць пра некалькі тысяч чалавек. Гэтыя людзі скандуюць Беларусь, носяць плакаты «Любімую не аддадзім». Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з гэтымі людзьмі, што яны маюць на ўвазе пра змест іхніх плакатаў, пра іхні ўдзел тут у гэтай акцыі. Нагадаю, што акцыю арганізоўвае грамадская арганізацыя «Белая Русь». На яе заклік менавіта сабраліся тут гэтыя людзі. Добрый дзень, маладыя людзі. Дазволіце пытанне? Не жадаюць размаўляць, пойдзем да маладзейшых, можа, будуць больш актыўныя. Добрый дзень, дазволіце пытанне? Не хочаце. Дзень добры, маладыя людзі, дазвольце пытанне, калі ласка. Спасибо. Чаму? Так, добрый. Дзякую вам вялікі. Скажыце, калі ласка, вы ведаеце ж натуральна, што это мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі. Так. А вы сюды чаму прыйшлі? Вы прыйшлі сам, ці вы прыйшлі пра нейкай разнарадцы? Адкуль вы прыйшлі, ці прыехалі? Я сам пришел. Адкуль? Из Минску. Чаму? Чаму для вас важна быць тут сёння? Потому что для меня важно, как бы государство мое засталось цельным и единым. Ёсць падазрэнне, што яго нехта раздзяляе ці разрывае? Мне не подобается, что... Мне не нравится, что наше общество пытаются разделить. Кто? Какие-то сторонние силы. А якія менавіта? Што вы ведаеце пра стороннія сілы? Кто? Кто те что разделяет? Есть как внутри страны силы, на мой взгляд, так и за рубежом силы, которым не нравится сильная процветающая Беларусь. Поэтому я здесь, чтобы показать, что есть еще альтернативная точка зрения, а не просто популизм, телеграм-каналы и все остальное. Окей, все ж таки, какие силы внутри, ну хоть некий приклад, и за межой? Что это за силы? Ну, я думаю, что рано или поздно нам власти скажут, что это за силы. Так вы сами не знаете, что за силы? То есть вы сами не знаете, что за силы? Я знаю, но это мое личное субъективное мнение. Я бы не хотел, чтобы оно влияло на мнение других. Ага, добро. То бок, меркование ваше субъективное, вы фактов таких не можете провести, так? Есть компетентные органы, которые могут и, наверное, должны привести эти факты. А чему они не приводят? Я думаю, что просто не пришло время. А коли той час придет? Когда придет, тогда мы и узнаем. А коли он придет? Вы очень настойчивы. Я не знаю, в ближайшее время, я думаю.
Дзякуй. Мне цікава ваша пазіцыя, чаму вы тут. Вот поэтому так размаўляем. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Добрый дзень. Дазвольце, калі ласачка, з вами паразмаўляць. Чаму? Окей, да, добра, дзякуй. Дзень добры. З вами дазволіце паразмаўляць? Да, здравствуйте. Скажите, добрый дзень. Скажите, калі ласка, вы, калі ласка, чаму тут? Гэты мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, правильно? Ну вось было мноства сведчанняў яшчэ напярэдадні пісалі і нам смс-паведамленні і дасылалі ў тэлеграм-канале уласна нашаму Белсат-боту пра тое, што людзей зганяюць з прадпрыемстваў, зганяюць з бюджэтных арганізацыяў на гэты мітынг. Ну Ярослав, вось што мы пабачылі, што першыя ўвогуле асобы, да якіх падыходзіла наша калега, адмаўляліся ўвогуле гаварыць. Ну, можа, людзі трошкі саромеюцца, што прыйшлі туды, можа, не прызвычаіліся выказваць сваю пазіцыю, мы гэтага не ведаем. Але бачым, што ўжо ёсць людзі, грае музыка, людзі скандуюць «Беларусь, Беларусь». Слова «жыве Беларусь», можа быць, гэта не зусім тое, што тут пасуе для тых, хто сабраўся на плошчы. Але чалавек, які размаўляў з Галінай Абакунчык, заявіў, што вось некаторыя ворагі, знешнія сілы і ўнутраныя сілы, яны супраць моцнай і квітнеючай Беларусі. І таму ён прыйшоў на плошчу Незалежнасці падтрымаць Александра Лукашэнку. Правда, чалавек не быў у стане сказаць, якія гэта сілы, і сказаў, што прыйдзе, на ўсё свой час, прыйдзе час, і тады стане вядома. Між тым, спадарства, вяртаемся да такога больш, скажам так, жалобнага мерапрыемства, сапраўды мерапрыемства памяці героя, развітання з Александром Вихором у Гомлі. Вашай увазе жывая трансляцыя. Спасибо за работу. Я не намерен интервью делать, но просто подошел поблагодарить вас. Дякую вам. Каб вы не выходили, нам бы нечего было освятлять. Дякую. Сябры, мы сканчаем нашу онлайн-трансляцыю. Я нагадываю, што сёння мы вялі онлайн-трансляцыю з Касцюкоўкі, гэта мікрараён Гомля, адкуль паходзіць Александр Вихор, які быў 9 жніўня быў затрыманы амапаўцамі ў цэнтры Гомля. Ён быў дастаўлены спачатку ў АУС, здаецца, я боюся памыліцца, ці цэнтральнага, ці чыгуначнага раёна, і там яму стала кепска з-за того, што ён знаходзіўся там доўгі час у душным памяшканні, у душнай машыне, а ў яго былі праблемы з сэрцам, яму стала кепска, і тыя, хто былі з ім, просто і ён сам крычаў і умоліваў міліцыянтаў выклікаць яму хуткую дапамогу, але гэтая дапамога яму не была аказана, яго нават чамусьці завезлі ў псіхіятрычны шпіталь спачатку, а потым ужо перавезлі ў суседні туберкулёзны дыспансер, але было ўжо позна, і яшчэ сэрца і дыхання ўжо не было, і нават праводзілі медыкі, лекары праводзілі гадзіну нейкія рэанімацыйныя мерапрыемствы, і ўсё ўжо было марна. І сегодня у пасёлке Касцюкоўкі яго толькі што адпелі паводле праваслаўнага абрада, і ён будзе пахаваны на ўжо закрытых могілках, але так як ягоныя дзед і баба там пахаваны, сям'е далі дазвол там пахаваць і Александра Вихора. Я нагадаю, што яму было... Дякую, Ларыса. Ларыса Шаракова была з Гомля на пахаванні Александра Вихора. Між тым, спадарства, пераносімся зноў у сталіцу на мітынг падтрымання чалавека, які вінаваты ва ўсіх гэтых пакутах.
спрабуем усё ж таки звязацца з Менском. Між тым чытаю таксама смс-паведамленні. Дзякую вам, что вы их пишете. Почему нет репортажей с Мозыря? Женщины просто молодцы. Вось сапраўды атрымліваем паведамленне, што абсалютна за розных мясцовасцях Беларусі людзі выходзяць абсалютна без нейкай разнарадкі, без нейкага такога згону з дзяржаўных прадпрыемстваў, без дзяржаўных аўтобусаў і цягнікоў, якія за бюджэтны рахунак, напрыклад, звозілі людзей у Менск у падтрымку Лукашэнкі. Цягнікоў, дзе нават няма, якіх нават не было ў раскладзе. Вось адмыслова прыгналі цягнік, выдзелілі, і на гэта трацяцца бюджэтныя грошы. Спадарства, ўжо зараз вашай увазе прапаноўваем паслухаць сведчанне сясцёр Груздзевых, якія знаходзяцца на плошчы Незалежнасці. Магазина его загребли. Всегда с нами возвращается. И с другими никого просто не хватает. И в этот момент Гэта былі сёстры Груздзевы, эстрадныя спявачкі, выканаўцы, якія вельмі актыўна падтрымліваюць Александра Лукашэнку і ягоную вертыкаль улады. А зараз мы пераключаемся на стрым нашых калегаў з радыё «Свабода», якія працуюць таксама на плошчы Незалежнасці. Мы ім вельмі ўдзячныя за тое, што яны там, і мы можам скарыстацца іх онлайном таксама. В каждом коллективе, в стычном коллективе будет всегда 100-200 человек, которые выскажут свое мнение. Оно может быть мнение противоположное всему коллективу, но это не мнение коллектива ни в коем случае. Поэтому, если кто-то сказал, это их право. У нас демократическая страна, каждый скажет свое мнение, никто ему не запрещает. Но большая часть людей же работает и понимает, что если он не будет работать сегодня, то завтра он не получит зарплату. Завтра МТЗ будет працаваць ці забастоўка? Завтра будет работать. Вот сегодня мы на выходные, воскресенье день пришли своего президента поддержать за мир, чтобы никаких не было, не дай бог, там боевых еще действий. И в понедельник дальше будем работать. А тут шмат людей с МТЗ? Ну, порядком. Вы можете поспрашивать, многие вам скажут, что все находится. Дякую вам. Добрый день. А кто вы, откуль? Вот этот товарищ очень много наговорил того, чего не было. Я 9 числа ехал домой в 73-м автобусе возле Стенга. Это возле еще ездили автобусы. Ну, я думаю, выйду. Я ни в каких партиях не состою. Я вышел. Спрошу такое. Люди возмущены. Людей много было. Потом стали приезжать эти автозаков очень много. Космонавтов этих много. ОМОНовцев очень много. Ну, я там стоял. Меня не трогали. Правда, один маленький ОМОНовец все время... Я тебе... А я там вот в гражданском был. Ну, с рацией. Я говорю, командир, вот это хочет меня... Он открыт, я тебя прибью. Он говорит, деда не трожь. И мы стояли, женщины 3 стояли. У меня записи есть. Вот вы говорите, я в прокуратуру написал заявление генеральному прокурору. Слушайте дальше. Мы стоим, и тут команда. И стали они хватать. Я достаю телефон и начинаю снимать. Вот такого дядьку, как вас, хватать, он убегает. Второго убегает. Стоял парень, ну вот чуть дальше, чем они. Худенький парень стоял. Он даже не кричал. Никого... Ничего. Подбегают вот такие вот ребята, как вы, здоровенные, валят его. И вот так вот наотмашь. Не то что, а наотмашь. Запись есть? Да, есть. Есть запись. У меня есть. Да, я вам... И стали его бить. Я с ним подбегаю, и мы с женщинами подбегаем. Говорю, что вы делаете? Что вы делаете? Мне по телефону. И, ну, не сильно. Но у меня он спицы в ногах. И он меня 2 раза ударил, я упал. Женщина говорит, вон там ваш телефон. Это что?
Это что? Одну минуту. Я слушаю, не перебивал, не будьте Скобеевой, которая задаст вопрос и не дает ответить. Дальше. И я пошел к перекрестку. Возле перекрестка стояла машина. Милиции никакой не было, только вот эти в масках и ОМОНовцы. Все в масках. В машине сидело 2 милиционера. Ну, там большие звезды. Или подполковники, или... Я подошел, говорю, что это творится такое? Он мне, ну, не матом, иди отсюда, покуда, иди отсюда, отойди от машины. Я говорю, как вы разговариваете? И я стал на перекрестке. И там много этих киборгов стоят, ну, этих. И они говорят, дед, уходи. Я говорю, куда уходить мне? И со стороны планеты шли эти со щитами. Вот, один к одному, вот так вот, со щитами. Все убегают от них, все убегают. Когда метров 50 было, да, там парень один. Вот я останусь, и он, все. А этот космонавт говорит, дед, уходи. Я говорю, куда мне уходить? Что я уходить буду? Кто ты такой, что ты мне командовать? Нету никакого положения. Я стою. И когда метров 50 было, парень стал снимать. Подбегает к нему по телефону, хватает и поволокли. А я тогда говорю, убивайте меня. И вот они шли эти, со щитами шли, которые. И вот оставалось, ну вот так. И спасибо, что один из этих киборгов такой подбежал вот так странно. И они нас обошли. И пошли там на горе уже, где музей, побежали туда бить этих людей. Ну это что? Никто никого не... Я вам скажу, что надо было сделать. Не надо было отдавать приказ бить людей. Люди покричали бы, на второй бы день тоже покричали бы. Но когда я увидел, как они гранаты эти... Вы знаете, какие взрывы были? Такие взрывы были. И там говорят, я потом пошел, а меня подвезли до... Вот тут вот, до этого. Ребята, женщина подвезла меня. И я иду, и возле московского, там, райисполком, знаете, да, Начканова, райисполком. Стоят 2 милиционера, гражданский такой, как вы, только помоложе, наверное. С таким... Да, ну такой. Вы... Нет, вы такой более-менее спортивный, хоть и полный. А тот уже пузико у него такой, как я понял, чиновник. И стояли 2 ОМОНовца. И я говорю, можно к вам обратиться, товарищ майор? Дословно. А этот гражданин, это не майор, это подполковник. Я говорю, во-первых, я с вами не разговариваю. Я плохо вижу, темно, час ночи был. Можно найти этих людей. И я говорю, что это такое, людей бьют. И мне вот второй, который, этот молчит. Видно, начальник, но тоже. А тот говорит, пишите заявление. И этот начал орать, вы майданутые, вы придурки. Я говорю, а ты кто? И он тогда со ступенек подлетает ко мне, хватает меня за оскорбление. И я тут говорю, поехали, вези, расстреливай меня. И вот этот ОМОНовец, этот... Сейчас. Этот ОМОНовец, который подполковник, он и подходит и вот такой, бах его. Пойдемте, говорит, не обращайте внимания на дурака. И он... Скажите... Это что? Что это такое? А вы видели, я вам могу, вы видели, что творится это? Останина или как людей спины, попы, ноги разбитые? Это что? Это что такое? Моя мать здесь в подполье была, ее арестовали, она жива осталась, благодаря, что не выдала, не американцы. Она мной беременная была, когда их освободили. Ее еще в КГБ тягали. Она жива осталась, что что никого не выдано. Ее не посадили. Это что? Кто это такое? А сейчас я вам скажу такую вещь. Осенью, помните, выборы были? Да. Выборы были. Я тоже наблюдатель был, я эту заставил. Снимать нельзя. Я доказал, что снимать можно. А почему нельзя снимать? Почему народу нельзя посмотреть, что там? Дальше. И там парень, если вы помните, показывали по интернету, он видел там... Ой, я уже нервничаю. Скажите, а вы откуда? Где вы працуете? Историю. Очень важный момент. Этот парень увидел, как одна мадам хотела бросить пачку этих бюллетеней. И он говорит, что вы делаете? Как это? И все. И она убежала. Что Александр Григорьевич на следующий день сказал? Не помните? Я вам напомню. По телевизору это крутили несколько раз.
Нет, чтобы ему премию дать, а этих арестовать. Он сказал, оторвать голову и поломать руки. Как это? Как это? Это президент сказал на всю страну. Я не слышу, не могу сказать. Я всегда принимаю решение одно. Сейчас я закончу. И вот буквально недавно, на днях, молодцы телевизионщики, что это показали несколько раз. Он что сказал? Ну, если догнали, повалили, и он лежит, дословно, и он лежит, не бейте, а избивать его не надо. Значит, тот, кто лежит, избивать не надо, а мы с вами стоим, а мы с вами сидим, значит, нас можно избивать. Это президент. Вы представляете, если бы это президент сказал где-нибудь в Америке. Я в Америке 3 раза был, я знаю, там тоже есть проблемы. Ну, это нормально. Ну, я не знаю, что говорили, что сказать. Нормально. Ваша точка зрения одна. Я не смотрел передачу, потому что я не скажу, так или не так. Нет, так по телевизору это крутили, даже вчера утром показали. Люди, которые работают, телевизор мало смотрят, поверьте. А? Если вы дома сидите на пенсии, вы смотрите. Я работаю. Нет, не важно, так это же Как по это не телевизору показывали днем и ночью. И вечером Люди показывали. после работы отдыхают. Ну, а зачем телевизор тогда? Зачем? А почему не Выходные показывают? Так вот достаточно вот этих 2 его фраз, чтобы я за него голосовал. Я не в партиях не состою, я еще раз говорю. И мне, Тихановский, мне не очень нравится этот парень. А за что его арестовали? Вы видели? Он просто шел, его схватили и поволокли. И говорят, а милиционер он даже не дотронулся. Говорят, он там бил кого-то. Ну это что это? Ну это... Скажите, откуда вы, где вы живете? З Мінська? Уроженец города Минска. Вот. Чому ви сюди прийшли? Чому ви сюди прийшли? Я пришел посмотреть на этот балаган. Вот и все. Заводы, все люди. Вот смотрите, вы говорите, Тихановская 6 числа захотела митинг там. У нее была площадка, у нее все было. А там железнодорожников запустили. Ну как это? Она кандидат, она должна выступать. Она мне тоже не очень нравится. Она должна везде, и дорога должна быть открыта. Ей не дают. Ее арестуют. Арестуют этого бабарыка, банкира. Мне банкиры не нравятся. Цыпкана, говорят, сейчас завели уголовное дело. А как же вы их пустили в президенты? А если бы он выиграл? Захотел увидеть. Ой. Ну, а? Народ же захотел увидеть бабарыка. Так, у нас тут дискусії. Зараз ми вам покажемо, що відбувається на трибуні. Там тепер почалися виступи. І выступае хтосьці, хто мне сказаць складана, бо вялі мейнстрым. Ну вось, пакуль праходзіць мітынг у падтрыманні Лукашэнкі на плошчы Незалежнасці, заглядаю, чытаю апошнюю інфармацыю. Вось, напрыклад, калегі з Новага часу пішуць. Максім Вінярскі больш за 10 дзён трымае галадоўку, Мацкойце зламаная нага, яны знаходзяцца ўсё яшчэ на Крэсціна. Гэта, канешне, жахліва і абсалютна цяжка гэта ўсё чытаць, улічваючы тое, што столькі людзей выходзяць па Беларусі, аднак яшчэ не ўсе яшчэ вызваленыя. Нагадаем, што апроч ізалятара часовага ўтрымання на Крэсціна, таксама людзей арыштаваных перад выбарамі, пасля выбараў, падчас мірных акцыяў пратэсту людзей трымаюць таксама ў жодзінскай турме, у ЛТП-2 под Слуцком. ЛТП гэта лячэбна-працоўны, так сказать, профілакторый, ці як гэта назваць. А людзі, якія адтуль выходзяць, у іх уражанне, што яны былі ў канцлагеры. Таму што не толькі справа ў здзеках, не толькі справа ў збіцці, а справа яшчэ ў тым, што калі затрыманых туды прывезлі, яны там знаходзіліся абсалютна ў бяспраўным стане, і шмат хто выйшаў нават без пратаколаў затрымання, без аніякіх юрыдычных сведчанняў, што яны там былі. То бок людзей проста масава арыштавалі, загналі ў розныя месцы ўтрымання, кагосьці ў камеру, кагосьці на вуліцы трымалі у павалку адзін на адным. Ну і нічым гэта не скончылася прававым. Вельмі шмат такіх выпадкаў. Абсолютна жахліва, і ў гэты ж самы час дзяржаўныя вось гэтыя людзі, кшталту Эсман, все яшчэ працягваюць здзеквацца з беларусаў. Вось, калі у вас, гаспадарства, ваша увазе відэа, што яны гавораць пра сённяшні мітынг на плошчы Незалежнасці, пра гэтыя калоны з сагнаных бюджэтнікаў.
Ну, ось мы гэта бачылі такія параўнанні дзіўныя, чамусь не хочуць паказваць дзесяткі тысячаў людзей, чорна-белыя сцягі, які ўжо з'яўляюцца нават на адміністрацыйных будынках штат універсітэтаў ці драмтэатру ў горадзе. Між тым толькі паправіцца хацеў бы ўсё ж такі Максім Вінярскі, на шчасце, ужо на волі. Гэта тычылася інфармацыі менавіта мінулых дзён, што вось такі быў стан там на акрэсе на яго. Між тым гаспадарства зноў вяртаемся на плошчу Незалежнасці. Людзі маўчалі, напэўна, ад нечаканасці. Слухаем далей. Ужо іншы выступоўца зараз. Белорусы всегда своей мудростью отличались под верховный народ и не пропустит этих американских прихвостней. Но пасаран, говорил Че Гевара, они не пройдут. Смотрю, мордовым срамом! Вам пасаран! Меня, товарищи, я приехал из города Пужан, Алексей. Я работяга, трудяга, который вкалываю, пашу, руки, флот, кровь, все отдаю ради этой земли, для того, чтобы выходили мои дети. Сидела супруга дома и не боялась за меня, и там где-то я... Мое мнение, работа и труд, все перейду. За Беларусь! Дорогие земляки, белорусы, я очень люблю Беларусь. Я знаю, что вы тоже ее любите. Ось зараз ближэй падышлі, мы паказваем вам выступаючых, яны прадстаўляюцца. Тружусь простой рабочей на предприятии. Я тоже много чем недовольна. У меня маленькая зарплата, я чувствую себя незащищенной. Но я против этих беспорядков. Я хочу, чтобы у нас все было хорошо. Вот я работаю. Так, вось зараз жанчына прамаўляе, а кіруе гэтым свабодным, напэўна, таким мікрафонам Геннадзь Давыдзька. Не была на море. Дорогие мои, любимые земляки, белорусы, помогите мне осуществить мою мечту. Давайте успокоим свои горячие головы. Пожалуйста, давайте не допустим непоправимого. Давайте не будем переходить эту красную черту, после которой нам всем будет плохо. Понимаете вы это? Давайте успокоим свои горячие головы. Давайте немножко подумаем, как нам жить дальше, как нам строить свою Беларусь. Пожалуйста, не надо этих забастовок. Ведь мы живем за свой труд. И если остановится экономика, нам всем будет плохо. Нам не будет кормить чем наши семьи. Пожалуйста, задумайтесь об этом, дорогие мои земляки. Я вас очень всех люблю. Я люблю нашу Беларусь. Пожалуйста, давайте мирно решать те противоречия, которые сейчас есть. Я не буду вспоминать Донбасс, я не буду вспоминать Украину, которая раздавлена и растоптана. Я не буду вспоминать Югославию, которая уже есть. Пожалуйста, мы самая мирная, самая добрая нация в мире. Это знают все. Пожалуйста, давайте жить мирно. Не допустим раскола общества. Пожалуйста, враги внутри Белоруссии. Пожалуйста, давайте не допустим раскола. Пожалуйста, давайте жить мирно. Давайте. Можно с вами поговорить? Пожалуйста, давайте жить мирно. Я хочу, чтобы меня услышали все белорусы. Вітаю вас, Володимире. Я дуже важко розмовляти, я вибачаюсь. Я розмовляю українською мовою, тому що я з України. Мабуть, ми навіть з вами зустрічалися. Мене звуть Вікторія Кохана, я композитор, я музикант.
Я дуже люблю вашу повістку, дуже люблю вашу країну і ваш народ. Я не змогла, на жаль, може на щастя чи на жаль, я не знаю, мовчати. Мовчати просто неможливо. Я вам хочу сказати, що ми всі сьогодні, всі, і я, і ви, я думаю, що всі, хто сьогодні нас чує, бачить і слухає, ми всі зібралися, тому що ми дійсно любимо Білорусь. Ми дійсно любимо цю прекрасну, чудову країну. Я вам хочу сказати, поговорить? що... Я занята, слушаю человека. Це Не мешайте. найбільший скарб, який ви маєте. Можно с вами поговорить? Не мешайте, пожалуйста. Можно поговорить с вами? Радує свобода. Скажите, ось, ну, чому ви тут, откуль ви? З Мінська чи не з Мінська? З Мінськ. Заводський район. Заводського району. Працюєте де? А де працюєте? В Лехотранс. Чому ви вирішили сюди прийти на цей мітинг? Ну, спать хочу я. Ну, уже неделю не сплю, уже по 4 часа. Ну, шум, гам этот, постоянно устал просто от этой гадости, все это. Не спите чему от митингов? Бегают, кричат, ругаются, там, не знаю, что-то бегают под окнами. Уже устал. Мать моя уже в деревню съездила, давление поднялось. А спокойствия нету, просил по-нормальному, не понимают. Думал, хоть ты шурупов каких накидай, ну, свои же люди, белорусы, понимаете. Подумал, да. Думаю, лучше так выскажусь. А ви ходили, спробували розмовляти з тими, хто протестує? Да. А они ничего. Дыкают и показывают. Я говорю, поспать, уже говорю, поспать дайте, ради бога, на проспекте. Ну, по 4 часа сплю. Уже с понедельника. Ну, что вы видите по мне? Что вы думаете про выборы? Те люди, не згодні з їх виниками, думаете, що було справедливо? Свой выбор. Ну, я свой выбор сделал. Я дал голос за президента действующего. Ну, за спокойствие, за них. Не хочется что-то менять. Понимаете? Постоянство, ну, чтобы было все нормально, все хорошо. У вас все добре? Ну, в любой семье есть, конечно, проблемы. Но так добро. Сыт, накормлен, чист, как говорится, ну, подстрижен. Ну все. Ну, лишнего нету, конечно. Ну, поэтому, что есть, то хорошо, добро. Чтоб не отняли. Хочу спитати ваше ставлення до цих жорстких розгонів, до збиття людей на Крестіна. Чи ведаєте про це, що думаєте про це? Не знаю. Бачу так бачу, уже ладно самое. Но я предупредили не идти, я бы не пошел. Понимаете? У меня духа революционера нет такого. У меня лишь бы, говорю, как вам сказать, как мой сосед говорит, у меня тады свято, когда выпью, поем богато. Чтобы было все в магазине, в холодильнике, чтобы дети радовались, улыбались. Все, что мне треба. Ви думаєте, ці жорсткі дії силовиків, це оправдано? Ну, тут уже просто коса на камень пошла. Где-то что-то было. Ну, извините. Ну все. Дякую вам. Протягивает тут выступать українка, представилася композиторкою. Звертається до всіх присутніх на українській мові. Бачу я так само серед уже перших шерегах таких стяг з георгіївської стужки, таких помаранчево-чорних кольору. Зараз покажемо вам. Так само він є. Бачу я нечто подобне на святкуванні 9 травня, Дня Перемоги. Так званий безсмертний полк, ось якраз з такими стягами там люди приходили. І ось бачимо ми його і тут. Ось ще пойдемо, пошукаємо охотних розмовляти. Спадарства, бачым мітинг на плошчы незалежнасці за Лукашэнку, што здзіўляе, ну можа і не здзіўляе, сярод гэтых вось чырвона-зялёных сцягоў ёсць сцяг Расіі, хаця Лукашенко ўсю выбарчую кампанію пазіцыянаваў, што ледзьве там не з усходу яго хацелі скінуць, а ў першых шэрагах нават з'явіўся сцяг у выглядзе велізарнай георгіевскай стужкі. Гэта сцяг арганізацыі нацыянальна-асвабадзітельнае движение НОД. Гэта такія вельмі радыкальныя прыхільнікі сталінізму, першынства Расіі ў свеце, якія ўдзельнічалі ў тым ліку у баявых дзеяннях на баку баевікоў так званых ДНР, ЛНР,
И вот эти нодовцы спокойно стоять на площади Незалежности, подошли до самой сцены. Ну, будем сподіватися, що їх так само обшукали і яны нічого з собою не принесли того, що, звичайно, приносили у Донецьку і Луганську на мітинги, які були там. Ну, насамрэч, трэба прызнаць, што выклікае гэта такія трывожныя эмоцыі. Бачым сцяг чырвона-зялёны, сцяг Расеі, сцяг вось гэты ноду, георгіўская стужка велізарная. Бачылі таксама на кадрах быў ракурс сцяг Савецкага Саюзу. Так само Коммунистической партии Беларуси. И вот Мне нравится наша страна, мне нравится, как я жила до выборов. І вось усё гэта разам яно нагадвае просто, як было на антымайдане. То бок гэта ўсё тыя самыя сілы, которые, уласна, выступалі супраць развіцця ў свой час Украіны, супраць еўрапейскага вектару Украіны, былі за дыктатуру тады Януковіча. Але таксама мы ведаем, што тут простыя людзі знаходзяцца на гэтым мітынгу, простыя грамадзяне Беларусі, якія не цікавяцца палітыкай. І шмат хто з іх адмаўляецца адказваць на пытанні журналістаў, нашых калегаў з Радыё Свабода, таксама нашай калегі Галіна Бакунчык, якая там таксама на плошчы Незалежнасці. Але мы, Белсат, ведаем, што вялікую колькасць людзей прывезлі на плошчу Незалежнасці ў Менску, ну, не тое, каб у прымусовым парадку, але тое, што называецца добраахвотна-прымусовы парадак, калі тебе твой кіраўнік настойліва заклікае прыняць удзел. Мы ведаем, што для таго, каб іх прывезці, былі ўжытыя цягнікі і аўтобусы надзвычайныя, то бок якіх не было у раскладах. Адмысловы цягнік, напрыклад, з Берасці прывёз людзей. Але мы таксама ведаем, што шмат хто адмовіўся, таму што аўтобусы з Магілёва, мы бачылі на кадрах, былі паўпустыя. Таксама ёсць звесткі, што людзям, якія ўдзельнічаюць у гэтым мітынгу, ім таксама выдавалі штосьці кшталту харчовага набора у пакетах адной сеткі гіпермаркетаў. То бок увесь камплект уключаны і даезд, і некае такое сабе харчаванне, абы толькі пастаяць на плошчы Незалежнасці з Лукашэнко. Гаспадарства, паслухаем, што кажа удзельніца мітынгу. В принципе, я довольна всем. Почему я должна быть против? Моя семья, да, мне нравится, я хожу по городу Минску, я любуюсь нашим городом, я живу здесь 18 лет, город меняется на глазах, ездят. Я сюда пришла поддержать действующего президента для того, чтобы не было разделения в обществе, что кто-то за, кто-то против, чтобы не было агрессии ни в одну, ни в другую сторону. Потому что у каждого человека есть свое мнение. Чаму вам пратэсты не падабаюцца, тыя, якія людзі? Яны таксама маюць сваё меркаванне. Если я правильно поняла, да, все люди имеют свое мнение, да. Але тыя людзі, якія пратэстуюць супраць вынікаў выбараў, таксама маюць сваё меркаванне. Да, конечно, конечно, и они приходят, митингуют. Сейчас собрали митинг тех, кто за, да. И я эту ленточку не собираюсь снимать и бояться. Я также запостила это в Инстаграме. Хотя на меня оказывается некое агрессивное давление, что ты вообще молчи, ты же за Лукашенко. И я терплю, надо быть терпимым. И у них есть свой голос, у меня свой голос. Як вы думаете, это выборы были справедливыми? Их вынік такі, які он был, альбо были фальсификации? Ну, без улыбки комментировать нельзя, но я думаю, большинство все-таки было за него, потому что регионы за него. Есть вся наша семья, мои родители голосовали, мои сестры, некоторые коллеги с работы. Скажу вам, что есть очень много тех, которые против, да. Ну, как бы они тоже должны быть услышаны. Но и я не хочу бояться, не хочу того, что если я вдруг приду на митинг тех, кто против, да, мне в ответ скажут: иди отсюда, что меня не вытолкают с толпы. Ну, как бы так. Дякую вялікі вам. Всего доброго. Чарговае меркаванне, папулярнае тут, што варта падтрымаць дзеючую. Што
Люди выступаюць супраць гвалту тут адначасова. Не хочуць, каб адбываліся якіясьці перамены у палітычным, эканамічным, напэўна, таксама ладзе. Прамаўляюць тут пастаянна людзі. Так, наколькі разумею, это адны з супрацоўнікаў розных прадпрыемстваў з розных рэгіёнаў, але, напэўна, не зусім добра іх чуваць. Запрашалі нас тут паразмаўляць зараз з Сегдатам і Дзеджы. Это, калі хто не ведае, турэцкі. Между господарства открывают телеграм-каналы, все больше и больше поведомлений, что множество людей из абсолютно разных районов столицы наближается до центру из Усходу, из Пушкинской. І так само з інших накірункаў людзі нясуць бело-чырвона-белыя сцягі, а з Уручча увогуле нясуць лезвие не 40-метровый бело-чырвона-белый сцяг. Ну и давайте послухаем людей, которые шли на митинг. Почему вы здесь? Не хотим, чтобы был переворот. Чтобы что? Чтобы переворот государственный был. В каком смысле? Чтобы по закону все было. Вот так вот. А подробнее? А? Подробнее? А что вам подробнее? Вы же знаете, что на Украине было. Тоже начиналось так вот тихонечко, а потом и переворот произошел, ползучий. То есть вы за переворот или против? Я, конечно, против. Должно быть все по Конституции. За стабильность, за спокойствие всех граждан, всех белорусов. Чему вы тут, что выступаете, кого подтримуете? Президента поддерживаем, Александра Григорьевича Лукашенко. А вы откуда, из Минска? Из Минска, да. А, может, предприятие какое-то или что это? Министерство финансов Республики Беларусь. Почему вы здесь? Что вы хотите сказать? А кто вы? Журналист. Журналист какой? Независимый. Независимый. Я хочу сказать, что людям, которые не знали, как жили плохо в Белоруссии, сейчас вот поднимает этот шум весь. Пусть бы они вернулись в времена Шушкевича, когда люди получали зарплату по $20, и есть нечего было, и где был развязан национализм, я бы не хотел этого. Поэтому я за то, чтобы все-таки, несмотря на недостатки, какие-то, может быть, есть в руководстве Александра Григорьевича, но за его время правления сделано очень много. Очень много. Это мы все видим. И в материальном плане все живут хорошо. Почему вы здесь? Потому что я за действующего президента, и потому что я за стабильность и порядок. Потому что я считаю, что такую прекрасную страну нельзя разрушать, а нужно ее сохранить всеми силами. Все. И вы пришли сюда, как бы в Да, я пришла сюда со всей своей семьей в поддержку действующей власти и Александра Григорьевича Лукашенко в частности. Почему вы здесь? Кто вы? Просто гражданин. Поддерживаю действующую власть. Поэтому вместе с народом. За нашу Беларусь. Падказ гаспадарства, што на плошчы незалежнасці сярод вось гэтага мітынгу за Лукашэнку з'явіўся бел-чырвона-белы сцяг, нехта туды яго пранёс, усё ж такі ўжо зараз вяртаемся да жывой трансляцыі. Тысячи нават, калі людзей збівалі просто ў міліцэйскіх участках, пастарунках, руусах на Акрэсціна, гэта таксама правакатары? Если людей сбивали те, которые в милицию кидали камнями, ну, на агрессию, как говорится, ну, была применена агрессия. Потерпелые кажут, что их сбивали милиционеры. Я не знаю об этом. Про это ничего не ведаете? Ну, я знаю, что избивали тех, кто применял насилие в сторону милиции. Вот, поэтому тут сказать что-то негативное про милицию я не могу. Таких людей можно сбивать на Акрэсціна, ну, которые применяли некое сопротивление? Нет, избивать, пытать никого нельзя, конечно, это однозначно. Вот, но если они, как сейчас говорят, запугивают семьи, там, детей, милиционеров, то
просто чисто по-человечески, ну, как-то параллель какую-то можно провести. Забивать? Если тут начнется Майдан, легко и просто. Дякую вам великі. Ось такое меркаванне саме мы пачулі. Майдан не один раз тут прагучаў у наших размовах з людьми. Раз падыдзем, паспрабуем яшчэ бліжэй да сцэны. На самой справе тут вялікая колькасць людзей і цяжка нават нам бліжэй падысці. Я ночами проводил вот здесь, смотрел. У меня есть такая привычка, в день выборов я всегда делаю небольшой нарез. И Бога прошу, чтобы это была единственная кровь в моей родной стране. Со всего мира мне звонят друзья, все обеспокоены. Что происходит у вас? Тенгиз, как люди? Тенгиз Думбадзе выступае зараз. Депутат. Былы тэлевядоўца, зараз депутат Палаты прадстаўнікоў. Легко было сделать так, чтобы у нас ни преступности, коррупции, гражданской войны нет ничего. Бачыцца зараз колькі тут людзей. Яшчэ адзін расійскі сцяг у мяне тут побач з намі. Зараз спрабуем пагаварыць з чалавекам, які яго трымае. Потом будет поздно. И мы все рискуем, что наша маленькая, но очень красивая, гордая, свободолюбивая страна, которая называется Беларусь, может вообще пропасть с политической карты. Я хочу, пользуясь случаем, что здесь выступал замкомандира ОМОНа, попросить вас, я очень вас прошу, вы и гаранты стабильности, но не забывайте, что на той стороне не чужие люди. Это тоже наши люди. Это тоже дети наших. Мы нагадаем, што для таго, каб правесці гэты мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі з розных гарадоў Беларусі звезлі бюджэтнікаў на бюджэтных аўтобусах, цягніках за рахунак падаткаплатнікаў. Таксама сёння часова закрыты выхад са станцыі метро плошча Леніна да плошчы Незалежнасці, а парадак забяспечваюць людзі ў цывільным, у аднолькавых цёмных кепачках з рацыямі, якія збіраліся перад тым, як пачаўся менавіта мітынг, яны збіраліся і атрымлівалі указанні ад сваіх камандзіраў. Але мы таксама ведаем, што на плошчу Незалежнасці трапілі людзі, якія проста хацелі туды прыйсці. Гэтак, калі нашыя шаноўныя калегі з Радыё Свабоды, калі мы ўключалі онлайн раней, там адзін з людзей каментаваў, што ён не згодны з тым, што адбываецца. Ён распавёў, як білі людзей каля стэлы у Менску 9 жніўня. Таксама мы тут бачым сцяг камуністычнай партыі Беларусі, гэта праўладная камуністычная партыя, і расійскі сцяг. Ну што ж, расійскі сцяг, сцяг Савецкага Саюзу, ўсё гэта выглядае такі пэўны гратэск у параўнанні да таго, як Лукашенко пазіцыянаваў сябе падчас перадвыбарчай кампаніі. И нас ничего не может разъединять. Вы с Витебска приехали сюда, да? Я уже ответил на этот вопрос. А где вы працуете там? Я работаю индивидуальным предпринимателем. А чему вы думаете, что нехто хоче разъединять зараз белорусов и россиян? Я вижу по поступкам ваших коллег, по тому, как вы освещаете действия, которые происходят в моей родной республике, в моей родной стране. И я вам скажу так, я горжусь тем, что я белорус. Белый сын родного простора, край мой вышний, любимый сосуд, он вместилище Божьего слова. Я горжусь, я белорус, страны небольшой, но великой, в ней для всех путь познания открытый. Да, я горд тем, что я белорус. На этом я бы хотел завершить
это интервью с вами, если это возможно, и послушать людей, которые приехали из других частей моей любимой родины. Дякую вам. Дякую. А, еще, единственное, вы можете вклеить. Молодой человек, я считаю, что на белорусском языке нужно не только уметь разговаривать, передавая слова, нужно еще и понимать всю глубину нашего великого языка. И я считаю, что на белорусском языке нужно заслужить право разговаривать. Белорусский язык — это язык созидания, это язык мира, но никак не проявление агрессий, не вывода людей на демонстрации. И я считаю, что коли ты вывела людей на демонстрацию, неси за это полную ответственность. А чому ви на білоруській мові не розмовляєте? Это мое право разговаривать на русском языке. Білоруською ведаєте? Я считаю, мое право разговаривать на родном языке. Так, дякую вам. Всього доброго. Ось така розмова відбулася з чоловіком з Вітебська, який приїхав сюди з російським стягом. І з його слов так прихильно ставиться до білоруської мови. Протягуємо тут переміщатися по этом пляцовці на площі Незалежності. Нагадаю, ми знаходимося зараз на мітингу, організованим уладами. Люди з усієї країни тут присутнічують, відомо, що з усіх областей, і навіть не тільки з обласних центрів, так само з райцентрів з'їжджалися або були звезені сюди, бо є шмат повідомлень про організовані автобуси, так само тягники навіть. Я хочу обратиться к тем, которые раскачивают нашу молодежь. Подумайте хорошо трижды, стоит ли это делать. Есть такая поговорка: кровь людская не водится, ею не напиться. Поверьте, лучше разговаривать, лучше общаться, чем друг друга бросать камни, чем... Понимаете, та молодежь, которая выходит, она подвергает, ставит угрозу не только своей жизни, не только своему здоровью, но и здоровью окружающих. За процветающую Беларусь! Короткие промовы, звичайно, тут по несколько хвилин не протягиваются, меняются выступовцы. Вельми хутко. Да, порозмовляем яшчэ з людьми. Добрый день, можно с вами поговорить? А чему? У вас такой плакат пригожий. Наш президент. Так, а чему вы такой плакат тримаете? Потому что Лукашенко наш президент. А чем он вам подобается? Сегодня мы говорим о том, что наши Неохотно вельми размовляють удельники этого митингу. Шмат хто з їх, до речі, ось тримає такі плакати. Ось, окрім того, що там на плакатах гэтых виявлено, то більше, напевно, нам нічого не хочуть і говорити. Бачите ви, що до самого проспекту, напевно, є люди, ми там не були, бо на самій справі тяжко тут пройти. Ну, некалькі тисяч чоловік докладно тут, магчыма нават і каля 10. Великая колькость людей тут знаходится. Наверное, качественную, доступную медицинскую помощь. Урач зараз выступае, рассказывая про досягнение белорусской медицины, про якостную допомогу и доброе слово, якое лечить и калечить одночасово.
работники, ожидаем от наших граждан. А, конечно же, мы ожидаем, это безусловно, ответственного отношения за свое здоровье и за свою жизнь. И не в меньшей степени, чем граждане, мы ожидаем доброго слова. И достойно совпадали. Оно дает нам возможности во главе с нашим президентом Александром Григорьевичем Лукашенко. Ну, ось на сцені зараз виступає представниця колективу з Міністерства аховы здароўя. Яна заклікае грамадзянаў адказна ставіцца да свайго здароўя і не трапляць пад небяспеку. Магчыма, маецца на ўвазе ў тым ліку удзел у несанкцыянаваных уладай мітынгаў, але мы ведаем дакладна, гэтаму ёсць сотні пацверджанняў, што міліцэйская жорсткасць апошніх дзён была скіраваная таксама супраць выпадковых людзей, якія, напрыклад, проста ехалі на сваім аўтамабілі па сваіх справах і былі затрыманыя даі і збітыя амапаўцамі, альбо ішлі дадому з крамы, ішлі з дзецьмі. Нават былі напады на мужчыну, быў атакаваны мужчына, які выгульваў сабаку, жанчына з дзіцём. Вось, і мы ведаем, што не ўсе бюджэтнікі падтрымліваюць тое, што адбылося. Напрыклад, дзейны амбасадар Беларусі ў Славакіі Ігор Ляшчэня учора выпусціў відэа, у якім асудзіў жорсткасць амапу і падтрымаў пратэсты, сказаўшы, што адзінай крыніцай улады ў Беларусі з'яўляецца народ. Дарэчы, гэта не адзіны выпадак, калі дыпламаты выказваюцца падтрымліваюць народны супраціў. Напярэдадні у Швецыі на тэрыторыі амбасады Беларусі вывесілі бел-чырвона-белы сцяг на флагштоку, і ён вісеў побач з чырвона-зялёным. Гэтую фота выклаў былы міністр замежных справаў у Швецыі Карл Більд. Давайте зараз паслухаем, што кажуць удзельнікі мітынгу за Лукашэнку. Каб адстаяць сваю незалежнасць. Вы адкуль прыехалі? Менавіта з Магілёўскай вобласці. А якая мясцовасць? З Кіроўска. Так? А чаму вы вырашылі? Даволі далёка, чаму вырашылі прыехаць? Чаму вы вырашылі? Таму што я не ведаю ніводнага чалавека, каму можа падабацца тое, што зараз адбываецца. Што менавіта вам не падабаецца? Чаму? А ўсім не падабаецца, што чамусьці сталі адны беларусы з аднаго боку, другія беларусы сталі з другога боку. Для беларусаў гэта неўласцівая рыса, і такога ніколі не павінна быць. І хто гэта робіць, гэта вельмі свядома. Дайсці да каляровай рэвалюцыі вельмі лёгка, потому што мы людзі цывілізаваныя. Ёсць улада, ёсць канстытуцыя, ёсць закон. І ён менавіта і будзе тым аплотам, на які будуць раўняцца ўсе беларусы. Як мы жылі? Нядрэнна, добра, всемірна. А зараз ідзеш па вуліцы і думаеш, чаму ты не можаш трымаць гэтага колеру сцяжок, а ён павінен быць другога. Я быў таксама на мітынгах праціўнікаў, і яны кажуць тое самае, што вы, што таксама не хочуць рэвалюцыі. У гэтым вінаваты, мы вінаваты, яны вінаваты. Усе мы людзі ў гэтым вінаватыя. Разумееце? Чаму? Напрыклад, ідуць сёння ўсе з дзяржаўным сцягам у калонах і показваюць адзін палец уверх, яшчэ нейкія фігуры. Вы бачылі, каб я ехала ў машыне, нехта другі ехаў у машыне і паказваў тым, хто стаіць з шаром белым, калі ласка, гэта права чалавека, ці з кветкамі. Мы таксама гэта паважаем. Ідуць з лозунгам, ніхто не стаіць побач, не...
обливая гразью, и завтра придут, и что будет, никто не скажет. Об этом треба говорить, и вы это цудоўна ведаете, потому что вы все это, пресса, подогреваете. Я думаю, что достатково. Я вам сказала все, что хотела. Ось відбувається зараз, ще люди тут масово прийшли до сцени. Зараз ми поглянемо, хто там. О, Олександр Григорович Лукашенко зараз тут. Великий ажіотаж викликало його з'явлення. Бачите, ви, що відбувається, ті аплодисменти. Сподіваюся, почуємо, що він скаже. Дорогие друзья, спасибо вам, что пришли. Мы прожили с вами четверть трудных лет, и вы никогда меня не подводили. Спасибо вам, земчане. Трудные годы моей молодости, военные годы. Спасибо вам, гродненцы, именно тогда, в середине 90-х, мы, нас вас, гродненцы. Спасибо вам, минчане. Дорогие друзья, я позвал вас сюда не для того, чтобы вы меня защитили. Хотя не без этого. Вы приехали сюда чтобы впервые за четверть века вы смогли защитить свою страну, независимость. На жаль, сувязь перарываецца. Спадзяемся, што гэта не звязана з ужываннем сродкаў радыёэлектроннай барацьбы супраць журналістаў радыё Свабода. А калі звязана, то шаноўныя электроншчыкі, ну што ж вы, кіраўнік дзяржавы выступае, калі ласка, не глушыце, мы ж таксама хочам даць яму слова. Праз момант мы пастараемся ўключыцца ў лепшай якасці.
Літаральна неўзабаве вернемся на плошчу Незалежнасці, дзе Лукашенко прыехаў на мітынг у сваё падтрыманне. Цікава, чым ён туды даехаў, бо судзячы з таго, што адбываецца ў іншых частках Менску, гэта не было б так проста. Не, даехаў картэжам. Ёсць пра гэта паведамленне, што Александр Лукашенко прыехаў туды сваім звычайным картэжам. Ён, выступаючы, сказаў, што яму не трэба, каб людзі яго абаранілі, хаця не без гэтага, але трэба абараняць незалежнасць Беларусі. Чалавек, які ўвесь час шантажаваў народ тым, што калі не ён, то незалежнасці не будзе. Чалавек, які здаваў незалежнасць першыя гады свайго кіравання і ўвёў нас у гэтую саюзную дзяржаву з Расіяй і іншае інтэграцыйнае аб'яднанне, зараз чамусьці зноў загаварыў пра незалежнасць на мітынгу, дзе ўздымаюцца сцягі Савецкага Саюзу, Расійскай Федэрацыі і нават сцяг расійскіх шавіністаў з НОТ. Ну так. Якраз нічога абсалютна... Побач з трыбунай, дзе выступае Александр Лукашенко. Нічога яму гэта не муляе. Чалавек, які ўчора напярэдадні ўвогуле па сутнасці лезве не рабіў здраду дзяржаве, калі казаў аб тым, што Пуцін можа дапамагчы тут войскам сваім, нібыта. Праўда, з расійскага боку пакуль няма такіх камунікатаў адкрытых, як з боку Белта, аб тым, што так ужо яны дамовіліся, гэтыя два кіраўнікі. Але Лукашенко ўчора некалькі разоў паўтараў, што вось не трэба, маўляў, пасярэдніцтва замежных урадаў, што самі разбярэмся, але гэта было сказана ў бок захаду. Праз хвіліну мы спадзяемся, што атрымаецца зноўку даць слова Александру Лукашенко на Белсаце, на Радыё Свабода. Мы даем яму слова. На жаль, проста зараз праблемы з сувязю. Мы вельмі спадзяемся, што атрымаецца зноўку падключыцца. Спадзяемся, сапраўды, што будзе нармальны сігнал са сталіцы і можна будзе паслухаць, што прыехаў гаварыць гэты чалавек. Нагадаю, што ў Беларусі людзі гінулі ў пратэстах, і Александр Трайкоўскі ў Менску, Александр Віхор у Гомлі, сапраўдныя героі Беларусі, а гэты чалавек, які ўсё яшчэ пакуль займае крэсла кіраўніка краіны, нават не знайшоў словаў, каб пра іх неякім чынам узгадаць. Ну, Александр Лукашенко раней казаў, што сінякі сайдут. Ён так выказаўся пра тое, што адбывалася падчас разгону пратэсту, таксама у цэнтрах утрымання арыштаваных, пра усе гэтыя катаванні. Ён сказаў, сінякі сайдут. Спадарства, ўжо зараз вашай увазе, уласна, сёння паставілі неабыякавыя грамадзяне крыж на месцы гібелі маніфестанта Александра Трайкоўскага недалёка ад метро Пушкінская, калі ласка, вашай увазе. Невядомы чалавек толькі што падышоў з крыжом, такім вялізным крыжом, кшталту тых, што стаяць у курапатах, і неяк намагаюцца яго прыкруціць да стаўба. Крыж памерам 3-4 метры, на ім напісана «Ты уваскрэснеш». Хутчэй, гэта крыж ушанавання памяці мужчыны, які быў забіты на Пушкінскай. Чалавек, які ўсталёўвае крыж, вось ён заматаны бінтом. Зараз падыдзем, запытаемся. Добрый дзень, скажыце, калі ласка. Можем адысці крыху? Так, давайте адыдзем. Вось вы замотаны ў бінт, тут чырвоная фарба, ці то кроў гэта, вас пабілі, што гэта сімвалізуе ўвогуле? Гэта быў мастацкі перформанс, які
символізує собою усіх безвинних ахвярів, які потерпіли, які зараз терпять на Крестіна. Ми ні в коїм разі не повинні дарувати їм гэтага. Ми повинні змагатися за те, каб усе побитые, каб усе знявечаныя, пакалечаныя люди былі як мага хутчэй выпушчаныя на волю, а усе злачынцы каб понесли наказание. Да, конечно, каб понесли покаранне. Гаспадарства тым часам чытаю зноў такія паведамленні свежыя, што на праспект Незалежнасці выходзіць усё больш і больш людзей. Таксама ёсць відэа ў нашым тэлеграм-канале Белсату, як вернікі ідуць, каталіцкія вернікі ідуць на плошчу Незалежнасці на чале з ксяндзом. Таксама ў Пінску разгарнулі ў цэнтры гораду 107-метровы бел чырвона-белы сцяг. Гаспадарства ўжо некае сапраўды спаборніцтва, дзе сцяг, які будзе даўжэйшы, дзе ён будзе большы. Неўзабаве пастараемся вярнуцца на плошчу Незалежнасці, дзе выступае Лукашенко. Так, і у нас ёсць таксама паведамленне, што Павел Мацукевіч, павераны ў справах Беларусі ў Швейцарыі, таксама асудзіў дзеянні амапаў, дзеянні сілавікоў, разгон мірных пратэстаў і таксама падтрымаў непасрэдна пратэст супраць фальсіфікацыі выбараў. Мы можам прачытаць: падтрымліваць кіраўніка дзяржавы, які з гаранта бяспекі і суверэнітэту ператвараецца ў галоўную пагрозу, лічу для сябе як грамадзяніна і дыпламата здрадай радзіме і нацыянальным інтарэсам. Лукашенко павінен сысці. Пра гэта заявіў Павел Мацукевіч, прадстаўнік Беларусі ў Швейцарыі. Лукашенко павінен сысці, Лукашенко сыходзь, ухадзі. Гэта тыя лозунгі, якія гучаць апошнім тыднем не толькі на вуліцах краіны, але таксама на прадпрыемствах. Тысячы работнікаў абсалютна ў розных гарадах збіраюцца, страйкуюць, адмаўляюцца выходзіць на працу. І сёння Лукашенко заяўляў пра тое, што уласна ён за тое, каб звальняць тых людзей, якія выходзяць на страйкі, і што яны будуць ва ўсім гэтым самі вінаватыя. Напрыклад, у маім родным Салігорску ад панядзелка, ад раніцы шахцёры, узбагачальнікі, працаўнікі ўсяго Беларускалію спыняюць працу ад раніцы. Іх патрабаванні гэта адмяніць сфальсіфікаваныя вынікі выбараў, вызваліць усіх палітвязняў, спыніць міліцэйскі гвалт і пераслед. Таму што ў Салігорск таксама прыязджалі амапаўцы на танірованых мікрааўтобусах і таксама білі без разбору людзей, проста якія знаходзіліся на вуліцах. Таксама ў падтрымку беларусаў, якія выступаюць супраць фальсіфікацыі выбараў, выказаўся наш вядомы суайчыннік Вадзім Галыгін, юмарыст, які цяпер жыве ў Маскве, КВНшчык і вядомы радыёвядучы. Ён таксама падтрымаў імкненне беларусаў да вызвалення ад таго, што вось адбываецца зараз, да вызвалення ад той сістэмы ўлады, якую мы маем. Лукашенко між тым недавно заявіў, што на плошчы Незалежнасці ў яго падтрыманні сабралося 50 з лішнім тысячаў чалавек. Так, уласна мне падказваюць, што зараз мы можам паслухаць Вадзіма Галыгіна. Дорогие соотечественники, я, Вадим Галыгин, хотел бы выразить свою гражданскую позицию по поводу событий, происходящих в нашей стране. Прежде всего, хотел бы обратиться к представителям силовых структур, как офицер, как человек, принимавший присягу. Пожалуйста, остановите кровопролитие, прекратите насилие над собственным народом. Далее, как человек публичный, хочу обратиться к представителям власти. Предлагаю создать общественный комитет, который бы от народа вел переговоры с представителями власти, с представителями силовых структур и был, согласно Конституции, наделен полномочиями для решения этих вопросов. Как человек, имеющий огромное количество друзей по всему миру, хочу обратиться к вам, мои друзья. На сегодняшний день в Беларуси нет левых, нет правых, нет пророссийских, нет прозападных. Есть один единый народ, народ Беларуси, который требует восстановить справедливость и остановить кровопролитие. С огромной любовью к своему народу и к своей стране, Вадим Галыгин. И мы вяртаемся на площадь Незалежности, где выступая Александр Лукашенко. Да, кому-то моя политика может быть не нравилась.
власть не такая. Но мы с вами эту власть утвердили в середине 90-х, принимая новую Конституцию. Вы просили очистить улицы этого Минска и дороги от бандитов. Я вам сделал это. Пацанами, которых сегодня шельмуют, их родителями, мы брали оружие. Ворюги бандитам, которые убивали наших людей. Но не в таком году. Всех убрали. И я хочу спросить сегодня у той небольшой кучки молодежи Минской, вы об этом хоть слышали? Вы хоть слышали, как везде? Эти умки, они точно не знают. Наверное, их родители заболели и забыли, и не сказали им об этом. Так я вам напоминаю, 32 банды, которые мы уничтожили, вот с этими ребятами, ОМОНовцами, милицией, солдатами, которые пошли на войну. Вы просили у меня совсем молодого человека, который не знал, где взять какие-то деньги. Вы рыдали, ваши жены. $20, Александр Леонидович, 20. Детей кормить. Нечем. Мы дали... Вы просили лечить людей. Учим и лечим. Лечим и может трудиться, как сказала история недавняя. Тот, кто не слепой, возьмите голову в руки, учителя, врачи, творчая интеллигенция. Пойдите, возьмите голову в руки и посмотрите на данные. Мы пошли своим путем в этой пандемии. Мы не остановили страну, ни один завод, ни одно село не закрыли. И люди сегодня благодарят за это нас. Меня и сегодня еще упрекают. Не той шлях, а посмотрите на них. Нема социальной дистанции. Дистанцироваться они на митингах и площадях, когда им из-за рубежа дали команду. Они наплевать хотели на маски и дистанцию друг от друга. Они в чем меня упрекают? За то, что я полгода, когда шла эта страшная болезнь, сходил с ума, чтобы ни один человек не заболел. Мы построили с вами при всех сложностях, при всех недостатках красавицу страну. Кому вы ее решили отдать? Если кто-то хочет отдать страну, даже когда я буду мертвым, я это не позволю вам.
состоялись. Не может быть больше 80% фальсификаций. Не может быть. Нам предлагают новые выборы. Я только что сказал, окунемся в это болото. Не вылезем никогда. Нас хотят этим уничтожить. Нас хотят ослабить. Кто будет проводить эти выборы? Кто пойдет на эти выборы? Бандиты и урки. Пойдем на выборы, а работать кто будет? Пойдем на выборы, погибнем, и этого хотят там, за границей. Говорят, проявили не то жесткость, не то жестокость на улицах. Так кто? Вы ее породили, эту жестокость. Я ее породил. Власть, она нам не нужна была. Надо было остановить их. Если бы не остановили, вас бы здесь не было. Вы, как всегда, горбатились бы перед ними, а они бы делили и рвали страну. Пойдем на выборы, перевернем страну. Семьям военных, государственным служащим, всем, кто стал рядом с Лукашенко, предупреждаю, играете с огнем. И солдаты, и госслужащие, и рабочие, и крестьяне, и врачи, и учителя нашей интеллигенции способны защитить себя сами и защитят и свои земли. Не трогайте учителей, им надо готовиться к школе. Не трогайте врачей, они не должны сегодня из красных зон, еще ковид никуда не ушел, приходить куда-то и оправдываться. Не трогайте журналистов, государственных средств массовой информации и их семьи. Не дай Бог что-то случится, ответите сполна. К силовому противостоянию. Не позорьте страну, мирную, процветающую и спокойную, которой все в мире завидовали. У нас в силу этого нет друзей, у нас нет сторонников. Все хотят, чтобы мы стали на колени. Не станем. Я реалист. Послушайте меня. Спокойной жизни они нам не дадут. Даже если они утихомирятся сейчас, они выползут, как крысы из своих нор через некоторое время. Ими управляют уже чужие люди, кукловоды. Они видят западные границы нашей Беларуси здесь, под Минском, как в 1939-м, а не под Брестом. Этому не бывать. Мы станем все Брестской крепостью. Страну не отдадим. Белорусы, думайте своей головой, пока не поздно. Сегодня, ибо завтра будут за нас думать другие. Вот в чем ценность того, что вы приехали. Поддержать не только меня, но и защитить страну. Не жалейте этого времени, что вы потратили для того, чтобы приехать сюда, в центр. Вот этого более чем 50-тысячного действа еще и в том, что меня вдохновляет
считаться с мнением подавляющего большинства, с нашим мнением. Они кричат мне: уходи. Не вопрос. Не вопрос. Слушайте, родные мои, я здесь стою не потому, что я крепко уцепился за власть. Четверть века я отдал всю свою молодость и самые лучшие годы служению вам и нашей Родине. Не вопрос, не вопрос, не вопрос. Президенты приходят и уходят. ОМОН уйдет, армию распустим и сядем опять на площади. Чего и кого здесь будем ждать? Кого завтра кормить будем? Уголовников и бандитов выпустить? Не вопрос. Но убивать и обдирать они будут нас и наших детей. Помните это, они рвутся к власти. Мы уже это проходили. Кое-кто не видел, а кое-кто забыл. Зачем повторять? Я вам напоминаю, нельзя это повторить. Остановитесь. Не убивайте свое будущее, будущее своих детей собственными руками. Мы лакомый кусок для них, но кусок небольшой. Скушают и не подавятся. Думайте, настало время вам решать. Я хотел бы спросить у них, что с вами, белорусы? Вы же хотели веками людьми зваться. И помните, загубите и Лукашенко, загубите первого президента, это будет начало вашего конца. Вы всегда будете, как в Украине, как в других странах, стоять на коленях и молиться неизвестно на кого. И помните, я обращаюсь к ним, а вы проследите, чтобы они не разжигали этот костер, потому что, как учит история, на пепелищах будущего никогда не построите. Будете нищими, будете ходить с протянутой рукой и просить кусок хлеба, который мы сегодня можем сами найти, сами вырастить. Мы умеем это делать. Мы ни от кого ничего не хотим. Мы хотим, чтобы не лезли в наш дом. Мы со всеми вопросами разберемся. Я вас предупреждал. Выборы будут интересными. А после выборов будет еще интересней. Как в воду смотрел. Берегите Беларусь. Берегите, потому что она уже не нам принадлежит, а нашим детям и внукам. Мы хоть как-то прожили свой путь вот до сегодняшнего дня. А им что оставим? Время серьезное. Время очень серьезное, поэтому я вас сюда позвал. Я вас позвал, чтобы вы защитили страну, чтобы вы поддержали сегодня людей, которые идут в бой. За вас, за ваше будущее. У него где-то дома не прошло, где-то заболел, где-то уже помер. Но я живой и буду жить.
Спасибо, что вы показали, что вы, хозяева, избратина, легковыска, из Минска, вы хозяева этой страны и этой столицы. Они долго будут помнить то, что вы собрались здесь. Большое вам спасибо. Я стою перед вами на коленях впервые в своей жизни. Вы этого заслужили. Спасибо вам, христиане. Спасибо, что вы это происходили. Вы рабочие. Не оставайтесь своим заводом никому. Не представьте рабочие места, ибо потом на них не вернетесь. Ничего там не получится. Вы никогда не восстановите страну. Спасибо вам, ветераны, за вашу поддержку, за то, что вы всегда поддерживали меня верой. Спасибо вам, солдаты нашей армии, за мир и покой. Спасибо вам. Александр Григорович, будинок Дому Раду. Вельмі емоційна така промова, схвалювана, я б навіть сказав би. Рішення таке, чую, вкусно Олександра Лукашенка. І ось він сходить зараз у будинок Дому Раду, розвітується ще з людьми. По його словах, тут 50 тисяч чоловік сьогодні зібралося. Ну, бачу. Ховається Лукашенко вже у будинку Дому Раду. Так, зараз передаю покрися слова колегу Антону Трофімовичу, який у іншому місці Мінську зараз знаходиться. Переключаємося туди. З Менского проспекту Незалежности. Мы находимся недалеко от вулицы Козлова, паміж станції метро і Куба Колоса і площі Перемоги. Ось апошні паўгадзіны, што мы тут стоим. Вось вы просто бачыце на ўласныя вочы бясконцы просто поток людзей ідзе по праспекце. Ўсё гэта мітынгоўцы, а зараз просто вы бачыце гэта колькі метров, например, 30-метровы чырвоны-белы сцяг, які несут гэта люди. Добрый день, откуль вы идете и куды? Идем из города в город. Это наш город. Добрый день, Радио Свобода, живая трансляция у нас. Распавядзіце, як далеко вы стартовали и як долго идете по проспекте? На самом деле мы не очень далеко еще стартовали, мы вышли буквально с Якуба Колоса и будем идти до Стеллы, до самого конца, вместе со всеми за нашу любимую Беларусь. Як у вас уражение того, что вы тут бачите? Мне это очень напоминает огромный праздник, где люди друг другу рады, где люди друг друга любят и сплочены какой-то одной прекрасной целью. Вось у гэтыя хвіліны Александр Лукашенко выступае на плошчы Незалежнасці, і ён сказаў, цытата, што зараз на вуліцы павылазіла шмат дрэнні. Я не очень понимаю, что он хотел этим сказать. Ну, этот человек очень мало разумного говорил в последнее время, да и в целом, как всегда. И то, что он по-прежнему пытается свой народ унизить, даже в эти минуты, когда полностью вся страна сплочилась, говорит только о том, что ему страшно, и больше в целом он слов найти не может, кроме как продолжать гнобить свой народ. Уходи! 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 Уходи!
дистанционно описывать, что тут отбывается. Вы все бачите. Добрый день. Радио «Свобода», живая трансляция. Расповедите про свой плакат, коли ласка. Про что еще раз? Про свой плакат. Я против нашей власти, против кровопролития и против того, что творится у нас в стране. Поэтому я говорю, уходи. Народ не простит ту кровь, которую он сотворял на улицах не только Минска, но и всей Беларуси. Вось сёння, выступаючы на плошчы незалежнасці, Александр Лукашенко казаў пра тое, што калі б не было разгону дэманстрантаў, то сёння людзі гарбаціліся б ад іншых, што яны сталі б залежнымі ад кагосьці. Вы хотите, чтобы я прокомментировала? Мне кажется, то, что говорит наш президент, вообще бред полнейший, ему не стоит верить. Што є у вас увогуле чаканне ад сённяшняга дня? Я думаю, от того, что он собрал бюджетников и свозил в Минск, я думаю, это такой отчаянный поступок. Он видит, что массы против него, и он уже последнее, что может сделать. Дякую вам. Вось тут на скрыжаванні з вуліцы Козлова людзі ідуць у розныя бакі, нехта ідзе ў цэнтр, а нехта збольшвае па праспекце Машэрава да Стэлы. Добрый день. Радио «Свобода». Распавядзіце, што у вас, які у вас уражанні ад вось гэтага ўсяго шэсця? Я ганаруся сваім народам, вельмі. Я таксама вельмі ганаруся. Ну, гэта мы бачым першы час за ўвесь час. І мы спадзяёмся, што... Гэта не проста так, і гэта нам дапаможа зрабіць, каб у нашай Беларусі было ўсё справядліва. Я не памятаю, як на беларускай мове, каб усё было чэсна. Бо мы таго заслугоўваем. А у вашым уяўленні чэсна, гэта як мае быць? Гэта што павінна быць у краіне? У краіне не сфальсифицированные выборы. Честные выборы, уход Лукашенко, змена законодавства, свобода політв'язням, полный разгон АМАПа. Это одразу без всяких умов. Дякую вам. Дякую вам, хлопці. Праспект Незалежнасці перакрыты для руху. Вось тут стаіць пост ДАІ, і людзі пераходзяць проста па зямлі, хоць тут няма пешаходнага пераходу. Большасць все ж таки адпраўляюцца туды ўправа, збольшага ўправа з праспекта ў бок Стэлы. Там, нагадаю, праходзілі мітынгі, пратэсты ў ноч з 9 на 10 жніўня пасля прэзідэнцкіх выбараў. Добрый день. Можна у Радио «Свобода»? Скажите, чаму людзі вось не ў цэнтр ідуць, а туды да Стэлы? Вы таксама вось накіроўваецесь? Потому что это место сбора всех людей, которые желают мирного неба над головой, честных выборов и чтобы все политзаключенные были на свободе. Ну вот сегодня Александр Лукашенко сказал, что аккурат мир это то, чего он хочет, что он хочет заховать. И вот про это кажется перед людьми, которые собрались на площади Незалежности. Мы не знаем, от кого он хочет его заховать, но мы за мир, мы мирные люди, мы ничего плохого не делаем. И единственный человек, от которого нас нужно заховать, мы сами знаем, кто. Распавядзіце, перакладзіце з ангельскай мовы, можа не ўсе гледачы проста ведаюць. Что это означает? Справедливые выборы не найдены. Як магчымыя справедливые выборы? Ці будете их шукать? Мы постараемся, мы, по крайней мере, постараемся это сделать и сделаем все, что возможно. Дякую, дякую вам. Ребята, вы молодцы, смотрим. Мы пойдзем таксама вось з асноўнай часткай людзей, якія з праспекту збольшалі на праспект Машэрава, які вядзе роўна да Стэлы. Добрый день.
Радыё Свабода, наша жывая трансляцыя. Скажыце, калі ласка, ці можаце прыгадаць падобнага маштабу ўвогуле мерапрыемству ў Менску? Сне. Что? Только у сне. Я не памятаю таких мероприемств у Минску. Як вы лічыце, чаму ну, падобнага раней не было, а зараз, я не ведаю, тут просто тысячи людей ідуць? Люди отчувают себя единым народом, нацией, а не отдельными людьми. Ці ну, была інфармацыя пра тое, што ізноў жа аўтазакі і вадамёты ў горад прыязджалі, ці няма нейкага страху у вас сёння выходзіць было на вуліцу? Мы уже не можем больше бояться. Уже нема никаких сил бояться и чакать. Чакать и бояться. Як вы думаеце, што сёння ўвогуле ад сённяшняй гэтай імпрэзы варта чакаць? Што здарыцца сёння? Я не ведаю, что здарыцца, але я спадзяюся, что мы зразумеем, что нас шмат. Добре, дзякую вам. Дякую вам. Власть полицая. Чему вы так называете уладу? Да, что не видно по его поступкам, только полицаи могут так поступать. Кто? Только фашисты полицаи. Это не наш президент. Вообще, кто такой Лукашенко, я его не знаю. Ну, 80% официально сказала Лидия Ермошина, он набрал. Она перепутала фамилии на процентах. И Ермошина тоже потом ответит за все это. Это моя позиция. Я за Тихановскую голосовал, и я буду продолжать борьбу за нее. Скажите, ну вось на пачатку тыдня былі, ну, асабліва па начах, гэта нагадвала такія баявыя падзеі ў Менску. Фашисты, гестаповцы просто. Он сравнивал оппозицию с этим, а оказалось, он и есть тот самый фашист. Фейки, вот самый главный фейк в Беларуси — это Лукашенко. Ці вы чакалі, што вось пасля гэтых брутальных падзеяў можа перарасці ўсё ў такое мирное шествие, як сёння мы з вами назіраем? Так у нас всегда были мирные шествия. Всегда. Он провоцировал всех со своими псами, ОМОНовцами. Ну, вот так. Дякую. А покажите, калі ласка, что вам дали? А это нам дали вот такой вот стикер. Мы его повесим у себя в подъезде. Потому что мы за свободу, за новые выборы, за честные выборы. За честные выборы, да, именно за честные выборы. Да. Потому что... И мы хотим, чтобы наш голос услышали. А те выборы, якія прийшли, вы их справедливыми не лічыце? Нет, конечно, Я не нет. лічу эти выборы справедливыми, бо это фальсификация. Вы знаете, на нашем участке, когда я увидела эти данные, которые 188 за Тихановскую и 767 за Лукашенко. Это вообще, у меня прямо чуть сердце не разорвалось. Еще и 91 за Конопатскую. Вообще не знали, кто это такая. Из 91. Так что мы идем отстаивать свои права. А вы ввогуле калі-небудзь выходзілі на палітычныя маніфестацыі? Я ніколі зусім на выборы не хадзіў, не лічыў гэта патрэбным. А зараз вот у 2020 годзе это мои первые выборы, я более терпеть не буду и не могу. 50 лет, первые выборы у человека. Вось на мітынгу за Лукашенко, які цяпер праходзіць, кажа, што на вуліцы пратэставаць выходзіць толькі моладзь. Колькі вам гадоў? Мне 56 будзе у кастрычніку. Ці шмат вы бачылі таксама людзей сталага ўзросту, калі зараз ішлі? Очень много. Знаете что? Мне 54 года. У меня 4 внуков. Вот какие теперь бабушки. И я хочу, чтобы мои внуки жили в свободной, хорошей, державе, да, в свободной державе стране. И не боялись ничего. И чтобы они потом, когда выросли, не уехали в другую страну, а чтобы жили здесь. И чтобы я от них видела, не так, как я смотрю, теперешние пенсионеры по 75 лет с тряпками ходят и говорят, надо помочь внукам, деткам, правнукам. Я так не хочу такой старости. Я хочу, чтобы помогали мне внуки. Верите вы то, что кажете? Верю. Вот я верю. И я верю, я очень верю. Самое главное — верить. Так оно и будет. Дякую вам. Спасибо вам. Спасибо. Радио Свобода. Радио Свобода.
Мой любимый репортер. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ось на мітинг, який проходить на площі Незалежності, усі бачили, що людей привозили техніками, автобусами. Ці вас сюди так само звозили? Нет. Ну, конечно, нет. Мы просто хотим высказать свою гражданскую позицию. Мы просто хотим выходить мирно гулять по городу и не бояться, что нас передавят автозаком. Нас сюда свозил трамвай за талончики. Все честно. Ось так само на мітингу за Лукашенко казали, що ті люди, які зібралися у підтримку Олександра Лукашенка, вони виступають за мир. Ці вы не выступаете за мир? Не, мы так само выступаем за мир. Мы все за мир, и мы не против тех людей, которые собрались. Как бы мы не агрессивно к ним настроены. Ну да, у них мнение отличается от нашего, но мы все равно, мы же все хотим честности и мира. Что они, что мы. Люди здесь выступают за свободу, за независимость и за какие-то инновации в стране, потому что нас застой и разруха. А вы с этим сами сутыкаетесь с застоем и разрухой в своем житии? Педагог, поэтому да, очевидно, когда в детских садах у нас зарплаты по сколько, $100, дай бог, пускай будет. Вот, поэтому с этим всем стыкаться, когда игрушки ты делаешь своими руками детям для того, чтобы они играли. Поэтому хочется каких-то перемен, хочется чего-то нового. Вы сами робите цацки своими руками для детей в детском садку? Да, именно так. Различные. Чому не выделяют гроши на это? Потому что у нас нету в государстве денег для детей. А які ввогуле ось настрої серед людей, які в бюджетній сфері працюють, як ви? Які настрої серед людей у бюджетній сфері, які працюють, як і ви? Все хотят перемен, на самом деле. Многие боятся выходить, но просто нужно показать им, что мы мирные, мы за мир, и что мы хотим просто каких-то изменений, каких-то перемен, действительно. Дякую вам велике. А тут ми становимся свідками того самого білоруського протесту по правилах. Горить червоне світло, тому кілька тисяч людей не йшло, усі стоять і чекають, покуль дозволене світло світлофора включиться. І вже просто такі історичні думу-здимки шмат хто бачив, як люди розвиваються, каб піднятися, каб стати на лавку під час протестів. Добрий день. Радіо Свобода. Скажіть, ось, якою правду вам не стає? Правда о том, что белорусы вместе. Мы все вместе, мы показали миру, что люди могут просто объединяться на общественных началах без помощи и без принуждения сверху государства. И вот, как бы, солидарность между друг другом, консолидация белорусов в том, что все вместе, люди просто вместе. Ну, ось довгий час нав'язувалася ідея того, що білорусам потрібна моцна рука. Что они сами не могут организоваться. Могут. Последнее время, последние полгода показало, что белорусы просто на своих общественных началах объединяются на какой-то идее и готовы дарить свое время, свои деньги, свои силы, свои знания для того, чтобы улучшить этот мир, улучшить какую-то часть, которую они видят в этом. И в этом сила людей, и мы, как Беларусь, ну и в целом в мире волонтерские движения показывают, что люди готовы объединяться для какой-то идеи, для улучшения, для созидания. И белорусы вот сейчас просто массово консолидировались для того, чтобы показать, что все вместе, люди вместе, без разницы, кто ты, где ты, как ты. Главное, что вот все вместе. Дякую вам. А зараз попрошу оператора показати ось на тим боку вулиці. Добрий день, можна вас на хвилинку? Скажите, вы войсковец? Да, я служил еще в Полицейском союзе. Чому ви вирішили з стягом військовим вийти сьогодні на эту акцию? Поддержать акцию, я, в принципе, за перемены. И за мир в том числе, конечно, чтобы было. Чтобы не было у нас такого насилия, беспредела. Серед ось ваших былих сослуживців, ну, накольки, які зараз
політичные погляды? Я, как бы, вы же понимаете, это 84-86 год, это сколько лет прошло. То есть у меня друзей, конечно, ну, кто и есть, остался из знакомых, те, конечно, вот тоже солидарны, как и все, в принципе. Бо, звичайно, лічилося, що силові структури, вони віддані владі, підтримують цю владу. Навіть військові пенсіонери, бо їх пенсії високі, і лічилося, що вони акурат та підтримка Олександра Лукашенка. Ну, я думаю, так, да. Когда я еще служил при Советском Союзе, у нас много человек, которые служили. Я служил в Мариной Горке, 5-й отдельной бригаде специального назначения. И после армии у нас многие пошли сначала в ОМОН, но потом через какое-то время многие поуходили, я знаю, разочаровались. Потому что, был такой период тоже, вот 90-е, там, под 90-е годы. То есть, я не знаю, многие там и оставались, наверное, то есть... Люди, которые, может, отслужили Афган, там, то есть у людей тоже психика, может, у некоторых нарушена была. То есть, и многие, может, из-за этого как-то. А ви у спецназі служили? Так. Як ви ставитеся до того, що зараз військовців притягують ось до розгонів? Ці, можливо, таке було у ваш час? Не, при Советском Союзе, конечно, такого не было. Я считаю, это неправильно, конечно, тоже. Поэтому я с флагом, поэтому я с людьми. Дякую вам. Тем более армия не должна, я не знаю, милиция тоже, конечно, не должна так поступать с мирными людьми на улицах. То, что было видно и то, что мы все видели. Так не должно быть. Дякую вам. Так, зараз там ніхто з музичним супроводженням. Може бути, дочекаємося разом з тою гучною часткою шестиподіум. А там ви бачите людей на ходулях у білому і червоному кольорі. Все добре. Можна з вами поговорити? Радіо Свобода! Скажите, будь ласка, коли апошний раз на ходулях выходили на протест? Никогда. Первый раз. Чему вы решили? Потому что надо расти вверх и всегда развиваться. Давайте, надо расти вверх. И надо не бояться. И мы показываем свою солидарность со всем, что происходит. И нам не безразлично будущее нашей страны. Да, я подпишусь под словами моего оппонента. И мы не боимся. Мы будем вместе с людьми. И творчество не знает границ. Я думаю, как и для всех окружающих, для всех это наш сейчас такой происходит большой праздник. И поэтому, если мы можем своим присутствием сделать так, чтобы у людей была улыбка на лице, это дорогого стоит в наше время сейчас. Дякую вам. Ви справді з певного моменту щастя стало нагадувати. О Боже, так. А це ж не той 30-метровий стяг, який ми бачили на проспекті Незалежності. Це, видите, мені тяжко навіть оцінити. Тут на кілька ноги. Скажіть, откуда ви несете цей стяг? Я на усходе долучился до этих людей. Видать, это с Даномолу пришли. Тобто, від усходу ви йдете з цим стягом? Так. А станція метро «Усход»? Я приехал со Смолевичу, как долучиться до колонны за сходу. Потому что я жил на усходе, я хотел со своими людьми пройти разом. Дякую вам. А можна... Добрый день. Скажите, якої довжині гэты сцяг, ці ведаеце? 100 метров. 100 метров? Да. А адкуль ён, хто яго пашыў? Минска. На маяке Минска стартовали. Кто пошил, не знаю. А вы дзе долучыліся? На маяке мы живем, на маяке. І пешкі прыйшлі вось ажно са станцыі метро «Усход»? Да, да. Чаму вы решили вось до гэтага сцягавай часткі долучыцца? Нет сил уже смотреть на все происходящее. Хочется быть с народом. Бояться надоело. Все, хочется перемен. Калі, на вашу думку, вось перемены, якіх вы хочаце, пачнуцца? Прежде всего, чтобы прекратилось насилие.
и освободили всех заключенных, политзаключенных. Вот. И честных выборов. Дякую вам. Ось як нам розповіли, гэта 100-метровий червоно-білий стяг, які люди несуть со станції метро «Усход». Вы з «Усходу»? Да. С «Маяка». Ребят, пускай Лукашенко ответит на два вопроса. Кто хочет забрать нашу страну? И кто ее не хочет отдавать? И меня здесь не будет. Пускай он ответит на два вопроса. Кто ее хочет забрать? И кто ее не хочет отдавать? Все. Живи Беларусь! Тут рух яшчэ не перакрыты, по одной полосе ездзяць аўтамабілі. Можа быць небяспечна, але аб'язджаюць. І наколькі я разумею, гэта пакуль самы доўгі бела-чырвоны-белы сцяг, які з'яўляўся на вуліцах Беларусі апошнім часам. Дагэтуль 70-метровы сцяг быў на вуліцах горадні гэтымі днямі, які прынеслі праз увесь цэнтр горада. А тут ён ужо 100-метровы. Добрый день. Вы не ведаеце, хто пашыў гэты сцяг? Адкуль ён узяўся? Я не ведаю, хто пашыў, но вельмі добрую справу зрабіў. Со станции метро «Восток». Вы таксама адтуль ідзеце? С «Маяка», да. Это нехта з жыхароў «Маяка»? Самые главные, да, организаторы с «Маяка». И мы все подключились и пошли уже оттуда все сюда. Калі апошні раз до палітычных акцый увогуле далучаліся? Мне всего 22 года, и на самом деле это первая такая политическая акция, в которой я принимаю участие. И для меня на самом деле это, наверное, самое главное единение белорусского народа за все, наверное, 26 лет, потому что если бы это случилось раньше, все бы изменилось гораздо раньше. Як вы думаете, чаму раней гэтага не адбылося, чаму гэта зараз стало магчыма? Такого единства раньше не было белорусского народа. Я не знаю, по какой причине оно случилось сейчас, но я очень благодарна Марии Колесниковой, Светлане Тихановской, а также Веронике Цепкало, которые все-таки взяли на себя эту ношу и смогли, так сказать, перамагчы, на самой справе перамагчы. И, конечно, все эти 3 дня, которые были для нас, на самом деле, очень большой болью, потому что когда люди... Сейчас люди На самом деле все 3 дня протестов, которые были после 9 августа, это на самом деле большая боль всего белорусского народа. И все, кто считает, что с нами надо было пожестче или еще что-то, честно, я их не понимаю, потому что люди пострадали, некоторые люди погибли, и это никогда белорусский народ не простит просто так. Ну, Александр Лукашенко сказал сегодня адваротна. Он сказал, что калі б не разгон демонстрантов на гэтым тыдні, то люди были б... Як это сказал, что те, кто собрал сегодня площадь Незалежности, яны были бы залежные от тех, кто выходит на демонстрации. Я считаю, это абсолютная чушь, потому что... Сейчас, секунду, я обойду. Потому что мы потом заметили, когда вышли девушки, когда понятно стало, что это все мирные акции, все это мирные протесты, мы не сгодны, по-белорусски уже скажу. Вот, это же видно, что никто не идет ни с оружием, ни с никакими коктейлями Молотова. Когда сказало Министерство внутренних дел, что человек умер от самодельного устройства, это полнейшая чушь, потому что уже появились видео, где человек умер от огнестрельного оружия. Вот, в общем, меня просто бомбит, извините. Вот, это несправедливо, и я хочу, чтобы Беларусь была свободной. В первую очередь от Лукашенко, потому что, по-моему, национальной свободе погрожает только он. Вот так. Дякую за ваше меркование. Живи Беларусь!
А мы вяртаемся ў студыю «Белсат». Дзякую калегам з Радыё Свабоды за стрым з таго, што адбываецца зараз на вуліцах Менску. Гэта быў цікавы досвед. Упершыню Александр Лукашенко выйшаў на публічны мітынг, не такая некая лакальная закрытая сустрэча з рабочымі. Шмат цытатаў. Не ведаю нават з чаго пачаць, што аналізаваць. Я думаю, што гэта ўводзе ў народную мудрасць. Народную мудрасць, ну не ведаць, это мудрасць, не спадабалася эта переклічка, а на пачатку там, чаго вы хочаце цяпер з надрывам спытаецца ў натоўп, а там гаспадарства дакладна, больш за 10 000 чалавек прыйшло, і людзі адказваюць, што хочуць міра, ці хочаце свабоды, і адказ гучыць гучнае «не». Без каментара. Я зацытую іншае. Я паклікаў вас сюды не для таго, каб мяне абараняць, хаця і не без таго. Прызнаецца вельмі шчыра Александр Лукашенко для тых людзей, якіх, дзякуючы адміністрацыйнаму рэсурсу, сабралі з усіх куткоў Беларусі, прывезлі аўтобусамі, цягнікамі, і ўсё ж такі ўдалося запоўніць плошчу Незалежнасці, каб яна не была амаль цалкам пустой. Ну і вось, яшчэ з цікавага, я стаю перад вамі на каленях упершыню ў жыцці, вы гэтага заслугоўваеце, і людзі пляскаюць і скандуюць. Маладзец. То бок людзям падабаецца, калі ўлада стаіць на каленях. Ну, залежыць, якая, напэўна, і спадарства гэты мітынг ужо збольшага набліжаецца да свайго заканчэння. Прынамсі, галоўны хэдлайнер гэтага фестывалю ў падтрымку дзяржаўнай улады сыходзіць. І, уласна, як ён з'язджае, як ён пакідае галоўную сцэну в вашай увазе? Тады підведзем. Тым часам мы пераходзім у іншую кропку Менску, дзе каля стэлы адбываецца зусім іншае мерапрыемства, агульнаграмадскі марш у падтрымку марш салідарнасці, дзе сабраліся проста тысячы чалавек, і зараз там знаходзіцца наш карэспандэнт Зміцер Міскевіч, і мы маем таксама інфармацыю, што ў кожны момент могуць выключыць сувязь, таму паспрабуем з ім звязацца ўжо зараз. Зміцер, ці ты нас чуеш? Што зараз адбываецца пад стэлай, колькі там людзей? Зміцер, ці чуеш нас? Ці ти можеш з нами розмовляти? Розповіді, що відбувається коли тебе, що кажуть люди? Я чую, що б'ють у долоні. Махчимо, ти нас за этого не чуєш. Зміцер, розповіді, що відбувається тепер під сцелою. Я вас чую, глядите, тут шмат народу. Тобто я можу сказати, що присутнічують, що найбільш цікаво. Это, наприклад, велизный плакат супрацовников Белтелекома, на яким написано, что Белтелеком за сувязь с народом. Это раз. Побач з ними ще одна цікавостка, целая, ну, так само сходка, так би мовити, хлопців з ВДВшними скарами, які так само тримають плакат з текстом ВДВ з народом. Тобто, насамрэч, атмосфера, ну, я постоянно за гэта рэчу кажу, что реально атмосфера позитивная, шмат людей с детьми, шмат моладзі, вы чуеце, вот просто, напевно, зараз это воплічы. Еще цікавая штука. На початку было, ну, вот по моих подліках, приблизно 3 роти ОМОНа тут, але яны все з'ехали вот где-то хвилин 15 тому. Просто собралися, з'ехали организовано, и все. И зараз тут фактично ни ОМОНа, ни автозаков, ну, в огуле, ніяких супрацовников внутренних органов не назирается. Люди постоянно подыходят и подыходят. Зміцер, ці чулі людзі, што на іншым мерапрыемстве казаў Лукашенко пра іх, што ён казаў пра сітуацыю ў краіне, і калі так, калі камусьці гэта было цікава яшчэ, то што яны пра гэта кажуць? Слухайте, пакуль што тут не ў адных нас праблемы з інтэрнетам, таму якраз таки вельмі складана гэта інфармацыя перадаецца, і максимум, што я пачуў, гэта толькі нейкія жарты наконт самога выступу, і в прынцыпе ўсё. Ну вось, дарэчы, да, цікавостка вось так на гэтую сустрэчу прыхільнікаў Лукашэнкі не выклікаў міліцыю, таму што
Мы, на жаль, губляем сувязь з Губляем метром, нашу з бачым, метра. што, відаць, велізарны натоўп і не вытрымлівае мабільная сувязь. Будзем спрабаваць яшчэ з ім звязацца. Тым часам мы атрымоўваем інфармацыю пра тое, што з плошчы Незалежнасці рушыў натоўп у бок стэлы і папярэджваюць пра магчымыя правакацыі. Мы перадаем гэтую інфармацыю. Тым часам вернемся на плошчу Незалежнасці, дзе толькі што скончыўся мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі. Нам удалося там... Працягваецца яшчэ. З'ехаў Александр Лукашенко. Зорка ці антызорка з'ехаў, але мітынг яшчэ ідзе. Нашым карэспандэнтам удалося там зрабіць апытанку і запытаць людзей, што яны думаюць пра тое, што адбываецца. За президента, за нашего! Автобуса, которого сломали стекла и разбили, не восстанавливать. Поставить в центре Минска, разрисовать и написать: он спал сверху правым в борьбе с украинскими бандитами, с литовскими коллаборационистами. Про кого говорите сейчас? Про автобус, который разбили они. Кто они? Фашисты, которые во время противостояния... Какие фашисты? В каком году? В этом году. Какие? А вы 9 числа. А фашисты? А кто такие фашисты? Фашисты, объясните. Для нас фашисты это 44-й год. Нет, Кто? они к нам пришли, они уже на наши. Это дети из Украины, приехавшие наши. Это фашисты. Они исповедуют фашистскую идеологию. Приехавшие молодчики из Украины. Иркут будет защищать наши. Иркут это наши ребята. Которые защищали Украину. Да. Ну так сюда-то приехали. Не те ребята, которые защищали Украину. Простите, а вы за кого? За страну. За кого? За кого? За президента или нет? За кого? Голосовала я за Лукашенко. Это хорошо. Да, это хорошо. Почему вы здесь? И хотим, чтобы был переворот. Чтобы что? Чтобы переворот государственный был. В каком смысле? Чтобы по закону все было. Вот так вот. А подробнее? А? Подробнее? А что вам подробнее? Вы же знаете, что на Украине было. Тоже начиналось так вот тихонечко, а потом и переворот произошел, ползучий. То есть вы за переворот или против? Я, конечно, против. Должно быть все по Конституции. Мы за стабильность, за спокойствие всех граждан, всех белорусов. Чему вы тут, с чем выступаете, кого подтримуете? Президента поддерживаем, Александра Григорьевича Лукашенко. А вы откуда, из Минска? Из Минска, да. А, может, предприятие какое-то или что это? Министерство финансов Республики Беларусь. Почему вы здесь? Что вы хотите сказать? А кто вы? Журналист. Журналист какой? Независимый. Независимый. Я хочу сказать, что людям, которые не знали, как жили плохо в Белоруссии, сейчас вот поднимает этот шум весь. Пусть бы они вернулись в времена Шушкевича, когда люди получали зарплату по $20, и есть нечего было. И где был развязан национализм, я бы не хотел этого. Поэтому я за то, чтобы все-таки, несмотря на недостатки, какие-то, может быть, есть у руководства Александра Григорьевича, но за его время правления сделано очень много. Очень много. Это мы все видим. И в материальном плане все живут хорошо. Почему вы здесь? Потому что я за действующего президента, и потому что я за стабильность и порядок. Потому что я считаю, что такую прекрасную страну нельзя разрушать, а нужно ее сохранить всеми силами. Все. И вы пришли сюда, как бы, в этом? Да, я пришла сюда со всей своей семьей в поддержку действующей власти и Александра Григорьевича Лукашенко в частности.
почему вы здесь, кто вы? Просто гражданин. Поддерживаю действующую власть. Поэтому вместе с народом. За нашу Беларусь. Падтрымліваю просто грамадзяніна, я таксама за нашу Беларусь. Праўда, магчыма, каб яна выглядала трошкі інакш. Вы бачылі на пачатку гэтых эпатажных бландзінак, гэта сёстры Груздзевыя, вядомыя у пэўных колах спявачкі, а таксама тэлеакторкі, можна сказаць, яны гралі ў расійскім серыяле «Сапраўднае жыццё», і там яны гралі сёсцер-блізнятаў, гэта хіба іх галоўная роля. А сёлета яны сталі вядомыя за падтрыманне дзеючай улады, падтрымлівалі яе прыкладна яны так, як вось вы, спадарства, бачылі на сваіх экранах. Тым часам у іншай кропкі Менску пад стэлай збіраюцца людзі, сыходзяць з розных бакоў, і цяпер пакуль цяжка падлічыць, колькі зараз там людзей. Ведаем таксама, што аўтазакі, якія былі падрыхтаваны ля стэлы, з'ехалі з гэтага месца, на што людзі адрэагавалі радаснымі воклічамі. Вось, і пакуль мы не можам ацаніць колькасць дэманстрантаў, але журналісты, якія цягам ужо 10годдзяў сочаць за жыццём палітычнай Беларусі, кажуць, што гэта самая масавая акцыя, якая была ў нашай гісторыі. Вось, тым часам акурат у гэты бок крочыць наша карэспандэнтка Галіна Абакунчык. Галя, добры дзень. Дзе ты зараз знаходзішся ў дадзены момант і што адбываецца вакол цябе? Вітаю, я зараз знаходжуся ў этой калоніі, якая ідзе, конечно, умоўна калона, тому што ніхто ў ёй не шахтуецца, але поток людзей настолькі вялікі, што можна казаць сапраўды як пра калону. Это насупраць, што я зараз, але яна стыкаецца ў два ручаі з праспекту Незалежнасці з абодвух бакоў, з боку плошчы Незалежнасці і з боку площади Куба-Колоса, просто відочний поток, ідзе, стикаючися на вулицю Леніна і далі сюди на Переможців. Які настрої у людей, які знаходяться у этой колонии? Она цалком заполнена людьми. Зверху глядеть, с верхнего города, то выглядає просто такой ракой, сплошной ракой, червоно-белой ракой, пригожий і уражливий. Слушно сказано, що сапраўды нічого подобного апошнімі гадамі не адбывалася. Ну хіба, може, це було у 90-х годах, і то хіба і такого не було і в 90-х. І масово, вельми узрушено, вельми позитивно. Я б сказала, що тут просто радостно, хоча, конечно, в зв'язку з тим, що зараз така офіційна частка адбывалася, ці вже адбылася там на площі Незалежності, то бачено, що гэтыя сілы учорашняга дня яны хочуць трымаць свае пазіцыі. Хотя вот два слова літаральна, як на площі Незалежності, ті люди, які сілы зганялі і привозили на автобусах, їх було куди більше, куди менше, на шмат менше. Вони страшені, не боялися розмовляти з журналістами. А чоловік, який вийшов на трибуну, один з виступовців сказав, що мусить бути перегледжені виніки виборів. Не мусить такого бути більш-менш з боку силовиків. І його захлопували, кричали «Здимай провокатора». Ось така там свободна незалежна Білорусь. Люди, які підходили з білими стягами, які хотіли пройти, сюди не допускали. Ну, ось така у нас одна Білорусь, за що вони там нібито закликали. Але справжня Білорусь тут справді рушить проспектом Переможців, символічно вельми проспектом Переможців, до стели у центрі города. Галіна, распавядзі, калі ласка, пару слоў нашим гледачам, якія настроі ў людзей, ці гэта мірна настроеныя людзі, ці так, як магчыма, як мы чуем апошнімі днямі, тыднямі о дзяржаўных СМІ, якія настроі ў людзей? Люди тут скажут одно то, что мы не мусим сняться на полдороге, что то, что мы зараз разом, что мы об'єднані, це добре, але мусимо йти до кінця. Не може бути діалогу, не може бути перемов, нема глеби для цього. То, що там хтось, навіть на площі казали, що, мовляв, ми готові до перемов. Люди кажуть, що нема глеби для перемов. Вже перейдені всі межі і всі некие нормы, які дозволяли бы гэтые перемови. Люди кажуть, що ми тільки на то, як хочемо. Ось такі настрої. Вельми дакладныя. Галіна, то бок палітычнае патрабаванне гэтага натоўпу адзінае, гэта сыходзь Лукашенка. Добра разумеем?
Докладно. Отставка. Тут кажуть так. Отставка, сыход. Отставка. Докладно, вот першее номер 1. Отставка, а другое это вызволение усіх політв'язнів, нові вибори. Вот можна сказати, 3 слупи, на яких тримаються усі потребування. Причому это редкость велика. Вот то, что я бачу за прошлые годы, что это внимание к центру, як сказал, вот распосылал где мессенджеры, але это люди сами в своих душах и в своих жаданиях выказывают. Дякую, великий Галина. Я вот литерально 2 слова еще добавлю, пробачте, ласка, 2 слова литерально добавлю. Я бачу стелу, вона на узвышенні знаходиться, таке місце узвишено, до його з кілометрів ще шляху. Я бачу, що вона цілком заповнена людьми. Підходить до стелу, весь люди спиняються уже тут на підходах, за кілометр уже спиняються, тому що там усе місце заповнене. Зразумела, дякую, великий Галя. Гэта была Галина Абакунчык. Галина Абакунчык. Якая зараз ідзе да стэлы, а Любоў Лунёва зараз знаходзіцца ля стэлы, але я хацела толькі дадаць, што па некаторых ацэнках зараз каля стэлы знаходзіцца каля 60 000 чалавек. Але, напэўна, гэта яшчэ не ўсе людзі, якія хацелі там быць, таму што людзі яшчэ сцікаюцца ля стэл. І таму мы, я думаю, можам зараз паразмаўляць з нашай карэспандэнткай. Люба, ці мы на сувязі? Люба, яшчэ ў гэтым бел-чырвона-белым моры людзей, хутка літаральна праз лічаныя секунды, як мне паведамляеце, яна будзе з намі. Тым часам акцыі салідарнасці праходзяць у абсалютна розных гарадах Беларусі. Я вам толькі зачытаю гэты спіс. Яны ўсе проста неверагодныя, робяць неверагоднае ўражанне. Гэта Баранавіч, Глыбокая, Рагачоў, Гародня, Бабруйск, Ваўкавыск, Берасце, Наваполацак, Салігорск, Жлобін, Гомель. Гэта, напэўна, яшчэ не ўсе, але тое, што я паспела пабачыць на дадзены момант. І, уласна, калі мы ўжо кажам пра рэгіёны спадарства, то давайте на іх і паглядзім, не толькі ж ўсё ўвагу сталіцы аддаваць, як мне паведамляюць, прынамсі, Віцебск і Горадня, а можа яшчэ іншыя рэгіёны. Зараз самі пабачыце слова іншым гарадам, не толькі Менску. Што ж, вся плошча Савецкая, моя каханой Горадні, просто перакрытая, нашай каханой Горадні, перакрытая бел-чырвона-белым сцягам спадарства. Не толькі сталіца. Просто сэрца замірае, калі бачыш такія карцінкі. Дарэчы, пэўнай адметнасцю гэтых пратэстаў стала тое, што людзі пачалі шыць такія велізарныя, агромністыя бел-чырвона-белыя сцягі. Такі з'явіўся ў Менску. І таксама ў іншых гарадах ужо пачалі з'яўляцца менавіта не толькі малыя сцягі, але і такія вялікія. А мы прапануем вам перанесціся зараз у Менск. Прыкладна на гадзіну назад мы маем здымкі з дрону і паглядзім, як выглядала стэла яшчэ гадзіну таму, і гэтыя здымкі ўражваюць. Так, гэта людзі яшчэ толькі-толькі пачыналі збірацца спадарства. Тут можна спакойна некалькі разоў павялічыць колькасць людзей, которые там знаходзяцца цяпер. Нашы калегі нават не могуць прабіцца з мабільнай сувяззю праз гэты велізарны натоўп людзей. Зараз мы маем яшчэ адзін кавалак відэа, які быў зняты пад стэлай ужо паўгадзінкі таму. Працуем так аператыўна, як дазваляюць гэтыя умовы, ўсё бліжэй і бліжэй да стэлы. Літаральна секунду паведамляюць калегі, і мы вам пакажам.
Тим часом мітинг на підтримання Олександра Лукашенка хіба підійшов до свого логічного завершення. Значно більше народу з одного боку, чимся чекалося, прийшло, але значно менее, чимся то, що ми побачимо тепер, господарство, як виглядала стела літерально півгодини тому. Шановне гаспадарства, мы спрабуем спалучыцца з нашай карэспандэнткай Любов'ю Лунёвай, але сувязь мабільная вельмі кепска працуе, таму пакуль мы не маем сувязі, і ёсць паведамленне ў тэлеграм-канале з просьбай, сябры, калі ў кагосьці ёсць магчымасць зарганізаваць дастаўку вады да стэлы альбо проста паблізу стэлу, то калі ласка, зрабіце гэта, бо сёння вельмі горача і некаторым людзям можа стацца проста блага на такім сонцапёке, бо мы бачым, што сёння гарячая палітычная атмасфера і сапраўды гарачае летняе надвор'е. Так, а Александр Лукашенко, акрамя візіту на мітинг у свого підтримання, знайшов час знову другий раз за виходне потелефонувати своєму російському колезі. І з одного боку, як повідомляють офіційныя прэсавыя службы, пакуль што дзеючага кіраўніка Беларусі, маю дамоўленасць ёсць пра поўнае падтрыманне з боку Расіі на падставе дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Не думаю, што это намёк, але нагадаем, што Расія даволі прост весь час падкрэслівае, што гэта абарона выключна паводле дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы, выключна паводле дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы дапамога можа быць аказаная, а гэтая дамова прадугледжвае якой заўгодна вайсковае ўмешальніцтва толькі ў выпадку нейкай вонкавай агрэсіі, а тое свята, што адбываецца на беларускіх вуліцах проста цяпер, зусім не падпадае па такой катэгорыю. Дакладна, я таксама хацела гэта падкрэсліць, што у АДКБ яшчэ раз гэта падкрэслілі, не толькі Владзімір Пуцін пра гэта сказаў, што дапамога вайсковая Беларусі магчымая толькі у выпадку замежнай агрэсіі. Ну і як мы бачым, пакуль на вуліцах, на шчасце, толькі беларусы і ва ўсіх вельмі мірныя патрабаванні. Галоўнае патрабаванне тых людзей, якія сёння выйшлі на вуліцы, гэта адстаўка Лукашенка. Тым не менш, з Менску на плошчы Незалежнасці разыходзяцца тыя людзі, якіх туды звезлі адміністрацыйным рэсурсам. Мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, хіба сышоў на нет, і мы можам з вами зараз паглядзець, як людзі, у якім настроі пакідалі і стане гэтае мерапрыемства. Проститутам! Позор политическим проституткам! Не отдадим! Беларусь не отдадим! Што ж, падаецца, нават я чуў пэўныя шчырыя ноткі ў гэтых крыках, калі гучалі воклічы за бацьку, як ніяк пэўныя некалькі адсоткаў Александра Лукашенка падтрымання абсалютна бясспрэчна мае. Але вось тое, што не аддамо краіну, то гэта такая, трошкі все ж трывожнае гаспадарства. Трывожны тэзіс, ён гучаў таксама і ад Александра Лукашэнкі. Я працытую, што, як ён сказаў на гэтым сваім мітынгу, я нават калі буду мёртвым, не дазволю вам аддаць краіну. Это кажа той самы чалавек, который яшчэ пару тыдняў таму казаў, што пасінелымі пальцамі за крэсла сваё трымацца не будзе. Цікава, каму ён збіраецца не аддаваць краіну, бо в прынцыпе краіну ніхто не збіраецца забіраць, краіна ёсць, проста беларусы хочуць іншага кіраўніка, і тут нікаму нічога абсалютна не трэба аддаваць, хіба што толькі сваю ўладу. Вось, а мы зараз пакажам вам чарговую порцыю здымкаў, які нам даслалі нашыя карэспандэнты. Пацаны, достали флаг.
Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Мы бачым акурат здымкі з цэнтра горадні, каля плошчы Савецкай, каля турмы. Я думаю, што хіба сама плошча ацэпленая, бо людзей там на плошчы не бачна. Не, все там няма ашчаплення. Мы бачылі здымак з відэа з велізарным чырвона-белым сцягам. Гэта была Савецкая. Як мы бачым, народ ідзе далей да Кірава. І я так разумею, што вся вуліца Савецкая таксама, і як я бачу фотаздымкі, пакуль відэа не маем, але на фотаздымках. І такая у нас горадні ёсць дзіўная плошча Леніна Тызенгауза адначасова, то там таксама ёсць людзі. Неверагодна, столькі людзей. І ўсіх скандуецца Лукашенко, сыходзь, гэта галоўнае патрабаванне. У Гародні зараз недаступная мабільная сувязь. Мы спрабуем звязацца з нашымі карэспандэнтамі, але пакуль гэта немагчыма па тэхнічных прычынах. І цяпер перайдзем на стрым нашых калегаў са Свабоды, якія зараз знаходзяцца ў Менску. Вот ты 10 числа людей звал на митинги. Я говорю, я наоборот отговаривал людей туда идти и говорил, забирайте детей из тех школ, где были массовые фальсификации, переводите на обучение онлайн. И учителя фальсифицировали, боясь, что их уволят. Так давайте мы оставим их без работы. Это было самое мирное решение проблем. Но это ваша идея была, вы это придумали робить? Я придумал это делать, но тогда уже интернет не работал, я не мог, так сказать, созвониться с друзьями, поэтому я стоял просто на перекрестке и раздавал визитки. Вот. А меня решили, что я, наоборот, направляю людей на Майданы. Я никогда не ходил на несанкционированные мероприятия. Я всегда был дома, но я и листовки раздавал от честных людей, волонтерил за Цепкало. Лично мою подпись за Цепкало забраковали. И когда я отправлял сведения, электронные сообщения в ТИК Ленинского района города Минска, что с моей подписью? Мне ответили совсем не по той статье, по которой надо, по 61-й. Типа ответим только кандидату. А должны были ответить по 49-1. На второе сообщение вообще не ответили. После того, как узнали точно, что мою подпись сфальсифицировали, признали недействительной, создали акт выбраковки, я написал заявление в ЦИК и в Верховный суд. И собрал еще 10 подписей таких же людей, чьи подписи забраковали. Мы по Ленинскому району города Минска могли отстоять все 6,5 тысяч подписей за Цепкало. Нашими подписями просто подтерлись. Это правовой беспредел. У нас нету судов. Верховный суд – это липа. То есть справедливости никакой добиться невозможно. Тым часам паведамляюць, што каля стэлы ўжо каля 200 тысячаў чалавек і туды ж накіроўваецца Марыя Калеснікава. Мы, напэўна, будзем вяртацца яшчэ ў гэтае месца. Так, мужчына быў без майкі спадарства, каб прадэманстраваць тое, што ён перажыў апошнімі днямі збіцці ад праваахоўнікаў. Недаўна яшчэ да Менску мы былі у горадні, глядзелі на плынь, на раку гарадзенцаў па ўсёй плошчы Савецкай і Кірава і вуліцы Савецкай. Такая рака Гарадзенка. Гарадзенка, так. І часткай гэтай ракі стаў наш карэспандэнт Алесь Кіркевіч. Алесю, ці чуеш нас? Распавядзі нам, калі ласка, пра настроі ў горадні. Алесю, ці ты нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, пра настрой у горадні. Доброго дня, ці ви мене чуєте? Чуем выдатна. Добре, у городі зараз на площі Леніна собралося десятки тисяч, може 40, тяжко це оцінити. Гучать промови з постамента помніку Леніна, виступають як активісти, так і звичайні люди, представники працівних колективів і закликають людей не спиняти забастовки, не спиняти виходити на вулиці, митинг відбудеться вже на вокзалка. Рух у центрі амаль спинений, тому що колона пройшла з Советської площі, по вулиці Кірова і по Леніна, по Ожешки, фактично зробила
такий от крюк по центру старого города. Милиция и даишники не перешкоджали, даишники относительно перекрыли рух. Все точно, але люди не настроены, разыходятся, настроены выходят и далее. Тому вот агулом некая ситуация. По поводу звучать митинги, Алеся, вось уласна глядзім на гэтыя карцінкі. Я, як гарадзенец, таксама не магу паверыць у тое, што адбываецца ў нашым з табой любімым горадзе. Скажы, ці права, ось ты казаў, што супрацоўнікі ДАІ не замінаюць, ці нагул бачна нейкіх праваахоўнікаў ось у каля натоўпу, у натоўпе? Праваахоўнікаў по форме амаль не бачна, толькі супрацоўнікі ДАІ, якія ведуць себя стрымана, некаторыя самі здымаюць на тэлефон все, што адбываецца. Імаверна, на толпе ёсць супрацоўнікі ў цывільным, але яны не выдаюць сябе нейкімі дзеяннямі, нейкімі перамовамі па рацыі. Таму агулам настрой святочна і спакойна. Іншая інфармацыя, што, напрыклад, учора па аналагічнага мітынга, які не быў такім шматлюдным, у будынку гарвыканкама былі так званыя касманаўты, то бок гэта ціамонцы, байцы ўнутраных войскаў, але яны не выходзілі, то бок хутчэй за ўсё проста галоўныя дзяржаўныя будынкі, яны знаходзяцца пад аховай, унутры ёсць праваахоўнікі, але яны ніякім чынам не замінаюць дэманстрантам і не ўмешваюцца в той движ, які ёсць на вуліцы. А ці гэтым будынкам, скажы, Алеся, штосьці пагражае, ці хтосьці з дэманстрантаў збіраецца захопліваць, ведаеш, пошту, тэлеграф, тэлефон ці райвыканкам? Ні в якім разе, тому що настрой святочны, люди приходят с детьми, нават с немаўлятамі, выходят і паклеткі, і люди сталога ўзросту, пенсіянеры, і на прыступах аблвыканкаму, і на прыступах гарвыканкаму стоят люди с баллонниками, але нават не глядят на эти сферы, а стоят до их спиной, то бок ніякіх намекаў на тое, каб быў нейкі гвалт, нема, а ніякіх. Тым больш, сёння да дэманстрацыі далучыліся былыя бойцы ВДВ, вайсковага і міліцейскага спецназу, некаторыя прыходзяць па форме, элементамі формы, і яны таксама далучыліся да дружыны, якая ахоўвае мітынгі і глядзіць за тым, каб нічого не выходзіла за прававыя рамкі, каб ніякага гвалту не было з боку мітынгоўцаў. Алесю, ці ёсць у гэтага мітынга, у гэтага марша пэўны план, што будзе адбывацца далей, бо людзі ўжо ў цэнтры горадні, ці будуць нейкія выступы, вось, што плануецца, раскажы. Пакуль трибуны агучваюцца патрабаванні, в прынцыпе, агульныя для ўсёй краіны, гучыцца мова аб тым, што людзі і горад пушаюцца да гэтых патрабаванняў, то бок это амністыя тым, хто знаходзіцца за кратамі, новыя выбары і расследаванні па фактах гвалту. Вось галоўныя патрабаванні людзей. Ёсць інфармацыя пра тое, што ствараецца зараз на этапе стварэння каардынацыйная рада сярод актывістаў, якія і будуць прадстаўляць народ у выпадку перамоваў прямых з прадстаўнікамі ўлады. Але пакуль што гэтая каардынацыйная рада не аформлена, ёсць проста людзі, якія збіраюцца яе рабіць, мажліва, ўжо заўтра, ўжо неяк легітымізуецца гэтая сітуацыя і вот эта структура як каардынацыйная рада. Гэта неверагодна тое, што распавядаеш. Алесь Кіркевіч быў з намі на сувязі з горадні. Звярні ўвагу, нема міліцыі, зарганізавалася свая ахова з былых міліцыянтаў, з былых дэсантнікаў. Так. Пакуль штаб, аб'яднаны штаб толькі разважае, ці ствараць сваю раду ў горадні другой сталіцы БНР. Ствараецца таксама рада, гатовая да перамоваў. І таксама падпісанты ў наш тэлеграм-канал даслалі паведамленне, відаць, з нейкай крамы, я так мяркую, альбо, можа, нейкай цырульні. З 14 да 17 мы на маршы да свабоды. Пасля 17 запрашаем усіх у госці. Так што бачым, што да маршу салідарнасці далучаецца таксама бізнес. І пра тое, што зараз адбываецца ў Менску каля стэлы, распавядуць нашы калегі са Радыё Свабода. Пакуль мы яшчэ, так разумею, падключаемся толькі да стріму нашых калегаў, не магу не заўважыць. Я зашоў, што ты казала пра бізнес, а вось пра дзяржаўныя грошы, так? Кастинг ідзе. Белтэлерадыёкампанія абвесціла пра пачатак кастинга вядоўцаў. Галоўны медыахолдынг краіны кажа, што не стае ім вядоўцаў для наступных тэлеканалаў. Беларусь 1, 2, 3, 4, 5, Беларусь 24 і НТВ Беларусь запрашаюць мэтанакіраваных, таленавітых і харызматычных людзей, которые жадаюць увесь час удасканальвацца і дарыць гледачам добры настрой. Такія вось праблемы кадравыя на дзяржаўным тэлебачанні. Ну, пасля масавых сыходаў гэта абсалютна не дзіўна. Тым часам
Тым часам мы гатовыя вам паказаць тайм-лапс, які дае проста неверагоднае ўражанне ад таго, што зараз адбываецца ў Менску. Як мы бачым, велізарны натоўп, шмат людзей у белых вопратках пляшуць у далоне, бачны бел-чырвона-белыя сцягі, і вось акурат сярод гэтага натоўпу знаходзіцца і наша карэспандэнтка Любоў Лунёва, у якой запрацаваў тэлефон, і мы з ёй паспрабуем звязацца. І нават мы бачым бел-чырвона-белыя балёнікі, зробленыя, відаць, спецыяльна на гэтую акалічнасць. Любоў, як шмат людзей каля цябе і што зараз адбываецца? Калі ты можаш палічыць. Люба, ці ты нас чуеш? Люба, ці ты нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, пра настроі каля стэлы. Я разумею, ты там, што адбываецца, што кажуць людзі? Вы чуеце, што тут можа да вас і даходзіць гукі, але людзі, што не працуе там нават мабільная сувязь. Каб вы зразумелі, што адбываецца цяпер у горадзе. А цякуць рэкі, цякуць людскія рэкі да стэлы. Каб вы зразумелі, то сама стэла, вось гэта весь курган, уся плошча, вуліца Заслаўская, проспект Пераможцаў, праспект Машэрава, усе закоулкі, усё гэта заліта людзьмі. Людзі, калі глядзіш зверху, так это в асноўным такія белыя, чырвоныя колеры. І гэта яшчэ не ўсё. Ужо цяпер па падліках назіральнікаў можна сказаць, што тут прыкладна каля 100 000 чалавек. І людзі, менчукі, якія тут жывуць, кажуць, што ніколі ў сваім жыцці не бачылі столькі народу. Але гэта яшчэ Серабранка не дайшла. Мікрараён Серабранка пабудаваў калону асобную. Яны рухаюцца, яшчэ не дайшлі нават да вуліцы Леніна. Ідзе мікрараён Сухарова, ідзе мікрараён Малінаўка, і кажуць, што там увогуле велізарная дэманстрацыя са сцягамі, а яны яшчэ не дайшлі сюды. Любоў, але мы бачым, што людзі стаяць на траве, не заходзяць на дарогі, не блакуюць дарогу, але думаю, што вельмі хутка яны проста перастануць змяшчацца на гэтых ускрайках. Ці, як ты думаеш, магчымае блакаванне ўсё ж такі гэтай дарогі, каб увесь натоўп мог спалучыцца? Ну, мы не ведаем, які тут будзе сцэнар. Вось, людзей сапраўды столькі, што тут уже не памяшаецца ніхто. Сувязь тым больш не працуе. Але мы бачым, што, магчыма, заблакуюць там. Такі так машыны в асноўным тут не ездзяць. Прайшла калона аўтазакаў, праехалі спачатку даішныя экіпажы, а потым калоны аўтазакаў, іх сустрэлі воклічамі ганьба. Ніхто з сілавікоў, канешне, столькі народу не высоўваецца. Яны сядзяць, тут стаялі аўтобусы, яны нават сядзяць, робяць выгляд, што іх там няма. Стаять два аўтазакі, у іх нібыта там нікога таксама няма. А людзі все ідуць і ідуць. Я не ведаю, тут на гэтым месцы ўжо проста не хапае ўсім. А это ж яшчэ не ўсе калоны дайшлі. Нема такой плошчы сёння ў сталіцы Беларусі, дзе могуць змясціцца ўсе гэтыя людзі. Такое адчуванне, што выйшлі увесь горад, і я не ведаю, такое адчуванне, што я ніколі не ведаў, што на столькі людзей у Менску жыве. Просто весь горад ідзе з плакатамі, людзі на картонках напісалі «Сыходзь». Не простим, по-расейску написано, не даруем, Лукашенко забоится, сыходь, трибунал, зараз кандують, трибунал. Вось такі, все патрабуюць свабода і гэтак далей. Не ведаю, мирны настрой. Любоў, скажы, ці акрамя беларускай сімволікі нацыянальнай бел-чырвона-белых сцягоў бачны яшчэ нейкія іншыя сцягі і іншая сімволіка, ці ёсць у людзей? Іншых я не бачыла. Тут ёсць, у асноўным бел-чырвона-белыя сцягі, адрозненне. Вось мы былі на плошчы Незалежнасці, дык там стаяў, можа вы бачылі на планах,
увогуле чалавек з велізарнай такой каларадскай лентай у выглядзе сцяга. Сказалі мір, і так саромеючыся, жанчыны хавалі свае твары з гэтымі дзяржаўнымі сцяжкамі, якія ім раздалі. А тут проста самаробныя сцягі, і все лунаюць сцягі. Бел-чырвона-белая прастора, і проста людскі акіян. І ён все перапаўняецца, не ведаю, што будзе. Все радуюцца, все скандуюць там свабоду. Такое адчуванне, што перамога. Настрой вельмі святочны. Людзі нарэшце аб'ядналіся, сабраліся. І калі столькі людзей, то, канешне, мы не бачым тут ні аднаго міліцыянта, а яны проста зніклі, нібыта іх тут і не было ніколі. Любоў... Так што, які будзе сюжэт? Не ведаем, што, як далей будуць развівацца падзеі. Пакуль што ніхто не крычыць, што пойдзем там да адміністрацыі, і так далей. Людзі проста шчаслівыя, што яны нарэшце пабачылі адзін аднаго і вот стаят, і некаторыя нават плачуць ад шчасця, што аб'ядналіся там жанчыны, мужчыны. Студэнтаў шмат прыходзяць нават цэлымі прадпрыемствамі, нехта медыкі далучыліся. Ну, тут проста вот вельмі шмат. Любоў, дзякуй вялікі. Мы бачым, што з гэтых рэк, з усяго Менску проста сцекся, я думаю, што ўжо нават не мора, а нават хіба што акіян беларусаў і бел-чырвона-белых сцягоў. А я зачытаю вам спадарства карысную інфармацыю і практычную параду для дэманстрантаў, бо ў гатэлі юбілейнай Планета пускаюць людзей па ваду і ў туалеты на ўсіх паверхах. Напэўна, гэта спатрэбіцца вам. А мы маем апошнія кадры. Так, можем паказаць апошнія кадры са стэлы. Літаральна 15 хвілін таму гэтак яно выглядала. Зараз, спадарства, вы іх пабачыце. Ну что ж, Менск, город двухмиллионник, так что не дзіўна, что там столькі людзей. Все люди все абураныя, те, хто збіраецца там, у іншых гарадах нашай краіны, міліцэйскім безмежжам. І уласна да гэтай тэмы, то сёння ў Гомелі развіталіся з Александром Віхорам. Ён стаў другой афіцыйна прызнаны Міністэрствам унутраных спраў ахвяраў, забітым падчас пратэстаў. Ён загінуў яшчэ 11 жніўня, 25-гадовы маладзён нават не ўдзельнічаў у пратэсце, ён проста ішоў на сустрэч са сваёй дзяўчыны, але, як кажа міністр Караеў, трапіў пад раздачу, за што міністр Караеў нават прасіў прабачэння, там, словам, маўляў, прабачце, калі хтосьці трапіў пад раздачу. Падаецца, гэта недастаткова, і сям'я Александра прасіла людзей, заклікала людзей прыходзіць, калі яны жадаюць аддаць яму пашану памяці. І як развітваліся з другой ахвярай падзеяў паслявыбарчых у нашай краіне, вашай увазе. Добрые люди, спасибо вам за то, что пришли проводить моего сына. Спасибо друзьям, спасибо учителям, спасибо знакомым. И какое мнение не сказали о моем сыне. У него столько друзей знакомых, что бы ни сказали. Он самый непорочный, он самый чистый, он самый светлый. Он погиб, услышьте, он не умер, он погиб. И я прошу вас, это не митинг, это просто-напросто проводы моего сына в последний путь. Прошу спокойствия, прошу благоразумия. Пожалуйста, такого горя, как у матери, которая потеряла своего ребенка, нет ни у кого. Я всегда крестилась и говорила: Господи, не дай Бог никому. Но так случилось, что эта участь постигла и меня. Но люди говорят, как обычно говорят, что человек может выдержать столько испытаний. Вернее, Бог дает человеку столько испытаний, сколько он выдержит. Значит, я сильная мать. Я прекрасно понимаю, что 3 дня мой ребенок находился в очень тяжелом состоянии. Я прекрасно знаю, что ребенку было очень плохо. Несмотря на то, что он был спортсмен, 1,90 м роста, у него были проблемы с сердцем. Но с этой проблемой ребенок жил, мы понимаем.
скажу, пожалуйста. Дело в том, что мой ребенок никак не был связан с политикой, понимаете? Он пострадал, что его просто-напросто схватили, забросили и загубили, потому что ребенку, пусть даже не, я уверена в том, что там было все, но хотя бы что оказывают помощь бомжам, которые просто тупо лежат где-то в каком-то месте, понимаете? А здесь ребенок, который просил о помощи в течение 3 дней. Ребенок, у которого были уже помутнения от того, что не останавливалось сердце. Его не завезли в скорую, его не пригласили в скорую помощь. Его завезли в психбольницу. А там принимал нормальный, толковый специалист, который сказал: ребята, это не наш пацан. Ищите, ему нужна помощь медицинская. Когда приехала карета скорой помощи, у моего ребенка сердце уже остановилось, понимаете? Они пытались завести, сердце завели, а дыхания уже не было. Я с врачами разговаривала. Как 3 дня я его искала и нашла сама. Покойника также я искала последовательно те места, где он находился. Извините, у меня уже сорванный голос. Дело в том, что ребенок попал дальше в больницу, Оля, как она называется? Тубольницу. Уже в состоянии клинической смерти. Нет, это не митинг. Просто люди не слышат. Кто хочет услышать, тот меня услышит. Попал ребенок в состоянии клинической смерти в больницу. Доктор мне сказал, мы боролись час за него жизнь. Понимаете? Поэтому у меня есть много уже свидетелей, которые откликнулись. Не хочу. Не надо. Про синяки ничего не... Все. Есть свидетели, которые уже откликнулись, не побоялись подтвердить то, что он просил медицинской помощи. И люди просили. И те люди, которые с ним были в камере, просили для него этой помощи. Понимаете? И его как что-то непонятное, ему не оказали никто помощи. Есть свидетели этому, и не один человек. Но я хочу к добрым людям обратиться. Тем, кто был с ним в этих машинах. Ему нельзя было там находиться, он задыхался. Те, кто видел все, это была агония, это уже было просто человека состояние такое, понимаете? Я прошу тех, кто еще не откликнулся, откликнитесь, пожалуйста, чтобы доказать то, что ребенок мой не умер, а погиб, понимаете? Ребенок мой погиб. От того, что ему не оказали нужной помощи, понимаете? Люди не оказали. Я хочу добиться того, чтобы увидеть тех, кто его мучил, посмотреть им в глаза. У них есть дети, у них есть семьи, и у них есть матери, которые не знают, что такое потерять ребенка. Я хочу добиться того, чтобы увидеть в глаза этих людей. Я хочу добиться справедливости. Люди, у кого есть хоть что-нибудь, какие-то сведения, я прошу, я стану на колени. Пожалуйста, помогите мне оправдать моего ребенка и наказать тех, кто лишил его жизни. Я умоляю вас об этом. Все, прошу, никаких митингов, я только хороню самое дорогое, солнышко, чистое, светлое. Здесь тысячи детей и людей, с которыми он рос. Его воспитателя, его тренера, его преподаватели приехали с университета, понимаете? Не мог какой-то там непонятно кто вот быть таким, каким его хотят сделать, понимаете? Поэтому прошу вас, никакого ничего, просто дайте мне достойно похоронить моего ребенка. Потому что больше я уже здесь не вижу. Вы все разойдетесь и разъедетесь. Сегодня вы со мной здесь, и мне, слава Богу, легче. Но завтра я останусь одна, со своей болью материнской. Понимаете меня? Все. Я прошу, откликнитесь, люди, услышьте меня. Все. Александр Лукашенко сёння звёз сабе бюджэтнікаў і міліцыянераў і заявіў, што стаіць перад імі на каленах, але, па-мойму, мы толькі што паказвалі месца, дзе ён сапраўды мусіў стаць на калена перад болью маці. Мы выказваем спачуванне сям'і Александра Вихора і, канешне ж, хацелі бы падзяліць гэты боль, але, як справядліва замеціла маці, яшчэ сёння, калі побач з ёй ёсць людзі, ей крыху лягчэй, але заўтра яна застанецца з гэтым болем адна, і таму заклікаем вас не пакідаць яе. І таксама паўтараю яе зварот да ўсіх сведкаў здарэння з Александрам.
Звярніцеся да маці і перадайце свае сведчанні, каб ўсё ж такі тыя людзі, якія учынілі гэтае злачынства, былі наказаныя. Так, все тыя, хто выходзіць на волю, все тыя, хто перажыў пекла за сценамі беларускіх турмаў і ізалятараў, не вагайцеся, паведамляйце пра тое, што з вамі адбылося, здымайце сляды збіцця і не дазвольце, каб гэта прайшло проста безнаказаным. Спадарства, мы былі ў горадні Магілёў, Гомель, і зараз давайце, можа, да трохі больш светлых падзеяў на захад перанесемся зноў да нашага калегі Алеся Леўчука. Алесю, ці ты нас чуеш, ці ты з намі? Алесь зараз знаходзіцца ў самым цэнтры Берасця. Гэта амаль... Алесю, ці ты нас чуеш, што зараз адбываецца ў Берасці? Дзе ты знаходзішся, што адбываецца вакол цябе? Я знаходзіўся на плошчы Леніна ў Берасці. Тут тысячы берасцейцаў, шмат чырвона-белых сцягаў, шмат розніку. Яны скандуюць «Лукашенко уходи», «Лукашенко в автозак». Таксама бачыў, учора быў затрыманы лідер гурта «Дай дорогу» Юрій Стильський, після того, як назначали колону і нес наш біло-червоно-білий стяг. Алесю, ці штосьці вядома пра Юрія Стильскага, бо я ведаю, што быў вокліч, каб шукаць адвакатаў і таксама, каб іншыя музыкі выказалі падтрымку яго. Так, вядома, што Юрій знаходзіцца ў ІШУ Ленінскага району Берасці. Больш ніякой інфармацыі пра яго няма. Нават невядома, за што яго забралі, так? Так, невядома. Вядома, што учора вечарам ён ішоў дадому і каля дома яго затрымалі. Я тут бачу, яўна ў беларускіх гарадах ідзе спаборніцтва, у каго найбуйнейшы бел-чырвона-белы сцяг на плошчы будзе разгорнуты. Падзяліся, калі ласка, Алесю, ўражаннямі з настрояў людзей на берасцейскіх вуліцах, што выйшлі сёння, чаго яны хочуць, чаго патрабуюць і як яны настроеныя? Люди настроены вельмі рашуча, але яны не хацяць майданаў, не хацяць вайны, не хацяць насилия, яны хочуць просто новых выбораў. Яны хочуць справядлівасці, яны хочуць, каб нехта адказаў за тое, што збівалі іх дзяцей, іх мужэй, іх бацькоў. Алесю, у горадні ўжо пакрысе не сталі чакаць на аб'яднаны штаб, і людзі самыя ствараюць нейкі камітэт, который бы размаўляў прынамсі з мясцовымі ўладамі, як нам паведамілі нашыя калегі. А ці ў Берасці штосьці такое таксама, можа быць, адбываецца? Любой гражданин, не запятнавший себя сотрудничеством с этой властью. Вось такія меркаванні жыхароў Магілёва. Мы ведаем, што о 15 гадзіне, прынамсі, так паведамлялі о 17 гадзіне, дакладна, Вольга Кавалькова, прадстаўніца штабу Святланы Ціханаўскай, мае зрабіць заяву па гэтай радзе. Мы, напэўна, будзем для вас сачыць і паведамім усю інфармацыю. Мы таксама ведаем, што зараз рада Святланы Ціханаўская, таксама Владзіміра Мацкевіча, які там збіраў інтэлектуалаў, яны спрабуюць аб'яднацца. Магчыма, штосьці болей мы будзем ведаць о 17 гадзіне і распавядзем вам у нашым жывым эфіры. Самае смешнае, што Владзімір Мацкевіч быў самым вядомым агітатарам за байкот, а цяпер, выключна дзякуючы выбарам, все ж таки гэтая сітуацыя адбылася. Тым не меней, сапраўды такая рада з аўтарытэтаў не толькі ў горадні, але і ўсёй краіне неабходная, бо ўсё ж таки уладам давядзецца, так, гэта вертыкалі дзеючы, давядзецца з кімсьці размаўляць. Пакуль што яна вядзе маналог, і давайте кавалак гэтага сённяшняга маналогу спадарства паслухаем от Александра Лукашенки. Я позвал вас сюда не для того, чтобы вы меня защитили. Хотя не без этого. Вы приехали сюда, чтобы впервые за четверть века вы смогли защитить свою страну, независимость, свои семьи, своих жен, сестер и детей. Я помню те 90-е. Здесь стояли люди, рабочие, с кастрюлями и чайниками и просили кушать, просили
накормить детей. И я это все видел вон из того окна. И тогда я поклялся помочь вам и не допустить в судьбе белорусов лошадей. Вы просили меня, совсем молодого, неопытного человека, отвести народ от пропасти. Мы это сделали. Мы сделали то, о чем мечтали миллионы предшественников. Мы построили суверенное, независимое государство впервые в нашей истории. Вы хотите свободы? Скажите, какой? Вы хотите перемен? Каких? Что будем менять? Вы хотите реформ? Скажите, каких? Завтра начнем. Што ж, гэта была прамова. Цяжка ўстрымацца. Так, цяжка ўстрымацца, сам Александр Григорьевич ваш з надрывам казаў. Тым часам ёсць адказ ад арганізацыі калектыўнай бяспекі АДКБ. Яе прэс-сакратар Владимир Зайнетдзінаў адказаў на пытанне, у якім выпадку беларускія ўлады могуць прасіць пра вайсковую дапамогу ад арганізацыі. І спадарства адказ наўрад ці задаволіць Александра Григорьевича, што адказ наступны, што Беларусь сапраўды можа разлічваць на любое ваеннае падтрыманне АДКБ, але толькі ў тым выпадку, калі бяспецы Беларусі пагражае вонкавая пагроза, адпаведна з дамоваю аб калектыўнай бяспецы, 4-й артыкул нагадвае прэс-сакратар арганізацыі, толькі тады улады ў Менску могуць звярнуцца па дапамогу. Тым часам, як паведамляюць нашыя карэспандэнты, такой адзінасці ў гародні хіба мы не бачылі ніколі і не толькі ў гародні. Зараз мы пакажам вам атмасферу ў шэрагу гарадоў нашай краіны. Магілёў, Гродна, Бабруйск. Што там адбываецца зараз? Так выглядаюць сёння вуліцы Віцебску. Тым часам з намі на сувязі наша карэспандэнтка Аліна Скрабунова. Аліна з Магілёва, канешне ж. Аліна, як сёння абстаноўка ў Магілёве? Колькі людзей сабралося ў цэнтры? Аліна, ці ты нас чуеш, што адбываецца ў Магілёве? Распавядзі нам, калі ласка, трохі пра атмасферу, пра настроі людзей. Так, прывітанне, я чую, але нешта вельмі тихо. Значит, у Могилеве зараз некалькі тысяч людей ходят по центру Могилева. Были такие дадзеныя, что мы можем сказать про 10 тысяч людей, может и более. Подлічыць пакуль што вельмі цяжка. Значит, у 2 гадзіны все люди собрались на площади Ленина каля так званага будынку аблвыканкама. І там адбыўся невялічкі мітинг, які узначалілі чальцы палітычных партый, прадстаўніцтвы якіх ёсць у Магілёве. І яны патрабавалі, каб да іх і да ўсіх людзей, які тут сабраліся, выйшаў старшыня аблвыканкама Леонид Заяц. Але, конечно ж, ніхто з прадстаўнікоў дзеючай улады да мітынгоўцаў не выйшаў. Ну і далей быў вольны мікрафон, але люди увесь час скандировали самые розные лозунги: «И сыходь», «И живи Беларусь», «И выпускай». Там было розное. У людей просто у кожного зараз у руках есть символика. Люди пришли с кветками, со стягами, с червоно-белыми шариками. Значит, пасля гэтага прыкладна гадзіну люди прабылі на плошчы, і там усе не змясціліся, люди сели ўздоўж дарогі, а гэта самы цэнтр Магілёва, гэта галоўны праспект Міра, які у нас ёсць. Все машины сигналили просто неспынно.
Машины таксама, конечно, ездят со стягами. Мотоциклисты подтрымливают увесь гэты рух и ездят со стягами. Ну, просто такого уздыму, конечно, такой атмосферы у городе, у сучасной Беларуси, вот мое поколение ніколі не бачило. И это, сапраўды, вельмі нешта новое. Зараз пайшоў натоўп па галоўных вуліцах. Тут у нас коркі, вельмі цяжка прайсці марудна і людзям, і машынам прыехаць таксама хутка не атрымліваецца. Яны прайшлі будынак гарвыканкама, але там не спыняліся, і рушаць да будынка палацу вобласці. Пакуль што невядома, чым гэта скончыцца. Ну, як паказаў учорашні дзень, што некаторыя людзі не разыходзіліся і былі з плакатамі і са сцягамі да самага вечара ў горадзе. Ось, дарэчы, не сказала, што так, вельмі шмат плакатаў і самаробных людзі зрабілі просто хто на коробке з-пад піцы, хто на чым. Там написано, што гэта дыктатура, што яны не прасцяць, ну, не удакладняючы, правда, што написано «Сыходзь, жыве Беларусь» і розныя іншыя лозунгі. Пакуль што гэта цалкам мірны пратэст. І таксама хочу зазначыць, што ўсе супрацоўнікі органаў, яны тут не бачныя, яны адназначна ёсць, але яны знаходзяцца ў цывільным. І вось мне казалі людзі, што я пазнала, там жанчына пазнала свайго участковага і кажа, што ён стаіць за натоўпам, ён крычэ разам з усімі «Жыве Беларусь», ну і здымае ўсё гэта на камеру. Так што вот так вот, ну, каб стаяў мап, не, такого не было, нема. Зараз людзі просто мирно, спокойно, вольно, абсолютно свободно перасоўваюцца по городу, і город гудзіць. Вот я зараз, каб сюды дайшла, каб паговорыць, зайшла ў двор, таму што там немагчыма нешта пачуць у слухаўку. Неверагодны расповед, Аліна. Дзякуй табе велізарна. Скажу табе, што дакладна такія ж уражанні нам распавядаюць корэспандэнты з усёй краіны. Асабліва цікава было пачуць пра участковага, которая давно захапляецца в пэўным сэнсе нашай журналісткай і не сочыць за ёй, але чалавек цяпер разрывае, стаіць з камерай, выконвае, так разумею, прафесійныя абавязкі, але і крычыць «Жыве Беларусь». Тым часам у іншых гарадах з'яўляецца ўсё больш чырвона-белых сцягоў, і на машты іх таксама уцягваюць. Так што чырвона-белы сцяг пачынае лунаць над Беларуссю, а мы пераносімся з вамі у Віцебск, дзе нашыя корэспандэнты паразмаўлялі з жыхарамі горада. Лукашенко очень часто обещал, что если народ выйдет, он уйдет. Так народ не только вышел, он просит, он кричит и требует, чтобы он ушел. Может быть, в этот раз он выполнит свои обещания. Хотим поддержать в первую очередь политзаключенных, которые сейчас находятся в тюрьмах, в СИЗО. Всех, кого избивали. Ну, это уже невозможно терпеть. Мы ведь за свободу и за мирные протесты. Это мы хотим выказать все одно, что Тихановская президент, пора об этом ей объявить, не бояться. И Евросоюз, и весь мир нас поддерживает, и прекратить эту всю бойню. Я отсидел, мне дали 15 суток, практически ни за что. Моя вина не была доказана. Вот, я отсидел, и мне сказали, что если я еще раз, значит, попаду, то я буду досиживать те сутки. Вот, я считаю, сейчас надо бороться прежде всего за то, чтобы выпустили политзаключенных. Мы готовы бастовать. Локомотивка дала нам толчок, вот, я сам из ПЧ, поэтому мы будем писать, вот, и будем думать, я буду думать, что, как бы, Лукашенко говорю, наше начальство будет подписывать эту петицию и будем отдавать дальше. Хочу высказать свое несогласие с выборами, которые прошли, и желаю, что сегодня состоится передача власти народу, и мы заживем в свободной, счастливой Беларуси. Я за перемены, вот, и эта атмосфера, которую сейчас вы видите, показывает о том, что нынешняя власть должна уйти на покой, и должны прийти новые люди, которые сделают нашу страну еще намного лучше и качественней. Вот, поэтому я здесь с людьми, и я очень рад, что наша страна проснулась и хочет перемен. Дякую велике.
Тым часам старая ўлада пакуль жа не спяшаецца сыходзіць. Я вось уласна пабачыў уражанні міністра ўнутраных, пакуль што яшчэ все яшчэ міністра ўнутраных спраў Юрыя Караева, который, нагадаю, намагался выціснуць сябе некія прабачэнні, і сёння ён пракаментаваў заклікі да ягонай адстаўкі. Раней былы міністр культуры Павел Латушка пад домам ураду ўпрост заклікал Юрыя Караева падаць у адстаўку, і тут шмат чаго гаспадар міністр Караеў нагаварыў, але з галоўнага ён не збіраецца заходзіць у адстаўку, не бачыць някай патрэбы ў гэтым. І кароткая цытата: «А хто будзе рэагаваць на правапарушэнні? Грамадзяне, кажа міністр, ужо скардзяцца на тых, што сігналіць на бардак. Вось у што ператварылі самую лепшую рэспубліку Савецкага Саюза», кажа міністр Караеў. Нагадаю, гаспадар Караеў, што ўжо 30 год амаль як у нас уже Савецкага Саюза няма, раю вернуцца да нас у рэчаіснасць і падаць у адстаўку. Тым часам мы былі ўжо з вами у абласных цэнтрах, а цяпер прапаную перанесціся ў рэгіёны. Мы ведаем, што ў Пінску на вуліцы выйшлі каля 20 000 чалавек, а зараз прапаную вам зірнуць, як сёння выйшаў на вуліцы Жлобін. Уходи! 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 Они не знают, кто это. Што ж, спадарства, мы жартавалі, што абласныя цэнтры вядуць паміж сабой спаборніцтва на самы буйны чырвона-белы сцяг, але вон і Жлобін не адстае не абсалютна. саступае, стварае моцную канкурэнцыю. Ведаю, што ў некаторых крамах ужо скончылася белая і чырвоная тканіна, таму чакаем на прывоз, але мне здаецца, што ўжо амаль усе ахвотныя аддалі сабе рады і зрабілі нацыянальную сімволіку. А з месца, дзе яе цяпер найболей, з намі размаўляе, мусіць быць на сувязі, спадзяюся, наш карэспандэнт Станіслав Івашкевіч. Станіслав, ці ты нас чуеш? Распавядзі, што адбываецца ў Менску, у цэнтры Менска, у нас каля стэлы, якія настроі людзей, чаго яны патрабуюць? Мы спрабуем звязацца са Стасем. Але, як мы бачым, велізарны натоўп. Алло. Станіслав, мы Так, тебе я выдатна вас чуем. Адразу падзяліся з нашымі гледачамі, слухачамі ўражаннямі ад твайго сённяшняга шпацыру па Менску. Ну, у районе столы зараз столькі людзей, што калі забрацца на найвышэйшую кропку каля самой столицы насупраць, то белы, чырвона-белы натоўп сягае настолькі, наколькі сягае вока. Это падаецца невялічы натоўп, які я бачу ў сваім жыцці. Люди скандують «Сыходь», «Верим, можем, переможем», «Живе Беларусь», ходять так само з плакатами «Не забудем, не пробачим». Ну і агульний настрой такий фестивально-святочний. Люди вже святкують перемогу на цей момент. І вельмі многі перакананы ў тым, што гэта перамога. Перад гэтым я знаходзіўся 2 гадзіны на мітынгу ў падтрымку Александра Лукашэнкі, і туды сабралася таксама даволі шмат людзей. Набліжаная была колькасць, калі сыходзіла да той, што была на мітынгу апазіцыі 2 дні таму, і яшчэ там падцягваліся людзі з аўтавакзала. Але потым, калі я хвілін 20 знаходзіўся в раёне Нямігі і на перакрыжаванні Леніна і праспекта, я бачыў столькі ж прыблізна людзей, якія рухаліся ўвесь час у бок стэлы, такую ж прыблізна колькасць людзей, як
колькасць, якая была сёння на плошчы Незалежнасці ў падтрымку Лукашэнкі, якія стаялі на месцы. Я ведаю, што пад стэлай з'явілася Марыя Калеснікава, прадстаўніца штаба Святланы Ціханаўскай, і яна заявіла перад тымі людзьмі, якія сабраліся, што Лукашенко галоўная пагроза для беларускага народа, пагроза для незалежнасці. Яна таксама агучыла патрабаванне беларусаў да ўлады. Былы прэзідэнт павінен падаць у адстаўку, ён утапіў краіну у гвалце. На што натоўп крычаў у адказ убійца. Вось якія настроі зараз у людзей пад стэлай? Ну, як я і казав, настрої бадзёры святочны пераможны. Дарэчы, на мітынгу ў падтрымку Лукашэнкі выступіў былы вайсковец, які заявіў пра фальсіфікацыі, і ён сказаў, што гэта зрабілі некія падлізы з боку адміністрацыі, якія падставілі Лукашэнку. Ён таксама расказаў пра збіццё людзей. І ўжо рэакцыя на гэта была, яго спрабавалі зашыць час, але гэта была меншасць натоўпу на мітынгу за Лукашэнку і крычаў супраць гэтага. Таму я б сказаў, калі на мітынгу апазіцыі зараз настрой пераможны святочны, то на мітынгу за Лукашэнку ён быў такі неадназначны, падзелены. А якія ўражанні былі ў цябе ад прамовы Александра Лукашэнкі? Даўно ён на такой публіцы не выступаў жывой. Як табе ягоная прамова? Я, на жаль, не бачу прамову Лукашэнкі, я сышоў ўжо да таго, як яна пачалася. Стасю, скажы, вельмі горача зараз у Менску, ці ёсць магчымасць, ці ёсць вада, бо бачу паведамленні і просьбы пра тое, каб людзі яшчэ больш падвозілі вады, ці ўсе людзі сябе адчуваюць добра, ну, прынамсі ты, якія бачыш, і ці ёсць магчымасць знайсці ваду, каб ўсё ж такі вытрымаць у гэтую спякоту? Так, сапраўды, ніхто не чакаў такой вялікай колькасці людзей, таму момант з вадой, з прыбіральнямі, з'яўляецца крышачку бутэлькавымі горламі. Скончылася вада в найбліжэйшых кіёсках і крамах, але людзі рухаюцца туды-сюды. Дарэчы, за стэлай у парку таксама вельмі вялікая колькасць людзей. Магла б, калі палічыць людзей, якія схаваныя пад дрэвамі за стэлай, то это можна было б назваць даволі вялікай акцыяй яшчэ некалькі тыдняў таму. Таму людзі не стаяць на адным месцы. Бясконца новыя хвалі людзей прыходзяць, іншыя хвалі разыходзяцца ў розныя бакі, ў тым ліку пашукаць такі стаесць у прыбіральню і вяртаюцца назад. Зразумела, Станіслав, апошняе пытанне. Што людзі плануюць на заўтра? Упэўнены, ты размаўляў з людзьмі, ці заўтра таксама людзі будуць выходзіць, можа, ведаеш пра фармат, якім чынам гэта будзе выглядаць? На гэты момант мне пра гэта невядома, гутарак такіх я не чуў, але я папытаюся расколь людзей да нашага наступнага гучання. Дзякуй вялікі, Станіслав. І Станіслав Вашкевіч быў з намі на сувязі з проста людскога мора пад стэлай, так званай, у цэнтры беларускай сталіцы. Заўтра самая галоўная падзея запланавана. Гэта чарговая сустрэча Александра Егоровича з жывой публікай. Ну, я не ведаю, для каго гэта галоўная падзея. Для яго, дакладна. Для яго, магчыма, так. Тым часам з'яўляецца просьба ў тэлеграм-каналаў, каб пад стэлу прывезлі гукаўзмацняльную тэхніку, бо павінен з'явіцца нехта, хто будзе прамаўляць, пакуль ніхто не прамаўляе, але, канешне ж, усе людзі вельмі чакаюць, але абсалютна пляцоўка не падрыхтаваная для таго, каб праходзіў мітынг і такі натоўп мог сапраўды штосьці пачуць. Так, я нават цяжка сабе уяўляю такую гукаўзмацняльную тэхніку, которую можна было б так аператыўна арганізаваць, каб там яшчэ было чуваць людзей. Так разумеем, спадарня Марыя Калеснікава, кіраўніца штабу Віктара Бабарыкі, магчыма бы там выступіла, магчыма, уласна, што 17-й рыхтуецца, так, мы чакаем, што о 17-й гадзіне Вольга Кавалькова са штабу Святланы Ціханаўскай нейкімі падрабязнасцямі падзеліцца наконт такой рады, которая будзе дапамагаць у
трансферы ўлады. Магчыма, калі б гэта было агучана так публічна, это б мела б яшчэ большую вагу. Напэўна, большую вагу. Безумоўна, зараз пытанне трансферу ўлады вельмі важнае, але пакуль мы не ведаем ніякіх дэталей, таму пачакаем ўсё ж такі да 17-й гадзіны, каб распавесці вам усё тое, што будзе вядома на дадзены момант. А тым часам перанесемся ў іншую кропку Беларусі. Нашыя рэдактары падрыхтавалі для вас яшчэ адзін відэашэраг. Так выглядае наша сталіца гаспадарства. Цяпер мы гаспадарства трохі прайшліся з уражаннямі нашых корэспандэнтаў па ўсіх абласных гарадах, але вось у Гомелі мы пабывалі толькі на развітанні з другім загінулым. З Александром Віхорам. Так, але не паразмаўлялі з нашымі корэспандэнтамі на месцы пра тое, як выглядае сітуацыя на гомельскіх вуліцах проста цяпер. І з намі на сувязі, спадзяюся, чуе нас Яўген Меркіс. Яўген, распавядзі, калі ласка, як Гомель праводзіць гэтую нядзелю? Так, вітаю, коллеги. Сегодня для большасці гомельцаў все падзеі пачаліся яшчэ 12 гадзіне, калі у прыгарадзе Гомеля, у маленькім гарадочку Касцюкоўка, хавалі Александра Віхара, молодого чалавека 25 год, які памёр пасля таго, як быў затрыманы у цэнтры Гомеля пасля акцыі 10 жніўня. Каля 400 чалавек далучылася, каб правесці яго апошні шлях. Далей, ужо о 2 гадзіне дня, з некалькіх кропак, з цыркаў у цэнтры Гомеля, з новага універмага, малацца калоны людзей з вялікай колькасцю чырвона-белых сцягоў, плакатаў. Люди выходили с детьми и рушили у бок центральной площади города над Сажом, площадь Ленина, где каля 15-20, а может быть нават и более тысяч человек собрались на самый шматлюдный митинг у центра города за апошнія некалькі десяткаў гадоў. Это відавочна люди, людей трохи поменяло ў цэнтры города, але настрой застаецца надзвычай святочны. Атмосфера нагадвае просто нейкі альтэрнатыўны дзень города, сапраўднае свята, которое нарэшце аб'яднала большасць гараджан. Люди скандуюць «Лукашенко, сыходь», «Верим, можем, пераможем», «Живе Беларусь». Різная колькасць крэатыву на плакатах, і большасць людей падкрэслівае, што яны гэтых пераменаў хочуць мірным шляхам. Евген, мы бачили у сетках плакат. Саша, как тебе спится? Вось, что яшчэ з крэатыўных плакатаў ты заўважыў? Одна девчина ходила с портфелем, который не был уже падрыхтаваны для Александра Лукашенко, каб ён сыходзіў. Некалькі плакатаў было с надписом «Утякай». Был плакат «Belarusian Lives Matter», безліч плакатаў з надписами «Живи Беларусь», «Верим, можем, пераможем», Сергей Тихановский, вызванили Сергея Тихановскага і, адпаведна, каб ягоную жонку зрабілі зараз прэзідэнтам. Карацей, Гомель святкуе, пакуль што не зразумела яшчэ до конца, што, але не менш. І яшчэ важная дэталь, каля абласнога драматычнага тэатра на флагштоку быў зняты чырвона-белы сцяг. Дакладна, акурат пра гэта хацела цябе запытаць, а ці на іншых будынках таксама, можа, з'явіліся чырвона-белыя сцягі? На іншых будынках пакуль што не, прынамсі абвыканкам, від на каторы адкрываецца з плошчы Леніна, пакуль што лунае
афіцыйных дзяржаўнасцях, але колькасць чырвона-белага ў самых розных уяўленнях і у нацыянальных сімвалах, і ў белых і чырвоных балёніках, і ў кветках, і ў адзенні нацыянальным просто зашкальвае. Аўтамабілісты гудуць увесь час няспынна у сваіх аўтамабілях, калі мінаюць натоўп, который вітае іх, конечно же, аплодысментамі. Євген, ну і самое галоўнае пытанне, 12 жніўня цябе затрымалі, ты атрымаў на этом, назовем это, судом 15 сотняў арышту, і на шчасце учора цябе вызвалілі. Распавядзі, як ты пачуваешся, ці ўсё добра? Я пачуваюся, дзякуй Богу, добра, дзякуй за пытанне. Адносно мяне гвалта не ўжывалі. Максим сказаўся все-таки статус журналіста ў пэўным сэнсе. Але тыя хлопцы, которых затрымлівалі на гомельскіх акцыях пратэста ў панядзелак, аўторак і сераду, атрымлівалі, яны адчулі гвалт з боку АМАПа, напаўніцтва. У некаторых былі вялізныя гематомы на розных частках цела. Іх не баяліся біць у галаву. У шмат каго засталіся драпіны, сляды ад пабояў, которые пачуваліся не вельмі добра. Але тым не менш не гублялі настрою і бадзёрасці духа. І врэшце-рэшт людзей паціху пачалі з пятніцы адпускаць. І самы масавы выпуск на волю адбыўся вось увечары ў суботу, калі ўжо прыкладна 60-70 чалавек вітала на прахадной гомельскага ІЧУ тых, хто выходзіў. А што з тваім арыштам? Што з гэтымі 15 сотнямі? Пра іх хтосьці згадвае ўвогуле? Ты іх маеш адседзець? Што з імі адбываецца? Ситуация с моим арештом, с моим присудом, а так само присудом іншых будет высветляться на наступным тыдні. Калі нас выпускали ніводнага присуда, конечно, не скасовывали, тому юридично на нас все еще висит неотбытое покарание. То бок теоретично меня могут схватить в любой момент и примусить сядзець 12 суток с 15, которые я атрымаў за нібыта удзел у массовым несанкцыянаваным мерапрыемстве. Што ж, спадзяюся, не асмеляцца, Євген, трымайся, цешуся, што ты нарэшце на волі. Дзякую за працу і просто не магу паверыць, што на наступны дзень пасля таго, як цябе вызвалілі, ты ўжо з намі. Таму яшчэ раз дзякуй вялікі, абдымаем і спадзяемся, што гэтыя рэчы ўжо ніколі не паўтарацца. Пра сцяг бел-чырвона-белы на драматычным тэатры я разумею, што кожны зараз ганарыцца сваім горадам, але нагадаю, што ў горадні на драматычным тэатры яшчэ ўчора ў раніцы залунаў бел-чырвона-белы сцяг, так што калі што, гаспадарства горадня была першая. Так што памятаем пра гэта, але першай амбасадай, у якой залунаў бел-чырвона-белы сцяг, была амбасада Беларусі ў Швецыі. Гэта таксама абсалютна гістарычная падзея, будзем пра гэта памятаць. Пакрысе некаторыя працаўнікі дыпламатычнай службы пачалі выказвацца за перамены, за тое асуджаць гвалт. Так што пэўныя зрухі ў гэтым коле пайшлі. Амбасадар Беларусі ў Славаччыне сёння апублікаваў свой зварот да беларусаў, дзе ў даволі моцных словах выказаўся пра тое, што адбывалася ў Беларусі. Што праўда, ён не асудзіў фальсіфікацыі выбараў. Не згадаў. Нават не згадаў, але ён рэзка выказаўся пра гвалт і збіццё так званымі праваахоўнікамі. Але гэта і так вельмі смелы ўчынак. Як на беларускую вертыкаль, то сапраўды і гаспадарства, так разумею, можам паказаць відэаматэрыял аб уласна падтрыманні з-за межы. Вашай увазе.
Як мы бачым, беларусаў ва ўсім свеце вельмі шмат, і гэтымі днямі яны ўсе прыгадалі, што адбываецца на нашай радзіме, робяць усё магчымае, каб і міжнароднай супольнасці давесці тое, бо ведаем, што ў некаторых краінах медыі больш паказваюць, у некаторых крыху менш, але все нашая дыяспара проста згуртавалася, аб'ядналася, і амаль кожны дзень акцыі падтрымання праходзяць у розных гарадах па ўсёй планеце. Так, дыяспора не мае двух меркаванняў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Вернемся з замежжа ў Мінск, зноў да стэлы ў сталіцы, дзе адбываецца шматтысячны, магчыма, шматдзесяцітысячны. Цяжка сказаць, так называюць лічбы нават ледзь не да паўмільёна, але гэта гаспадарства будзем асцярожны, тут некаторыя калегі кажуць, што ледзь не кожны чацвёрты жыхар сталіцы выйшаў на мітынг. В кожным выпадку давайте паслухаем, што кажуць удзельнікі гэтага, выглядае на тое, што найбуйнейшага мітынгу ў беларускай, ці гэта мітынг? Найбуйнейшае выступленне вулічнага ў беларускай гісторыі. По официальным каналам постоянно говорят, что выходят какие-то проплаченные наркоманы. Вот посмотрите вокруг, сколько красивых людей пришло. Дети, мамы, взрослые, все здесь. И это свободные, добрые люди, которые не хотят ни войны, ни вандализма. Поэтому то, что там ОМОН избивает или пытает людей в тюрьмах, это абсолютно несправедливо. Белорусы выбрали нового президента, Лукашенко должен уйти. Я хочу быть со своим народом и чувствовать эту всю мощь поддержки за перемены, за лучшее будущее своей страны. Мы никогда не забудем людей, которые погибли на мирных акциях протеста. И 81 человек пропал без вести. И до сих пор их родственники и близкие не знают, где они. Мы никогда этого не простим. Я пришел сказать то, что те пытки, которые сейчас используют люди против людей в агрессии, это ужасно. И я призываю к тому, что их нужно прекратить. Сегодняшний день – это прям начало новой нашей жизни, и мы с народом, мы хотим перемен, мы хотим поддержать людей, хотим избежать фальсификаций, обмана, тирании и все, к чему мы пришли с... Мы сегодня все очень рады здесь находиться. И мы просто чувствуем, что в воздухе витает уже прям свобода для наших заключенных политических, для избитых, для истерзанных. И мы боремся за их освобождение, это самое главное. И за уход Лукашенко, это самое главное. Мы бачым менчакі, якія сабраліся ля стэл, маюць адну думку наконт таго, што адбываецца ў нашай краіне. А мы перанесемся ў слаўны горад Пінск. Слаўны горад Пінск, дзе, в прынцыпе, все у тых жа, так разумею, настроях адбываецца, але затое можам сведку паслухаць нашага калегу Віктара Ярашука. Віктар, распавядзі, якія настроі ў Пінску лунаюць? Добрый день, шановные. У Пінску зараз народ, спочатку народ собрался, почав збиратися на центральной площади города около 2 годин. Постояли, вынесли стяг довжинёй 110 метров. Собрались люди, это было вельми спекотно. Народ вырашил рушить по городу. Пошли по пешеходной улице Ленина до парку. Зараз от парку пошли до милиции. И люди весь час кричали «Свободу!» и «Не выпускай!» И зараз вышли на улицу Рокоссовского и идут вдали по городу. Сказать вельми тяжкі колькі людей, бо я стою посередине, уже не бачу голову колонны, а так само не бачу конец колонны. Коли стояли милициянты, то они по рации передавали, что около 20 тысяч человек идет. Покуль все проходит спокойно. Люди идут по ходниках, пропускают машины на пешеходных переходах. Вельми такое урочистое, святочное настрой людей. Віктор, распавядзі, калі ласка, трохі болей пра настрой людзей, чаго яны патрабуюць, чаго патрабуюць людзі, што выйшлі гэта 20 тысяч як мінімум, так, у Пінску. Вельми дрэнна вас чую, бо вельми шумно тут. Скажу, что народ скандует «Живе Беларусь», народ
скандуем новые выборы. Под милицией скандовали свободу и выпускай. Народ вельми святочний настрой у людей, народ упевнений, це правдивий народ. І вельми приємно це глядіти, ведаєте, просто, пісня, як кажуть, що це все відбувається. То, Віктор, апошняе пытанне. Ты кажаш, што там супрацоўнікі праваахоўных органаў вядуць прынамсі падлік прысутных на гэтай сустрэчы. Скажы, як яны себе паводзяць, ці карэктна себе паводзяць праваахоўнікі, ці няма ніякіх інцыдэнтаў? Інцидентів поки ніяких нема. Навіть коли там переходили великі вулиці, міліціянти перекривали вулиці. І коли підійшли до міліції, то вони зачинилися, в окнах були бачно, як вони виглядають, але ж ніхто не виходить. На площу спочатку виходив начальник міліції, але ж люди виказали свої потребування, але ж він нічого сказати не здолів і все. Зараз іду, я кажу, вельми святочний настрой у людей. І покуль, дякую Богу, без всяких ексцесів. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Пінску быў, нагадай, калі ласка, наш карэспондэнт Віктор Ярашук. Дакладна. 20 тысячаў паводле падлікаў праваахоўнікаў, гэта магчыма хутчэй за ўсё і болей, на 137 тысячаў насельніцтва. Неблагі вынік. Таксама спаборніцтва на самы вялікі сцяг 110 метраў. Што ж, на жаль, не маем дадзеных пра даўжыню сцягоў у Мінску і ў горадні. Але варта будзе памерыць, можа, заўтра. Тым часам прапануем вам зараз паглядзець, як выглядаюць вось гэтыя акцыі салідарнасці, маршы салідарнасці ў Магілёве, Горадні і Бабруйску. Так выглядаюць рэгіёны ў Беларусі зараз. Натоўпы людзей з чырвона-белымі сцягамі амаль паўсюдна. Тым часам у ізалятарах часовага затрымання і зараз дагэтуль знаходзяцца каталіцкія святары. І свой голас у справе Беларусі сёння ўзяў і папа рымскі. Так, Святы Престол не маўчыць, і вашай увазе ягоныя словы. У сваёй малітве Францішак на плошчы Святога Петра узгадаў Беларусь, выказаўся адносна сітуацыі і заклікаў спыніць гвалт і вярнуцца да вяршэнства закону і павагі правоў чалавека. Гэтыя словы, безумоўна, важныя для ўсіх вернікаў, але, я думаю, не толькі вернікаў. Мы ведаем, што папы рымскія заўсёды маюць і палітычную вагу іхныя словы. Безумоўна, і не так часта гучаць слова пра нашу краіну. У нас плошчы Святога Пятра, памятаем, што яшчэ Александр Григорович увесь час любіць, намагаецца сустрэцца з папамі рымскімі, хто б імі не быў, і спадарства. І цяпер мы можам вам даць словы папы Францішка. Я працягваю маліцца за Ліван і іншыя драматычныя сітуацыі ў свеце, якія прычыняюць пакуты людзям. Мае думкі таксама кіруюцца ў бок дарагой Беларусі. Я ўважліва сачу за паслявыбарнай сітуацыяй у гэтай краіне і заклікаю да дыялогу, каб спыніць гвалт і вярнуцца да вяршэнства закону і справядлівасці. Найсвяцейшая Марыя, каралева міру, апякуецца ўсімі беларусамі.
Тым часам мы атрымалі інфармацыю, што пад стэлай пачалі адключаць нумары тэлефонаў нашых карэспандэнтаў, і нам вельмі цяжка з імі спалучыцца, але яшчэ у рэгіёнах іх тэлефоны працуюць. Такія дробязі гадзенькія. Так, рэгіёнах все яшчэ сувязі пакуль што все добра. З намі, дарэчы, на сувязі Марына Малчанова з цудоўнага Бабруйску. Марына, падзяліся ўражаннямі з таго, што адбываецца ў горадзе. Зноў жа, якія настроі ў людзей і чаго патрабуюць? Марына, з табой на сувязі студыя Белсад. Распавядай, калі ласка. Я зараз знаходжуся ў цэнтры Бабруйску. Тут сёння 14 гадзіне людзі сабраліся на галоўнай плошчы Леніна. Агулам каля 5-6 тысяч чалавек дакладна, можа і больш. Людзі выступалі ў фармаце вольнага мікрафона, патрабавалі выпусціць усіх палітвязняў, патрабавалі правесці сумленныя выбары, прызнаць гэтыя выбары сфальсіфікаванымі, падпісвалі зварот да мэра, да пракуратуры Бабруйскай, каб была праведзена праверка фальсіфікацыі выбараў і таго, што чынілі амапаўцы на вуліцах гораду. Потым Бабруйцы сабраліся пад вялікім сцягам бел-чырвона-белым, пайшлі па галоўнай вуліцы горада Менскай. Яны вось так прайшліся туды-сюды, а ў абодва бакі вуліцы скандавалі «Жыве Беларусь», Лукашенко сыходзь, Светлана Тихановская наш прэзідэнт, ну і так далей. Зразумела, як себе затрымання, ўсё спакойна. О, выдатна. Гэта акурат і было маё пытанне, Марына. Вельмі цікава было, як цяпер сябе паводзяць праваахоўнікі. Дзякуй вялікі, гэта была наша Марына Малчанова з Бабруйску. Бабруйску каля 5000 чалавек, паведамляецца, выйшла, а вось калегі з Тутбаю паспелі падлічыць, што ў Мінску вось у дадзеныя хвіліны амаль каля 200 000 чалавек знаходзіцца, але калі ж падлічыць всех за той час, что всех людей, что приходили и сыходили, то поведомляйте, коллеги, что их было б значно более. Мы зараз не можам звязацца з нашымі калегамі, якія знаходзяцца пад стэлай, бо ўсе медыа паведамляюць пра тое, што тэлефонная сувязь не працуе, і каб злучыцца з намі, трэба адысці прыкладна на кіламетр. Тым часам зачытаю вам, што сказала Марія Калеснікава, якая выступала пад стэлай. Яна заявіла, што аб'яднаны штаб хоча падаць скаргу ў Канстытуцыйны суд на неканстытуцыйныя дзеянні ўладаў. Сярод патрабаванняў да уладаў. Першае, адстаўка Лукашэнкі і вызваленне палітычных і эканамічных зняволеных. Цытую: «У нас укралі 26 гадоў жыцця і свабоды. Змагайцеся са сваім страхам», так казала Марія Калеснікава. Калі яна скончыла свой выступ, увесь натоўп пачаў скандаваць: «Света, Света, а таксама жыве Беларусь». На жаль, не ўсе тыя, хто сабраліся, маглі яе пачуць, бо, на жаль, гукаўзмацняльная апаратура не ў стане данесці гук да такога натоўпу, які зараз знаходзіцца пад стэлай. Не працуе там інтэрнэт і мабільная сувязь. Так што прыклад такая абстаноўка, але больш мы можам даведацца ад нашай Любові Лунёвай, якая зараз знаходзіцца ў ваколіцах стэлы. Люба, ці ты нас чуеш? Слухай, мы тут толькі што зашытвалі зварот Марыі Калеснікавай. Ну, праблемы з сувяззю. Могу распавесці, што за той час, што мы з вами не звязваліся, сітуацыя яшчэ стала такая больш святочная. Людзей настолькі шмат, што, каб вы зразумелі, вось гэтае перакрыжаванне праспект Пераможцаў і праспект Машэрава, натоўп людзей знаходзіцца аж да Максіма Богдановича вуліцы. Другая частка там за вуліцу Заслаўскай выходзіць. Яшчэ натоўп, велічэзны натоўп людзей, он просто такі бела-чырвоныя людзі ў белым прыйшлі з большага. Ажно Далманская, трамвайные, и за трамвайными ажно лезли до Белой вежи. А улица, проспект Пераможцаў, у бок Дроздоў, ну, я б сказала так, что там як 2-3, может, километры уже и Дрозды. Столько людей просто не помешаются. Никто ничего, люди сами регулируют рух. Никто ничего не перекрывает, нават поставили даишника, все сказали, что это вельми добро.
каб могли проехать усе. Кіроўцы сігналяць, выйшлі десантники. Іх шмат. Яны выйшлі ў сваіх гэтых беретах блакітных, у сваёй гэтай форме, і на плакаце написано, что десантники з народом. Яны асуджаюць, десантники асуджаюць то, что рабіў АМАП. Ну і люди кажуць некаторыя, дзе ж вы былі, хлопцы, калі тут так жорстка збівалі людей. А где были? Все же были в разных участках, все же отсекали тогда, когда шли, это, можно сказать, теперь уже боевые дни. Белтелекам стоять, там вельми великая группа, тримают так само растяжку. Белтелекам за совесть с народом. Ну и вот такие вот плакаты, шмат там, Лукашенко до отказности, Лукашенко криминальник. Усе скандують, сиходь, сиходь. Ніякого плану немає, люди просто радісні, що ось вони зібралися усі разом і що стільки людей. Ну, уже кажуть, вот ми тут, я розмовляла з некоторими журналістами і з назиральниками, ну, уже видовочно, что больше за 150 тысяч. Так, Люба, ведаеш, наши коллеги з Тутбаю подлічылі, што ў гэтай хвіліны каля 200 тысяч. І у меня такое пытанне, ці ўдалося табе нейкім цудам падабрацца бліжэй або пачуць словы Марыі Калеснікавай, што недавно прамаўляла на гэтым неверагодным мітынгу? На жаль, я не почула, что там тут увогуле немагчыма нешта. Все гудуць, машины гудуць, калі тут нават нехта штосьці і прамаўляе, то гэта все просто вот, ну, толькі тым, хто стаіць побач. Бо, ну, разумееце, рух дорожны не перакрыты, машины сігналяць, люди скандуюць, тут же ж і барабаны, тут же ж і некія трубы, тут і некія флейты, і нават дуда. І тут просто нема сэнсу які мітинги рабіць, нешта выступаць, бо все роўна гэта марная праца. Галоўнае, што людзі адзін аднаго бачаць, скандуюць, і людзі пакупаюць ваду. Кіроўцы адмыслова спыняюцца і перадаюць людзям з салонаў аўтаў ваду, прычым нават цэлымі блокамі. Бо вельмі спякотна стала, мне ранку яшчэ теперь просто спекотно, и там нема где сховаться. И тому вода, и тут стояла продавачка садовиная, городиная, она так спалохалася спочатку, что раптом буде разгон, и все это повалится, витрина, а теперь это все раскупили, люди покупают это кавуны, дыни, одразу их мыють, нарезают и несуть туды, ну, частуются все. Вельмі прыемна, так, што людзі выказваюць сваю салідарнасць, сапраўды дапамагаюць адзін аднаму. Я хацела тебе запытаць яшчэ толькі адну рэч. Вось у тэлеграмах з'яўляецца інфармацыя пра тое, што далей людзі збіраюцца ісці да плошчы Незалежнасці. Ну, прынамсі, ёсць такія заклікі. Ці ты чуеш, што людзі сапраўды туды пойдуць? Пакуль яшчэ такога, ну, абсолютно акрэсленага некага лозунгу няма. Хтосьці просто запытывае, што, ну, па-першае, яшчэ ж не все дайшлі, яшчэ ж не все нават сюды дайшлі, яшчэ чакаюць праспект Дзяржынскага толькі зараз вось набліжаецца, я нават не ведаю, куды настануць тут. Так што тут яшчэ не все сабраліся, а тут уже месца няма. Пойдуць яны, не пойдуць, ніхто не ведае. Ну, пакуль што стаяць, пакуль што тут такая вот, нейкі просто, я б сказала, карнавал, такая святочная атмосфера, но то, что ближайшая гадзіна не пойдуць, это однозначно, потому что яшчэ столькі людзей збіраюцца, падыходзяць, а што там далей невядома. Міліцыянтаў няма, аўтазакі з'ехалі пад воклічы ганьба, і, ну, ніводны міліцыянт не рызыкуе тут уже з'явіцца на публіцы. Так што чакаем, магчыма, і пойдуць. Тут нават калі не пойдзеш, пару гадзінаў і натоўп ужо так проста будзе стаяць каля плошчы Незалежнасці, бо проста весь горад, весь цэнтр горада, это такая вялікая просто вот, ну, мора людзей, якое вот тут летаюць міліцэйскія дроны, вельмі шмат дронаў. І вот яны, конечно, даюць вельмі цікавую карціну. Я уяўляю сабе. Тым не менш, людзі вельмі дысцыплінаваныя, і мы бачым, што, нягледзячы на велізарны натоўп, які зараз знаходзіцца ля стэлы, па дарозе ў сцяж ездзяць машыны, і людзі не выходзяць на дарогу. Дзякуй табе, Люба. З намі на сувязі са стэлы была Любоў Лунёва, наша карэспандэнтка. Напэўна, мы яшчэ да цябе вернемся. Дзякуй вялікі.
Дякую, вялікі, Люба. У мяне адразу тут добрыя навіны. Лідара гурта «Дай дарогу» Юрыя Стыльскага вызвалілі з СІЗА, ён быў затрыманы. А я нават ведаю чаму. Так. Бо ў калоні ў Берасці, той, якую мы з вами паказвалі, якую вам каментаваў наш карэспандэнт Алесь Леўчук, там напрыканцы, я ўжо даведалася, крычалі «Дай дарогу». Я думаю, што іх проста пачулі. Так, калі там дроны летаюць, Думаю, дроны побачылі міліцэйскія карціну не толькі ў Менску, але і ў Берасці. Спадарства яшчэ трохі да меншых населеных пунктаў. Яны меншыя, але не менш важныя. Прапаную вам... Можна ад болей, бо там-то зрэдку ўвогуле штосьці пратэсны рух адбываецца. Перайдзем спадарства да Жабінкі, Заслаўя ды Ваўкавыска, як яны сёння выглядалі. Шановнае спадарства, мы спалучыліся цудам проста яшчэ з адной нашай карэспандэнткай Галінай Абакунчык. Галя, распавядзі, што зараз адбываецца каля цябе? Гледачы, Белсад працуе ў цэнтры Менску. Тут літаральна ўжо гадзіну людзі ідуць маршам на марш пратэсту к Менскай стэле, цэнтр горада. Мы зараз стаім тут на верхнім горадзе, і вось эта калона, якая зараз падходзіць за намі, ідзе беспрерыўным потокам з двух бакоў вуліц літаральна гадзіну. Мы зараз падыдзем на ускрайку дарогі, каб пабачыць, якая колькасць людзей. Тут десяткі тысяч людзей, якія ідуць выказаць сваю нязгоду з тым, што сёння адбываецца ў краіне. Мы можам глянуць адсюль, з гэтай вышыні, якая плынь людзей тут знаходзіцца перад намі. Я папрашу нашага аператара, каб ён спачатку паказаў. Бел-чырвона-белыя сцягі, кветкі, балонікі і бесконцыя скандаванні «Уходи, жыве Беларусь». Можна глянуць таксама ўжо ад палаца спорта выглядае, што людзі ўжо прыпыняюцца. Папрашу нашага аператара паказаць, як выглядае мост праз вуліцу Нямігу, мост праз вуліцу Нямігу, які запоўнены людзьмі. Вось так выглядае гэтая плынь людзей. Зараз мы будзем рухацца таксама разам з людзьмі і размаўляць пра іхнія настроі, пра іхні удзел, што яны думаюць пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Перш чым мы будзем размаўляць з людзьмі, я сколькі словаў нагадаю, што літаральна ў гэтыя хвіліны на плошчы Незалежнасці адбываецца мітынг, які праводзяць прадстаўнікі Белай Русі. Там прыехаў Александр Лукашенко, тых людзей звозілі літаральна аўтобусамі. Тут людзі ідуць самі па сабе. Мы зараз запытаем меркаванне людзей. Добрый день, скажите, калі ласка, ці вы удзельнічаеце в этой кампании, ці вы стоите, назираете? Нет, конечно, мы пока просто в тени немножко от солнца спрятались, но мы будем выдвигаться туда. Что вы думаете про то, что вы только что вот бачите? Я думаю, что это, в принципе, показывает весь белорусский народ, какие мы на самом деле люди, что мы за мир, и мы просто устали терпеть вот это все. И мы не хотим каких-то военных перемен, мы не хотим чего-то другого, мы просто хотим смену власти, мы за мир, мы за мирные перемены. И вы можете посмотреть сейчас, как это в Беларуси все происходит, вы все поймете. Весь мир уже поддерживает Беларусь, поэтому живе Беларусь. Живе. Идем далей, поцікавимся у людей, что яны думают про закиды у бок людей, что нібыта яны
некім кіраваныя, што нібыта яны не ідуць самі, але некім кіраваныя. Зараз запытаемся, што людзі думаюць пра гэта. Добрый дзень, ці дазволіце пытанне, скажыце, калі ласка, вот што вы скажаце пра гэтую калону, ці яна вас уражвае? Не, уражвае, вельмі много людей, вы бачыце. Мы другі раз прыходзім, першы раз былі 9 жніўня, да. І зараз падтрымаць наших беларусаў. Вот літаральна ў гэтай хвіліны на плошчы Незалежнасці ідзе мітынг, і там кажуць, што тут хто-то кіруецца за мяжы, аднекуль яшчэ невядома. Што вы думаеце, ці гэтыя людзі кіраваныя кім-то, ці яны самі ідуць? Абсолютно никого. Все по чистой совести. Столько обмануть людей невозможно. Тут каждый сам за себя и за весь народ белорусский. Мы сейчас встретили ребят, которые шли на Октябрьской, были на улице, с флагом скрученным белорусским. Ребят сказали, нас привезли просто насильно, и вот результат. И уходили дворами они, кстати. Да, да. Очень, естественно, все мирные абсолютно. Акция, вы же видите. Ну их совсем 23 человека, это абсолютно ноль. Капля, слезы. Вы посмотрите, сколько людей идет. Что думаете вот про эту колонну? Я думаю, что страха не было ни 9-го, ни другие дни, и теперь тоже ни у кого страха нема. А есть что? Годность, смелость и уверенность в дальнейшем. Дякую вам вялікі, дякую. Я, до речі, так само казала, што ў беларусаў не было страху ні ў тыя дні, калі жорстка разганялі людзей, ні ў тыя дні, калі нібыта дазволілі людзям збірацца. Прага свабоды апынулася мацнейшай за страх. Далей будзем размаўляць з людзьмі і таксама паглядзі, пакуль мы стаім на пераходзе, прапановую паглядзець, паказаць, як рухаецца калона. Ось такія маладыя дзяўчаты таксама рушаць на сустрэчу, паразмаўляем з імі. Добрый день. Скажите, дзяўчаты, ці вы самі ідзеце, ці нехта вас сюды запрашае? Мы сами идем. Это наша инициатива, чтобы показать, что действительно мы поддерживаем изменения и поддерживаем процветающую Беларусь. Дякую вам великий, ці вы сами, ці так само? Конечно, сами. Мы очень рады, что мы не одни, нас очень много, больше, чем кого-то где-то там. Поэтому мы и благодарны всем людям, которые живут в нашей стране, за то, что они все-таки инициативные и предпринимают какие-то действия для перемен и за светлое наше будущее. Вы что хотите? Хотим перемены, чтобы глава государства подал в отставку. Дякую великий. Скажите, калі ласка, ці можна питання вам? А можно, пожалуйста? Вы мимо идете, ці як? Я иду туда, в магазин. Но бандит должен сидеть в тюрьме. Дякую вам великий, дякую. Ну вот такое меркаванне. Чоловік не удзельнічае в этой акции, але вот так он выказаўся. Мы ідзем далей у нашай калоне і таксама будзем яшчэ размаўляць з людзьмі. Люди рознага веку. Скажите, калі ласка, ці вы верыце у будучыню лепшую, у перспектыву, тое, што можна сапраўды дамагчыся справядлівасці? Вядома веру. Трэба зараз выходзіць усім. Заклікаць таксама да ўсеагульнага страйку. Гэта больш дзейснае, чым тое, што зараз мы ходзім. Ну, магчыма, што нас пачуюць і тыя, хто працуе, і якія ўсё-такі павінны падтрымаць вось як шэраг рабочих знакавых мінскіх прадпрыемстваў. Ці верыце ў тое, што падтрымаюць? Што вы думаеце? Ну, каб я не верыў бы, то я б тут не быў бы. Але на плошчы зараз стаіць таксама тысячы людзей, ну, значна менш, чым тут, але ёсць. Я там быў, я з сябрамі сустракаўся каля вакзала. Я думаў, што прыйдуць на плошчу, таксама прыйдуць. І вось якраз папаў я туды, каля плошчы. Ну, мы крыху не паразумеліся. Я хацеў прайсці каля фізфака на плошчу. Там стаяў кардон, пакажы ў пакеце. Яны ўбачылі літвіны за волю мой зроблены вось гэты. І што, не пусцілі? Яны не пусцілі, кажа, не ваш. Ну, што здзівіла, размаўлялі вельмі ветліва. Я паглядзеў іхнім бейджыкаў, стаў пытацца, хто
Хто ви такі? Добре, не будемо вже надавати їм шмат уваги. Дякую вам велике, будемо розмовляти з іншими людьми. От бачимо, молода мама з синочком. Скажіть, будь ласка, а ви, чому ви тут? І чи вірите ви у Білорусі, чи вірите ви у зміни насамреч? Да, я верю в наш народ. Мы все хотим перемен, мы хотим правды от нашего государства, мы хотим видеть законного президента Светлану. Мы голосовали за нее, поэтому мы здесь, мы хотим показать, что и молодые мамы, и обычные рабочие, весь народ здесь сегодня для этого. Дякую вам велике. Што вы зрабілі, вот, як вы бачыце развіццё падзей, каб гэта вот напружанне, якое сёння ёсць, так, каб яно было вырашана на карысць народа, конечно ж, правильно? Не идти на компромисс ни в коем случае. Никаких переговоров, только до конца. Пусть уходит. Он не нужен, он не президент. За него никто не голосовал. Дякую вам велике. Ну вот таким чином мы бачим, что колонна працягвае рухацца, и она практично не зменшаецца. Можа, крышечку стала менш, чым яна была ад пачатку. Ужо хутка тая стэла, дзе звычайна гэтымі днямі вот збіралася актыўная частка людзей. Людзі туда дабіраюцца, і там будзе адбывацца таксама акцыя, там будзе, напэўна, нейкія прамовы. Мы гэта будзем бачыць далей, а пакуль на некалькі хвілінаў мы з вами развітаемся. З вами была Галіна Бакунчык. Дзякую. Вітаем зноў, шановнае гаспадарства. У студыі з'явіліся Ярослаў Сцішак, мой калега Вітаў Цівчык. І зачытваю самую актуальную інфармацыю зварот на тэлеграм-каналах, у тым ліку на тэлеграм-канале Нехта. Менск мы працягваем. А 17:00 мы выстройваемся на скрыжаванні ля стэлы на праезжай частцы. І ідзем шэсцем па праспекце пераможцаў да ГУМу. Паварочваем на праспект Незалежнасці. І ідзем да плошчы Незалежнасці. Увесь час скандуем максімальна гучна, каб нас пачулі нашыя палітвязні, на амерыканцы і валадарцы. Збіраемся на плошчы Незалежнасці і святкуем чарговую перамогу над дыктатурай. Пасля разыходзімся і працягваем святкаваць на вуліцах горада, вывешваючы нашыя сцягі паўсюль, дзе гэта магчыма. З заўтрашняга дня аб'яўляецца агульнанацыянальны страйк, аж да выканання патрабаванняў народа. Такі заклік апублікаваў тэлеграм-канал Нехта. Таксама іншыя тэлеграм-каналы далучыліся да гэтага закліку, а патрабаванні ў агульнанацыянальнага страйку застаюцца тыя самыя, што і раней. Гэта неадкладны выпуск на волю ўсіх палітычных зняволеных, гэта адстаўка, адхіленне ад улады Александра Лукашэнкі, гэта таксама патрабаванне крымінальна пакараць усіх тых, хто здзекваўся з мірных дэманстрантаў, усіх тых, хто іх катаваў і хто прымаў удзел у жорсткім разгоне. Як паведамляюць медыі і назіральнікі, каля стэлы на скрыжаванні праспекта Пераможцаў і праспекта Машэрава ў Менску сабраліся сотні тысяч чалавек з бел-чырвона-белымі сцягамі. Сапраўды, розныя называліся лічбы. Напрыклад, нашыя калегі з парталу Тутбай ацанілі колькасць удзельнікаў у 300 тысячаў. Ужо зараз можна гаварыць, што гэта найбольшы мітынг увогуле ў гісторыі Беларусі. Так, найбольшы палітычны мітынг. Тым часам дзяржаўная агенцыя Белта абвесціла, што на мітынгу ў падтрымку Александра Лукашэнкі сабраліся 70 тысяч ягоных прыхільнікаў, но, праўда, гэта трошкі не адпавядае тым здымкам фота-відэа, якія мы бачылі. Недзе так не адпавядае разоў у 10, прынамсі гэта калі мякка ацэньваць. І нават гаспадарства, нават калі б гэта было, праўда, 70 тысячаў там пры згоне ўсіх з усёй краіны, а тут 300 тысячаў. Усё роўна не на карысць Лукашэнкі, хоць, паўтаруся, там і блізка 70 тысячаў не было. У самым лепшым выпадку, можна казаць, было пра 10 тысячаў удзельнікаў, але як былі сведчанні яшчэ напярэдадні, нам, Белсату, дасылалі паведамленні, што на прадпрыемствах проста змушаюць ехаць на гэты мітынг. Дзеля мітынгу у падтрымання Лукашэнкі былі выдзеленыя адмысловыя не толькі аўтобусы, але нават і цягнікі. Прынамсі, з Берасця ў Менск прыехаў цэлы цягнік, які не быў нідзе ў раскладзе, і не пускалі ў яго абсалютна нікога, каго не было ў канкрэтным
спісе. Ну і я нагадаю, што Александр Лукашенко на мітынге у сваю падтрымку заявіў, што масавыя пратэсты будуць насіць длительны характер, а ягоныя праціўнікі, гэта цытата, «они выползут как крысы из своих нор через некоторое время. Ими управляют чужие люди, кукловоды». Ну вось на экранах вы бачыце, каго Александр Лукашенко называе пацукамі. Спадарства. Тут я думаю, што проста у чарговы раз кіраўнік краіны крыўдзіцца на беларусаў, ён ненавідзіць беларускі народ. Яго называлі падчас кампаніі прусаком масава на вуліцах, і былі на пікетах такія нават цацкія прусакі, якіх дабівалі тапкамі. І вось відавочна ён помсціць вось за гэтую такую рыторыку. Сёння ў падтрымку міра ў Беларусі выказаўся папа рымскі, кіраўнік каталіцкай царквы, а зараз давайте паслухаем яго кіраўніка каталіцкай царквы ў Беларусі Тадэўша Кандрусевіча. Трэба сядаць за стол перамоваў, трэба шляхам дыялогу вырашаць гэтай праблемы. Бо калі людзі сядаюць да аднаго стола, то гэта сядаюць тыя, якія могуць з сабой размаўляць. Сям'я сядае за стола сям'ёй, за стол сядае сям'я. Таксама і мы, гэтая вялікая беларуская сям'я, павінны сесці за адзін стол перамоў, як мы яго там называем круглым ці не круглым, вось, і канцясты можа быць, вось, і прамавугольны, але каб сесці цягам дыялогу, перамоў вырашыць гэтыя пытанні, бо ўсё гэта можа прывесці да неспадзяваных нейкіх яшчэ негатыўных вынікаў. Заклікае арцыбіскуп да дыялогу, да круглага стола, і мне падаецца, што акурат роля такіх інстытуцыяў, як касцёл ці царква, яны маглі б выступаць як адныя з мадэратараў нават такіх сустрэчаў, каб былі ўласна прадстаўнікі грамадскасці, прадстаўнікі дзейнай улады, каб усё ж такі паспрабаваць угаварыць па сутнасці кіраўніка краіны, здацца, угаварыць яго пайсці на патрабаванні народу для таго, каб не было далейшага гвалту, каб не было далейшых катаванняў. Ну, за мірны пратэст выступаюць не толькі прадстаўнікі царквы, але і проста працоўныя людзі. І у панядзелак пачынаецца, напрыклад, страйк у Салігорску на Беларускаліі. Людзі перастаюць працаваць з тымі ж самымі патрабаваннямі. Спыніць міліцэйскі гвалт, прызначыць новыя справядлівыя выбары. Ну, давайте яшчэ паслухаем кіраўніка стадыёну Нёман у горадні, прабачце. Ён таксама выступіў публічна. Посмотрите по сторонам, посмотрите, пожалуйста, на людей, которые стоят рядом с вами. У вас на лице свобода, у вас счастье. Посмотрите, все улыбаются, никого не надо охранять, все спокойны, все радостны. Вы запомните только, пожалуйста, не поддавайтесь эйфории. Мы еще не победили. Мы на линии фронта, мы перед самой победой, но до победы надо достоять. Не отпускайте. Самое важное сейчас – это забастовка. Забастовка и митинг. Днем мы бастуем, вечером митинг. Завтра в 7 часов здесь. А мы вяртаемся ў сталіцу, дзе сабралося па розных падліках до 200 тысяч чалавек, а то до паўмільёна. З намі на сувязі Галіна Абакунчык. Галіна, што зараз адбываецца навокал? Зараз я знаходжуся на праспекце Пераможцаў, у яго пачатку, і зноў, як не дзіўна, насупраць палаца спорту, але зараз калона рушыць ужо з боку Стэлы, у бок плошчы вуліцы праспекту Незалежнасці. Гэта плынь людзей, якая ідзе ад аднаго краю вуліцы да другога. Спыніліся адзін шэраг машын, а ў другі шэраг ввогуле ідуць па дарозе, скандуючы лозунгі «Уходи», трыбунал, пераможам, не здадзімся. І вельмі шмат плакатаў, вельмі шмат сігналаў, якія машыны сігналяць, людзі падвозяць, калі яшчэ хадзіў транспарт, падвозілі ваду, часункі розныя. Тут так
такая, знаете, демонстрация солидарности. Но я хочу сказать, что в добром смысле слова люди собрались, чтобы показать, что они солидарны. Там нават был такой плакат, где написано: «Я не ведаю, что мне такая великая семья». И прикладно такая, дословно, але сенс такий. Люди сапраўды, я б сказала, що зараз раджається, сапраўды раджається нація, бо тут каля мільйона людей, гэта як нейка адзіна сям'я, вельмі арганізаваная, вельмі солидарная и вельмі твердо в своих намерах. Тут вельмі докладные посылы, и вы, напевно, их чуете, уходи. Люди тільки розмовляють про те, як завтра поведуть себе представники працовних колективів, яким чином вони підтримають цю акцію, ну, глядячи на колькі вона могутна і масова, то можна не сумніватися, що тут шмат представників підприємства у Менську, а може навіть і інших городів. Я не можу навіть бачити, що зараз відбувається на сцені, така велика кількість людей, але тут, де я є, це просто від краю до краю людське море, яке йде у бок проспекта Незалежності. Галіна, скажи, калі ласка, то бок людзі ўсё ж такі не разыходзяцца ад стэлы, людзі пачулі гэтую інфармацыю, што варта скіроўвацца на галоўны праспект сталіцы, а таксама да плошчы Незалежнасці, каб палітвязні, якія сядзяць у Валадарцы і у Амерыканцы, пачулі гэтыя воклічы свабоду палітвязням. Все может быть. Я не могу сказать ни так, ни не, поскольку тут нема докладной некой команды, некой организации. Вероятно, так и есть. Люди самоорганизовываются и самодомовляются. Вот зараз для такого, я фактично здесь спереду я есть, ну, близко спереду, скажем так. Я просто могу только сочить вдалей, куда нарушить, покуль что это мне незразумела. Покуль что здесь просто у бок проспекта Незалежности. Вероятно, что верно на вулиці Леонида, как раз у той бок, где находится сумновядомый Крестина. Скажи, калі ласка, ці ўсё мірна, спакойна адбываецца, ці ёсць нейкія, ці бачна, напрыклад, амонаўцаў, амапаўцаў? Вероятно, что они здесь есть, звыклые, они працуют, психуют, здесь дислокуются не за важных местах. Тут среди людей их нема и близко нават. И что от нас на провокации, так само. Люди, до речи, вельми допильновывают такие речи. Нават пляшки от воды, от минералки, якую сюда привозят, ходит человек великим мехом и пропановывая их пустые пляшки скидать в этот мех. То есть люди не только привозят эту воду, а еще собирают, как был порядок. Тому, что тычется провокации, то я много раз бачила, когда люди не надто эмоционально выказывались, если поводились, они вот их тоже спыняли. То настолько все это организовано робится, самоорганизовано, что вельми коштовно. И я ніколи не сумнівалася у культурі білорусів, але те, що відбувається зараз, це просто є вища ступень. Це правді культурна, інтелігентна європейська нація. Галіна, чуем гэтыя воклічы «Жыве Беларусь», воклічы «Уходи», «Верым, можам, пераможам». Паводле апісанняў былі таксама і воклічы, звязаныя з пакараннем вінаватых вось у гэтым нялюдскім стаўленні да дэманстрантаў. І ці ты чула такія воклічы накшталт «Трыбунал» альбо «Не забудзем, не прасім»? Однозначно, гэта гучыць увесь час. Плакаты, трибунал, я нават не могу усіх узгадаць, але не вельмі жорсткія. Тут такую нават придумали лозунг: «Посадим луку, тоді покопаем бульбу». Вельми годные посылы, но вот я зараз стану под собой прочитать. Свободу Бабарыка. Стоп насилие, это звичайний уже плакат, але тое, що до трибуналу, до турми, гэта вельми якби востро гучить конкретно і докладно.
Просто на ходу вот нават не згадаеш гэтыя слоганы, але яны ўвесь час ёсць. А у Лукашенко Лаўказак. Вот зараз такі лозунг Лукашенко Лаўказак. Вот такія пасылы вельмі канкрэтныя. Лукашенко Лаўказак, таксама Галіна чуў, і нават зараз вось бачым на кадрах, якія паказваюць, якія былі знятыя літаральна пару гадзінаў таму ў раёне Стэлы, што няма даішнікаў, аднак людзі ўсё ж не выходзілі раней на праезжую частку, а нават калі пераходзілі з боку на бок, то самыя дэманстранты рэгулявалі рух і прапускалі машыны. Так, але гэтым разам, ведаеце, кіроўцы аўтамабіляў і нават грамадскага транспарту, яны не пратэстуюць, яны вітаюць з вакон. І яны зараз сталі для таго, каб даць шанец людзям прайсці. З іхняга боку няма ніякіх прэтэнзіяў там у зрыве праходу транспарту, бо зразумела, што сітуацыя абсалютна незвычайная. І таму тут няма ніякіх нараканняў, все аўтамабілі, якія праходзілі, не толькі віталі прысутных. Галіна, скажи, а ці бачныя якія-небудзь беспілотнікі, дроны над акцыяй пратэсту? Не дачула, магчыма, вашага пытання, але адзін скажу, што я зараз знаходжуся блізка да моста над вуліцай Неміга, і там удалечыні замільгалі аганькі такія, як кшталту машын ДАІ, вот такія праблісковыя маячкі такія, там яны замільгалі. Ведаеце, там спыняюць гэтую калону, ці што там будзе наперадзе адбывацца, пакуль мне не зразумела. Але пакуль што рух працягваецца. Галіна, ужо гаварыла ты, што амонаўцаў было сёння не відаць, але зараз з'явіліся вось даішнікі. Ну што ж, будзем сачыць, аднак я разумею, што людзі сёння паказвалі мірна сваю пазіцыю, і цяпер яны таксама настроены рашуча, але мірна. Абсолютно. Это я подтверждаю, так. Дякую сардэчна, Галіна. Яшчэ будзем злучацца. На сувязі была Галіна Апакунчык, якая рушыць наперадзе калоны, паведамляе, што там адбываецца. Велізарная калона вырушыла з-пад Стэлы на праспект Незалежнасці. Таксама я б хацеў дадаць, што ў горадні цяпер сабраўся таксама велізарны натоўп проста каля турмы на Савецкай вуліцы. Ну, гэта паказчык. Асабліва, я думаю, людзям, якія затрыманыя, могуць там знаходзіцца, я думаю, яны пачуюць голас беларусаў. Вось тут глядзіш на гэтыя кадры, калі дзесяткі тысячаў абступаюць турмы, муры, якія трэба разбурыць, як у той песні. Аднак бачна, што пакуль беларусы яшчэ спадзяюцца на тое, што ўлады пойдуць на саступкі, беларусы не хочуць ісці і самым валіць вось гэтыя турмы, ці захопліваць нейкія будынкі. Людзі ўсё адно чакаюць, што яшчэ неяк можна дамовіцца. Калі не асабіста з Лукашэнкам, то прынамсі з ягонымі чыноўнікамі, і што удасца ўсё ж такі пераманіць іх на бок народу, так як і павінна быць. Ну, натуральна, гэтыя чыноўнікі паступова пераходзяць на бок народу. Праўда, не ўсе, некаторыя апраўдваюць міліцыю, як не дзіўна, некаторыя выступаюць вельмі асцярожна ў сваіх выказваннях. Тут увогуле трэба вельмі аддаць такую належную пашану, скажем так, высокай культуры беларусаў. Я не ведаю бадай ніводнага ў свеце выпадку, каб быў настолькі масавы пратэст, і каб пасля таго, калі людзі сыходзяць з нейкай плошчы ці з нейкай пляцоўкі, не было смецця, каб это смецце было сабранае ў пакеты. Я не ведаю, напэўна, выпадкаў, калі ўлада з аднаго боку, вось это кантраст моцны, ўлада так нахабна сябе паводзіць, незважае ні на якія законы, і з іншага боку вось масы грамадзянаў, якія абсалютна датрымоўваюцца закону практычна настолькі, што нават святло на чырвонае, дарогу на чырвонае святло не пераходзяць. Ну, варта таксама адзначыць, што ў гэтых пратэстаў, хіба самых масавых у гісторыі Беларусі, самых паспяховых па ўсіх гарадах, у іх няма нейкага аднаго канкрэтнага лідара, які вядзе за сабой харызмай нейкай, вядзе за сабой народ, таму што так здарылася, лідараў перасажалі, альбо, як Святлану Ціхановскую, прымусілі выехаць, і Вераніку і Валерыя Цапкалаў. Лідары выехалі, але людзі ўсё роўна выйшлі. Ну,
Хіба што Марыя Калеснікава варта адзначыць, што яна засталася у Беларусі, хаця гэта сур'ёзная рызыка. Было таксама паведамленне, бо зноў такі натоўп, што цяжка за ўсім усачыць. Было паведамленне пра тое, што Марыя Калеснікава была сёння ля стэлы і заявіла, што, кажучы пра Лукашэнка, што былы прэзідэнт павінен сысці ў адстаўку, што гэты чалавек патапіў народ у крыві, і ў адказ на гэтыя словы натоўп пракрычаў у адрас Лукашэнкі забойца. Вось, дарэчы, спадарства, дазвольце ўсё ж такі яшчэ зачытаю адно смс-паведамленне ад спадарні прафесар БДУ Жанны Некрашевіч-Кароткай. Спадарні прафесар піша, што хоча перадаць інфармацыю пра свайго былога аднакласніка Сергея Міхаёнка, сябра ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі, а таксама зарэгістраванага назіральніка. Ён не быў на мітынгах пасля выбараў, а 12 жніўня яго забрала КДБ, выламаўшы дзверы кватэры, дзе ён жыве з жонкай. Яго моцна збілі і забралі. Учора з Акрэсціна перавезлі ў СІЗА нумар 1 на Валадарскага. Адвакатаў да яго не пускаюць. Вельмі важна зрабіць гэтую інфармацыю публічнай, бо нават вясна ўжо наблытала, напісаўшы, што ён быў каардынатарам штабу. Ён не быў, калі ласка, дапамажыце. І вось спадарні прафесар просіць таксама з ёй звязацца ў выпадку чаго праваабаронцаў. Наконт каардынатараў Александр Лукашенко заяўляе, што гэтыя пратэсты ідуць па загаду з Украіны. Ну, відавочна, Владимир Зеленскі не ў курсе гэтага. А ў нас ёсць якраз кадры з Кіева, дзе ў цэнтр гораду выйшлі на акцыю салідарнасці з беларусамі выйшлі грамадзяне Украіны. С плакатами под бело-красно-белыми флагами, гербом погоня и лозунгом «Живе Беларусь» прошлись больше сотни человек по центральным улицам Киева. Украинцы и белорусы назвали акцию «За свободную Беларусь». 40 минут марша по центру города и финишу посольства Беларуси в Украине. Тут устроили уже не первую акцию солидарности с белорусскими протестами. Украинцы, которые поддерживают соседей, уверены, у белорусов получится сменить власть. Може настати. Я не хочу цього прогнозувати. Ситуація втомленості, духовної, матеріальної втомленості. Я хочу, щоб от зараз добилися максимуму. Чим більше людей повинно приєднатися. І ми тут приєднуємося. І по всьому світу повинна піти хвиля. І ті країни, які охоплені в Європі, в світі російською пропагандою, навіть якщо піде Лукашенко. Але я вважаю, він не повинен просто піти. Його згноїти треба, як і багатьох інших. Те, кто пришли на акцию солидарности, уверяют, поддерживают белорусов большинство украинцев. Ведь сами прошли подобное 6 лет назад. Я когда увидела то, что там происходит, еще когда только-только начались мирные протесты, я очень обрадовалась, потому что наконец-то белорусский народ, он дозрел до того, чтобы тоже погнать пророссийских политиков, диктаторский режим. А потом, когда это все превратилось в кровавую бойню, я поняла, что я не имею права спать, есть, работать и развлекаться, пока за 160 километров от нас, отсюда, с этого места, происходит какой-то безобразный кошмар, просто нечеловеческий. Смотря на происходящее в Беларуси, я испытываю огромную эмпатию и солидарность, будто это вышел на улицы мой собственный народ, который решил сбросить своего советского колхозного деспота Лукашенко. И я хочу обратиться к белорусам. Не слушайте никого, никаких идиотов и провокаторов. В Украине вас поддерживают и поддерживать будут, что бы ни случилось. Под посольством не раз зажигали фаеры и скандировали «Живе Беларусь». Но все закончилось мирно. Акция солидарности с белорусами продлилась 3 часа. Все время за порядком следили украинские полицейские. Они сопровождали колонну во время марша и дежурили возле посольства, чтобы избежать провокаций. Из Киева Олег Решетняк специально для Белсат. Праходзяць акцыі салідарнасці паўсюль па планеце. Сёлета мы гэта бачылі, пачынаючы ад чэрвеня. Беларусы спачатку выходзілі, ну а зараз выходзяць таксама і прадстаўнікі іншых народаў, якія проста пабачылі ў медыях, што адбываецца ў нашай краіне. Я хочу толькі дадаць да рэпартажу з Кіева. Украінцы, якія прыходзяць на гэтыя акцыі, на сённяшнюю і ранейшыя, яны кажуць,
час аддаваць даўгі, таму што беларусы раней дапамагалі украінцам і на Майдане, і збіралі гуманітарную дапамогу для вымушаных перасяленцаў з Донбасу, калі пачалася вайна. І ёсць і беларускія добраахвотнікі і валанцёры таксама там у зоне баявых дзеянняў. Зараз украінцы кажуць, час аддаваць даўгі, зараз мы мусім дапамагчы беларусам. Ну, мы удзячныя. Спадарства ўжо зараз падказваюць, што на сувязі з намі спадар Павел Мацукевіч, данядаўна павераны ў справах Беларусі ў Швейцарыі, кіраўнік тамтэйшай беларускай дыпламатычнай пляцоўкі, а цяпер супрацоўнік Міністэрства замежных справаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, вось вы выступілі з такой... Працаваць у Міністэрстве замежных спраў я пачну завтра. Я толькі вяртаўся са Швейцарыі, дзе быў часовым павераным Беларусі ў Швейцарыі. І першы працоўны дзень у мяне завтра. То ад заўтра, так, супрацоўнік Міністэрства замежных справаў Беларусі. Спадар Павел, вы выказалі сваю пазіцыю, напісалі, што нязгодныя з усім тым, што адбываецца ў Беларусі, падтрымалі, па сутнасці, падтрымалі беларускі народ, але, падаецца, яшчэ не так шмат дыпламатаў адкрыта гаворыць, вось выражае сваю грамадзянскую пазіцыю. Можа и так, скажу по-русски. Я уверен, что в Министерстве иностранных дел, я знаю это точно, работают настоящие патриоты Беларуси, люди, которые все эти годы защищали и представляли интересы нашей страны. Они точно неравнодушны к тому, что происходит в нашей стране. Возможно, просто мои коллеги обладают большей выдержкой и терпением. Спадар Павел, усё ж такі дыпламатыя і гэта заўсёды лаяльнасць нейкай сістэме дзяржаўнай. Аднак, вось чаму вы пайшлі на такі крок, чаму вы вырашылі ўсё ж такі выказацца публічна, не гледзячы ні на што? Ну, это мой моральный выбор, я просто не могу с этим жить дальше. Я вижу то, что происходит, вижу то, что глава государства готов бороться за власть любыми силами и средствами. Вижу насилие, вижу кровь на улицах Минска и белорусских городов. Вижу угрозы геополитического характера, которые были теориями, а могут стать реальными в случае, если его упорство, его стремление сохранить власть будет сохраняться. Более он сам заявляет о готовности, так сказать, попросить иностранных миротворцев. Вот. Понимаете, это все, во-первых, приведет к глубочайшему кризису в нашей стране, по моему глубокому пониманию. Это все отбросит нас снова в какие-то изгои, мы снова окажемся под санкциями. И все это только потому, что один человек не желает признать итоги выборов. Вот мы видим сегодня, что, по сути, итоги выборов признали только Лидия Ермошина и ОМОН. Население Беларуси в своем практически, как мне представляется, абсолютном большинстве, потому что сложно найти город, поселок, деревню, предприятие, которое не выразило свое несогласие с этой ситуацией. И вот то, что мы сейчас на улицах наблюдаем, и Минска, и других городов, все это ясно говорит о том, что с этими выборами, с итогами этих выборов население категорически не согласно и не готово их принять. Что вы маете на увазе передусім под геополитичными погрозами? Потлумачьте трошки конкретнее, коли ласка. Ну, я не хочу тут, так скажем, подогревать градус происходящему, но все вот эти звонки с Владимиром Путиным, перезвоны. Ну, то есть глава государства совершенно четко и ясно обозначил, что он рассматривает происходящее в нашей стране как угрозу союзному государству со всеми выходящими оттуда последствиями. Это прямая угроза, уже прямая угроза национальному суверенитету страны. Сам по себе вот любых миротворцев, откуда бы они ни шли, из Польши, там, из Украины, из Литвы, это ставит крест на всех наших стараниях многолетних быть вот нейтральной страной, быть нейтральной площадкой. Здесь очень много
аспектов, связанных с тем, что сейчас происходит и может происходить и дальше, в большинстве своем они все, на мой взгляд, негативные. Ну вось, напрыклад, калі казаць пра арганізацыю АДКБ, арганізацыю дамовы калектыўнай бяспекі, то паводле уставу АДКБ міратворцы могуць прыйсці толькі ў выпадку знешняй пагрозы, але нічога падобнага не адбываецца. На вуліцах беларускіх гарадоў няма нейкіх чужых вайскоўцаў. На вашу думку, ці ёсць магчымасць неяк абысці гэты устав у краінаў, якія, например, захочуць кагосьці увести? Я всегда, конечно, как дипломат, и в принципе смотрю на вещи позитивно, ищу какие-то позитивные опоры, как говорится, по всем. Вообще, вот принципиально, эта ситуация совершенно не важно, там, кто, что, где думает и что собирается делать. Принципиально важно, что вот эти выборы, они не признаны нами, вот белорусами, живущими в этой стране. И это самое главное на данном этапе. То есть мы вот долго искали национальную идею для себя, для Беларуси, для белорусов, и похоже на краткосрочный период ее нашли. Вот. Отставка президента Лукашенко, потому что вы видите, что происходит. Ну, я бы сказал, что не только отставка Лукашенко, але и заборона вось гэтай міліцэйскай жорсткасці и справедливые выборы. Гэта тое, чаго так доўга не хапала беларусам, і гэта той лозунг, які кажуць людзі на вуліцах, размаўляючы з нашими корреспондентами. Ну, соглашусь с вами. То есть представить, что что-то подобное могло происходить на наших улицах, было сложно. Ну, очевидно, силы правопорядка отстаивают свой выбор, а люди отстаивают свой выбор. Господар Павел, вы сказали... К сожалению, силы правопорядка не стесняются в применении сил и средств и не собираются этого делать. Господар Павел, вы сказали, что вось вы, як дыпламат, але ўсё ж таки вам сумлення, гэта быў ваш маральны выбар менавіта напісаць такі допіс у падтрыманні грамадзянаў і супраць кіраўніка краіны пасля яго званку Пуціну. Таксама нагадаю для нашых тэлегледачоў, што амбасадар Беларусі ў Славакіі Ігор Ляшчэня таксама публічна выказаў падтрымку грамадзянам, якія выходзяць на пратэсты. Хаця зноў-такі нагадаю, што дыпламатыя, гэта дыпламатычная служба, гэта такое месца, дзе павінна быць такая дысцыпліна. Вось на вашу думку, господар Павел, як бы вы звярнуліся да калегаў беларускіх дыпламатаў з іншых краінаў, што яны павінны сказаць у гэты рашучы момант для нашай краіны? Ну, опять же, как дипломат, я не хотел бы, чтобы, в принципе, кто-то вмешивался в ту ситуацию, которая у нас происходит, вообще, в принципе, ни словом, ни делом. Мне кажется, исходя из того, что мы видим, исходя из того, что происходит, мы сами в состоянии разобраться с этой ситуацией. И мы должны разбираться с этой ситуацией. Каждый сегодня гражданин Беларуси делает в каком-то смысле свой моральный выбор. Господар Павел, хотел дапытаць у вас менавіта пра беларускіх дыпламатаў, якія працуюць у амбасадах Беларусі па ўсім свеце. Як бы вы звярнуліся менавіта да сваіх калегаў з дыпламатычнай службы беларусаў? Ну, знаете, опять же повторюсь, мы должны решать эту проблему сами. Мне, в принципе, не очень нравятся комментарии какие-то издалека или любые вообще, вот как по-граждански. Не очень нравятся любые попытки вмешательства извне. К сожалению, мы находимся в такой ситуации, когда они неизбежны, но вот мое пожелание, как человека, как гражданина и как дипломата, чтобы этих попыток, этих комментариев, заявлений было поменьше. Нам нужно разобраться самим в этой ситуации. То, что происходит, вот, сама угроза по себе санкций очередных для Беларуси, ну вот все одно и то же, и страдать от этого будем прежде всего мы граждане Беларуси. Поэтому я бы желал, чтобы коллеги и все неравнодушные воздержались, потерпели, подождали. Мы сами, мне кажется, в состоянии разобраться с тем, что происходит в Беларуси. Белорусы сами в состоянии отстоять свой выбор. Дякую великий, господа Павел.
Я нагадаю, з нами на тэлефоннай сувязі быў Павел Мацукевич, былы часовы павераны ў справах Беларусі ў Швайцарыі, які ад заўтрашняга дня будзе працаўніком Міністэрства замежных справаў Беларусі. А зараз вашай увазе відэазварот Ігора Лешчэні, амбасадара Рэспублікі Беларусь у Словаччыне, які выступіў супраць міліцейскай жорсткасці. Меня зовут Игорь Александрович Лещеня. Я обращаюсь к вам не только как посол Беларуси в Словакии. Я обращаюсь к вам в качестве старейшего по опыту работы послом руководителя белорусского загранучреждения и единственного на данный момент сотрудника белорусского МИДа, который успел поработать в Министерстве иностранных дел Советского Союза и в советском посольстве за рубежом. Как и все белорусы, я шокирован историями о пытках и избиениях моих сограждан. На сайте Тутбай фотографии месива из кровоподтеков и синяков мы опознали одноклассника моей дочери, который точно никогда не был смутьяном. К сожалению, для этого были предпосылки. 15 лет назад у нас была открыта линия Сталина. И дело здесь не только в памяти о подвиге советского народа. Не менее важной причиной было имя Сталина. Затем у нас появился министр внутренних дел, которому форма офицера НКВД напоминала не о мясорубке 1937 года и ГУЛАГе, а о Дне Победы. И вот теперь сотни моих соотечественников на себе почувствовали, что ряд сотрудников правоохранительных органов в полной мере восстановили традиции НКВД в толерантной европейской Белоруссии 21 века. Министерство иностранных дел, сотрудники которого защищают интересы страны за рубежом, часто приравнивают к силовым ведомствам. Силовики пытаются предотвратить вмешательство во внутренние дела страны извне. Но я точно знаю, что ключевыми составляющими сильного, сплоченного, не подверженного влиянием извне государства являются уважение воли народа, его языка, истории и культуры. В Словакии я представляю Беларусь и ее народ, который, согласно Конституции, является единственным источником власти в стране. Я солидарен с теми, кто выходил на улицы городов с мирными шествиями, чтобы их голос был услышан. Как уроженец города Жодина, я с вами, рабочие БелАЗа и кузнечного завода тяжелых штамповок. Я искренне надеюсь, что будущее моей Беларуси будет основано на учете мнений всех слоев общества и представителей различных политических партий. Белорусы выстрадали это. Гаспадарства, чытаю ваши СМС-паведамленні. Вось, напрыклад, чаму не патрабуюць вызвалення Сергея Ціхановскага з СІЗА? Ну, патрабуюць. З таго, што мы чулі, тое, што распавядалі нашыя карэспандэнты, патрабуюць свабоду палітвязням. І вось акурат зараз калона ў Менску рушыць на праспект Незалежнасці. Каля стэлы налічылі калегі нашыя з Тутбаю, нават ужо ёсць лічба больш дакладная, 220 тысячаў чалавек. І было анансавана, што акурат вось ідуць людзі ў цэнтр, каб палітвязні, якія сядзяць у амерыканцы і ў СІЗА Новаладарскага, пачулі вось гэтыя воклічы салідарнасці. Таксама мы ведаем, што ў Віцебску вялізны натоўп рушыў да следчага ізалятара. І давайце дамо слова жыхарам Віцебску, уласна.
Ну вось сапраўды бачым гэтых людзей на вуліцах Віцебску, яны накіроўваюцца, як нам паведамілі, ў бок СІЗА мясцовага. А ў Менску нам паведамілі, што з ізалятара Акрэсціна перадаюць, што магчыма сёння ў 20 гадзінаў будуць адпускаць значную частку людзей затрыманых. За сёння вызвалілі толькі аднаго. Вось спадарства, вяртаюся таксама да тэмы гэтага мітынгу ў Менску. 220 тысячаў налічылі нашыя калегі з парталу Тутбай. Атрымліваю смс-паведамленні, вельмі іх многа, таму выбачайце, што не паспяваю ўсё зачытваць. Вось піша нам адзін наш глядач, што ў Мікашэвічах і Лунінцы ўжо тыдзень людзі выходзяць у падтрымку пераменаў, больш за 200 чалавек. Так, гэта паўсюдная сітуацыя, літаральна па ўсёй краіне, нават у маленькіх мясцовасцях выходзяць людзі, нават у вёсках становяцца ў ланцугі невялічкія па 20 чалавек, уздымаюць чырвона-белы сцяг, гукаюць «Жыве Беларусь» і патрабуюць пераменаў. Мы бачылі, напрыклад, што ў Пружанах да людзей выходзіў размаўляць кіраўнік Пружанскага раённага ўпраўлення ўнутраных справаў Александр Гук. І ён казаў, што не мае паўнамоцтва выпусціць сёння тых, каго затрымалі на акцыях 10 і 11 жніўня. Там затрымалі прыкладна 24 асобы. Вось, ну, пакуль не можа і не мае паўнамоцтва, але ў прынцыпе... Гэта дзіўна, а хто яшчэ мае, калі не начальнік мясцовага РАУС? А хто яшчэ ўвогуле распараджаецца затрымліваць людзей па адміністрацыйных справах ці не? Атрымліваецца так, што калі выпускалі людзей з Акрэсціна, з Жодзінскай турмы, то шмат хто быў як затрыманы без ніякіх юрыдычных дакументаў, так і адпусцілі таксама. Проста адкрылі, ніякіх ні пратаколаў, нічога не аддалі. Ну, так магло бы быць і ў Пружанах. Калі могуць, тады захочуць. Пытанне ў жаданні, і, можа быць, яшчэ недастаткова адчуў вось гэты міліцыянт ціску грамадства. Між тым, спадарства, на сувязі з намі цяпер наш калега Зміцер Лупач з Глыбокага. Зміцер, прывітанне. Зміцер, ці чуеш нас? Гэта варшаўская студыя Белсату. Добрый день. Зміцер, распавядзі, калі ласка, а што сёння адбывалася ў Глыбокім і як глыбачане сачылі за тым, што адбывалася ў сталіцы? Ну, у Глыбокім сёння была рэкордная колькасць людзей сабралася, напэўна, за ўсе часы. Тут было каля 2000 чалавек, як кажуць. І людзі спачатку сабраліся на цэнтральнай плошчы, потым са сцягамі прайшлі 6 па вуліцах горада, і потым зноў прыйшлі на плошчу, там прынеслі гукаўзмацняльную апаратуру, і адбыўся мітынг такі ў стылі вольнага мікрафона. Кожны, хто хацеў, змог выступіць. Ну і гэта адбывалася больш за 2 гадзіны. Ну і потым людзі разышліся, ну і збіраюцца сабрацца яшчэ заўтра. А у Падставах яшчэ праходзіць акцыя і зараз, там каля 3000 чалавек. І таксама было 6 па вуліцах, і зараз праходзіць мітынг. Ну і наколькі вядома мне, такі ва ўсіх нашых райцэнтрах і нават у такіх невялікіх мястэчках, як Лынтупы, Відзы, таксама праходзілі гэтыя акцыі. У Лынтупах было каля 60 чалавек, і прайшлі яны ад цэнтральнай плошчы да будынка сельсавета. 6. І у Докшыцах людзі збіраліся, таксама прайшлі вуліцамі горада да будынка райвыканкама і збіраюцца заўтра ў 6 вечара. Там, як мне паведамлялі, запрашалі нас, што у касцёле будзе служба, а пасля службы усе ідуць на акцыю. Ну і што цікава, там і святары, і манахіні таксама прымалі ў гэтым удзел. Зміцер, вось зараз мы якраз можам паказаць здымкі з беларускіх рэгіёнаў. Вось цяпер на экранах чавусы. Людзі прыйшлі на цэнтральную плошчу з белымі чырвонымі балонікамі. У Полацку таксама сабраліся людзі з чырвона-белымі сцягамі, з гербам пагоня. У Маладзечна тое самае. Мы можам пабачыць, як шмат людзей сабралася вось у такіх невялічкіх гарадах.
Хаця таксама мы ведаем, што шмат хто паехаў з таго ж Маладзечна ці Жодзіна паехаў у Менск, каб прыняць удзел у сустрэчы на стэле. Зміцер, скажы, калі ласка, а што сёння рабілі сілавікі мясцовыя, міліцыянты, даішнікі, ці было іх бачна, як яны рэагавалі на людзей? Не, ну вось ужо гэтыя дні, так, заўчора, учора і сёння, ну яны як бы ёсць, прысутнічаюць, але не ўмешваюцца. Я ведаю, што ў глыбокім, я учора сустракаў там чалавека, з якім разам мы былі на сотнях, то там яшчэ засталіся только 2 чалавекі, і астатнія камеры пустыя, то есть у гэтыя дні нікога не затрымлівалі. І наколькі мне вядома, у нашых бліжэйшых райцэнтрах таксама затрыманняў не было. Зміцер, з гэтым а якая вось рэакцыя была мясцовых уладаў? Бо людзі ж падыходзілі, напэўна, пад будынкі і выканкаму, і іншых нейкіх такіх адміністрацыйных будынкаў. Нават вось у інтэрнэце лунала фота, як людзі вывесілі сцяг на флагшток каля выканкаму. Ну, я ведаю, мне казалі, што ў Новаполацку былі вывесілі сцяг, но у нас яшчэ такога не было, але ну, у нас только у пятніцу быў у абед выйшаўшы старшыня райвыканкаму ў глыбокім, а вечарам ужо я не выйшаў. Ну, але людзі, я ведаю, што ў паставах і ў Докшыцах, і у нас заўтра ўсё збіраюцца сабрацца і ну, патрабаваць, каб да іх выйшлі. Зміцер, яшчэ такое пытанне, якое, я думаю, хвалюе многіх беларусаў, таму што на заўтра зноў аб'яўлена, што працягваецца ўсенацыянальны страйк аж да выканання патрабаванняў народных, такіх як адстаўка Лукашэнкі, вызваленне ўсіх палітвязняў. Зміцер, распавядзі, калі ласка, як у глыбокім, вось там жа ж гэтае славутае прадпрыемства, якое робіць згушчонку, ці не спыніцца выпуск згушчонкі, ці ёсць такія настроі ў грамадзянаў? Ну, пакуль што у глыбокім пра страйк я не чуў. Я тут у малым, так сказаць, у малым такім гарадку, ну, цяжка. Я думаю, што людзі баяцца ўсё ж страціць працу, і гэта вытворчасць, ну, перапрацоўка малака, яна такая, што яна павінна працаваць. Таму пакуль яшчэ пра страйк нейкі, думаю, гаварыць рана. Дзякую табе, Зміцер, за гэтае сведчанне з глыбокага. Нагадаю, што на сувязі быў наш калега Зміцер Лупач. Зміцер Лупач сёлета шмат зазнаў пераследу з боку ўладаў, двойчы трапляў за краты за журналісцкую дзейнасць, таму мы ганарымся, што Зміцер Лупач наш калега, што мы разам з ім працуем, што ён працуе ў такіх умовах. Вельмі прыемна быць у адным такім вялікім калектыве з такімі годнымі людзьмі. Так, нам даслалі інфармацыю нашы мясцовыя карэспандэнты з Берасця, што людзі накіроўваюцца з галоўнай плошчы ў бок следчага ізалятара, бо прадстаўнікі мясцовых уладаў абяцалі на плошчы, што выпусцяць людзей. Ну, але валанцёры раней абяцалі. А валанцёры кажуць, што за сёння выйшла толькі 2 асобы, і вось зараз у Берасці людзі скандуюць «выпускай». Таму спадарства, не маем ілюзіяў, яшчэ вельмі шмат людзей сядзіць у гэтых ізалятарах часовага ўтрымання, і мы можам даць слова жонцы аднаго з затрыманых. Моего мужа задержали 10 числа вечером в 11 часов, когда он переходил дорогу с разрешения сотрудников ГАИ со своим другом и с другом женой. Это моя сестра. Ее оставили, ее не задерживали. Поэтому она видела все из первых уст, можно сказать, нам все рассказала. Они спросили у сотрудников ГАИ, как можно добраться до набережной, чтобы подойти к машине. И подъехал бус, получается, и задержал их. Ну, дальше мы, получается, искали их. 2 дня искали, где они находились. Слава богу, его отпустили, но вот результат того, где он находился и что с ним там делали. Что вы требуете? Мы требуем, чтобы освободили людей в СИЗО, которые сейчас находятся, чтобы наказали людей, которые вот это делали, творили, потому что это были люди без опознавательных знаков, они были просто в черной одежде, то есть это просто бандиты какие-то были, которые нападали на наших мужей.
Хацелася б тут таксама звярнуцца да сілавікоў, да мясцовых уладаў, каб яны не чынілі правакацыяў. Вы бачыце, што беларускі народ паўстаў, і пакуль што людзі яшчэ захоўваюць нейкае цярпенне, людзі проста мірна прыходзяць пад сцены ізалятараў і патрабуюць свабоду. Але калі вы далей не будзеце выпускаць нявінных людзей з-за стенкаў, не выпусціце ўсіх палітвязняў, то спадарства, проста сітуацыя можа яшчэ больш завастрыцца, і людзі выкарыстаюць свае такія чалавечыя правы і будуць вызваляць сваіх родзічаў, якіх незаконна па-бандыцку затрымалі любымі іншымі спосабамі. І з намі на сувязі з-пад сценаў следчага ізалятару КДБ наша карэспандэнтка Марыя Арцыбашева. Маша, як нас чуеш і што там зараз адбываецца? Добрый день, паважаныя студэнты. Гэта нешта неверагоднае, такой колькасць людзей хіба не бачыў. Людзі ўсе з чырвона-белымі сцягамі, з картамі рознага кшталту, з гумарам, з іроніяй. Люди идут, скандуют «Выпускай», люди скандуют «Нас 97», люди скандуют «Нам не платили», люди кричат «Живе Беларусь», пускают хвалю по всем этим натолке. Просто вот теперь крышечку натолки припынился каля КДБ и кричать «Выпускай свободу», потребуют ганьбу и потребуют Лукашенко у автозак. Марыя, а скажы, калі ласка, ці ты бачыш у вокнах гэтага сумна вядомага будынку КДБ нейкія твары нейкіх людзей, якія за гэтым усім назіраюць? Натуральна, нікога не бачна, ніхто не высунуўся, адчуванне, што будынак пусты. Людзі патрабуюць свабоду палітвязням. Таксама быў заклік вывешваць чырвона-белыя сцягі на ўсіх будынках, якіх толькі магчыма. Ведаю, што ты кажаш, што толькі падышлі да будынку, пакуль што штандары нашы яшчэ не вісяць? Не, пакуль яшчэ не, але я крышачку пішла, бо там у натоўпе ўвогуле нічога не чутно, там проста немагчыма размаўляць паміж сабой, не тое, што па тэлефоне. Людзі не спыняюць скандаваць лозунгі і прасіць выпусціць палізняволеных. Заўсёды будынак КДБ, як я ўжо зазначыў, гэта было страшнае месца. Некалі следчыя прызнаваліся палітвязням, што у падвале толькі будынку КДБ было забіта ў 30-е гады ледзьве не 30 000 чалавек, там расстраляна ў падзямеллях. І людзі заўсёды баяліся нават блізка да яго падыходзіць. Аднак падаецца, прынамсі з кадраў, якія мы бачым, што гэтая атмасфера страху як быццам бы сыходзіць ужо ў гісторыю, як быццам бы людзі пачуваюцца гаспадарамі ў сваім горадзе сёння. Людзі цяпер гэтага будынку, прынамсі сёння, учора, пазаўчора людзі перасталі баяцца гэтага будынку, людзі зразумелі, што нас вёскі больше. Добра, дзякуй, Маша. З намі на сувязі была з-пад сценаў следчага ізалятару КДБ Марыя Арцыбашева. А зараз, калі ласка, спадарства, пераключымся на онлайн з калегам Змітром Міцкевічам, які знаходзіцца побач са стэлай, дзе ўжо пачалі разыходзіцца людзі. Паважанае гаспадарства, добрый день. Еще раз, Змитер Мицкевич. Я передаю тут каля стэлы. Зараз мы знаходзімся в звычайным доме, які просто стаў незвычайным, тому што зараз з яго вокон цудоўна было назіраць все тыя гістарычныя падзеі, якія адбываюцца ў Менску прямо цяпер. Насамрэч, сувязю тут была полная беда. Зусім складана было штосьці данесці в прямы эфір абсолютно немагчыма. Штосьці зняць у нас больш-менш атрымалася, мы вам гэта, конечно, покажем, але вельмі цікава, вельмі хочется адзначыць, што вот знайшліся добрыя людзі, пусцілі нас да сябе ў кватэру, і мы вот з балкона можам вам трансляваць хоць цяпер, што адбываецца ў дадзены момант. Вось менавіта тут, менавіта каля стэлы. Хочется адзначыць, што спачатку, калі вось толькі
толькі адбываўся збор людзей, тут ужо падагналі прыблізна 2-3 роты ОМОНа. Але праз пэўны час яны вельмі аператыўненька з'ехалі, і людзі проста цалкам акунуліся ў гэтую пазітыўную атмасферу. Адзін з самых важных момантаў, вось і колькі разоў ужо казалі пра арганізаванасць беларусаў, пра нашу добрую дысцыплінаванасць, што гэта было бачна і падчас гэтых сёлетніх акцыяў і пратэстаў. Самы важны момант, вот просто яшчэ вельмі крутое пацверджанне. Нашы цудоўныя ўлады, напэўна, для таго, каб справакаваць тут транспартны калапс, таму што, канешне, сабралася больш за 100 000 чалавек, напэўна, больш за 150, паўтаруся, яны взяли і выключылі светлафоры. І ведаеце што? Замест таго, каб утварыцца транспартнаму калапсу, людзі арганізаваліся яшчэ лепш. Просто людзі выбралі там з шэрагу рэгуліроўшчыкаў і паставілі рэгуліроўшчыкаў. І рэгуліроўшчыкі рэгуліравалі, вось бачыце, нават такімі скарагаворкамі загаварыў, рух, і менавіта дзякуючы дзеянням звычайных людзей без светлафораў на такім шырокім скрыжаванні, прашу заўважыць, ніякага калапсу не адбылося, а было менавіта все класна. Было бачна, што машыны раз'язджаюцца, конечно, там невялічкія корачкі паўтвараліся, але сам факт. Ведаеце, насамрэч, вось яшчэ вельмі важны момант з сённяшняга мерапрыемства, гэта таксама такі стрит-арт, так бы мовіць. Колькі розных плакатаў прынеслі людзі. І, канешне ж, цудоўнае выказванне «Никакой свободы врагам свободы». Я вось такі плакат бачыў вот некалькі разоў ад некалькіх людзей, вельмі цікава. Ну і, канешне ж, адным з яшчэ такіх самых распаўсюджаных месседжаў гэта быў зварот да Александра Лукашэнкі з пытаннем, як яму спіцца. Ну, не ведаю, як яму спіцца, але тое, што шмат людзей прынеслі такія плакаты, ўжо як бы шмат пра што кажа. Насамрэч, варта сказаць яшчэ адну рэч. Зараз у нас в Беларусі поадмянялі все футбольныя матчы, напэўна, таму, што вот з баязні, што стадыёны раптам ператворацца в месцы, для чаго яны, собственно, і прызначаны, што людзі там будуць збірацца, салідарызавацца і камунікаваць паміж сабой. Вось бачыце, як дзіўна атрымліваецца. Дык вось, пакуль у нас футбола няма, в России футбол адбываецца. І вось зараз солідарнасць не знает границ. Вось насамрэч вельмі прыемна атрымліваць цяпер паведамленні з розных краінаў са словамі падтрымкі, і сапраўды, калі ты бачыш вось такую салідарызацыю, калі ты бачыш такія мерапрыемствы, як адбываюцца сёння, насамрэч хочацца жыць. Вельмі важна яшчэ што сёння таксама вельмі аператыўна быў арганізаваны падвоз вады. То бок, вось, калі ласка, все было просто цудоўна зарганізавана, ніякіх праблем, толькі з'явіліся паведамленні пра тое, што патрэбна вада, вада тут жа з'явілася. Ну вось пра праблемы з сувяззю я казаў, але вельмі цікавая рэч, што былі там прадстаўнікі Белтэлекома, мы вам гэтай кадры яшчэ пакажам, калі вы не пабачылі, цэлай групай з вялізным плакатам «Белтэлеком за сувязь з народам». Тут просто класна. Кампаніі заўжды прытрымлівалася гэтага слогана. Безумоўна, вельмі добрага. Былі таксама і ВДВшнікі, таксама вялікай калоннай, таксама з вялізным плакатам, з надпісам «ВДВ з народам». Насамрэч, вельмі цікава, што якраз такі сярод людзей, якія сёння сабраліся на гэтую імпрэзу, менавіта людзей в форме ВДВ са знакамі адрознення хапала. Напэўна, паводзіны сілавікоў узрушылі нават тых, хто з імі побач служыў і проста не мог, скажем так, абыякавымі да таго, што цяпер адбываецца ў нашай краіне. Яшчэ што наконт гэтага мерапрыемства. Вельмі ўразіла тая падтрымка ад звычайных людзей, якія проста падыходзілі да нас, дзякавалі нам за нашу працу. Хочацца сказаць дзякуй вам, паважаныя гледачы, таму што все гэта робіцца менавіта для вас. І яшчэ цяпер вось зараз паглядзіце, калі ласка, бліжэй зараз мы вам пакажам. Насамрэч,
частка людзей ужо сышла практычна. Мы бачым хвост агромнай калоны, які застаецца тут, і мне здаецца, яна все яшчэ будзе рушыць у бок праспект Незалежнасці. Тут застаецца крыху людзей, застаюцца некаторыя людзі, вы бачыце, гэта просто ператвараецца кніг в такую тусовку, нейкі рок-канцэрт. Вось насамрэч гэта параўнанне з рок-канцэртамі усіх такіх пратэсных імпрэзаў падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі, яно вельмі дарэчнае, таму што атмасфера радасці і нейкага проста наплыву энергіі, яна тут проста дамінуе. І ведаеце, што вось зараз наш цудоўны аператар пакажа вам гэты помнік, які знаходзіцца побач са стэлай. Бачыце, яго таксама апранулі в бел-чырвона-белы сцяг, яшчэ адзін бел-чырвона-белы сцяг вось вставілі ў трубу, наколькі я разумею тое, што гэтая кабета там трымае в руках. Насамрэч, вот, да, бачыце, фактычна афарбоўка ў нацыянальныя колеры всіх магчымых, скажем так, сімвалаў. Вельмі цікава. І яшчэ таксама вось дзяжурыць тут брыгада хуткай дапамогі. Там таксама, бачыце, зараз вам пакажуць тут машынку, да, брыгада хуткай дапамогі, і ім таксама вон людзі прынеслі вады. То бок сапраўды вось быў прывозіць ваду, адгукнулася вельмі шмат людзей. Мы бачым, што вось скрынак з вадой рэальна вельмі шмат. І вады, здаецца, хапіла ўсім. Таксама, вот пад фінал хочацца узгадаць яшчэ адзін вельмі важны момант, што цяпер, нават не гледзячы на тое, што вырубалі сувязь, і вот, напрыклад, мне просто адресна вырубілі сімку, таксама так паступілі з маім аператарам, то бок у нас былі такія праблемы з тым, каб, скажем так, трымаць сувязь са студай, трымаць сувязь з вамі, але не гледзячы на гэта, людзі нейкім чынам каардынуюцца. То бок і самае цікавае, людзі ўжо павынаходзілі проста такія метады падключэння да інтэрнэту і, скажем так, карыстання месенджерамі, што вось проста могуць, напэўна, сказаць нават в нейкай ступені дзякуй такім дзяржаўным дзеячам за такія курсы граматнасці, таму што мне здаецца, што цяпер ўжо кожны другі беларус, напэўна, ведае, што такое VPN, якім даваць інфармацыю сваім блізкім і як трымаць з імі сувязь. Пакуль вось так. Таму, в прынцыпе, на гэтай пазітыўнай ноце хочацца скончыць, сказаць вам дзякуй, што глядзіце нас, не пераключайцесь. Зараз, напэўна, в нашай студыі вам месцы, штосьці паказаць, таму што сапраўды падзеі гістарычнай проста немагчыма заставацца ў баку. Глядзіце Белсат. Дзякуй, Зміцер. З намі на сувязі з Менску быў Зміцер Міцкевіч. Не гледзячы на ўсе глушылкі, мы змаглі вам паказаць, як выглядае скрыжаванне праспекту Машэрава і праспекту Пераможцаў проста цяпер, адкуль людзі пайшлі ў цэнтр сталіцы. Паведамляюць, што нарэшце галава калоны ўжо дасягнула плошчы Незалежнасці, і плошча Незалежнасці проста запаўняецца людзьмі. Агулам сёння каля стэлы, нагадаю, налічылі, вось Зміцер казаў, больш за 150 тысячаў чалавек, на ягоную думку было, паводле яго ацэнкі. Калегі з Тутбай казалі пра 220 тысячаў, то бок гэта нават больш, чым 10% ад насельніцтва Менску. І прыблізна у такіх прапорцыях 10% ад насельніцтва выйшла сёння людзей і ў горадні. Там паведамляюць пра 40 тысячаў чалавек на маніфестацыі з патрабаваннем адстаўкі Лукашэнкі, з патрабаваннем пакарання ўсіх сілавікоў і цэлым шэрагам іншых пунктаў. У горадні досыць падрабязна іх распісалі. Ўжо зараз, спадарства, вашай увазе, уласна словы ад Вадзіма Саранчукова з партыі БНФ, які распавядзе пра патрабаванні гарадзенцаў. Сегодня в Городне отбывается марш свободы. По всей Беларуси проходят такие акции. Сегодняшний маршрут нашей акции от площади Ленина по улице Кирова, далее по улице Ленина до университета. Сворачиваем на Ожешку, выходим на площадь Ленина, где отбудется митинг.
Патрабаванні мы агучвалі ўжо учора яны былі перададзеныя ў гарадскі выканаўчы, абласны выканаўчы камітэт. Это далучэнне да агульнарэспубліканскіх патрабаванняў цалкам. Ну і, безумоўна, высунутыя патрабаванні да мясцовай адміністрацыі, забеспечыць бяспеку мірных акцыяў, забеспечыць публікацыю ў дзяржаўных СМІ, інфармацыя аб гэтых мерапрыемствах. Безумоўна, пакарання ўсіх вінаватых у крывавых разгонах, которые мелі месца ў Беларусі ў апошні тыдзень. Ёсць зачаткі дыялогу, нам атрымалось дамовіцца, што па маршруце 6 сёння будзе ГАІ перакрые рух транспарту, таму мы, спадзяюся, без всяких эксцэсаў, без правакацыяў праводзім сённяшнюю акцыю. Пытання лічбаў нам пішуць нашы гледачы з вельмі гасціннага горада Лунінец. Яны пишут: вы сказали про сотни человек у Лунинцы, а нас вышло не меньше за 1000. И маршем люди прошлись по городе и на головную площадь Ленина, как она теперь называется. Але спадзяюся, што неўзабаве будзем жыць у вольнай Беларусі і такіх назваў, як Леніна, там ці савецкая, ўжо не застанецца, будуць вуліцы ў гонар нашых герояў. Між тым спадарства будзе магчымасць людзям самім это выбраць. Спадарства таксама зачытваю паведамленне, вось што пішуць нам у вайберы. Заўтра о 8 раніцы супрацоўнікі гарадзейскага цукровага камбінату таксама збіраюцца выйсці на страйк. А з намі на тэлефоннай сувязі зараз Александр Мікрукоў, які у Пружанах бачыў, што адбывалася, Пружаны Берасцейскай вобласці. Александр, ці вы нас чуеце? Да, здравствуйте. Добрый день. Расскажите, коли ласка, что было сегодня в Пружанах? Сегодня в 2 часа после обеда, как и по всей стране, в Пружанах начали в центре города собираться люди. Для пружан собралось достаточно большое количество. Толпа недолго ждала, сразу двинулась по направлению к городскому отделу РОВД с криками, там, лозунгами «Живе Беларусь!», «Долой!», там, кричали «Позор!». Толпа через некоторое время, у нас очень близко расположен РОВД относительно центра, подошли к зданию, вывесили активисты огромную погоню, бело-червоно-белый флаг, и кричали «Выпускай!». Из здания никто не подавал никаких знаков, толпа простояла там где-то несколько минут, и люди пошли, сделали достаточно большой круг через весь город. В это время их сопровождало огромное количество автомобилистов, люди приезжали на байках, все включали там музыку Цоя «Перемен» или трек Сергея Тихановского «Муры». Толпа долго двигалась по улицам города, пока снова не вышла в центр, где уже людей прибавилось значительно в большем количестве. Снова двинулись в направлении РОВД, и когда пришли, через несколько минут после долгих продолжительных криков свободы, к ним вышел начальник местного РОВД Вук Александр Васильевич. Он очень тихо, на самом деле, говорил в громкоговоритель, было почти невозможно ничего расслышать, но начал он с того, что, значит, мы надеемся, что у вас здесь вот митинг мирный, и он останется мирным. Начал говорить, что вы же понимаете, у нас все люди с оружием стабильным. После чего он сразу же был отсутствован толпой и резко сменил риторику про то, что, значит, вот, ну, никого мы, конечно, трогать не будем, все мирно. Плавно перешел к тому, что он не может сейчас выполнить требования толпы. А суть в том, что в Пружанах на акциях 10-11 числа, по разным сведениям, задержали порядка 20-27 человек. Также недавно, вот спустя месяц после первых разрешенных дней агитации, еще 9 июля, вышло 2 активиста. Вот. И он просто говорил, что мы не можем сейчас выполнить ваших требований, у меня нет таких полномочий, хотя он начальник РОВД. После чего толпа долго перестала его слушать, продолжала кричать «Свободу! Выпускай!». После чего он пообещал, что пойдет позвониться с прокурором, видимо, и исчез минут на 5-10 примерно. После чего он снова вышел, продолжил ту же самую, извините, песню про то, что выпускать он сейчас никого не будет. Вот вы приходите, пожалуйста, завтра с утра, мы тогда, возможно, вынесем этот вопрос на рассмотрение. После этого какое-то время люди еще толпились возле входа в отдел Пружанского РОВД, после чего снова пошли в центр, где провели небольшой стихийный митинг на главной сцене города, договорились о том, что будет 10 человек представлять интересы всего города. Завтра они пообещали пойти в местный горосполком, подписать там коллективный акт с требованиями, после чего снова направиться к РОВД. Вот как-то так. Александр, скажите, а ўвогуле, як адбываліся гэтыя затрыманні ў Пружанах, як адбываліся ўвогуле падзеі
гэтых дзён падчас і пасля выборов? Смотрите, до выборов здесь было всего несколько акций. В последний день регистрации, я, к сожалению, не помню, какое это было число, здесь был небольшой ланцуг солидарности в поддержку тогда еще Виктора Бабарика и Светланы Тихановской. Тогда людей собралось не очень много, но для полжан было ощутимо. Тогда никаких задержаний не произошло, подъехало вежливо 2 милиционера, тогда были официальные представители штаба, кажется, Тихановской, мирно поговорили, разошлись. Спустя какое-то время, почти спустя месяц, 9 числа, вышла небольшая акция, вот первый разрешенный день агитации был, вышли здешних 2 активиста, к сожалению, не помню их имена, небольшая группа поддержки, то есть 5 человек стоял на площади, там один бело-червоный белый стяг, после чего минут через 10 к ним подъехал наряд милиции, начали говорить, что вы здесь, товарищи, значит, нарушаете то, что можно нарушить, и начали их очень злостно крутить после небольших переговоров. После этого людей посадили на месяц, суды проходили в закрытом режиме, то есть даже толком никто ничего не знал, что с людьми происходит. Что касается уже после выборов, после 9 числа. 9 числа здесь ночью возле одной из избирательных комиссий собралось небольшое количество людей, порядка 40-50 человек. Тогда не было никаких задержаний, но к ним также никто не вышел. Не вынесли ни протокола, люди втихую просто сбежали, извините за сленг, с заднего двора и никого ни о чем не увидели. 10 и 11 числа здесь уже, извините, началось натуральное вентилово, то есть люди в местных чатах в Телеграме общались, договаривались, что они придут на такое-то время, там, кажется, на 6 или на 7 часов вечера, после чего полиция моментально перекрыла дорогу к райисполкому, и по сообщениям очевидцев, кажется, 11 числа там было порядка 20 сотрудников ОМОНа. Подъехал целый автобус, который начал просто арестовывать людей. Вот, без разбору. Как-то так проходило. Что ж, будем сподіватися, что людей хутка отпустять. Дякую. З нами на сувязі з Пружана у Берастейской области был Александр Микруков, який бачыў, як сёння сабраліся людзі на мірную акцыю пратэсту. А вось зараз паведамляюць, што ў Берасці акурат там, дзе пад СІЗА прыйшлі людзі патрабаваць свабоду, выпусцілі Юрыя Стыльскага, саліста гурта «Дай дарогу». То бок усё ж такі ціск, ён мае сэнс, і зноў-такі хочацца звярнуцца да ўсіх гэтых начальнікаў мясцовых РУС, якія прыкрываюцца адсутнасцю паўнамоцтваў, што само па сабе хлусня. Спадарства, не трэба чакаць нейкіх указак зверху. Вы паглядзіце, што адбываецца ў краіне, каго вы хочаце слухаць? Караева, які не саромеецца таго, што людзей забівалі. Вось ён сёння заявіў у інтэрв'ю, што можа быць, это і забілі сілавікі гэтага чалавека, хаця раней хлусілі аб тым, што спадар Тарайкоўскі, так Александр, што гэта ён кідаў некую там гранату ці нейкі. Так, я уже зачитаю тады заяву міністра ўнутраных спраў Беларусі Юрія Караева наконт смерти Александра Тарайкоўскага каля метро Пушкинская. Может быть, в него стреляли из нелетального оружия, я не следователь. Да, он умер. Сколько умерло людей на беспорядках в Америке? Если это резиновая пуля, это не огнестрельное оружие с пулями с стальным сердечником. Мы не применяли огнестрельного оружия, а только то, которое является нелетальным, заявил Юрий Караев. Гэта было сказано у інтэрв'ю порталу Тутбай. Спадарства, чытаю ваши смс-паведамленні. Зноў-такі наконт вызвалення вязняў гучаць нават радыкальныя такія галасы. Хто на броневіку зламае турмы муры, паказаўшы свету усе жахі, якія там адбываюцца. Ну і сапраўды, ўсё ж такі трэба вызваляць нявінных людзей, і ад заўтра зноў працягваецца агульнанацыянальны страйк. Рабочыя з дзясяткаў прадпрыемстваў вельмі важных для Беларусі, яны не выйдуць заўтра на працу і будуць страйкаваць, будуць патрабаваць адстаўкі Лукашэнкі, будуць патрабаваць пакарання для сілавікоў і таксама патрабаваць вызвалення ўсіх палітвязняў. Па ўсёй Беларусі ўздымаюць бел-чырвона-белыя сцягі у знак пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў. Мы зараз можам паглядзець відэа з розных гарадоў Беларусі.
Ты наш город сегодня. Хочацца тут зноў-такі звярнуцца і да старшыняў райвыканкамаў, аблвыканкамаў. Бачыце, спадарства, які сцяг выбіраюць жыхары вашых гарадоў і вобласцяў. Можа, варта ўжо таксама пайсці насустрач і пачаць вывешваць беларускія сцягі і на будынках адміністрацыйных непасрэдна на флагштоках, якія знаходзяцца на дахах. Я бы хацеў азначыць, што можа, пакуль неафіцыйная, але змена сцягоў з чырвона-зялёных дзяржаўных на нацыянальна бел-чырвона-белыя. Змена сцягоў адбылася не гвалтоўна, хаця ўвесь час запужвалі насельніцтва з экранаў дзяржаўнага тэлебачання. Сам непасрэдна Александр Лукашенко казаў, што прыйдуць гэтыя там БНФаўцы, бел-чырвона-белыя з пагоняй, і ўсіх тут павыкідваюць, павыганяюць, зробяць тут гвалт. А бачым, ніякага гвалту. Наадварот, людзі самі не звязаныя з палітыкай, не звязаныя з нейкім палітычным актывізмам раней, проста звычайныя беларускія грамадзяне самі шыюць сцягі альбо дастаюць іх прыхаваныя з шафаў і вывешваюць там, дзе магчыма, каб паказаць, што яны за свабодную незалежную Беларусь без фальсіфікацыі выбараў, без міліцэйскай жорсткасці, без парушэння правоў чалавека. Таксама бачу тут смс-паведамленне. Узгадайце, калі ласка, Паўла Северынца і Міколу Статкевіча, палітвязняў. Так, спадарства, мы памятаем пра ўсіх людзей, якія знаходзяцца цяпер у засценках па палітычных матывах, і мы, як і беларускі народ, салідарныя з імі. Мы патрабуем таксама вызвалення ўсіх нявінна затрыманых людзей, у тым ліку Паўла Северынца, старшыню беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і Мікалая Статкевіча, старшыні партыі «Народная грамада». Таксама чытаю, што ёсць людзі баяцца, вось такі каментар да ситуации. Где силовики готовят гадость для народа? О чем думают командующие армией? Пойдут стрелять народ, своих матерей, отцов, братьев и сестер. Им там мозги сейчас полируют, уверен. Опасения, что в темноте вновь повылазят демоны. Они создают беспорядки и тут же отлавливают невиновных. Спадарства, сапраўды, ёсць розныя апасенні, аднак, як нам сёння сведчылі нашыя крыніцы, у прыватнасці, вось на гэты мітынг, куды Лукашенко збіраў сваіх прыхільнікаў добравольна, прымусова, званілі, між іншым, і многім вайскоўцам. Аднак вайсковых там не было, таму што, як дакладалі нашыя крыніцы, проста пасылалі такие звонки. Зараз з нами на сувязі Витебск. Зміцер Казакевич теперь у Витебску знаходится. Зміцер, добрый вечер. Як вы нас чуете? Что зараз адбываецца вакол вас? Зміцер? Алло. Так, вы у эфире Белсату. День добрый, день добрый. Добрый день. Что отбывается у Витебску? У Витебску отбывается некая фантастика сегодня просто. Значит, в подликах, не подликах, по уражениях, можно сказать, 10-12, может, тысяч людей собрались сегодня на площади Перамоги. И, коли вы сказать чисто про пошутки, то чисто по-человечески хотелось плакать. Было столько... Просто безліч бел-чырвона-белых сцягоў, безліч прыгожых, натхнённых твараў, безліч моладзі, і Витебск гудзеў. Великая колонна прайшла з плошчы Перамоги до Витебскага аблвыканкаму, недалёка ад таго месца, дзе знаходзіцца вось гэта піраміда у нас, і амфітэатр славянскага базару. Зразумела, што аблвыканкамі сёння выходны, таму людзі просто пастаялі, і цікавая такая дэталь, хтосьці з маладзёнаў вапкнуў бел-чырвона-белы сцяг у, вось там сцягі вісяць, такое дзяржала, так? Выйшлі міліцыянты, паглядзелі на ўвесь гэты натоўп, і кажуць, што папрасілі, нібыта, можа, зніміце, але адразу ўвайшлі ў будынак аблвыканкаму і больш не паказваліся. Сцяг застаўся вісець. Не ведаю, канечне, уже знялі. Потым
две колонны разбились люди и прошли по улице Ленина до будинку следчего изолятора на улице Гагарина. Там проскандували «Випускай», хоча я не ведаю, там зараз уже мусить нема затриманих по адміністраційних артикулах, але тим не менш, знову ж такої деталі, не ведаю, ці казали, ці ні, у слідчому ізоляторі міліціянти ходять зараз, по сутності, без погону, у їх перевернуті погони, ну, это хутенько, то бок зорочек не бачно. Люди досвідчені кажуть, що це такий внутрішній режим, внутрішній надзвичайний режим, щоб заховати які такі високі чини. Потім колонна накерувалася по проспекте Людникова, причому люди вийшли на центр проїзної частки, там, де зараз здимають улади рейси, ну, бо вирішили знищити легендарний Вітебський трамвай. І пішли вже у 3 колони. Знову ж, усі гудять, усі бібікають, тобок огучений город просто фантастично. Дійшли по Людникова і постояли біля будинку управління внутрішніх справ або виконкому. Поліції наогул нема, просто нема, навіть психаров ми не бачимо. Люди сміються, кажуть, що ховаються, ну я не ведаю, як насамрэч. І ось зараз я вибіг у дворик, люди накерувалися по Побєди, не ведаю куди, хутчэй за все будуть робити некое коло і вернуться у центр городу. То бок усе протягивается. Я б сказав, що вся колона, вона ще прибуває новими удільниками. А я ваш звонок теж пропустив тільки тому, що коли люди бачать, ми сьогодні працюємо у майках фірмових, білсатовських, і коли люди бачать, що гэта білсати, наверное, обніматися. И вот звонок пропустил только тому, что меня попросили зробить селфи. Ну, как... Потому что, ну, молодцы, супер, красавчики, кажуть, яны, коли бачать, что мы супрацоўнікі журналістаў. Зміцер, ну што ж, гэта справядлівая ўзнагарода, справядлівыя словы, а тым больш для цябе, ты таксама пацярпеў на мінулым тыдні ад дзеянняў сілавікоў. А распавядзі, калі ласка, вось ты кажаш, што людзі падыходзілі да мясцовага СІЗА. Як там, можа падрабязней яшчэ некалькі словаў, як там была абстаноўка і што казалі міліцыянты, чаму не выпускаюць затрыманых? Ну, ведаеце, учора приказаць, то колонна ходила до изолятора часового утрымання. И там нібыта дзяўчына бегала и поклала им там белую ружу, вышли милицианты, а там стояла, ну, плот таки, так? И они не пустили нас ближе подвести. И они сказали, что у нас зараз находятся только одни криминальники. Я так думаю, вот коли вызволяли нас усіх, недзе 70 человек с СИЗА выпустили, и милициянты просто выдохнули. Они сказали, усё, мы больше не маем справы со следчым изолятором. Я думаю, сапраўды, что у следчым изоляторы зараз затрыманы за протесты и администрацийные, те, кто мае администрацийные протоколы, я думаю, что их там уже нема. Але тое, што у ізалятары часовага ўтрымання ёсць людзі яшчэ, не толькі крымінальнікі, гэта адназначна. Дакладна ведаем пра Кійко Владимира, пра Мацеюка Александра і, думаю, яшчэ шэраг людзей, которых вот пасля такога масавага вызвалення просто не выпусцілі адтуль. Я ўпэўнены, што там не толькі крымінальнікі. А наогул, коли СІЗА, все тихо, все мертво. Бо вот это административные будинки, они так стоять и стоять, никто не выходит. Вот там только, когда был виконкому, вышли 2 милициянты, попросить снять червоно-белый стяг с будинку або виконкому. Але ніхто не зняв.
Дзякуй, Зміцер, за гэтае сведчанне. На сувязі быў наш калега Зміцер Казакевіч з Віцебску, які распавядаў пра тое, як людзі выказвалі сваю палітычную пазіцыю грамадзянскую, і таксама масава больш за 10 тысячаў, нават 12 тысячаў лічбу называў наш калега. А мы перанесемся на радзіму Александра Лукашэнкі у Шклоў, калі ласка, вашай увазе. Не, наш рэжысёр не мог адпусціць Віцебск просто так, вырашыў паказаць яшчэ раз, колькі там сабралася людзей, наколькі атмасфера святочная і няма ніякіх масавых беспарадкаў. Давайте все-таки паглядзім Шклоў і іншыя гарады Беларусі. Ну, вы бачили Шклоў, Пружаны, Міёры і лозунги там, ну, зусім непрыязныя Александру Лукашэнку. У Шклове, я памятаю з падручніка па гісторыі Беларусі, менавіта у Шклове знайшлі статуэтку такую каменную, адна з найстарэйшых на тэрыторыі Беларусі, шклоўскі гідал. Але што мне, дарэчы, пацешыла і было цікава паназіраць, у Шклове вось была песня «Перамен» Цоя, бело-чырвона-белыя сцягі, які паўсюль, і нават хтосьці крычаў такі лозунг на такую далёкую перспектыву Беларусь у Еўропу, што ўвогуле досыць нечаста цяпер на мітынгах. Ну, а мы перанесемся ў сталіцу. З намі на сувязі наш калега Алесь Сіліч, які цяпер знаходзіцца у скверы Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Алесь, ты нас чуеш, што там адбываецца зараз? Алесь Сіліч, ты ў эфіры? Алесь, ты ў эфіры? Што адбываецца каля БДУ? Зараз я хочу в скверике БДУ, это каля площади, потому что на площади нема ни интернета, ни телефонной связи. Вот. Там зараз вся площадь наполнена людьми, люди все приходят и приходят. И великий шум стоит. И я скажу щиро, я в житті ніколи не бачив стільки людей в одном месте. И навод я вот вышел и лежу на улице, тут просто какие-то народные гуляния, тут тысячи и тысячи. Я был сегодня каля стелы, я навод не могу оценить это море людей, там 100 тысяч, может 300, было все заполнено людьми. И зараз этот город, это просто вот отчувание, что это наш город сегодня. Вот. И такие почуття переполняют незабывные. И вот мне шкода, что вот не дали возможность получения зародить прямо с площади. У влады, как завсёды, свои пакостные мелкие методы применяют, включают колесо, так было, отключают интернет, отключают телефонную связь, нельзя связаться ни с кем. Вот. И тому люди, как бы, у своей этой... Мне было вельми дивно сегодня назирать, как один хлопец залез на помник Ленину и там разместил, значит, два червоно-белые стяги, и все так поглядели на той стяг, который висит над Мурадой, и напевно подумали, что наступный стяг будет той. Только осталось здесь нести пожарную лестницу. Што ж, спадзяемся, што сапраўды наш сцяг нарэшце зноў залунае і над домам ураду. Алесь, а падкажы, калі ласка, вось такая велізарная колькасць людзей, а дзе сілавікі? Пахаваліся?
Вы ведаеце, калі я пад'язджаў да стэлы сёння, стаяла колонна аўтазакаў 10, напэўна 12 аўтазак. Я іх сняў з камеры, на камеру сняў іх, але они пастаялі, напэўна, хвілін 20, паглядзелі, колькі людзей, і так пад свісты ў люлюканне з'ехалі. Я думаю, што они зразумелі, што ім тут рабіць нема чаго. Такой масы людзей не справіцца ніколі. Ну што ж, былі ўжо, на жаль, такія таксама паведамленні пра тое, што вось людзі ходзяць па вуліцах, аднак пакуль яшчэ не дамагаюцца, не могуць дамагчыся ўсё ж такі вызвалення ўсіх вязняў, хаця ёсць пэўны прагрэс у гэтым. Алесь, хацеў таксама цябе запытацца, вось як ты ацэньваеш вось гэты дух людзей, наколькі людзі рашуча настроеныя, ці яны рашуча настроеныя, што патрэбная перамога і ўсё тут, і яны будуць працягваць выходзіць у наступныя дні. Вось як гэта можна ацаніць гэтую атмасферу? Я скажу, что гэты дух, эмоция этого духа, она растет каждый день. Это зауважно, это бачу, это чую, это отчуваю нават этот дух в паветры. И сегодня я размовлял с людьми, каля стелы на площади Незалежности, они говорят, они кричали, призывали Лукашенко выйти, Ермошина выйти. Все разумеют, что их нема сегодня в Доме Ради, сегодня неделя. Они как бы умовно это звертаются до их. И казали мне некоторые мужчины такие эмоционально, сказали, что наступным разом мы пойдем до резиденции, мы пойдем в Дрозды, мы будем окружать телебачение белорусское. И это важно, что люди, головное, что они сгубили за эти тыдни, это страх. Страха сегодня нема. Сегодня сигналят, если я проезжаю, это просто, я уже сломал свою эту пибикалку, как клаксон, потому что сигналят и все. Это весь город на ушах стоит, и люди бачат. Я на вот, сегодня раницей сходил на Праврадово, это митинг. Это просто небо и земля. Это вот настолько это башня, зауважно, что точно этих людей пригнали, которые боятся с журналистами размовлять, глядят них искоса, низко голову наклонять. Кто вы, что вы за журналист? А тут светлые твары, их столько шмат. И люди, я лічу, что Беларусь снялась с тормоза, и она уже на его не станет. Дякую, Олесь. З нами на сувязі з Менску, з-пад будынкаў БДУ быў Алесь Сіліч, наш корэспандэнт, які насуперак усім глушылкам выйшаў на сувязь, а хутка выйшлі новую порцыю цудоўных відэа. Ну што ж, сапраўды будзем чакаць ад нашых калегаў яшчэ відэа. Нешта неверагоднае, Ярослав, адбываецца ў сталіцы. Я вось седзячы тут таксама ў студыі і гляджу ўвесь час на экран, гартаю сеціва, і уздымаецца вось гэты дух, сапраўды ёсць такое пачуццё нарэшце, што можна ганарыцца, што вось мы беларусы. І варта падкрэсліць, што не толькі ў сталіцы людзі выйшлі на вуліцы і на цэнтральныя плошчы, у кожным практычна вялікім горадзе, а нават і ў малых мястэчках. Вось я просто прачытаю, каб мы зразумелі. Аграгарадок Сіняўка, Клецкі раён. Людзі ўжо трэці дзень выходзяць на мірныя акцыі пратэсту. А давайте зараз паглядзім, як у горадні, што людзі хочуць, чаму яны выйшлі на вуліцы. Народ, наконец, устал от этого всего и хочет показать свое желание и волю перемен. Все это уже надоело, и люди открыто об этом говорят. Но власти это все пытаются замолчать и, как всегда, врут и врут. Мы за честные выборы, за мирную демонстрацию и за свободное волеизъявление народа. Як ви думаєте, чи вдасться мирно перейти этот Рубикон, этот этап? Я мыслю, уже мирно перейдем этот Рубикон. Войны нам не надо. Сегодня мы делаем историю нашей Беларуси. Сегодня рождается новая Беларусь, новая наша республика. Все тримается без привета, мирно заробить, как думаете? Я думаю, что нет, но хотелось бы как можно меньше крови, как можно меньше, потому что когда вцепился в эту власть и не отдает, вот это очень страшно. Перемены верите? Да, перемены верю. Против Лукашенко. Пришла, потому что народ пришел, я пришла, страна зовет, я пришла, поэтому я тоже за то, что делается неправильно, за эту несправедливость. Я тоже голосовала за Тихановскую. Наши требования,
все мы сюда пришли за свободой. Мы хотели бы на самом деле спросить у нашего правительства, они вообще наши голоса считали или просто так выбросили в мусорку, даже не считая? Мы хотим спросить, кто отдавал приказы убивать и изувечивать наших сограждан, наших мужей, наших детей. Мы хотим у них это спросить. Кто отдал эти приказы? Мы хотим сказать, что мы не уйдем с площадей, мы не уйдем с улиц, рабочие не вернутся к своим станкам, и дети не пойдут в школу, пока во главе государства стоит этот человек, который занимает этот пост сейчас незаконно. Пусть пустые станки и пустые парты будут им позором. Они не умеют считать, так мы их научим, пусть считают. Вот они наши голоса. Мы защищаем свои права. Провели нечестные выборы. Наши голоса украли. Мы хотим, чтобы выборы были честными. Как думаете, выходами на улицу можно этого досягнуть? Да, можно. Массовые акции очень полезны. Чем больше нас будет, тем луччше. Мы за Беларусь. Вместе мы сила. Мы хотим перемен в Беларуси, нормально жить. Вот. Но воля народа, народ против терроризма, который происходит со стороны властей. Ну, то есть это беспредел. Все с народом, мы народ. Как думаете, можно будет мирно вырашить эту ситуацию, передачу улады? Мы только мирно и решаем. За все протесты, что были, нету ни одного разграбленного ни кафе, ни магазина. Все целое, все витрины целые. Бьют только ОМОНовцы машины. Все. Люди защищаются, никто ничего не бьет. У нас Трамп сказал, что в Беларуси какая-то от ОМОНа только по пешеходному переходу. То есть мы все мирно. Мирные акции, нету никого ни оружия, ни палок, ни дубинок, нету ничего у людей. Вось бачым чалавека ў форме спецназу, які на баку народа абсалютна нават крапавы берет мае і ўсё ж такі разам з сваімі землякамі. Но ўсё ж такі мы ведалі, што там ёсць сумленныя людзі, якія абараняюць таго, каму давалі прысягу беларускі народ. Абсалютна гаспадарства між тым паведамляюць, што адзін з тых дыджэяў, якія запусцілі перамену, памятаеце, была такая сітуацыя 6 жніўня, калі Святлане Ціхановскай не далі правесці мітынг на плошчы Бангалор, заняўшы пляцоўку нейкім там святам чыгуначных войскаў. Таксама была пляцоўка побач на Кіўскім скверы, там занялі яшчэ адным святам. І вось дыджэі, якія абслугоўвалі тое дзяржаўнае свята, нечакана для ўсіх уключылі пераменаў Віктара Цоя. Гэтых хлапцоў двух потым затрымалі. Іх лёс быў няпэўны, потым стала вядома, што ім ўсё ж такі прысудзілі сотні арышту, і вось нарэшце аднаго з іх прынамсі выпусцілі. Кірыл Галанаў, так, нам паведамляюць, Кірыл Галанаў выйшаў на волю. А вось давайте зараз наконт культуры. Купалаўскі тэатр ужо не першы дзень робіць выказванні на тэму палітычных свабодаў Беларусі, і сёння таксама яны выказаліся. Давайте паглядзім відэа. Сёння зварот не толькі ад імя Купалаўскага тэатру, але ад імя актораў, музыкантаў, творчай інтэлігенцыі, медыкаў. Мы сабралі даволі вялікую каманду. Мне падаецца вельмі важна падтрымліваць усе гражданскія ініцыятывы, якія зараз адбываюцца, якія накірованы на падтрымку народа, на адмену нечестных выборов. Все, что мы можем зрабіць, меньше, что можем зрабіць, это у голос сказать про гэта. Мы гэта і робім. З нами сёння і гаспадар Пугач, і гаспадар Неліўчук. Да нашага звароту без прысутнасці далучаецца Ганна Севярынец. Яшчэ шмат людзей. Гэта дактары з розных шпіталяў Менску. Вось, гэта паважаныя люди. Беспрецедентные акты гвалту, террору, стеку, прыняжэння з боку праваахоўных органаў. Патрабаванні вельмі відавочныя. Дагэтуль працягваюцца здзекі. І не вырашана лёс шмат якіх затрыманых. І гэта асноўны наш відавочны пасыл, каб іх вызвалілі. І яшчэ наша думка ў тым, што ўсе ўбачаць, што нас ужо шмат. Нас зашмат, і мы можам ужо казаць ад імя народу. Прымаючы пад увагу усе факты парушэння закону і фальсіфікацыі. Мы хочам, як і ўсе, спыніць гвалт,
заклікаць да адказнасці людзей, якія вінаватыя ў тым, што людзі загінулі, у тым, што людзі пацярпелі, у тым, што людзі, якія выходзяць за Крэсціна, аказваюцца там зноў, прыходзячы за сваімі рэчамі, за 80 чалавек, якіх ніхто не можа знайсці. Заклікаць да адказнасці тых, праз каго людзі цяпер проста не могуць спаць па начах, маўчаць, і ты проста не разумееш, што з імі адбывалася. Гэтай жорсткасці людзі павінны быць закліканы да адказнасці. Оправдайте гонор зваться военными, зваться белорусами, зваться людьми. І літаральна ў гэтай хвіліны нам прыходзіць паведамленне, што выпусцілі абодвух дыджэяў пераменаў, і яны цяпер са сваімі блізкімі, нагадаю, Кірыл Галанаў і Владислав Сакалоўскі. Так, Владислав Сакалоўскі. Так, спраўдзілі, каб не было памылак. Кажуць, што яны на свабодзе. Ну што, цудоўна. А зараз з намі па тэлефоне Вячеслаў Сіўчык, гэта лідар руху, прабач, таксама гэта бацька Вітаўта Сіўчыка, таму буду праводзіць размову толькі я. Вячеслаў, скажыце, вы ўжо займаецеся вельмі даўно палітычнай дзейнасцю. Як вы ацэньваеце сённяшнія падзеі ў Менску і іншых гарадах Беларусі? Я просто не ганаруся сёння, што я беларус, больш сваё жыцця аддаў беларускай справе. Людзі фантастычныя, але гэта толькі пачатак. Таму што тым мітынгам, які сёння Лукашенко хацеў сваіх дзействаў мацаваць, ён паказаў чётка, он нічога не навучыўся, і гэтую пачвару рэальна трэба ўбіраць, інакш будзе вельмі кепска. Людзі гэта разумеюць, таму асноўны мітынг адстаўка, адстаўка, адстаўка і новыя выбары, якія неабходны Беларусі. Я проста ганаруся тымі сцягамі, якія ёсць на вуліцах нашых гарадоў. Бо натуральна, гэта толькі пачатак. І калі рэвалюцыя адбудзецца, то яна будзе чырвона-белая. І новыя лозунгі, якія гучаць ад нашых людзей. Я ніколі не думаў, што я так радасна буду чуць такія лозунгі, як Лукашенко в автозак. Сапраўды, ідзе ўжо народная творчасць, але ж не трэба забывацца яшчэ пра асноўнае. Яшчэ нічога не вырашана, яшчэ палітвязні в турмах. Іхняе вызваленне – гэта сёння першачарговая заява, першачарговая задача. І упартасці, мужнасці і разумення, што толькі разам мы можам і адрадзіць Беларусь, і дамагчыся нарэшце, каб нашыя мары, а еўрапейскай светлай Беларусі спраўдзіліся. Вот тыя крокі, якія былі ўжо зроблены, паказваюць, што ёсць перспектыва. Таму трэба трымацца, трэба страйкаваць, трэба выходзіць, трэба падымаць нашы сцягі. Прыйшоў беларускі час, прыйшоў час, калі беларусы вяртаюць свабоду, правы і волю. З намі на сувязі, нагадаю, Вячеслаў Сіўчык, лідар руху салідарнасці «Разам». Вячеслаў, скажыце, калі ласка, наколькі, колькі вы даеце часу Александру Лукашенку, як вы лічыце, колькі ён яшчэ зможа заставацца пры ўладзе, ці зможа ён застацца на яшчэ адзін 5гадовы тэрмін? Сённяшні дзень паказаў дакладна, калі ён праз прымус, праз всю дзяржаву збірае на парадак менш людзей, чым толькі збіраюцца самі ў Менску, па адным толькі горадзе. Трэба паказчык, што ніякіх рэсурсаў унутры краіны ўжо не засталося. Таму я звяртаюся да тых афіцэраў, якія ёсць в сілавых структурах. Нельга гэтым, которые сёння пры ўладзе дазваляюць забіваць беларусаў. Самым лепшым выйсцем было бы, каб знайшоўся афіцэр, які проста арыштаваў чалавека, які на вачах всего свету з 3 сваіх адсоткаў малюет 80% і спрабует і далей забіраць у беларусаў все. Адбіраць, красці, грошы, правы, свабоды, мову, права абіраць ладу. Ён хоча зноў знішаць нашу будучыню. Нам досыць 26 гадоў. 5 гадоў сённяшні дзень паказаў. Беларусі не дае. Таму я звяртаюсь да ўсіх
Хто меня чує, калі ласка, размаўляйте с супрацоўнікамі Міністерства внутренних справ. Караев злочинство. Не трэба, каб ён всех милисантов затягивал за собой. Размаўляйте с войсковцами. Все мы мусим быть разом. Лукашенко сегодня показал, что его нема ніякай перспективы. И трэба, каб на хутчэй ён сышоў. И трэба гэта рабіць мирным шляхом. Дякую вялікі. З намі на тэлефоннай сувязі быў лідар руху салідарнасці разам Вячеслав Сіўчык. Зараз вось акурат узгадалі, што сапраўды Вячеслав Сіўчык гэта мой бацька, і Вячеслав Сіўчык быў асуджаны на мой тата на 45 сотняў арышту яшчэ ўзімку за акцыі за незалежнасць Беларусі, і з таго часу быў вымушаны проста перабываць за мяжою, бо проста не мог фізычна уехаць на тэрыторыю Беларусі, бо яго падразу маглі зняць і засадзіць, як і іншых палітвязняў, за краты. Але улады, вось тут падзялюся асабістым, пайшлі далей у ціску на нашу сям'ю. Да маёй мамы яшчэ перад 9 жніўня, перад гэтым днём так званых выбараў, прыйшло да кіраўніцтва на працу ў Мінскрымбуд КДБ и заявили, что человек с фамилией Сивчик у вас работать не должен. И мою маму, начальника отдела, инженера з Мінскрымбуду, звольнили, не патлумачыўшы прычыну афіцыйна, хотя вусна патлумачылі, што менавіта КГБшнікі прыйшлі на працу. 30 чалавек калегаў маёй мамы падпісалася за тое, каб яе не звальнялі, але вось дырэктары Рэўтовіч з Мінскрымбуду, а таксама дырэктар генеральны Баешка былі вельмі ў гэтым упартыя ў сваім жаданні звольніць маму і сказалі, што нічога асабістага супраць яе не маюць. Ну вот калі, маўляў, улада памяняецца, вяртайцеся назад. Але паглядзім, цікава, якія зараз настроі ў іх, як таксама у іншых начальнікаў, якія ціснулі на нармальных людзей, звальнялі іх з працы, не давалі ім нармальна жыць, выціскалі з краіны. Таксама ось яшчэ літаральна ў пятніцу перад выбарамі, гэта 7 жніўня, прыходзіла міліцыя да нас дадому, шукалі вось бацьку, спрабавалі арыштаваць, ізаляваць, як і ўсіх астатніх такіх вось палітычных лідараў з боку апазіцыі. Ну, на шчасце, тата цяпер пакуль што яшчэ перабывае за мяжою, але я вось гляджу на гэтыя кадры з Беларусі і вельмі хочацца, каб краіна наша была свабодная, каб усе людзі добрай волі маглі ў яе бяспечна вярнуцца. Так, сегодня мы назираем незвычайные по масштабе мирные акции протестов у розных городах Беларуси, мирные акции протестов. Одна з формаў мирного протесту – это спевный сход. Каждый день у столицы, у филармонии отбывается спевный сход. Я бы хотел попросить режиссера показать сегодня, как это выглядало. Праз момент мы зможам побачыць і пачуць таксама. Спеўны сход каля філармоніі ў Менску як форма мірнай акцыі пратэсту. Співаць заўжды важна. Гэта бо няма нідзе такой свабоды, як у спевах. Да? А сёння мы сюды прыйшлі, таму што некалькі дзён таму філармонія пачала ладзіць такую акцыю. Вось яны пачалі спяваць спачатку «Магутны Божа», потом сталі далучаць там іншыя спевы. Але сёння яны вырашылі, што будзе больш, не ведаю, па якім такім, якія былі думкі ў іх на гэты конт, што сёння тут яны збірацца не будуць, а падыдуць адразу да Купалаўскага тэатра і потым будуць рушыць ужо да стэлы. Вось. А мы падумалі, што гэта вельмі добрая традыцыя, спыняць яе проста немагчыма, нельга, і таму вось вырашылі сабрацца тымі, хто проста спявае гэта не... Ну, тут ёсць і музыкі
професійныя, ёсць просто людзі, якія ведаюць магутную Божа і пагоню, ёсць тыя, хто не ведае, а просто прыйшоў сюды. Таму што мне падаецца, што ў гэты час гэта спыняць нельга, гэта трэба доўжыць і доўжыць. Спевы гэта тое, што зараз нас можа аб'яднаць, натхніць, даць нам сілы, узмацаваць і надзяліць нас тымі якасцямі сапраўдных беларусаў, якія нам вельмі патрэбны зараз. Гэта спевы вольнай, незалежнай Беларусі. Мне апошнія дні я спяваю магутны Божа вельмі часта, і гэта менавіта для тых, хто зараз пакутуе, хто яшчэ зараз знаходзіцца у турмах, і тыя матулі, якія яшчэ чакаюць сваіх дзяцей, якія плачуць кожны дзень, і за тых, каго ўжо няма, за катаў, якія все гэта зрабілі. А што яшчэ астаецца, калі не памагаюць забастоўкі, не памагаюць выхады? Трэба не ціраць веры. Трэці дзень мы выходзім падтрымаць нашу незалежнасць. Што як? Сидзець на канапе і чакаць, пакуль хтосьці зробіць, хтосьці здзейніць твою мару? Не. І па 6-7 гадзін стаім на праспектах, падтрымліваем. Таму як музыка, я па адукацыі музыка, таму я, канешне, павінен падтрымаць тым, чым магу. Магу грашыма, пералічу грашыма, магу спяваць, спяваю, магу стаяць, стаю. Вось такім чынам. Дзякуй гэтым людзям, дзякуй гэтай беларусы, я в захапленні просто. Захапленне ад сваёй краіны, ад сваёй нацыі. За честную страну, за нашу пригожую, свободную, вольную, за нас. Гэта былі супрацоўнікі нацыянальнай філармоніі ў Менску, якія ўжо трэці дзень выходзяць на плошчу Куба-Коласа і падтрымліваюць народ сваім прафесійным спевам. А ўжо зараз з намі на сувязі спадарыня Марыя Калеснікава, кіраўнік штабу Віктара Бабарыкі. Добрый дзень. Здравствуйте, добрый день. Спадарыня Марыя, чуў, што вы таксама былі сёння каля стэлы і выступалі перад гэтым 200-тысячным натоўпам. Аднак, паколькі было так шмат людзей, то не можна было усім добра пачуць, што вы сказалі. Ці маглі б вы паўтарыць вось тэзісна, што вы гаварылі беларусам? Да, я несколько тезисов могу озвучить. Мы благодарили очень сердечно тех людей, которые нас поддержали. Это крестьян, рабочих, ветеранов, солдатов, армию, силовиков, учителей, медиков. Всех людей, которые действительно с нами проявляют солидарность, которые нас поддерживают. Потому что то, что они сейчас выражают свое несогласие, это как раз очень важно, и именно поэтому перемены станут реальностью. Да? То есть мы в это очень верим и очень поддерживаем людей, которые не боятся, которые стали свободны, которые об этом заявляют, которые не согласны идти на преступления. У нас было очень важное обращение к работникам государственного телевидения, СМИ, к чиновникам, дипломатам и всем силовым структурам. Потому что как раз вот сейчас это тот последний шанс для того, чтобы побороть свой страх, да, чтобы осмелиться выйти из всех этих, как это сказать, вот из этой со стороны тьмы на сторону добра перейти и присоединиться к нам, присоединиться к большинству, к белорусскому народу, который мы готовы всех поддерживать, всех людей, которые поборят свой страх и станут на нашу сторону, которые нас поддержат. Мы их тоже будем поддерживать. Нам очень важно тоже было донести, мы требуем от власти немедленно прекратить любое насилие. Вчера, как вы знаете, мы прощались с Александром Трайковским, который был убит, а сегодня с Александром Викором.
который умер после задержания, потому что не дождался медицинской помощи. До сих пор ни один из причастных к насилию не наказан, и ни одно уголовное дело не заведено. И еще несколько тысяч людей сидят в тюрьмах, и о многих даже ничего не известно. Сидят в тюрьмах политзаключенные. Мы требуем, чтобы их как можно быстрее отпустили. И вы знаете, мы завтра будем подавать заявление на возбуждение уголовного дела по факту смерти людей и по фактам издевательств над людьми, по фактам незаконных действий правоохранительных органов. Нам очень важно, чтобы сейчас боль каждого белоруса, чтобы все, кто применяли насилие к демонстрантам и прохожим на улицах, чтобы они все понесли ответственность согласно закону Республики Беларусь. Вот, это такие важные тезисы, которые мы сегодня озвучили, и самый тоже один из главных требований, это бывший президент должен подать в отставку. Потому что то, что сейчас происходило 26 лет, и то, что сейчас он топит страну к насилию, этому должен наступить конец. Да? Его не выбрали Светлану Тихановскую. Надо прислушаться к воле народа. То есть, вот это важные какие-то моменты. Конечно, мы были безумно рады видеть такое количество людей. И вы знаете, я сегодня себя впервые за 3 месяца чувствовала в абсолютной безопасности. Вот, потому что счастливые, радостные белорусы, это, по-моему, самое лучшее, что вообще есть на этой земле. Спадарня Марыя, сапраўды, калі глядзець на кадры з Менску, падлічвалі, называлі лічбу 200 тысячаў удзельнікаў маніфестацыі каля стэлы. І сапраўды, калі глядзіш на вуліцы нашых гарадоў, пачуццё, што мы перамаглі ўжо, і ўлада ўжо нашая, і мы жывем у свабоднай краіне. Аднак Лукашенко ўсё яшчэ ездзіць, ўсё яшчэ пазіцыянуе сябе як прэзідэнт. Хацеў бы задаць пытанне. Было абвешчана аб стварэнні каардынацыйнай рады па перадачы ўлады уласна для Святланы Тихановскай як абранага прэзідэнта. Скажыце, калі ласка, хто, як ідзе праца па стварэнні гэтага органу, хто туды будзе ўваходзіць, ці там будуць прадстаўнікі толькі штабу Тихановскай, ці і гэтага аб'яднанага штабу, ці будуць прадстаўнікі нейкіх яшчэ сфераў грамадства целых? Вы знаете, сейчас работа кипит, она идет днем и ночью. На самом деле, тоже за 2 дня нам удалось сделать, что не удавалось сделать за 26 лет. Мы действительно работаем и консолидируем белорусское общество, разные комьюнити объединяем, общаемся, спорим, дискутируем, как дальше нам работать. Вот сейчас только организовывается и сам процесс работы, в каком виде будет этот координационный совет. На самом деле, я думаю, что в ближайший день-два будет уже точно понятно, как это будет работать. Сейчас мы только настраиваем эти процессы и механизмы. Конечно, это пока требует еще времени, потому что для всех это новый опыт, но то, с таким огнем и как люди помогают, в том числе вот этой работе, конечно, это придает еще большой оптимизм, то, что мы сможем это все наладить и сделать каким-то очень хорошим и демократическим, наверное, не знаю, может быть, органом для столов переговоров или для изменения, того, что сейчас в белорусском обществе происходит. А ці не маглі б вы, можа, распавядзіце падрабязней, хто туды можа ўвайсці ў каардынацыйную раду? Вось, напрыклад, нашы гледачы пішуць нам, што людзі, якія перайшлі на бок народу, чыноўнікі, якія перайшлі на бок народу, вартыя таго, каб удзельнічаць у перадачы ўлады. Вось, напрыклад, як былы міністр культуры Павел Латушка. Ці можете вы подробнее сказать? Я могу сказать только одно, что мы будем рады абсолютно любой помощи и любой поддержке, и мы призываем всех и бывших, и действующих чиновников, если они чувствуют себя силой, нас поддерживать, мы в любом случае будем их слушать, прислушиваться, мы готовы с ними общаться, и мы будем очень рады вообще начать этот диалог наконец-то впервые за 26 лет. То есть ничего более подробного я пока не могу рассказать по определенным причинам, но, знаете, процесс идет, и это очень радует, как поддержка и каким энтузиазмом люди и граждане на это смотрят. Спадарня Марыя. Работа предстоит длительная и очень, тяжелая, безусловно.
Спадарня Марыя, цягам гэтага тыдня ў інтэрнэце з'яўляліся фота міліцыянтаў з іхнімі рапартамі аб адстаўцы. Таксама быў зварот аднаго участковага, які заявіў, што не ідзе ў адстаўку, але прызнае Святлану Ціханаўскую за новага прэзідэнта Беларусі і гатовы чакаць ад яе загадаў. Падаецца, такія думкі ёсць і сярод іншых людзей, якія служаць у органах, сярод іншых чыноўнікаў. Пытанне, ці можа быць такі сцэнар, што Святлана Ціханаўская прыме прысягу прэзідэнта Беларусі, нават знаходзячыся за мяжою, і адтуль будзе, скажем так, даваць пэўныя каманды як галава дзяржавы? Ну, вы знаете, этот вопрос прежде всего нужно, конечно же, задавать Светлане Тихановской. Вот, потому что надо понимать, что это исторический момент, и как себя здесь повести, то есть здесь полностью все, то есть, ну, этот вопрос нужно адресовать Светлане Тихановской, а не мне в первую очередь. Вот, но то, что сейчас происходит в белорусском обществе, нас, конечно, не может не радовать, и это вообще какой-то новый, уникальный опыт для всех, и мы уверены, что вот эти страницы, то есть это все войдет, конечно, в историю, вообще мировую историю, потому что прецедентов тому, что произошло, еще не было в истории. Марія, скажите, а вось наколькі у вас зараз атрымліваецца падтрымліваць контакт са Святланай Ціханаўскай і супрацу, в якім стане супраца паміж штабамі? Мы пока общаемся через штаб по координационному совету. У нас идет, значит, коммуникация через штабы. Мы, то есть, напрямую пока мы с ним не общаемся. Вот. Но вот эти все вещи, которые сейчас происходят, они, конечно же, обсуждаются, и они по обоюдной договоренности. Спадарня Марыя, людзі патрабуюць таксама на вуліцах безумоўнага вызвалення ўсіх палітвязняў, у тым ліку, дарэчы, і Віктара Бабарыкі, чалавека, уласна, штаб якога вы ачольваеце. Быў таксама пастулат у кампаніі Святланы Ціханаўскай, што цягам паўгода трэба правесці новыя сумленныя свабодныя выбары. Я так разумею, што вось гэты пастулат аб сумленных выбарах свабодных, дзе зноў змогуць рэгістравацца кандыдаты, збіраць подпісы, праводзіць агітацыю ў свабодных умовах, ён застаецца актуальны, і ад гэтага ніхто нікуды не сыходзіць. Безусловно. То есть это одно из требований, один из принципов, вокруг которых мы объединились. Это новые честные выборы, это свобода всем политическим заключенным. К ним добавились еще вот эти все, там, на сегодняшний день мы знаем около 4000 заключенных, а было более 6000 заключенных. То есть это все принципы, от которых мы не отступаем, которых мы поддерживаем. И мы сейчас требуем как раз-таки соблюдения этих принципов и свободы для всех людей, и особенно те, которые вот политзаключенных, и те, которые сейчас вот последние дни были так ужасно задержаны, и которым использовались в том числе и пытки. Таксама вядома, што ў Беларусі ўжо некалькі дзён ідзе забастоўка, агульнанацыянальны страйк, да якога далучаюцца новыя прадпрыемствы. Заўтра чакаецца, што таксама дзясяткі прадпрыемстваў будуць страйкаваць. Аднак заўважна адсутнасць нейкіх такіх арганізацыйных структураў, толькі хіба што на МТЗ быў такі страйкавы камітэт, статусачны камітэт. Вось пытанне адносна каардынацыйнага гэтага штабу па перадачы ўлады. Ці трэба нам спадзявацца прадстаўнікоў менавіта рабочага класу, тых людзей, якія страйкуюць вось у гэтым координационном комитете? Безусловно, безусловно. Там будут представлены все сообщества, которые есть, да, и рабочих, и медиков, и людей искусства и культуры, и чиновников, и силовиков, абсолютно. То есть, потому что на самом деле сейчас то, что происходит, это инициатива рабочих проводить забастовки, не соглашаться с тем, что им предлагает власть, не соглашаться с выбором и с результатами официальными результатами выборов. Это все носит очень массовый характер, и, конечно, эти люди сейчас в том числе творят истории, и от них во многом зависит, насколько быстро в Беларуси произойдут перемены. Так само вось наконт хуткасці, бо падзеі сапраўды развіваюцца ў Беларусі вельмі хутка. Я прошу прощения, у меня осталось 30 секунд. Если вот есть важный вопрос, я с удовольствием отвечу. Мне просто очень быстро надо уходить.
Што вядома пра стан Віктара Бабарыкі і ягонага сына Эдуарда, ці атрымалася з ім звязацца ў гэты час? Мы получили письмо, датированное 13 августа. Это последняя информация, которая у нас есть. К нему, к сожалению, не допускают адвокатов. И наше требование отпустить политических заключенных, среди которых тоже Виктор и Эдуард. Мы, конечно же, будем отстаивать и бороться до конца, и будем приближать день их свободы. Так же, как и всех остальных. Дякую вялікі. На сувязі была гаспадарня Марыя Калеснікава, кіраўнік штабу Віктара Бабарыкі. Будзем яшчэ далей звязвацца, думаю, у наступныя дні. Спадарства, між тым, зноў-такі, можна так трошкі нават падсумаваць падзеі апошніх гадзінаў. Людзі ўсё яшчэ застаюцца на плошчы Незалежнасці пакуль што. Так, яны дайшлі ад стэлы да плошчы Незалежнасці, прынеслі туды вялізны чырвона-белы сцяг. Ніхто ім не перашкаджаў, ніякіх кардонаў, ніякіх амапаўцаў. 10%, а нават больш ад насельніцтва Менску сёння было на вуліцах з нацыянальнымі сцягамі, патрабавалі адстаўкі Лукашэнкі, патрабавалі нават больш. Крычалі трыбунал, крычалі ў дачыненні да Александра Лукашэнкі забойца, патрабавалі вольных выбараў і вызвалення палітвязняў. Вось тут такі момант, калі здаецца, што ўжо немагчыма нічога павярнуць назад, як то кажуць, цягнік занадта цяжкі і ён занадта хутка разагнаўся, каб яго можна было спыніць. Ну, цягнік у нас, і таксама мы сёння цэлы дзень узгадваем цягнік з берасця, які мусіў прывесці бюджэтнікаў на мітынг Александра Лукашэнкі, але ён не быў напоўнены цалкам. Ну, вось так аказалася, што нават спеццягнік не набралі пасажыраў. Ну, сапраўды, таксама быў такі момант, што каля стэлы, я паўтарыўся, налічылі каля 220 тысячаў. Гэта інфармацыя ў прыватнасці ад калегаў з парталу Тутбай. У той час, як на плошчы Незалежнасці на гэты мітынг бюджэтнікаў, дзе выступаў Лукашенко, максімальная лічба, якую можна даць па назіраннях, ну хіба 10 тысячаў. І гэта завезлі з розных гарадоў краіны абсалютна, і як было па сведчаннях многіх людзей, нават прымушалі ехаць. Ну вось з перамогай Александра Лукашэнку на выбарах павіншаваў Владзімір Пуцін, але зараз можна сказаць, што людзі ва ўсіх краінах свету падтрымліваюць беларусаў, якія за свабодныя выбары і супраць міліцэйскага гвалту. Калі ласка, кадры з усяго свету з акцыяў салідарнасці.
Так, падтрымлівалі беларусаў, дыяспара, беларусы, якія жывуць за мяжой. Акцыі салідарнасці праходзяць у шматлікіх краінах, у шматлікіх гарадах. Мы атрымоўваем ад нашых гледачоў проста безліч фотаздымкаў і відэаматэрыялаў, які імкнемся вам паказаць. Сёння, безумоўна, вельмі важны дзень у нашай гісторыі, гісторыі Беларусі. Дзень, калі амаль уся краіна выйшла на вуліцы. Дзень, калі ў Менску праходзіць найбольшая акцыя ў нашай сучаснай гісторыі. Так, гаспадарства, для вас працягваюць працаваць Аліна Коўшык, я Всеволод Шлыкаў. Бліжэйшыя 2 гадзіны вы правядзеце з намі ў Менску. Так, найбуйнейшая акцыя паводле падлікаў нашых калегаў з незалежных медыяў. Аднамомантна на сталічных вуліцах праходзіла нават да 270 тысячаў чалавек, а яны напэўна, дагэтуль яшчэ ідуць праспектам незалежнасці і праходзячы каля будынку КДБ крычалі «Адпускай, адпускай». Ну, відавочна гаворка пра 26 палітвязняў, як кажуць беларускія праваабаронцы. Ну і всіх людзей затрыманых, якія знаходзяцца ў ізалятарах часовага ўтрымання, і тых людзей, пра лёс якіх мы дагэтуль не ведаем. А я зачитаю паведамленне ад нашага гледача. Добрый вечер, меня зовут Владимир, меня пераполняе гонар за наш город. Я сам быў на Пушкінскай 2 дні, заходзіў а 3 гадзіны ўначы. Зараз нараджаецца наша нацыя. Дзякуй вам за эфір, а мы вам дзякуем за то, што вы з намі, за то, што вы нас глядзіце. Дзякуй, што вы нас глядзіце, а пакуль давайте паглядзім такое відэападсумаванне таго, што адбывалася ды працягвае адбывацца ў гэтай хвіліны ў нашай сталіцы. Вітаю вас, шановныя гледачы. Белсад працуе ў цэнтры Менску. Тут літаральна ўжо гадзіну людзі ідуць маршам на марш пратэсту к Менскай стэле, цэнтр горада. Мы зараз стаім тут на верхнім горадзе, і вось эта калона, якая зараз падходзіць за намі, ідзе беспрерыўным потокам з 2 бакоў вуліц літаральна гадзіну. Мы зараз падыдзем на ускрайку дарогі, каб пабачыць, якая колькасць людзей. Тут десяткі тысяч людзей, якія ідуць выказаць сваю нязгоду з тым, што сёння адбываецца ў краіне. Мы можам глянуць адсюль, з гэтай вышыні, якая плынь людзей тут знаходзіцца перад намі. Я папрашу нашага аператара, каб ён спачатку паказаў. Бел-чырвона-белыя сцягі, кветкі, балонікі і бесконцыя скандаванні «Уходи, жыве Беларусь». Можна глянуць таксама ўжо ад палаца спорта выглядае, што людзі ўжо прыпыняюцца. Папрошу нашага аператара паказаць, як выглядае мост праз вуліцу Нямігу, мост праз вуліцу Нямігу, які запоўнены людзьмі. Вось так выглядае гэтая плынь людзей. Зараз мы будзем рухацца таксама разам з людзьмі і размаўляць пра іхнія настроі, пра іхні удзел, што яны думаюць пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Перш чым мы будзем размаўляць з людзьмі, я сколькі словаў нагадаю, што літаральна ў гэтыя хвіліны на плошчы Незалежнасці адбываецца мітынг, які праводзяць прадстаўнікі Белай Русі. Там прыехаў Александр Лукашенко, тых людзей звозілі літаральна аўтобусамі. Тут людзі ідуць самі па сабе. Мы зараз запытаем меркаванне людзей. Добрый день, скажите, калі ласка, ці вы удзельнічаеце в этой кампании, ці вы стоите, назираете? Нет, конечно, мы пока просто в тени немножко от солнца спрятались, но мы будем выдвигаться туда. Что вы думаете про то, что вы только что вот бачите? Я думаю, что это, в принципе, показывает весь белорусский народ, какие мы на самом деле люди, что мы за мир, и мы просто устали терпеть вот это все. И мы не хотим каких-то военных перемен, мы хотим чего-то другого, мы просто хотим смену власти, мы за мир, мы за мирные перемены. И вы можете посмотреть сейчас, как это в Беларуси все происходит, вы все поймете. Весь мир уже поддерживает Беларусь, поэтому живе Беларусь. Живе. Идем далей, поцікавимся у людей, что яны думают про закиды у бок людей, что нібыта яны
некім кіраваныя, што нібыта яны не ідуць самі, але некім кіраваныя. Зараз запытаемся, што людзі думаюць пра гэта. Добрый дзень, ці дазволіце пытанне, скажыце, калі ласка, вот што вы скажаце пра гэтую калону, ці яна вас уражвае? Не, уражвае. Вельмі много людзей, вы бачыце. Мы другі раз прыходзім, першы раз былі 9 жніўня, да. І зараз падтрымаць нашых беларусаў. Вот літаральна ў гэтай хвіліны на плошчы Незалежнасці ідзе мітынг, і там кажуць, што тут хто-то кіруецца з-за мяжы, аднекуль яшчэ невядома. Што вы думаеце, ці гэтыя людзі кіраваныя кім-то, ці яны самі ідуць? Абсолютно никого. Все по чистой совести. Столько обмануть людей невозможно. Тут каждый сам за себя и за весь народ белорусский. Мы сейчас встретили ребят, которые шли на Октябрьской, были на улице, с флагом скрученным белорусским. Ребят сказали, нас привезли просто насильно, и вот результат. И уходили дворами они, кстати. Да, да. Очень, естественно, всемирные абсолютно акция, вы же видите. Ну их совсем 23 человека, это абсолютно ноль. Капля, слезы. Вы посмотрите, сколько людей идет. Что думаете вот про эту колонну? Я думаю, что страха не было ни 9-го, ни другие дни, и теперь тоже ни у кого страха нема. А есть что? Годность, смелость и уверенность в дальнейшем. Дякую вам вялікі, дякую. Я, до речі, так само казала, што ў беларусаў не было страху ні ў тыя дні, калі жорстка разганялі людзей, ні ў тыя дні, калі нібыта дазволілі людзям збірацца. Прага свабоды апынулася мацнейшай за страх. Далей будзем размаўляць з людзьмі і таксама паглядзі, пакуль мы стаім на пераходзе, прапановую паглядзець, паказаць, як рухаецца калона. Вось такія маладыя дзяўчаты таксама рушаць на сустрэчу, паразмаўляем з імі. Добрый день. Скажите, девчата, ці вы сами идете, ці нехто вас сюда запрашае? Мы сами идем. Это наша инициатива, чтобы показать, что действительно мы поддерживаем изменения и поддерживаем процветающую Беларусь. Дякую вам великий, ці вы сами, ці так само? Конечно, сами. Мы очень рады, что мы не одни, нас очень много, больше, чем кого-то где-то там. Поэтому мы и благодарны всем людям, которые живут в нашей стране, за то, что они все-таки инициативные и предпринимают какие-то действия для перемен и за светлое наше будущее. Вы что хотите? Хотим перемены, чтобы глава государства подал в отставку. Дякую великий. Скажите, калі ласка, ці можна питання вам? А можно, пожалуйста? Вы мимо идете, ці як? Я иду туда, в магазин. Но бандит должен сидеть в тюрьме. Дякую вам великий, дякую. Ну вот такое меркаванне. Человек не удзельнічае в этой акции, але вот так он выказаўся. Британия, боже. Мы ідзем далей в нашай калоне і таксама будзем яшчэ размаўляць з людзьмі. Люди рознага веку. Скажите, калі ласка, ці вы верыце у будучыню лепшую, у перспектыву, тое, што можна сапраўды дамагчыся справядлівасці? Вядома веру. Трэба зараз выходзіць усім. Заклікаць таксама да ўсеагульнага страйку. Гэта больш дзейснае, чым тое, што зараз мы ходзім. Вось. Ну, магчыма, што нас пачуюць і тыя, хто працуе, і якія ўсё-такі павінны падтрымаць вось як шэраг рабочих знакавых мінскіх прадпрыемстваў. Ці верыце ў тое, што падтрымаюць? Што вы думаеце? Ну, каб я не верыў бы, то я б тут не был бы. Але на площади зараз стоит так само тысячи людей, ну, всяким, значно меньше, чем тут, але есть. Ну, я там был, я с сябрами вот сустракаўся каля вокзала. Я думал, что придут на площадь, так само придут. И вот я как раз попал, я туды, каля площади. Ну, мы крыху не поразумелись. Вот, я хотел пройти каля физфака на площадь. Вот, там стоял кордон. Покажу в пакете. Яны убачили Литвины за волю мой зробленый вот гэты. И что, не пустили? Яны не пустили. Кажа, не ваш. Ну, что здзівіла, размаўлялі вельмі ветліва. Я, паглядзеў іхнім бейджикаў, стал пытаться, кто
Хто ви такі? Добре, не будемо вже надавати їм шмат уваги. Дякую вам велике, будемо розмовляти з іншими людьми. От бачимо, молода мама з синочком. Скажіть, будь ласка, а ви, чому ви тут? І чи вірите ви у Білорусі, чи вірите ви у зміни насамреч? Да, я верю в наш народ. Мы все хотим перемен, мы хотим правды от нашего государства, мы хотим видеть законного президента Светлану. Мы голосовали за нее, поэтому мы здесь, мы хотим показать, что и молодые мамы, и обычные рабочие, весь народ здесь сегодня для этого. Дякую вам велике. Що б ви зробили, як ви бачите розвиття подій, каб гэта напруження, яке сьогодні є, так, каб воно було вирішено на користь народу, звісно ж, правильно? Не идти на компромисс ни в коем случае. Никаких переговоров, только до конца. Пусть уходит. Он не нужен, он не президент. За него никто не голосовал. Дякую вам велике. Ну ось таким чином ми бачимо, що колона протягує рухатися, і вона практично не зменшається. Може, кришечку стала менше, ніж вона була від початку. Уже хутко тая стела, де, звичайно, гэтими днями збиралася активна частка людей. Люди туди добираються, і там буде відбуватися так само акція, там буде, напевно, які промови. Ми гэта будем бачыць далей, а пакуль на некалькі хвілінаў мы з вами развітаемся. З вами была Галина Бакунчык. Дзякую. Гэта была Галина Бакунчык, наша корэспандэнтка, і яе размовы з людзьмі, які ішлі да стэлы, запісаны літаральна некалькі гадзінаў таму, але я думаю, што настроі ў Менску амаль не змяніліся, змяніўся накірунак. Цяпер людзі ідуць не да стэлы, а ідуць ад стэлы ў бок плошчы Незалежнасці. А я пакуль дазволю сабе зачытаць некалькі вашых паведамленняў, бо бачу, што нашы гледачы абудзіліся, відаць, некаторыя з іх вярнуліся з маршаў і пішуць, напрыклад, я з вами. Вельмі цешимся, мы таксама з вами. Такое поведомление с Украины. Путин поздравил Януковича с победой еще до публикации официальных результатов. Это было плохой приметой. С Лукашенко история повторилась. В лучшем случае его ждет судьба Януковича, в худшем клетка и наручники. Трымайтеся, Украина з вами. Дякую, Украина. Мы таксама з вами. И поведомление з Чехии. З пытаннем, чаму мы нічога не паказваем з Берасця. Такіх паведамленняў было некалькі. І яшчэ зварот такі ўжо гневны. Белсат, 4-й дзень вы ігнаруеце мои смс. Если у вас нет информации, так и скажите, у нас есть информация. Сегодня мы звучаліся з нашим президентом з Берасця і паведамлялі таксама пра Юрія Стыльскага, якога затрымалі, а потым, як ужо стала вядома, на шчасце выпусцілі з ІЧУ. Из апошніх інфармацый у айца Георгія Роя міліцыя «Молния». Так пішаце вы нам, мы праверым гэту інфармацыю і, напэўна, яшчэ крышачку больш вам распавядзем літаральна праз некалькі хвілінаў. Дазвольце нам сабраць гэту інфармацыю. Вось. И тут так само цікавое поведомление. Замена государственной символики всегда это огромные бюджетные деньги. Совершенно бесплатно, то есть даром белорусы сменили государственные флаги и сэкономили свои бюджетные деньги. Супер! Ну, спадарства, я разумею, што эйфарыя і гэта все выглядае неверагодна, але не меем сумневу наперадзе яшчэ процьма працы, і што ж да гэтай працы, то спадар Караеў, пакуль яшчэ міністр унутраных спраў нашай краіны, дапусціў, што у Александра Тарайкоўскага, якога забілі на вуліцы Пушкінскай у нашай сталіцы, маглі, цытата, страляць з нелетальнай зброі. Тут Караеў прызнаецца, цытата, «Магчыма, у яго стралялі з нелетальнай зброі. Я не следчы», кажа міністр унутраных спраў. Да, ён загінуў, а колькі загінула людзей на закалотах у Амерыцы? Калі гэта гумовая куля, гэта не агнестрэльная зброя з кулямі са стальным сардэчнікам. Мы не прымянялі агнестрэльнай зброі, а толькі тое, которое з'яўляецца нелетальным. Ну, калі там зблізі господарство віда паўсюль, по-моему, уже разышлося, стреляешь нават з гумой нелетальной зброі. Я разумею, что такое нелетальная зброя? Вы бач мою неведомасць
веданні ў гэтай тэме, але гэта хіба што зброя, якая не забівае, так ці што? Так, ну адзін са спецсродкаў гэта гумовыя кулі, которых часцей за ўсё стреляюць з такіх помповых ружжаў. Ну і сапраўды, чым далейшая адлегласць, яны прызначаны перусім, каб спыніць дэманстранта, так, не забіць. Ад удара такой кулі звычайна ахвота да далейшага працягу ў мітынгу вельмі хутка знікае, але як мы бачылі на відэа ад Associated Press, наколькі я памятаю, то там з даволі блізкага адлегласці, магчыма, нават некалькі разоў всадзілі шэраг такіх пуляў. Ну, спадар Юрый Караеў не следчы, ну, што ж, магчыма, все-таки варта міністру ўнутраных справаў быць следчым. Адзінае, што могу сказаць на Ну гэты вось, конт. Юрый Караеў адзначыўся сёння яшчэ адным выказваннем, які абвінаваціў пратэстоўцаў у тым, што яны фінансуюцца з-за мяжы. Пра гэта піша Белта. Па яго словах, ядро пратэстоўцаў фінансуецца з-за рубежа. Парням плоцяць 30 рублей, дзеўушкам 60. Калі ласка, шаноўныя нашы гледачы, калі камусьці заплацілі з-за рубежа, напішыце нам, мы хочам спраўдзіць інфармацыю, якую падае спадар Караеў. Ці дакладныя лічбы? Ці гэта дакладныя лічбы, і ён таксама дадаў, што іх выкарыстоўваюць в цёмную і кіруюць іх сазнаннем і падсвядомасцю нават. Так што я вельмі чакаю інфармацыі ад вас, ці нехта вамі кіруе. А пакуль мы спалучымся з нашай карэспандэнткай Галінай Абакунчык. Галіна сачыла за тым, як кіруюць свядомасцю мінімум 270 тысячаў чалавек. Галіна, ці чуеш нас, распавядзі нам, што цяпер адбываецца ў Менску, куды цяпер каля ратушы рушыць на то? Зараз я знаходжуся каля гарадской ратушы, гэта цэнтр горада, дзе вот яшчэ ўсё працягваецца, 6 людзей, якія прыйшлі на гэты марш свабоды. Яго можна цалкам назваць маршам свабоды, які абсалютна адбыўся сёння, незважаючы на тое, што ад ранку там на плошчах Незалежнасці збіраліся афіцыйныя удзельнікі, прыхільнікі Лукашэнкі. Люди уздоўж по праспекту пераможцаў ішлі да праспекта Незалежнасці больш за 2 гадзіны. Прычым гэта хада вельмі шчыльна шэрагаў, якія ішлі ад краю да краю. Як апынулася, мне так атрымалася патрапіць дзесьці блізу галавы калоны, я прыйшла сюды 1,5 гадзіны таму. І вярнулася сюды, каб просто вот распавесці і выйсці ў эфір, бо сувязі там не можа быць. Там нас такая вялікая колькасць людзей, што ўся сувязь там просто блакаваная. Таму мне прыходзілася вяртацца насустрач гэтаму потоку, это было нельзя прайсці. Уявіце, гэта якая шчыльнасць была людзей, і гэта было больш за 2 гадзіны. Можна казаць, што ну з мільён людзей было ці каля таго, бо ну это сотні тысяч, дакладна, сотні тысяч людзей. Вот працягваюць ісці калоны, рух ужо адноўлены хвілін 20 таму, але машыны, якія едуць, бачыце, яны вітаюць, працягваюць вітаць тых людзей, якія ўжо маленькімі групамі працягваюць прыбываць на плошчу. Ну як людзі ішлі? Ішлі, конечно, з лозунгамі. Лозунгі адназначна палітычныя, як Лукашенко Ермошину под суд, Лукашенко в отставку, трибунал, Караева в тюрьму, вызволяй, свободу Бабарыка кричали каля КДБ, позор кричали каля КДБ. На площади Незалежности люди разгорнули огромные полотнища бел-червоно-белых стягов. В Огуле сегодня бел-червоно-белый колер стоит тут просто доминует. И просто на каждом кроку его наивеликшая колькость. И вот там все это отбывается, люди там размовляют поміж собой, скандуют. Галина. Тут же, коли я вернулася, вот зараз бачу, у гулянні, навіть гулянні, не просто честі, але ще й гулянні, бо вже люди, некоторые идут и в інший бок. Только что проехали роваристы с червоно-белыми стягами, со стягами погони, просто группка такая, якую все захоплены витали. Ну и як у старой советской песни, Вауладов бронепояс на запасном пути, так сказать. Вот литерально несколько хвилин выехали с около дома, боже мой, як же Палац Республики, вот згадала назву, выехала колонна автозаков с милицейскими машинами, звычайный атрибут вот этого гвалту. И они выехали оттуда, поехали протилеглый боку, бок стелы, где не так давно были люди. И это все сопровождало, такие люди, которые тут заставались, и они, конечно,
суправаджалі гэту калонамі і крыкамі фашысты, ганьба. І вось такім чынам. Ну, а гулянні ў цэнтры горада працягваюцца. Гулянні з напамінам про тое, што небяспека нікуды не прапала, сітуацыя не развязаная, людзі застаюцца ў турме, і вот прысутныя яны ўвесь час пра гэта скандуюць, пра гэта гавораць. І дальше працяг сённяшняга дня ён будзе заўтра. Галіна, скажи, калі я ўпэўнены, ты размаўляла з цэлым шэрагам мітынгуючых пратэстоўцаў ці тых, хто проста ўдзельнічае ў гэтым святочным шпацыры. Ці людзі кажуць штосьці пра аб'яднаны штаб, пра Святлану Ціхановскую, ці яны чагосьці чакаюць ад прэзідэнткі, ад кандыдаткі, за якую, так разумею, большасць абсалютная там галасавала? Так, люди несут плакаты с портретами Тихановской, там есть плакаты «Светлана наш президент», «Светлану до присяги», ось такие лозунги. Так, и большиня людей кажет так, что Светлана Тихановская наш президент. На этот момент люди згадывают менавіта так. Вот, что тычется, что кто президент, як эту ситуацию далее развязать, что да, Светлана Тихановская наш президент. Такое есть так. Гэта не гучыць штохвілінна гучыць адстаўка, штохвілінна гучыць трыбунал да адказнасці, а што тычыцца далейшай хады, то тут прызнаюць за прэзідэнта менавіта Ціхановскую. Дзякуй вялікі, Галіна. Гэта была Галіна Бакунчык, працягвае сачыць за самымі буйнымі пратэстамі ў гісторыі нашай краіны. І тут вось в адказ на тое абуранае паведамленне, што 4 дні, так, чалавек пісаў, мы не паказвалі Берасці, мы паказвалі Берасці даволі рэгулярна. Яшчэ раз, к вашай увазе, што сёння адбывалася ў Берасці? Просто невероятные вообще эмоции, ощущения, что ты не один, что действительно тебя поддерживают. Ну, это просто невероятно. Мы за перемены в нашей стране, чтобы освободили политзаключенных, перестали избивать мирных людей. Перевыборы. Выборы должны пройти честно, если вернуться все, открутить обратно. Те, кто совершал преступления, должны понести ответственность. Куда смотрит прокуратура? Это прямая ее обязанность. Почему она молчит? Мы здесь сегодня для того, чтобы высказать свою гражданскую позицию, чтобы показать нашему президенту, так называемому, который еще, месяцок будет президентом, что мы не народец, мы не людишки, мы нация. Наконец-то мы народ, и мы должны показать это. Иначе как нас еще услышат? Я тут, потому что бачу несправедливость. Достаточно мирно хотим выразить свое мнение о том, что нам нужны перемены, о том, что власть должна быть сменяемой. Ну и, конечно, о том, что должны выпустить всех заключенных и тех, кто пострадал на митингах. Мы боремся за свободу, за независимость, за то, чтобы не бояться выйти на улицу, высказать свое мнение. Мы хотим, чтобы отпустили людей, которых хватали на улицах, и я это видела своими глазами, абсолютно не проявляющих агрессию, чтобы их не избивали, чтобы прекратилось вот это насилие. Мы хотим, чтобы президента признали нелегитимным, потому что мы его не выбирали. Вот для этого мы сегодня на улице. Зараз на плошчы Незалежнасці знаходзіцца ў Менску, знаходзіцца наша калега Марыя Арцыбашева, і дзякуючы ёй мы можам даведацца, што зараз на плошчы Незалежнасці, колькі людзей туды дайшлі і які ў іх настроі. Марыя, прывітанне. Ці ты нас чуеш праз гэтыя все воклічы? Што адбываецца цяпер на плошчы Незалежнасці? Табе слова. Так, прывітанне яшчэ раз. Вельмі прыгожа ўсё выглядае на плошчы Незалежнасці. Шмат людзей са сцягамі, з паветранымі шарамі, таксама з расцяжкамі, сігналяць у нейкія свае гэтыя гудкі. Не памятаю, як яны называюцца, футбольныя, вось як на стадыёнах. Вувузелы прынеслі?
Что-что? Принесли вувузелы, такие так себе приемный гук. Так. Скандують «Живе Беларусь» і «Сыходь», так само потребують з трибуналу. Саша, іди в автозак, так само ось вони скандують. Потребують справедливості, потребують випустити усіх політв'язнів. Але ось покрысе уже хваля спадає, люди вирішили просто покривати весь город і ходити, гуляти ось у таким вигляді, завернути у червоно-білі стяги, и просто быть на всех улицах, не только на площади Незалежности, потому что столько людей, сколько пришло на площадь, для их просто там немає места. Там вельми мало места для той колькості, яка є тут і зараз. Скажи, люди, я упевнений, сьогодні цудовний святочний шпацир, а ці ти розмовляла з людьми на конт того, що вони збираються робити завтра. Ті завтра так само вийде чверть Мінську на шпацир, ці що буде відбуватися? Так, люди кажуть про те, що обов'язково треба виходити, шмат плакатів поранених людей, яких вже випустили з Кресіна, яких збивали, які зараз знаходяться по больницах, розміщених по Мінську. Тому ці люди, всі кажуть про те, що не треба вибачати то, що стільки народу вже скалечено, то, що вже є загинули просто за цих виборів. Тому треба натурально збиратися, треба потребувати справедливих виборів, чесних виборів. І треба натурально добиватися того, щоб були всі наказані, хто причинив цим людям стільки болю, стільки жаху. І натурально не тільки цим людям, а ще всім нам, і всім родним і близьким цих людей. Зразумела, дзякуй вялікі Марыя, спадзяюся, людзі сапраўды не пакінуць гэта ў спакоі, будуць падаваць скаргі, будуць дакументаваць тое, што з імі той жах, который яны перажылі. Марыя Арцыбашева з плошчы Незалежнасці, вашай увазе гаспадарства, была з намі на тэлефоннай сувязі. А вы працягваеце дасылаць нам паведамленні, не могла не зачитать такую информацию. По М1 в сторону Беларуси едут колонны автозаков, около 70 через Красную Горку, сейчас в районе Смоленска, трасса Брест-Москва. Инфо 100% от дальнобойщиков. И такое поведомление мы отрымали от Сереги на Вайбер, и так само вельми подобную смс-ку про то, что на этой трассе едут автозаки, мы отрымали и у смс-поведомлений, так что, магчыма, эта информация сапраўды пэўная. Вось, а так само атрымоўваем ваши падтрыманне і падзякі з розных краінаў, з Літвы, з Украіны, за што нам вельмі прыемна, што вы глядзіце. Адзін з гледачоў пісаў нават, што ён глядзіць наш 12-гадзінны стрым. Гэта проста геройства, я думаю, не меншае, чым тых людзей, якія сёння ўсе разам выйшлі на вуліцы. Вось, так што мы працягваем сачыць за падзеямі і прапаную вам зараз перанесціся і паглядзець, як гэты фантастычны дзень, адзін з вельмі важных днёў у нашай сучаснай гісторыі выглядаў у розных гарадах нашай краіны, а не толькі ў сталіцы.
На такім драматичним кадрі Жодіна скончився наш відеошерах. Але па шчырасці на такія кадры, як лунае бел-чырвона-белы сцяг, я хіба магла бы глядзець увесь час. Магла бы просто праглядаць гэтыя кадры, хіба што мы з вами ўсе будзем вяртацца да таго, што адбываецца і адбывалася сёння ў Менску і ў іншых гарадах. А таму мы зараз паспрабуем з вами датэлефанавацца да нашай карэспандэнткі Алены Шабуні. Алена, як праходзіла акцыя ў Віцебску, раскажы нам. Добрый вечер. Акция у Витебску сегодня началась у 14 годин на площади Перамоги. Собрались люди. Я так думаю, ну, это не только мое меркование, а тут пыталась у людей, як они меркуют, сколько по колькости сегодня. А голом, ну, прикладно, ну, докладно, есть 12, и меркуют, что больше 12 тысяч собралось людей. Стояли на площади Перамоги спочатку на одним и другим боку, хотя, як і звичайно ще ці дні, головна площадь, центральная площадь Перамоги, сама пляж, був обгорожений турнікетами, я не ведаю, що він там може, пясчонок, аладдини, які заховують і обороняють їх, там я не ведаю, по якій причині площа наша головна, посяжная для людей, які там були. Потім люди рушили по головной вулиці Ленина, и они прошлись до улицы Людникова, и весь этот час они там скандировали, кричали «Живи Беларусь», Лукашенко «Хоть», наш президент Светлана. И потом люди пошли и вырішили сходить до управления внутренних справ. И когда подошли, то там стояли на подходе супрацовники милиции, супрацовники АМАПу, обранутые як космонавты, и был, не ведаю, кто это. Ці все проходило, Алена, ці все проходило спокойно, скажи, калі ласка, ці акція Віцебску пройшла спокойно? Проходило спокойно, але вот як подошли мы до УВД, люди почали у супрацовников УВД пытать, что кольки можно здзекаться з людей, коли отпустят людей, коли скончится катование, то, ну, некое такое вот отчувалося сбоку супрацовников милиции. Я так меркую, потом выясню, кто это там был. Я думаю, что один з керівників на некой высокой посаде з УВД. Вот. И, ну, не было щирости, и они не стали размовлять. И они просто сказали: не провоцируйте милицию, не провоцируйте милицию, отойдите. Ну, люди тогда постояли, и все-таки они выказывали свою незадоволенность гвалтом, який сьогодні відбувається в Україні. То бок збольшага тое ж самае, што па ўсёй Беларусі не атрымліваецца ў дзеячых уладаў размаўляць з абураным народам. Дзякуй вялікі, Алена. Гэта была наша Алена Шабуня з Віцебску. А як выглядала гэтая акцыя, мы вам зараз можам паказаць. Без провокаций! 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 Почему вы нас не защищаете от преступников? Скажите, пожалуйста, вам не стыдно? Вам не стыдно? Вы обещали сказать свое слово. Извиняйтесь! Извиняйтесь за насилие! Отпускай! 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 Смотри, отпускай! Не врубай! Отпускай! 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 Отпускай!
Так выглядала сённяшняя акцыя ў Віцебску. Шановное господарство, вы нам все ж протягиваете писать. Белорусы, вы потрясающие. Только не останавливайтесь, ничего не прощайте, не позволяйте втянуть вас в переговоры. Идите до конца и обязательно требуйте наказания. Не совершайте наших ошибок, когда потом к власти приходят те же отморозки. Так нам пишут з Украины вельмі шмат паведамленняў украінскіх. Трымайся, Беларусь, Украина з вами. Пишут таксама крыху іншие. Вы сошли с ума, чего вам не хватает, вы с жиру беситесь, хотите существовать как мы на Украине. Но то бок мы бачым, что гэтае меркаванне сапраўды вельмі полярнае, але тым не менш вельмі шмат прыходзіць паведамленняў. Я ганаруся маім народам, моя душа з вами. Жадаю вам перамогі. І такое паведамленне ад Беларуся з Луганска. Увага. Спадзяюся, вы цяпер не знаходзіцеся в Луганскай так званой народной так званой республицы. Что ж до Беларуси, господарства, як мы хутчэй давайте вернемся ў нашу столицу, да нашей Галины Абакунши, которая теперь працуе просто каля Менскай ратуши. Побачым, что она нам зможа показать, с кем поразмаўляць, что адбываецца там в гэтай хвіліны. И все, и камера пошла туда, и я иду сбоку, и только начну. И с тобой поруч становлюсь, и пошли. Я говорю... Да, все, старт. Я тут трубка Лери. Вітаю вас, шановні глядачі, і знову у ефірі Белсат, і знову ми знаходимося у центрі Менску, де у гэтай хвіліни ще протягується акція солідарності, можна сказати, марш солідарності, який тільки що пройшов по гэтых вулицях, і він ще не завершений. Тут люди протягують гуляти з червоно-білими стягами, вітають машины, якія проезжают мимо знаками Виктории, перамоги, машины сигналят прывітанне людям, шмат червоно-белых сцягоў і стужак. І я нагадаю, что сёння адбылася такая массовая акция марш солідарнасці Менчукоў, на які прыйшлі каля 1 мільёна чалавек і прайшлі маршам гэтым ад цэнтра горада, по центру города, от стелы незалежности, стелы перамоги до площади незалежности. Зараз поразмаўляем з людьми. Добрый день. Скажите, калі ласка, вы зараз адкуль куды? Показать, что мы Показывайте. думаем про нашего президента. Скажите, калі ласка. Но мы думаем, что он злочинец, и он присвоил себе голоса перший, пошел войной на народ. Падтрымліваю полностью. Гаага. Нам дапаможа толькі Гаага. Падтрымліваю, бо я видела тых людей, якія былі пабіты амапаўцамі, і гэта вельмі жудасна. Вы доктор, что вы бачили, что вы ведаете, як шмат таких людей? Я не могу казаць шмат, тому что у нашу клініку поступают хлопцы з дыябетам, якіх на Акрэсціна трымалі па некалькі дзён без вады, без яды, без інсуліну. В якім стане гэтыя хлопцы былі? У цяжкім стане. Яны поступаюць у аддзяленне інтэнсіўнай дапамогі, тэрапіі. У цяжкім стане. Вельмі пабіты, вельмі сур'ёзныя траўмы. Что кажуць про это ўрачы? Нешта падобнае на некалі бачылі, штосьці такое? Не бачылі. Кажут, что не бачили. Что таких побитых, таких жудасных побоев не бачили. Жудасные побои это як? Ой, я не могу казаць, бо сама я непасрэдна з імі не працавалі. Непасрэдна не працавала. Добра, а што людзі, што лекары кажуць, што ў шпіталі кажуць, як ставяцца да такой сітуацыі людзі? Лекары менавіта. Лекары? Сёння было вельмі шмат лекараў. Вельмі. На вуліцах. Яны ішлі у белых халатах, і мои коллеги, і коллеги з других устаноў. Іх было вельмі шмат.
Чаму гэта ўсё рабілася, як вы думаеце? Чаму сёння выйшлі? Дзеля чаго вот это рабілася? Вот это побоі, гэтыя страшныя знявечванні, калі... Каб запугаць народ, маральна спугаць, што вы быдла. Але як сёння мы бачым, народ супроць гэтага. Столькі. І вельмі добрая абстаноўка. Людзі улыбаюцца, няма агрэсіі. Людзі улыбаюцца, яны вітаюцца, да, раздаюць ваду, пячэнне. Такога яднання ніколі не было. І столькі народа, колькі выйшла сёння, ніколі не бачылі гэтыя вуліцы. Глядзіце, як чыста на вуліцах. Добраахвотцы дапамагаюць. Смецце самі збіраюць людзі, самі за сабой. І не паспатрэбіліся ні металашукальнікі, ні кантрольныя пункты, так? Нічога не спатрэбіліся. Людзі самаарганізованыя, да, хаця арганізацыі ніякай не было, можа, гэта і шкада. І ні аднаго п'янага мы не бачылі. Ні п'янага, ніякога быдла. Была жанчына-правакатарша на плошчы Леніна, была правакатарша, крычала, гэта, мабыць, дзе-то будзе, здымалі людзі, яна раскідала грошы, але ўсе адышліся і ніхто на правакацыі не пайшоў. Дзякуй вам вялікі, добрага вам вечара. Вось такія настроі у гэтай кампаніі. Будзем ісці далей, бачым дзеці з паветранымі шарыкамі чырвона-белымі. Зараз спынімся, паразмаўляем з маці. Добрый дзень, я выбачаюся, не скажаце, так? Добра, ідзем далей тыя, хто, можа, людзі не ўдзельнічалі ў акцыі, можа, падарылі чырвона-белыя балонікі, бо іх тут вельмі шмат, і бачым, што па вуліцах ідуць машыны з чырвона-белымі сцягамі. Яшчэ раз скажу, што гэта ўжо завяршэнне акцыі. Тое, што было тут літаральна паўгадзіны таму, гэта цяжка пераказаць словамі. Вось вся гэтая вуліца, вся, якую вы зараз бачыце, она была цалкам запоўнена людзьмі з чырвона-белымі сцягамі. Людзі, якія скандавалі свабоду, людзі, якія скандавалі Лукашенка в адстаўку, якія скандавалі Ермошыну пад суд, Караева ў турму. Яны скандавалі каля КДБ свабоду Бабарыку, ганьба. Гэта былі абсалютна палітычныя лозунгі. Зараз звернем увагу. Вот, дарэчы, шаноўныя гледачы, толькі што людзі казалі пра парадак на вуліцах. Бачыце, вот тут развешаныя пакетики з пустымі пляшкамі. І ёсць яшчэ пляшкі з вадой, якія людзі не паспелі разабраць. Спыняліся машыны, людзі выставлялі агромністыя балоны з вадой, а пасля яе, калі ўжо с договором. День добрый, молодые люди, коли ласка, скажите нам кольки слов. Что вы хотели сказать вашим плакатом? Честно скажу, этот плакат я подобрал. Просто я решил, что не должен просто лежать на улице. Я взял на себя ответственность его нести дальше. Но я совсем согласен, что здесь написано. Скажите, коли ласка, вы удзельничали сегодняшней? Да, с самого утра, с часу дня. Что вы можете про это сказать? Вот какие ваши уражения? Ну, у меня какое-то ощущение, что этот день войдет в историю в Беларуси. Сегодня я практически не видел никого из ОМОНа, из милиции. Просто целый город, целый день просто ходил, радовался, отмечал победу, не знаю, жизни. И это как бы начало долгого пути. Я очень надеюсь, что с завтрашнего дня уже будут другие какие-то действия. Вот. Я немножко спутанно говорю. Але вельмі добра, вельмі слушна. Так, дзякуй вялікі. Ну вот зараз мы бачым, всего добрага, мы зараз бачым калону аўтазакаў, якія працягваюць выходзіць ад Палацу Рэспублікі, якія тут заўсёды стаяць у чаканні нейкага сігналу. Вот яны зараз з'язджаюць з гэтага месца пад вельмі гневныя такія воклічы людзей. Ну вот бачым яшчэ не ўсё, яшчэ бачым ідуць гэтыя мікрааўтобусы. Вось такія менавіта мікрааўтобусы хадзілі у ноч выбараў, наступныя дні. Менавіта з іх выскаквалі амапаўцы, якія хапалі, збівалі людзей, кідалі в аўтазакі і катавалі іх у райаддзелах і у зняволенні.
І не по-ранейшаму тут поблизу, вони нікуди не зникли, незважаючи на те, що сьогодні велика кількість людей була, що люди потребують. Ось таким чином проводять люди гэтых спецназовцев. День добрый. Коли ласка, молодые люди, скажите ваше слово. Наше слово, Вот мы хотим перемен. Да. И все. Что думаете про то, что отбылось гэтымі днями, вот в час выборов, после выборов? Это очень страшно, и мы хотим мирно все решить, чтобы он ушел, и живе Беларусь. Все. Что добавите? То же самое. Все устали. За свободу. Дякую вам за выбор. Живе Беларусь! У нас есть планы, мы должны его четко придерживаться. У нас планируется завтра забастовка на госпредприятиях и на всех заводах. Если они сделают это, то это нам очень поможет. И мы свергнем эту власть. Откуль у вас така інформація? Ці ви некие знайомі, сябри, хтось казав про те, що збираються бастувати? Мы просто знаем, что это единственный вариант избавиться от этой власти. Она очень боится, что завтра забастуют заводы. Просто если не забастуют заводы, то у офицеров, у наших, у ОМОНовцев будет зарплата. Если нет, если они забастуют, то им не на что будет платить деньги ОМОНу. Есть некие, як это сказать, признаки того, что да, отбудется этот страйк. Да, потому что если анализируя прошлые дни, если мы знаем, насколько мы знаем, что МТЗ вышел на забастовку, к нему приезжал премьер-министр, был диалог, но, я так понимаю, никакого конструктива. БТ вчера тоже планировалась забастовка на понедельник. Я очень жду, что БТ все же проявит себя. Дякую вам велике, дякую. Всього доброго. Ось так, тепер бачимо, іде колона людей, яка може прогулюватися, може вертається з площі Незалежності. Ось таким чином люди йшли сюди, у гэты бок, по вулиці, скрозь по вулиці. Добрий день, дозвольте, коли ласочка, вам питання. Скажіть, дякую велике, і живе Білорусь, так? Скажіть, коли ласочка, які ваші ураження від сьогоднішнього дня? Мы не ожидали, что столько народу будет. Думали, будет много, но намного меньше. Ну, хотелось бы, чтобы это все-таки какая-то точка была, чтобы это все закончилось, чтобы мы победили. Мы с утра были очень расстроены. Чего? Мы посмотрели и думали, что приехала в поддержку нашего прекрасного таракана очень много людей. Но потом мы пришли и увидели, что нас просто в 1000 раз больше. Ну, там казали так, что країну хочуть розділити, ми не дадим її розділити. Поэтому сразу и Мы видели вас на площади, мы смотрим Белсат. Дякую велике. Що ви думаєте про ці заклики, заяви, що хтось когось... Это вранье все. Никто Беларусь не будет разделять. Нужна как отдельная государство. Буквально всех сейчас как-то пленных. Ну, как это сделать, вопрос? Да, надо выпускать, надо вырывать этих людей. Ну, как их выпустить, непонятно. Что делать? Что вы думаете про этих зневоленных, про то, что отбылось вот у... Да это беспредел полнейший, это ужас. Ну, это очень страшно, это ужасно, это фашизм. Министра МВД должны арестовать. Да. Это надо всех судить, людей, причастных к этому, всех ОМОНовцев, все до одного под суд. И судей, которые выписывали эти протоколы, и которые судили людей. Понимаете, надо всех под суд. В принципе, надо разбираться и с учителями, с нашими, которые подписывают и которые делают вот такие вещи, противозаконные. И за все должны ответить люди, что вот сделали, и на чьей совести. Дякую вам велике, дякую. Всего вам доброго. Всего доброго. Идем людей. О, добрый вечер, мамы с детками, да. Все время Белсат. Дякую вам. Так, спасибо вам огромное за вашу работу. Дякую. Не только за те 3 дня, когда не было интернета, но и за то время, когда он был, но люди... Понимаете, БТ же смотреть невозможно было. Вот мы смотрели только вас. Дякую великий, Белсат працює для вас. Дякую вам за добре слово. Ні, але ми б хотіли, щоб ви кілька слов сказали. Ви чому сьогодні вийшли, чому вам це було важливо? Я вам скажу, я мама 3 детей. Я вообще впервые в жизни куда-то выхожу, потому что до сих пор, как все люди, да, было какое-то
ожидание того, что что-то поменяется к лучшему. Но на сегодняшний день уже молчать просто невозможно. Невозможно, страшно смотреть все эти жуткие фотографии с побоями людей. Я не хочу, чтобы через 5 лет моего ребенка так побили. И моих младших 2 детей, которые сейчас дома. Сегодня я старшего уже взяла с собой, чтобы он понял и увидел это все. Какой у нас прекрасный народ, какой красивый народ, какие у нас добрые, замечательные люди, которые убирают за собой весь мусор, вывозят это все. Ничего на улицах не валяется, чистота и красота. Мешочки висят, скотчем приклеены, это счастье. И я хотела бы сказать, чтобы наши мамы спали спокойно, чтобы их сыновья могли вернуться ночью с работы, вечером, чтобы они могли встретиться с девушкой. И, понимаете, чтобы мамы могли спать, а не так, как то, что сейчас происходило. Верите вы то, что так может быть у нас? Верим, можем, переможем! Дякую велике, дякую велике. Ну, ось такі от міркаванні ў людзей. Дарэчы, што да фотаздымкаў, то сапраўды людзі неслі з сабой плакаты з фатаграфіямі збітых людзей, якія маюць вельмі цяжкія траўмы. І вот гэтыя каляровыя плакаты яны прыносілі з сабой, і яны размясцілі частку з іх на будынках, якія тут на праспекце по ходу колонны были развешаны на стенах для того, каб все могли побачить, что адбывалася гэтымі днямі. Ну, про настрой людей можно нават не казаць, ён просто бачны. Тым нашим гледачам, якія нас зараз бачаць, я думаю, все зразумела. Вось цікавы плакат, зараз мы поразмаўляем з гэтымі людьми. Добрый день, калі ласка, дозвольте вам слово. Заводы, бастуйте, мы поддержим. Ну, я как айтишник готов поддержать и сам уже скидывал в поддержку и протестующим, и потерпевшим от такого жестокого насилия. Ну и также надо поддерживать и работящих, которые не смогут получать заработную плату. Мы готовы поддерживать всей страной, и мы все едины. Надо нести эту ношу все вместе. Як вы лічыце, што гатовы солидаризоваться сегодня люди, айтишники, так скажите? Солидаризованы полностью, потому что был протест на ПВТ, пришло очень много айтишников, которые поддерживать и уже душой болеют, не могут работать дальше. Как так можно наблюдать со стороны? Это когда страну такой идет подъем. Это очень правильно, что сейчас вообще национальное самосознание поднялось просто на максимум. Люди начинают вспоминать белорусский язык, начинают о нем разговаривать. Люди понимают, что мы не одни, мы тут все вместе и должны вести нашу страну к светлому будущему, а не загнивать и ждать этой какой-то странной стабильности, терпеть все это. Дякую вам велике, дякую. Идем далее. Так само вот бачим молодого человека с бело-червоно-белым стягом, з імі поразмовляем. Добрый день, молодой человек, хотели с вами поразмовлять, да, вы с бело-червоно-белым стягом, чему? Потому что мы за свободу, мы за перемены, мы за новое, за стабильность, за нового человека, чтобы люди были свободными и могли наконец-то поменять флаг на красно-белый. Чему вы лічыце, что гэты флаг, он такі вот... Это флаг свободы, флаг, не знаю, перемен. Когда в 96 году он был символом перемен, символом, опять же, свободы, да. Да, дякую вам. Але скажите, вот долгие годы за стяг можно было отрымать там 15... Да, это очень непривычно, что люди ходят в городе, и они на машинах, они везде, они уже на зданиях. Но это круто. Это... Что это означает? Магчимы такие измены, як вам подається? Конечно, да. Сегодня вообще все, мне кажется, сегодня люди показали, что их много, и возможно все, и возможно смена, и возможно свобода. Дякую вам велике, дякую. Идем далее, так само бачим все, спресс-люди с бело-червоно-белыми стягами, так. Будем спыняць яшчэ
Добрый день, молодые люди. Дозвольте вам питання. Як ви лічите? Усім, питання усім, коли ласка. Ви ці сподіваєтеся, що да, зміни рушили, ці це тільки початок тих змін. Що вам подається? Сьогоднішній день це, як це сказати, це початок чи це завершення? Що? Это только початок. Мы все так думаем, что это только початок и что перемены почались. Все, я пам'ятаю. Капітан Кагомель. То скажи, коли ласка, що там з гуком. Як ми бачимо, ми страцілі гук, страцілі спалучэнне з Галінай Абакунчык. Спадзяемся, што мы яшчэ вернемся ў Менск, але мне вельмі спадабалася цішотка вось апошняй удзельніцы шэсця, у якой было напісана New Opportunities, Same Dreams. Гэта вельмі сімвалічна, што новыя магчымасці, але тыя самыя мары. Тым часам хацела б звярнуцца, каб мы ўсе разам з вами падумалі. Сёння быў вельмі важны дзень, вельмі лёсавызначальны для нашай краіны, але ўсё ж такі важна задацца пытаннем, што далей, і гэтае самае пытанне ставіць Юрый Дракахруст з радыё «Свабода». Вось што ён піша. На мітынг супраць Лукашэнкі прыйшлі некалькі соцень тысяч чалавек. Самае малое 200, піша аналітык «Свабоды». Шмат гадоў апазіцыя марыла, вось выйдзе на вуліцы 100 тысяч чалавек і ўсё, рэжыму капец. Чытаю, як ёсць у артыкуле. Сёння выйшла больш, аднак рэжым не думае здавацца. Імаверна, мы назіраем кульмінацыю народнага пратэста. Часта збіраць такую колькасць можа не ўдасца. Падтрымліваць мабілізацыйную гатоўнасць велізарнай колькасці людзей вельмі цяжка. То бок, калі цяпер пакрычаць, выгарыцца і разысціся, наступным разам такой колькасцю можна і не сабрацца. Таму лагічна было б цяпер прыняць нейкае рашэнне, што рабіць далей і які наступны крок. Патрабаванні зразумелыя, Лукашенко іх адмаўляецца выконваць. Не ўдаецца дамовіцца нават пра вызваленне палітвязняў. Што далей? Самаарганізацыя грамадства – гэта выдатна, але наступны момант, калі хтосьці павінен узяць на сябе адказнасці. Тут бракуе лідарства. У адваротным выпадку ўвесь пратэст можа рассеяцца ў прасторы і часу. І ні да чаго не прывядзе. На жаль, гэтай думкі спадара Дракахруста вельмі рэальнай, і мы ўсё ж такі разумеем, што трэба накіраваць усю гэтую энергію, якую вызвалілі беларусы. А мы бачым, што мы можам зараз вярнуцца на наш стрым і паказаць вам вуліцы Менску і ўсіх гэтых неверагодных людзей, у якіх абудзілася нацыянальная свядомасць са сцягамі, з транспарантамі, з рознымі плакатамі. Дарэчы, в адной з нашых смс-аў паведамленняў ад гледачоў мы прачыталі, што калі ласка, людзі, не выкідвайце свае плакаты, збірайце іх для будучага музея. Мы люди за 40. Дякую вам великий. И мы видим вот эти лица светлые, одухотворенные, позитивные. Они умные, они хорошо пахнут, они хорошо выглядят, они хорошо говорят. Это будущее Беларуси. Нужно дать дорогу молодым. Дякую вам великий. Дякую. Всего вам доброго. Вот будем далей размаўляць з людьми. Вітаю вас. Хотела б вас запытать, кто прокомментуе. Мы не просим уходить. Напевно, мужчина гэтым разом возьме на себе слово. Ваши настроі сёння. Мы вельмі довольныя гэтым святам, якія нам дазволілі правесці ў Менску. Вельмі цудоўна, што нікога не затрымалі, нават пасля учорашняй сітуацыі з затрыманнем у Брэсце. Як вы думаеце, на гэтым скончыцца затрыманне, ці яшчэ рызыка такая ёсць? Ці гэта ўжо ўсё, адліга? Увогуле не ведаю, што будзе далей, але ўсё кожны дзень змяняецца і нават не ведаю, чаго чакаць. Дякую вам. Што вы думаеце? Але мы працягнем. Дякую вам. Што вы думаеце? Што заўтрашні дзень прынясе? Спадзяваемся, што толькі добрае, але мы не можам ведаць. Спадзяваемся, што завачане таксама будуць падтрымліваць
усіх. И наш так называемый президент уедет из нашей краины и дозволить нам жить. Ну, ён не згодны, ён кажа, што краіну там нехта раздзірае, нехта хоча падзяліць, што не дазволім, не аддадзім краіну, а хто, каму, што. Што думаеце пра гэта? Я буду по-русски, хорошо? Як вам зручно, да. Во-первых, я хочу поблагодарить вас за то, что вы, несмотря на все то, что задерживают прессу, смелые работаете, показываете нам правду, рассказываете. Так, а по поводу... Относно того, что не дадим краину, и там не дадим не разделить, и не дадим ей... Говорит президент? Ну так. Глупости он говорит. Я не верю. То, что он говорит, мы... Ой, я потерялась, простите. Ну, что нехто тут за мяжы нечым кіруе, вам нехто кіруе, ці вы самі Никто пришли? нам не кируя, мы сами по себе, каждый выходит, как считает нужным. Кто-то в районе, кто-то приехал в город. Но сегодня очень много людей. Люди поднялись, люди проснулись. Нами никто не кируя, это точно. Это громадянская позиция, да? Это громадянская позиция, мы сами по себе. Вот друзья собрались, дети, и мы вместе. Мы пришли высказать свою точку зрения, свое несогласие. Дякую вам велике. Вам спасибо. Дякую. Всего доброго. Ага. Ідём далей, таксама сустракаем усё новых і новых людзей, вельмі сапраўды прыгожых і ўзнёслых. Но мы просто не можем не дать вам слова. Я так разумею, вы с дочкой, правильно? Да. Чему вы лічыце важным, каб яна это побачила? Потому что происходит исторический момент сейчас у нас в стране. Дай Бог, я хочу, чтобы сегодняшний день он стал переломный. Если он сегодня не будет, он наступит завтра. Я хочу, чтобы она видела, чтобы она это показывала детям своим. Дай Бог, чтобы я дожила до внуков, и я рассказывала, мы фотографировались. И это исторический момент, он будет внесен в историю, когда наши люди, просто... свергли вот весь геноцид, все зло, что у нас есть в Беларуси. Я очень на это надеюсь, и я верю в это, я знаю, по вере нашей будет и нам, поэтому это замечательно, поэтому она со мной, мы не могли пропустить этот праздник. Дякую, велике, дякую. Всего доброго. Идем далее. Добрый день, молодые люди, ласка, вы скажите свое слово. Адносно вот символики, да? Вельмі шмат сьогодні чырвона-белых сцягоў. Як вы до гэтага ставіцеся? Не так дуже їх улада вітае, прынамсі. Не так дуже вітае, але мы за перамены, жыве Беларусь, і гэта не 10%, якія нам далі выборы. Пасля выбораў, да. Да, ці сапраўды верыце вы ў тыя 10%? Реально 80% мы сегодня увидели, за кого они. Те, кто приехал на ту площадь, люди подневольно оказались. Их снова поставили на колени, других слов нет. Як вам падаецца, што далей трэба рабіць, да? Ці дастаткова людзей, каб разглядаць эту ситуацию? Ці у Лукашенко, ці можна сказаць, што нас мало, вот столько, ёсць недовольные. Однозначно нас немало, надо двигаться дальше, развиваться и строить свою лучшую страну и свою лучшую жизнь. Что далее робить, як вам подається? Нужно двигаться в том же направлении. Работать и работать. Никто не отказывается от работы. Так, але вот сёння ці шмат людзей выйшла, чыё меркаванне трэба слухаць. Ці гэта не так шмат у адносна ўсей краіны, як вам падаецца? Мне падаецца, конечно, я вельмі ўражана. Я столько людей и таких людей с таким духом свободы не видела ніколі ў сваём жыцці. Поэтому гэта такі гістарычны момант, і я вельмі рада, что мы не засталіся дома, что мы не засталіся, и гэта было бы параўнальна, как это по-белорусски, предать себя, да. На самом деле мы сами были в шоке от такого количества людей, мы сами не ожидали, что столько людей выйдет сюда, и очень переживали, все ли придут, все ли смогут, но наверняка такая же часть еще не смогла прийти по каким-то разным причинам, поэтому эта атмосфера вообще потрясающая, люди все очень улыбаются, добрые лица, люди, видно, что интеллигентные, грамотные, образованные, умные. В общем, мы за перамены. Дякую вам, дякую. Добре,
будем ісці далей і таксама размаўляць з людзьмі, што іншыя таксама думаюць удзельнікі сённяшняга вечара, сённяшняга дня. Добрый день. Молодые люди, дозвольте пытанне вам, можна? Ласка. Вот гэта колькасць людзей, якая сёння прыйшла, да? Вот як бы вы ацанілі? Па-першае, як много і што это азначае? Людей было вельмі много, і гэта азначае, што ўжо канец дыктатуры, я лічу так. Ці сапраўды канец? І вот сённяшнім днём дыктатура раптам прападзе? Не, раптам не прападзе, але уже зваротнага шляху няма. Я думаю, что просто это знак, что народ выразил свой протест и показал, что будет далее. Дякую вам, дякую вялікі. Ага. Идем далей. Добрый день, дозвольте вам пытанне. Скажите, калі ласка, ну вот пасля сённяшняга дня, як вы лічыце, што ўлада павінна была б зрабіць? Она повинна была стать на колени перед народом, извиниться и сложить все свои полномочия. Вот это она должна была сделать. Саша, уйди, Санек! Дякую вам вялікі, дякую. Живе Беларусь! Живе. Вот так. Молодой чоловік, ну от вам питання. Вот кажуть удзельнікі акції, що влада повинна скласти просто свої повномоцтва після сьогоднішньої акції. Вот только что люди сказали. А коли не складе? Белсат. Забастовки продолжатся. Ну, я не отвечаю за всех, потому что я просто айтишник, то есть не работаю на заводе, но я ожидаю, что заводы продолжат забастовки. Вот. И не дай бог, какая-нибудь партизанщина начнется, Беларусь партизанская. Но это в самом жестком случае, если, например, зеленые человечки появятся. Вот. Куда смотреть? На вас? На меня, да. Хорошо. Да. Белсат, да? Да, конечно, да. Ну, дякую велике, дякую. Ну, всего доброго. Рушим далей. Бачым, што ідуць і з раварамі, і ідуць так з вазкамі, і зноў жа бачым, што на кожным слупе вісяць гэтыя мяшэчкі з пустою тараю, у якую людзі пазбіралі пляшкі ад вады, якую прывозілі удзельнікі альбо машыны, уладальнікі аўтамабіляў, якія спыняліся на узбочынах і выстаўлялі упаковки з гэтай вадой для того, каб яе маглі браць людзі, якія тут ішлі гэтым сённяшнім спякотным днём. Дякую вам. Добрый дзень. І вам таксама дазвольце пытанне, калі ласка. Што мусіць змяніцца ад сёння? Ці яно зменіцца само, як вы лічыце? Я лічу, што яно ўжо змянілася. Ужо зусім іншы народ. Ужо зусім па-іншаму думаюць. Дараваць яму ніхто гэтага не будзе, тое, што зроблена. Таму я лічу, завтра будзе страйк усеагульны, і ўсё ж такі нашы людзі перамаглі. Дзякуй нашым людзям, дзякуй, што яны ёсць у нас. Не даруем што? Не даруем злачынства, не даруем тое, што білі людзей забівалі у турмах. Смерці не даруем. Не даруем хлусні страшэннай, няпраўдай. Людзі выйшлі за тое, што іх падманулі ў чарговы раз. Недаравальна. Люди выйшлі з мірнай акцыяй. Прыняты былі меры, якія страшна глядзець на гэта ўсё было, на гэтае збіццё, на гэтыя пакуты людзей. І зараз многія пакутаюць у вязніцах. Мы з імі, мы перажываем за іх. Што думаеце, чаму так робіцца? Это слабость улады. Это без улады. Это все. Ці магчыма у такім стане нешта, ну, як бы, якім чынам можна яе змяняць? Вот так, скажем так, такое пытанне. Як вам падаецца зараз? Ну, зараз залежыць ад кожнага чалавека, хто прыйшоў, а іх вельмі шмат. Поэтому хтосьці застаўся дома, хтосьці прыйшоў, не пабаяўшись рэпрэсій. Але калі гэта колькасць гэтых людзей памножыць на сотню ці на 1000,
Мы бачым, што наш стрым перарываецца. Галіна Бакунчык размаўляла з мінакамі ў цэнтры Менску, з людзьмі, якія захацелі распавесці, чаму сёння яны выйшлі да падтрымаць. какого Галіна толькі не падыдзе, прычым як самі гаспадарства бачыце, пратэст пакрысе разыходзіцца. Вось уласна распавядаюць калегі з нашай Нівы, што каля Валадаркі выступіла, напрыклад, жонка Міколы Стыткевіча, палітвязня Марына Адамович. Таму народ уже высказаў сваё меркаванне, разыходзіцца пакрысе па дамах, па сваіх спальных раёнах, але ўсё яшчэ даволі плотны натоўп на сталічных вуліцах. Мы ж, напэўна, зноў перенесемся відэа, прынамсі з відэа ў Менск, каб гаспадарства бачылі, як гэта выглядае. І узгадалі, так, як гэта выглядала пад стэлай яшчэ некалькі гадзінаў таму, дзе сабраўся велізарны натоўп. Больш за 200 000 чалавек сабралося, каб выказаць сваю салідарнасць. Вось. І, уласна, гаспадарства, далёка не кожны з іх, з гэтых больш як 200 000 чалавек, падаюць лічбы пра 270 000 чалавек, далёка не кожны з іх чуў зварот кіраўніцы штаба Віктара Бабарыка, Марыі Калеснікава, которая, уласна, на плошчы і звярнулася да гэтых дзясяткаў, то есть сотень тысяч беларусаў. У вашай увазе. Тыя, хто не мог пачуць выказванне, бо мы ведаем, што гукаўзмацняльная тэхніка не была настолькі моцнай, каб людзі былі, але ўжо зараз мы бачым Марыю на нашых экранах. Мирное несогласие, которые участвуют в забастовках, за их гражданскую позицию, и мы дальше будем бороться с этим режимом и не успокоимся, пока Беларусь не станет свободной. Завтра мы подаем заявление в Генпрокуратуру по части по убийствам двух граждан Республики Беларусь, мирных граждан, которых хоронили вчера и сегодня. И мы будем, по пыткам тоже будем требовать расследования и возбуждения уголовного дела. Какой это разговор с властью сейчас? Мы призываем всех чиновников, силовиков, людей, которые работают в государственной СМИ и телевидении, сейчас стать на нашу сторону, поддержать волю народа и начать диалог, строить. Да, спасибо. А лічыце ли вы, што вось гэта, ўсё, што адбываецца, гэта перамога ўжо? Як вы думаете? Перамога адбылася тады, калі беларусы адчулі сябе вольнымі, свабоднымі людзьмі. І гэта ўжо не спыніць. Это ўжо не спыніць, кажа Марыя Калеснікава. Выбачайце, што цябе перабіла. Да, канчатковай перамогі яшчэ все-таки трохі шляху у Марыі Калеснікавай і іншых паплечніцаў застаецца, бо прынамсі ні Александр Лукашенко, ні міністр унутраных спраў Юрый Караев не збіраецца сыходзіць у адстаўку. Гаспадар Юрый кажа гэта проста таксама, як і ягоны начальнік Александр Лукашенко кажа гэта наўпрост, што нікуды яны не збіраюцца, таму яшчэ все ж таки не так все відавочна, прынамсі для самой вертыкалі. Тым часам менчукі, якія ішлі ад стэлы да плошчы Незалежнасці, затрымоўваліся каля будынку КДБ, і мы зараз з вами можам паглядзець гэтыя кадры. Яны прыходзілі каля будынку, бо ўрэшце ў СІЗА КДБ знаходзіцца Віктар Бабарыка, кіраўніком яго штаба ёсць Марыя Калеснікава. А таксама Сергей Ціханаўскі. Мы бачым гэты велізарны натоўп, бачым людзей на прыступках будынкаў КДБ. Людзі трымаюць плакаты, бел-чырвона-белыя сцягі і праносяць велізарны сцяг па праспекце. І, галоўнае, скандуюць «выпускай, выпускай, выпускай». Тым не менш, ніхто з будынку КДБ не выйшаў і, на жаль, нікога не выпусціў. Нагадаем, што самым Віктарам, ягоным сынам
панам Эдуардам Бабарыка. Сын быў кіраўніком ягонай ініцыятыўнай групы, калі спадар Віктор Бабарыка быў яшчэ вылучэнцам на кандыдата ў прэзідэнта. За абодвума Бабарыкамі няма ніякай сувязі на працягу вось ужо амаль 9 дзён. Пра гэта пішуць адвакаты, так. Іхныя адвакаты не могуць трапіць да сваіх падабаронных, і прычына ўсё адна і тая ж называецца, цытата, тэхнічныя прычыны. Па тэхнічных прычынах яны не могуць пабачыць сваіх кліентаў. Тым часам мы не маем і інфармацыі пра тое, што адбываецца з Сергеем Ціханаўскім. Вельмі даўно мы не чулі нічога ад яго, але думаю, што варта будзе спраўдзіць. Пішуць нам нашыя гледачы, дзякуюць за працу, што глядзяць. Дзякуючы вам, у мяне ёсць магчымасць сёння ўбачыць сваю дачку Жэнечку. Буду шукаць яе ў вашых рэпартажах. Жыве Беларусь. Вельмі прыемна, мы заўсёды з задавальненнем паказваем шчырых беларусаў. Магчыма, яшчэ хтосьці кагосьці зараз знойдзе. Праўда, думаю, будзе это все-таки не проста, бо спадарства вялі так, уласна, на гэтым фота можа сабе паставіць в сацыяльную сетку, думаю, і затэгаць сябе. Так, ледзь не кожны чацвёрты, як паведамляюць, менчу жыхар нашай сталіцы, і затэгаць сабе, так, распавесці, што ён там быў, і мне падаецца, што сталіца выйграла гэтае своеасаблівае спаборніцтва. У іх чырвона-белы сцяг найдаўжэйшы. Альбо мне здаецца, што ўсё ж такі яны спалучылі некалькі сцягоў. Дарэчы, у гэтым самым месцы літаральна некалькі гадзінаў таму быў мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, і там па заяўленнях афіцыйных было 75 000 чалавек, і яны займалі літаральна невялічкую частку гэтай плошчы і казалі пра ўсю падтрымку. І Лукашенко сказаў, што вось зараз мы вам паказалі, хто гаспадар у краіне. Я думаю, што Александру Лукашэнку варта зірнуць на гэты фотаздымак і сапраўды зразумець, хто гаспадар у нашай краіне. Я думаю, не заўважыць гэта было складана, з тым, што пра лічбы можна доўга спрачацца, але калегі з Тутбая ўжо паспелі даволі цесна гэтым заняцца, і там было, в залежнасці, канешне, як блізка людзі стаялі, аж так дакладна калегі не падлічылі, але ад 10 до 30 з чымсьці тысячаў чалавек, ніякіх, канешне, 75 там не было. У самым лепшым выпадку, калі плошча, дзе прамаўляў Александр Егорович, была цалкам запоўнена, тады да, можа быць там 1030 і набралося. Тым часам мы зноў паказваем, што гаспадарства адбывалася на сталічных вуліцах, тысячы людзей. Чырвона-белае мора, уласна, ось на ваших экранах. Тым часам пішуць нам нашыя гледачы. Мы, сям'я медычных работнікаў, сёння выйшлі на марш свабоды ў горадзе. Мы супраць гвалту, рэпрэсій, мы за свабоду. Пішаце вы нам. Таксама паведамляеце пра тое, што мы невероятныя. Дзякуй вялікі, вельмі прыемна гэта чуць. Але ўсё ж такі моц у беларусах, якія выходзяць на вуліцы. Хотелось бы сказать, что лучше бы те деньги, которые заплатили тем людям, которые приехали на митинг АГ и за время отсутствия интернета, дали на лечение 3 малышек из Беларуси. Гаспадарства, там такая справа, што далёка не всем нават заплацілі, наколькі вядома, за гэты мітынг бюджэтнікаў, некаторым проста прыгразілі стратаю працы, і таму яны туды прыйшлі. Недавно мы паказвалі кароткае інтэрв'ю са спадарняй Марыі Калеснікавай, і, уласна, яна трохі удакладніла сваю пазіцыю. Яна заявіла пра намер падаць заяву ў суд на дзеянне сілавых ведомств падчас акцыяў пратэсту, і кароткая цытата. Заўтра мы падаем заявление по фактах смерти у людей, гвалту над людьми. Той, кто применил гвалт, обязаны понести отказность по законам Республики Беларусь, заявила спадарня Калеснікова. Кроме гэтага, она заявила, что все протестовцы патрабуюць вызвалення ўсіх палітычных вязняў, а іх спадарства в нашай краіне паводле беларускіх праваабаронцаў прызнана 26 асобаў, у тым ліку і сам Віктор Бабарыка, кіраўніком выбарчага штабу которого з'яўляецца спадарня Марыя Калеснікова. Тым часам ёсць яшчэ людзі, якія лічацца загінулымі, якіх сваякі не могуць знайсці. Гэта каля 80 чалавек, і мы нават не ведаем, колькі яшчэ людзей застаюцца ў ізалятарах часовага утрымання. А тым часам на цэнтральнай кнігарні на праспекце Незалежнасці ў Менску на адным з
з балконаў на ўсю моц уключылі перамен Віктара Цоя. Так што яе чуваць на ўвесь праспект і народ падпевае. Людзі пачалі вывешваць на будынках бел-чырвона-белыя сцягі, павесілі сцяг і над крамай «Звезда». Так паведамляе тэлеграм-канал «Радыё Свабода». А мы зараз гэта праверым і злучымся з нашым карэспандэнтам Дмітром Міцкевічам, які зараз знаходзіцца ў самым сэрцы нашай сталіцы. Зміцер, дзе ты, што зараз адбываецца побач з табой? Мы спрабуем спалучыцца з нашым карэспандэнтам Дмітром Міцкевічам. Зміцер, ці ты нас чуеш? І ось у вас з'являецца на ваших экранах Зміцер. О, і вельмі цікавы плакат. Зміцер цэлы дзень відавочна на нагах. Бачна, што мала спаў. Так, і не ведаю, што ён в эфіры. Але відавочна, што плакат, які ён сам падрыхтаваў, ну, в сэнсе, сам туды паклаў, не спадзяюся, не сам все-таки намаляваў. Зміцер Міцкевіч, мы цябе бачым і чуем, можаш распавядаць. 7. До 10 павінен далічыць спадачу Зміцер. І тады пачнецца стрым і пачнецца ягоны ўваход. Ёсць? Ёсць. Я в эфире? Так. Добрый вечер, поважанное господарство. С вами я, Зміцер Міцкевіч. Гэта зноў я, да, вось бачыце, у мяне на твары просто прям бачныя следы сённяшняга майго руху, таму што правёў я шмат часу каля стэлы, сонце паліла, надвор'е было цудоўнае, як і атмасфера, якая панавала і працягвае панаваць на вуліцах Менска. Выбраў я вось такую лакацыю для пачатку стрыма. Паглядзіце на гэты цудоўны плакат. Сёння мы размаўлялі, дарэчы, пра плакаты, і тут вось проста такая рэч, зварот звычайных беларусаў да уладаў нашай з вамі краіны. Вось такая вот рэч, ведаеце, сапраўды, а разлучыліся людзі верыць в тое, што кажа ім дзяржаўная прапаганда. І менавіта таму, напэўна, мы і бачым сёння тут, я не ведаю, колькі людзей, немагчыма гэта палічыць, таму што я вось столькі за сваё жыццё, ну рэальна, ну не памятаю. То бок гэта рэальна сапраўды нешта змянілася. Мы сапраўды бачым агромную колькасць беларусаў, якія выйшлі, якія мірна пратэстуюць. І прытым не проста мірна пратэстуюць, яны паказваюць усім, наколькі арганізаваныя нашыя людзі. Вось нават гэты падвоз вады, да ўвогуле, я вам зараз раскажу. Нас з аператарам людзі, якія пусцілі нас у кватэру паздымаць зверху весь від на стэлу, яшчэ і накармілі. Першы раз за 7 дзён і нармальна паеў, на секундачку. Дык вось, яшчэ і накармілі, напаілі, далі з сабой цукерак. Увогуле не хацелі адпускаць, але так проста не атрымаецца. Я вось зараз тут, і зараз мы працягнем нашу працу, працягнем размаўляць з людзьмі і пытацца іх вось і пра гэтыя рэчы, пра тое, што згубілі яны страх, ну і увогуле пра перспектывы. Давайте будем просто подыходить до людей, пытаться, як у іх справы. Добрый день, Белсат, телебачення. Скажите, коли ласка, чему вы тут, як вы себе почуваете? С цензурой, без цензуры как? Можете без цензуры. Ну, я против действующего режима настроен. Я за свободу слова. И чтобы наконец-то этот усатый цензура таракан наконец-то ушел и перестал трогать людей. Самае галоўнае пытанне, якое вот мяне цікавіць, што далей? Вось сабралася шмат народа, реально, ну, беспрэцэдэнтная рэч. Але, як кажа Александр Мостовой, ну а дальше-то что? Дальше проведение честных выборов, то есть с явкой, со всем. И тогда уже белорусский народ выберет своего лидера и пойдет с ним дальше. А что мусить примусить? И против насилия. Мы за свободу и против насилия. Пожалуйста, услышьте нас. Мы за свободу и против насилия. Ничего личного. Пожалуйста, мы хотим жить мирно. Услышьте нас, пожалуйста. Все будет добро. Все будет добро. Белсат. Так вось, да, што менавіта мусіць адбыцца, каб вось гэтыя выборы свободныя наступілі? Ну вот далей, что робить? Ну, если честно, я так сильно не разбираюсь в этом, но нужно, чтобы государство просто осознало, что большое количество людей хочет честных выборов. Без этих вот всех, как у меня вот в 202-й школе,
на участке. Приехал ОМОН, чтобы разогнать мирных людей, которые захотели услышать честные результаты. Начали кидать в них гранаты прямо в жилом районе, на Уруче. Я хочу, чтобы этого не было, просто чтобы люди могли узнать правду. Это все. А после выборов или после, когда... Что вы именно спрашиваете? Что вы хотите, что далее? Як менавіта добиться гэтых выбораў? Што зрабіць? Выходить на улицу и не сдаваться. Ну, конечно, это простые слова. Я больше просто ничего такого подробного сказать не могу. Вот. Супер, дякую велике, поспехов вам. Счастливо. Дякую велике. Бачите, слухайте, реально приємно, да? Вот насамрэч мы бачым шмат народа, і вось людзі і самі падыходзяць, нешта хочуць сказаць. Добрый дзень, тэлебачанне Белсат. Вось хочам вас запытаць, чаму вы тут і ўвогуле, як вам настрой, як вам гэтая атмасфера? К сожалению, я не так хорошо владею белорусской мовой, поэтому буду отвечать на русском языке. Мы с супругом здесь присутствуем, потому что болеем за свой народ, за своих жителей, за всю Республику Беларусь. И мы не могли остаться безучастными. Всю неделю мы активно участвуем во всех мероприятиях, и вот сегодня тоже пришли сюда. Потому что мы свободные люди, мы умные, мы образованные, мы сильные, мы целеустремленные, и мы заслуживаем раз в 5 лет быть услышанные. Поэтому мы хотим, чтобы наши голоса были честными, и если выборы были честные, зачем от нас прячут наши голоса? У меня ось одно пытанне. Зразумела, сабралася шмат людзей, беспрэцэдэнтная рэч. Я такога ніколі в жыцці не бачыў, сапраўды. Але далей што? Дальше мы будем идти к своей цели. Мы цели эту достигнем. И мы, посмотрите, какие мы клевые, мы вообще мирные, потрясающие, просто потрясающие люди. Мы хотим уезжать из нашей страны, мы будем жить в нашей стране. Мы верим, что каждый белорус — это как частичка всего целого. Поэтому мы, наверное, сможем жить даже без президента. По-вашаму, што менавіта якія дзеянні мусяць прымусіць гэтую ўладу, скажем так, пайсці на нейкія змены? Я надеюсь, что совесть все-таки есть у человека и во всей этой системе. Поэтому люди, которые носят погоны, опомнитесь, потому что это невозможно. У вас есть семьи, у вас есть друзья, дети, родственники, соседи. Опомнитесь, на ваших руках теперь кровь. И, к сожалению, белорусы об этом уже не забудут, но совесть, которая приведет их к нужному результату, исходу событий, безусловно, даст нам в наши сердца где-то зарубцует эти раны. Поэтому очень надеемся, что совесть все-таки есть у этих людей. Добре. Дякую вам вяліке, шчасліва вам. Дарэчы, вось вельмі важная штука. Слоган «Не простим» сёння некалькі разоў гучаў на стэле з вуснаў всіх, хто там сабраўся. І гэта вельмі важная рэч, вось калі мы разумеем, пачынаем разумець тое, чым кіруюцца гэтыя ўлады і ці сапраўды будуць яны чапляцца, як той казаў, сінімі пальцамі. Вось насамрэч вельмі важная штука, вельмі складана, пра якую цяпер зараз меркаваць. Зноў жа, зараз запытаемся ў людзей, што яны думаюць і на гэты конт. Добрый день, телебачение Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы тут, увогуле, як вам атмасфера? Атмасфера класс, я думаю, что это один из самых важных дзён наогул у гісторыі сучаснай Беларусі. Я вельмі шчаслівая, што я тут сёння і бачыла на свае ўласныя вочы ўсё тое, што адбываецца. Глядзіце, вось цім задаю гэтае пытанне. Цудоўна, шмат людзей сабралася, беспрэцэдэнтная рэч. Але што далей рабіць? Я думаю, што пляны ёсць, шмат на што паўплывае забастоўка, але тое, што сёння людзі выйшлі на вуліцу, я думаю, дадае давер і упэўненасці ў сваіх дзеяннях заводам, фабрыкам і людзям, якія будуць ствараць падставу для таго, каб улады проста не ведалі, што ім рабіць і прымушаны былі аддаць уладу так. Слухайце, вот як вы думаеце, калі Саня зараз убачыць вось гэтыя кадры, ну ему ж адназначна пакажуць. Вось як думаеце, што ён падумае? Я не могу думаць так, як ён, тому што я думаю, што я наогул не вельмі адэкватны чалавек, таму нават не хачу. Добра. Наше мінулае.
І минуле повинно заставатися там, а у нас напереді світле будучиня. Добре, велике дякую, щасливо вам, поспіхів, до побачення. Да, бачите, які класні міркування. Добрий день, телебачення Білсат. Ось хотіли вас запитати, увогуле, як сьогодні у вас настрой, увогуле, як вам, в принципі, вся ця атмосфера? Добрый настрой, победный. Не ведаю, мне 30, чекав я гэта гадоў 20, напэўна. Ну і увогуле, напэўна, дачакаліся. Ну, бо ўжо, ні ў якім разе уже не ведаю. Нема пути назад. Нема. Толькі ўперад, толькі перамога, толькі адстаўка, толькі крымінальныя справы сілавікам. Ну, бо гэта цярпець, як здзекуюцца над людзьмі. Я жыву там каля Акрэсціна. Мы падыходзілі да Акрэсціна, там просто людзі выходзяць сінія. Я ніколі не бачыў такіх пабояў. Сінія, ну, прабачце, жопы, сінія ногі, сіняя спина, ўсё сіняе. Як так можно бить людей? Я не понимаю. Это собаки, которых просто спустили на мясо. И они повинны отказывать по всей, ну, я не знаю, по законам Беларуси, по международным законам они повинны нести отказ. Слухайте, на ваше меркаванне, чому ўлада так дзейнічае? Напэўна, яна хацела, як і раней, запугаць гэтых людзей, каб яны баяліся, не вылазілі з-пад сваіх шконак і баяліся. Але калі гайкі перакруціць, разьба уже не держа. Яны перакруцілі гайкі, уже все. Уже гэты болт, ну, гайку гэту уже не закруціш. На ваше меркаванне, што яны могуць рабіць цяпер? Вось якая можа быць стратэгія ва ўладаў для таго, каб стрымаць, збіць гэты пратэст? Здаецца, яны будуць таргавацца. Давайте мы пасядзім тут яшчэ там 3 месяцы, там, можа 2 месяцы мы нейкі, ну, переходящий урад зробім, там будзем міністраў там гэтых сюды. Ён будзе просто цянуць час, у надзея на тое, што гэтыя, ну, усе гэтыя людзі сціхнуць, зацішацца, што знойдуць нейкую праблему, якую-нибудь з метро, ну, якое-нибудь метро, ці яшчэ якую-нибудь праблему, там, ковід які-нибудь придумаюць, каб просто людзі сцішыліся, але, ну, трэба дажимаць нормальными методами, не бить их из туды, трэба дажимаць нормальными культурными методами. Ну і самае галоўнае, якім методам тады дажимаць, што рабіць? Патрабаваць адстаўкі ўлады. Ён прыгласіў сёння колькі там 65 тысяч чалавек заявлялі, што там ёсць. Калі гэта 65 тысяч, колькі гэта? 650 трэба выходзіць і дамагацца. Забастоўка это тое, што паможа нам перамагчы. Калі ўсе працоўныя калектывы, усе працоўныя людзі скажуць, мы не будзем працаваць, пакуль не будуць выпаўнены нашы, ну, патрабаванні, ну, это ўсё зменіцца. Ну, эканоміка не зможа працаваць, яму не будзе чым плаціць гэтым, ну, сілавікам і ўсім астатнім. Грошай не будзе чым плаціць, все. Без грошай ён нічого не можа. Велике дякую, щасливо вам, поспіхаў. Я вас так глядел. Дякую. Белсат. Красавцы, молодцы. Дякую. Жыве вечна. Бачыце, вось прыходзіцца пастаянна выслухваць словы падтрымкі, і гэта неверагодна круто. Гэта дае натхненне працаваць і далей. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Вось зараз тут хацелі запытаць вас, як вам увогуле эта атмасфера? Гэта вельмі прыгожа, вельмі захапляе дух, тому што такого ніколі не было ў Беларусі. Я спадзяюся, мои дзеці таксама будуць весці пра сённяшні дзень, і мы чакаем перамен. Слухайце, вось што трэба зрабіць цяпер, вот заўтра, каб гэтыя перамены надышлі, таму што, ну, шмат уже зроблена, але далей жа таксама штось трэба. Все больш залежыць ад народа, ад таго, што мы патрабуем, то, што мы патрабуем, ведаюць усі, таму што мы... Гэта што трэба зрабіць, каб гэтыя патрабаванні пачулі? Гэта ўжо вопрос к нашай уладзе, таму што мы чакаем, калі нас пачуюць, мы не жадаем крові, мы не жадаем ніякого, не жадаем, каб кагосьці забілі. Таму мы ўсё мірна, светла. Як думаеце, ўлада будзе мірна і светла рэагаваць далей на тое, што мы бачым цяпер? Апошнія некалькі дзён яна так рэагуецца, і будзем спадзявацца, што так будзе працягвацца далей. Добра, дзякую вам вялікі, шчасліва вам, поспехаў. Вось таксама у людзей тут вельмі цікавы плакат. Зараз мы ў іх запытаемся, што там у нас напісана. Ага, так.
Добрый день, телеканал Белсат. И вот хотели у вас запытать, что у вас таки за плакат и чему менавіта таки текст? Потому что мы очень хотим, чтобы жители сельской местности и престарелые жители, у которых нет доступа в интернет, и единственным источником информации для которых является телевидение, чтобы они наконец узнали правду. Узнали правду о фальсификациях на выборах, узнали правду о сдержанных, о зверствах, которые совершал ОМОН. И нам хочется, чтобы наши СМИ были с нами, мы хотим, чтобы люди знали правду. А вось гэта ўжо там гэтыя звесткі пра забастовку на БТ, вось пра гэтыя рэчы, гэта пра што сведчыць? Про то, что там работают люди, у которых есть совесть, и про то, что они поняли, что режим Лукашенко уже рушится, и у них появляется, белорусы поднимают голову, и я очень горда тем, что сегодня могу это наблюдать. Слухайте, на ваше меркаванне, што трэба зрабіць, далей, каб людзей пачулі, тому што все выйшлі, да, класна, але якія дзеянні яшчэ мусяць быць заўтра і на працягу іншых дзён? Я считаю, что предприятия должны бастовать до отставки действующего правительства. В первую очередь должны отпустить заключенных. И мэр города, пожалуйста, услышьте нас. Мы выходим к вам на площади уже 8-й день. Мы хотим, чтобы вы с нами поговорили, чтобы вы приняли наши требования, потому что мы не признаем эти выборы. Нам не нужен такой президент, который повергает страну в кровавый хаос. А вось на ваше меркаванне, мы зноў жа тут чуем з вуснаў кіраўніка краіны, што, маўляў, гэта там 20 чалавек, там наркаманы і гэтак далей. Як думаеце, гэта ён сапраўды так думае, альбо гэта у яго просто ён не ведае, што адбываецца? Я думаю, что он на самом деле убежден в том, что говорит, но проблема Александра Григорьевича в том, что он оторвался от реальности. Он настолько окружен подхалимами и чиновниками, которые говорят все, что он хочет услышать, что он недооценивает ситуацию. Он морально устарел для этой страны, и самая большая его ошибка была в том, что он считает народ тупым быдлом, которым можно руководить такими наспех склепанными сюжетами, этими обманчивыми речами про внешние силы, про подкуп демонстрантов. Сегодня я шла и видела девушку с плакатом «Кукловоды, где мои 60 рублей?». Ну і вось на ваше меркаванне, чаму яны спрабуюць вось гэтыя такія ўжо заезджаныя міфы запуліваць? Здаецца ж, не верыць ніхто. Потому что у них плохая фантазия, и потому что они думают, что престарелое население будет просто хавать то, что они им говорят. Добра, але мы все равно будем верить в лепшее. Дякую вам великое, счастливо вам. Давайте еще подойдем до человека, який тут наводить просто не кислый движ, я вам скажу. Такі варушняк, што мама не гаруй. Вельмі мы ўжо паказалі, я думаю, вельмі шмат карцінак з гэтым чалавекам. Добрый дзень. Тэлебачанне Белсат. Вось хочам запытацца, роль у каго вы выконваеце і чаму вам так весело? Мне очень весело, потому что режиму Лукашенко приходит конец. Это последние его дни, и мне очень радостно из-за этого, то, что это происходит, и все люди объединились, и все люди один за одного. Мне так радостно из-за этого. У меня нет эмоций. У меня, вот поэтому я делал маску, у меня эмоций, нет границ моим эмоциям. Слухайте, вот у вас зараз такая радость и так далее. А як думаете, вот что Саня думае, калі бачыць то, что вот тут отбывается? Саня, тебе посыл. Саня, сдавайся, уходи. Пока не поздно, пожалуйста, уходи, потому что тебя никто не любит. Люди вышли против тебя. То, что ты сегодня сделал, это посыл. То, что там пришли, там твои, там, не знаю, там ты привез людей на твоем митинг, это ничего. Сегодня люди вышли, сегодня все добрые. Никто не хочет войны, никто не хочет. Уходи просто, Саня, уходи. Прошу тебя, уходи. Слухайте, як думаете, вось такое філасофскае пытанне. Саня сапраўды вот хоча, каб его нехта любіў, вось ёсць у яго, як думаете, вось гэтае чалавечае пачуцце? Я думаю, да, потому что его в детстве недолюбили. Я слышал, что у него не было отца, поэтому у него есть там чувство такое вот, то, что его недолюбили. У него есть чувство именно тепла, но это не здесь. Это не здесь, потому что это не политика, это его проблемы. Пускай он уйдет, лечится в дурку, и там его пролечат, и все.
а политики ему не место. Белорусы уже все, от тебя отказались. Добре, велике вам дякую, щасливо вам, поспіхів. Ось давайте ще запитаємося так само у молодого чоловіка. Добрий вечір, телебачення Белсат. Хотіли запитати вас, вогуле, як настрой, як ви можете оцінити те, що ви сьогодні побачили? Это праздник всего народа, праздник всей Беларуси. Чего мы ждали 26 лет и нужно было раньше совершить. Поэтому всех с праздником, віншую всех со святом, живе Беларусь! Живе вечно, але тут одно такое питання. Добре, от вийшли, шмат людей, круто, ну, атмосфера цудовна. Але, ведаеце, ёсць такі расійскі футбаліст Александр Мостовой. Так от, ён вось цяпер заўжды, калі штосьці кажа, у яго вельмі такая распаўсюджаная фраза: «Ну а дальше-то што?» І вось я задаюсь гэтым пытаннем: «Ну а дальше-то што?» А далей вырашыць беларускі народ, выключна беларускі народ, таму што я лічу, што забойцы і вору, таму, хто воруе у нас наши грошы, месца ў трыбунале і ў турме. Таму я лічу, што Лукашэнкі месца у Гагі, у турме, і я лічу, што справядлівае вырашэнне для яго будзе смяротнае пакаранне. І гэта, я лічу, што гэта мае быць апошні случай, апошні выпадак смяротнага пакарання для Лукашэнкі. Таму я выказваю волю ўсяго беларускага народа, таму жыве Беларусь, гэта свята, гэта праздник. Спасибо вам, дзякую вам, хлопцы, Белсат, я вас гляджу пастаянна, таму жыве Беларусь. Гэта свята, прабачце, гэта свята. Дзякую вялікі, поспехаў вам. Ну і вось бачыце, да, вот нават такія жорсткія меркаванні, яны все роўна прысутнічаюць. І гэта тая рэч, пра якую я ўжо неаднаразова казаў, што людзей можна накаліць настолькі, што назад гэта ўжо не адкруціш. І мне здаецца, што ў пэўны час улада пачала проста страчваць разуменне гэтай сітуацыі. Пойдзем далей, паразмаўляем яшчэ з людзьмі. Вось, добрый вечар. Скажыце, калі ласка, чаму вы тут і ўвогуле, як вам тое, што вы сёння ўбачылі? То, что сегодня я убачу, я был у натовпікі, який рухав з площі, не з площі, з главного места для белорусов на наш час, добрый час, з музею ВОЛ Великой Отечественной войны. Яны сегодня пройшли натовпом до Дома улады. Гэта было вельмі великое свято. Беларуси сегодня вельмі шчаслівыя. Яны адчуваюць просто вялікі натхненне, калі мы можем выйсці вот так вот. Гэта для нас просто, ну як казаць, гэта глыток свабоды, як у іншых краінах. Я бываў у Львове, я бываў у Гданьску, у іншых, ну, Польша, Украіна. Таму што тут я хочу усім показать, доказать, даже не доказать, просто прийти и сказать: люди, мы вольны, мы не боимся. Нам ни катавання, ни алтазаки, ничего не страшно. И я еще хочу сказать, чтобы наши журналисты ніколи не трапляли вот этой вот выпадки, особливо вы, потому что это вельмі цікавая для меня белсатовская передача. Это вельмі приятно, что вы сюда приходите и ничего не боитесь. Вас не остановить. Это вот просто вот от сердца идея, от души. Я и мои батьки все падтрымліваюць гэта. Я хочу, каб люди ніколі гэта не адчувалі, гэтай дыктатуры, не боялись. Все. Добра, вялікі вам дзякуй, шчасліва вам, поспехаў. Вот так само хочется что сказать, конечно. Мне кажется, что впервые здесь объединилось как национальное единство за независимость, так и социальное. Потому что вышло очень много людей с разных социальных страт, классификаций, и они выступают единым фронтом против того режима, который мало того, что нелегитимен, он еще и неэффективен. Вот. Большое количество людей знали о том, что он, мягко говоря, легитимность его вызывала вопросы, но для многих людей
Главный вопрос была эффективность того, что он может дать для нашего народа. Но теперь вопросы отпали сами собой. И теперь мы все едины в едином порыве, одним кулаком. Живе Беларусь! Дякую велике, живе вечно. Вось бачыце, якія розныя меркаванні сустракаюцца на вуліцах Менску. Ну і вельмі цікава то, што большасць людзей все ж на пазітыве. Я думаў, гэта я адзін так тут гляжу пазітыўна на все тое, што адбываецца, кажу пра пазітыўную, пардон ужо за это заезжанае слово, атмасферу, але все роўна вось станоўчыя ўражанні ў людзей. Зараз вось запытаемся таксама. Добрый вечер ужо, тэлебачанне Белсат. Хацелі запытаць, чаму вы тут і ўвогуле як вам атмасфера? Атмосфера просто цудоўная. И я тут, как поддержать наше мирное шествие за нашу свободу и независимость от 26 годов, не знаю, тирании. Это тирания. Глядзіце, вось зразумела, шэсце рэальна крутое, рэальна масавае, ну беспрэцэдэнтная рэч. Але што рабіць далей? Далей я спадзяюся, что наше массовое шествие может показать, ну, насамрэч, наша галоўная сила — это наше предприемство и забастовки. Я, ну вот. Мы так само, да, запытаемся. Да, и я спадзяюся, что наши предприемства, ну как, у іх будзе нейкі рычаг давления на экономичны. Конечно, мы только за мирные протесты. И это как бы воодушевить тех, кто может как-то повлиять на эту ситуацию. Добре, дякую вам велике, щасливо вам. Секундочку. Добрый день, мы зараз запытаемся у чалавека. Вось тут цудоўны плакат. Скажите, калі ласка, чаму менавіта такі плакат і увогуле як сёння, вось як вы думаеце, як ён паўплывае менавіта на тых, да каго вы на ім звяртаецеся? Здравствуйте, это история и моей семьи, так как родители моей жены работают на тракторном заводе, я не хотел бы разглашать фамилию преждевременно. Мы знаем, что они еще не окончательно, некоторые из них зомбированы государственным пропагандистским ТВ, и даже прямо сейчас, например, находясь на даче, они не верят в то, что происходит в городе. Очень-очень важно, чтобы их непосредственные коллеги, люди, которым они доверяют каждому слову, их многолетние коллеги, им показали, рассказали или продемонстрировали действиями, что что-то в стране не так. Это единственный способ. Детей они не слушают, как обычно. Вот. И мы считаем, что забастовка — это самое главное отличие предыдущих протестов от нынешних. Это действительно очень сильная действенная экономическая мера, которую может народ, не народ, а профсоюзы, рабочий класс принять против государства. И мы считаем, что это, да, действительно будет действенно. Это, скорее всего, подвинет государство к переговорам. Як думаете, какая реакция? Очень дорого, очень неудобно, и это большой ущерб для государства. Як думаете, вот вы сказали про перамовы, а готовая ўлада ўвогуле з кімсьці размаўляць? Потому что я вам шчыра скажу, з таго, што я сёння пачуў, бачна, што яны слухаць нікаго не збіраюць. Пока рабочие не сделали свой серьезный первый шаг, поэтому, конечно, они могут блефовать и говорить все, что угодно. После первого шага мы посмотрим на реакцию нашего государства. А чего на гэтых перамовах добиваться? У гражданской общественности есть множество инициатив. В принципе, рабочие могут выбрать любую, которая им нравится. Например, представительство местных администраций, чтобы они озвучивали волю народа. Другое, например, пересмотр выборов, это маловероятно. Мне больше нравится вариант, это чтобы на нашей стороне и нас представляли местные администрации. Слухайте, ну мясцовыя адміністрацыі ж цяпер гэта органы, якія в принципе нічога не вырашаюць, ну і людзі там сидят адпаведныя. Делегаты, и людям не нужно будет выходить каждый день многотысячными толпами. Вот. Это будет неплохая поддержка для масс, скажем так. Будет наш мэр возглавить шествие. Пусть это будет не формальное действие, но это будет символическое действие. Ну, пакуль што мы бачым ад мэраў, што не асабліва яны хочуць размаўляць, і тут яшчэ якая рэч, ці вы думаеце, што ёсць у гэтых людзей давер з боку тых жа заводчан? Мне сложно ответить, потому что я не мэр и не заводчанин. Сложно ответить. Скорее всего, нет, но... Добре. Дякую велике, да, будем сподіватися на лепшее. Так. Пару слов.
Вучаўся 20 гадоў таму вось тут у 24-й гімназіі. І 20 гадоў таму мы з бацькай шлі дадому са школы, ён мяне забраў са школы. І мы вось на гэтым прыгорку глядзелі, як быў шматтысячны мітынг, які вялікі натоўп шоў са стараны плошчы Пабеды. І яны павярнулі, таму што міліцыянты ім забаранілі праходзіць наверх, павярнулі у бок у напрамку Траецкага прадмесця. І мой бацька тады мне адзначыў: глядзі, сын, як улада с собственным народом обращается, не помню, как по-белорусски будет. 10 гадоў таму мы былі на плошчы Незалежнасці, і тады мой бацька сказаў, што ўсё, канешне, добра, мы пастаялі, но калі рабочы клас не выйдзе, нічога не зменіцца. Нам трэба тая сітуацыя, якая была ў пачатку 90-х. Ну вось будзем спадзявацца, што гэта вяртанне да падзей 30гадовай даўнасці, і мы зможам нешта змяніць. Добра, дзякую вам вялікі, будзем спадзявацца на лепшае. Вось дзякуй вялікі. Вось таксама тут чалавек нас хацеў вельмі выказацца. Мы всім даем слова абсалютна, таму калі ласка. Дзякую. Дзень добры, і гэта вельмі значная падзея сёння. Мы ствараем гісторыю зараз на вуліцах нашай краіны. Я Андрэй Маханько, я стваральнік сучаснай сістэмы абароны дзяцей ад гвалту у нашай краіне, якая за апошнія 11 гадоў прывяла да таго, што раскрыццё сексуальных злачынстваў супраць дзяцей узрасло ў 6 разоў. Я не один раз быў у студыі Белсату, там на Даўгабродскай. І ведаеце, для мяне сёння зараз быць тут з народам вельмі важна. Бо з панядзелка я ўжо страйкую, з панядзелка ў мяне забастоўка, з панядзелка я ніякім чынам не кантактую з органамі сучаснай улады. Я лічу, што патрэбна неабходна прызнаць паразу Лукашэнкі на гэтых выбарах і прызнаць Святлану Ціхановскую абраным прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Добра, дзякую вам вялікі, шчасліва вам і поспеху. Добрый вечер, тэлебачанне Белсат. Слухайте, хацеў запытаць, чаму у вас менавіта такі плакат, чаму менавіта такі тэкст, і здаецца ж, Саша ўжо ж на пенсіі мусіць быць. Слушайте, а вот это вот как-то, ну пусть пенсионное удостоверение тогда заберет, хотя бы, правильно? Сделаем следующий плакат на завтра. На ваше меркаванне, увогуле, ну вось згодны ён будзе забраць сваю працоўную просто так? Знаете, я бы очень на это хотела надеяться, но, как показывает вот наша вся вот эта вот последняя неделя, то нет. Потому что, видимо, он даже вообще не соображает вообще, что происходит, в принципе. Он не видит, что 25% минчан только вышли. И так в каждом городе. Он вообще не понимает. Это уже больше, чем 10% того, чего он указал в избирательной комиссии, да. Слухайте, на ваше меркаванне, вот калі так чисто психологично взять, вот что Саня подумае, калі убачыць кадры, калі убачыць здымки с дрона, калі убачыць, колькі людей собралось? Знаете, я его характер не очень хорошо знаю. Вот лично мне, я бы от стыда сгорела бы, просто умерла бы от стыда, если бы так вот я увидела, что ко мне столько людей против меня. Вот лично я бы сгорела от стыда, просто легла бы и умерла. Почему? Слухайте, а чаму на ваше меркаванне тады вось працягвае ўлада чапляцца, як той казаў, сінімі пальцамі? Ну, во-первых, пальцы уже не синие, а фиолетовые. А во-вторых, ну, наверное, просто... Добрый вечер, шановное господарство. У студии зноў з'явіліся Ярослав Сешык і мой калега Вітаў Сіўчык. Спадарства, вельмі святочная атмасфера пануе на вуліцах сталіцы. Вось жанчына апытаная мяркуе, што на вуліцы выйшла ажно чвэрць насельніцтва Менску на дадзены момант.
Нагадаю яшчэ раз, што каля стэлы гэта месца збору першапачатковыя акцыі, маніфестацыі налічылі 220 тысячаў чалавек аднамомантава, то бок у адзін момант. Вядома, што людзі не ходзяць, напэўна, цэлы дзень у рознымі такімі трасамі, маршрутамі, але тым не менш. Таму гэтая лічба ў 500 000 чалавек маніфестантаў не выглядае ўжо аж такой фантастычнай. Адначасова з тым дзяржаўная агенцыя Белта і іншыя дзяржаўныя СМІ заявілі, што на акцыю ў падтрымку Александра Лукашэнкі было 70, а то і 75 тысячаў чалавек на плошчы Незалежнасці. Праўда, мы самі маглі бачыць, што калі там былі прыхільнікі Александра Лукашэнкі, плошча не была поўнай. Затое зусім іншая справа, калі там прыйшлі людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Плошча, калі Лукашенко там выступаў, была запоўненая, напэўна, менш, чым на 1/6 ад сваіх магчымасцяў. Сёння таксама ёсць інфармацыя пра тое, што з ізалятару на Акрэсціна маюць ўсё ж такі выпусціць досыць вялікую колькасць людзей. Прынамсі, было такое абяцанне, што з Акрэсціна выпусцяць велізарную колькасць затрыманых грамадзянаў. І зараз з намі на тэлефоннай сувязі наш калега Артём Лява, які зараз знаходзіцца каля ізалятару на Акрэсціна. Артём, што ты там бачыш, ці выпускаюць людзей? Зараз я бачу невялічкую купку людзей, чалавек тут, можа быць, 100 каля рамы вот этого изолятора. И люди, в принципе, тут застались тыя, кто пришли по своей рэчы. Тут чарга, волонтеры организовали списы, вот эту чаргу, и организованно запускают по несколько человек, там прямают списы, почали запускать, забирать вещи и приходят. Те, кто вызвали на ранее, забирают свои рэчы. Артёме, падкажы, калі ласка, увогуле, бо было нейкае там абяцанне, што людзей будуць выпускаць у вялікіх колькасцях. Ці ты гэта зараз назіраеш, ці сапраўды улады выпускаюць людзей? Пакуль гэтага не назіраецца, па словах тых, хто тут дзяжурыў, выпусцілі чалавек до 5 гадзін, а потым сказалі, што сёння ўжо выпускаць не будуць. Гэта была інфармацыя ад аховы на Акрэсціна, што выпускаць сёння больш не будуць? Па шчырасці, это волонтеры паведамілі з спасылкай на ахову, так. Я не могу проверить. Волонтеры, которые дежурят, сказали, что им такое сказали. Артём, маю просьбу толькі кажы трошкі грамчэй. А скажы, ці там зараз ёсць нейкія за сценамі Акрэсціна аўтазакі, міліцэйскія аўтамабілі, ці падыходзяць нейкія міліцыянты да людзей, бо раз невялікая групка, можа, ёсць спробы запужаць? В принципе, тут такая группа выглядае зусім як бы і невялікай. Можа, чалавек 100, даже нават, можа, тут люди стоят досыць свободно, тут и, может быть, столько человек у лагеры, гэтым акрэсцінскім, которые стварылі таксама волонтеры, оказываюць дапамогу псіхалагічную, там, ежу, там, юрыдычную дапамогу. Добра, дзякую, Артём, заставайся, калі ласка, на сувязі, калі будуць нейкія змены, мы з табой звяжемся. Зараз такая інфармацыя, вось толькі што наш калега Зміцер Міцкевіч вёў стрым з вуліцаў Менску, з праспекту Незалежнасці пад гумам, і нібыта ўсё выглядала мірна, спакойна, атмасфера свята, але не забываем, што да свята яшчэ далёка. Менавіта там пад гумам у апошнія хвіліны некалькі чалавек затрымалі, людзі ў цывільным запіхнулі ў мікрааўтобус без нумароў. Вось увогуле, шчыра кажучы, я не разумею, што робяць улады, навошта яны правакуюць, ці ім было мала таго супрацьстаяння, якое было першыя 3 ночы, калі улады пачалі атакаваць дэманстрантаў.
і ў адказ у міліцыю паляселі камяні, нават коктейлі Молотова, салюты, былі выпадкі наездаў на міліцыянтаў. Няўжо яны зноў хочуць, каб людзі пачыналі абараняць свае правы такім спосабам? Няўжо яны гэтага хочуць? І зараз з намі на сувязі Галіна Абакунчык, якая знаходзіцца менавіта ў цэнтры сталіцы. Галіна, якая атмасфера, якая сітуацыя, ці вядома пра затрыманні? Понял. Сейчас, эфир 10 секунд. Яшчэ раз вітаю вас, шановныя гледачы. Мы зноў на плошчы Незалежнасці ў Менску. Сёння тут распачаўся дзень, сёння тут ён і завяршаецца. Распачаўся ён акцыяй салідарнасці ці падтрымкі Александра Лукашэнкі, які арганізавала грамадская арганізацыя «Прадзяржаўная Беларусь». Тут былі на аўтобусах, на спецыяльным транспарце прывезеныя удзельнікі этой акцыі ў падтрымку Александра Лукашэнкі з розных гарадоў Беларусі. Тут прыехаў сам Александр Лукашенко, ён таксама прамаўляў перад гэтымі людзьмі. Тут же была запланаваная сустрэча удзельнікаў марша салідарнасці, грамадства без пэўнай арганізацыі, людзі, якія самаарганізаваліся і заклікалі адзін другога прыйсці і выказаць сваю салідарнасць і свой пратэст з вынікамі, незгода з вынікамі выбараў. Яны спрабавалі падысці сюды таксама паўдзельнічаць на гэтай плошчы, але іх сюды не пускалі. Тыя, хто былі з чырвона-белымі сцягамі, тым людзям казалі, што вам не сюды, вам туды. І гэтыя людзі ракой, вялікай плынню ішлі да плошчы, дакладней да стэлы Перамогі, якая там у цэнтры Менску. Там сабралася вялікая колькасць людзей, гаворка пра сотні тысяч людзей з чырвона-белымі сцягамі. Гэтыя палотнішчы проста лунаюць сёння над горадам увесь дзень, шматметровыя, вялікія. Людзі сабраліся ў тым месцы знакавым, бо менавіта ў тым месцы адбыліся першыя падзеі пасля выбарчага дня. І тады такой жа магутнай ракой людзі прайшліся ўсё ж такі гэтым маршам свабоды і салідарнасці. Гэты марш адбыўся. Цалкам можна гэта сцвярджаць. Людзі прайшлі сюда на плошчу Незалежнасці. Яны ішлі цягам усёй дарогі, скандавалі лозунгі. Гэтыя лозунгі, конечно, «Жыве Беларусь», «Веры можам, пераможам» галоўным чынам. Таксама Лукашэнку ў адстаўку, Ермошыну пад суд, Караеву в тюрьму, патрабавалі вызвалення палітычных вязняў і неслі вельмі многія плакаты з фотаздымкамі людзей, якія пацярпелі, якія знаходзяцца ў зняволенні на сённяшні дзень. Людзі падтрымлівалі адзін другога, не мінакі, а кіроўцы прывозілі вялікія упакоўкі вады, каб удзельнікі акцыі, сёння быў вельмі спякотны дзень, дык каб удзельнікі акцыі маглі гэту ваду спажываць. За імі ішлі валанцёры, а валанцёры таксама людзі, які проста бралі на сябе эту ініцыятыву з пакетамі, збіралі пустыя гэтыя пляшкі з-пад вады. Такім чынам, не пакідаючы за сабой ніякага смецця, зараз толькі можна ў горадзе ўбачыць прымацаваныя да дрэваў гэтыя пакеты з поўнымі пустымі пластикавымі бутыльками. Люди так же само разоходились из этой площади, так же само активно, так же само со сцягами, так же само с лозунгами. Ну і все спадзяюцца на тое, што заўтра будзе працяг. Людзі чакаюць падтрымкі працоўных калектываў, некаторыя выказваюць спадзяванні, што да, яны дагукнуцца, падтрымаюць сённяшніх удзельнікаў акцыі. І такім чынам все чакаюць заўтрашняга дня, якім чынам будзе развівацца там сітуацыя на дзяржаўным тэлебачанні, дзе, як вядома, журналісты, аператары заклікалі свае ўлады перадаваць праўдзівыя навіны, альбо яны гатовыя забаставаць. Гэта, магчыма, адбудзецца заўтрашнім днём. Як оно будзе развівацца, гэтыя падзеі, мы будзем бачыць заўтрашнім днём. Сённяшні дзень завяршаецца, і мы завяршаем сваю працу ў прамым эфіры. Нагадаю, што для вас працавала ў гэтую хвіліну Галіна Абакунчык. Тут у нас сёння працавала вельмі шмат журналістаў. Мы заўсёды працуем для вас, шановныя гледачы. Дзякуем за вашыя падзякі, якія вы нам тут перадавалі. Мы заўсёды працуем для вас.
Дзякую, Галіна. Галіна Бакунчык была на сувязі з плошчай Незалежнасці. Але мы працягваем. Так, мы працягнем. І ўжо зараз вельмі важнае паведамленне, якое, Яраслаў, ты ўжо зачытваў, аднак варта яшчэ раз паўтарыць пра тое, што з розных крыніцаў ад розных людзей прыходзяць паведамленні пра хапун у дварах. Таму, спадарства, калі вы вяртаецеся з маршу свабоды, вяртайцеся, калі ласка, у кампаніі са знаёмымі, будьце разам. Калі на вас нападаюць вось такія людзі ў цывільным, давайце ім адпор, не давайце ў крыўду адно аднаго, і такім чынам можна будзе пазбегнуць, такім можна будзе чынам даць адпор гэтым бандытам. Прынамсі, хто папярэджаны, той узброены. А з намі зараз на сувязі з Гомля Яўген Меркіс, наш калега. Яўген, якая атмасфера там сёння пасля масавай акцыі пратэсту, хіба самай масавай за гісторыю Гомля? Яўген Меркіс зараз у эфіры з намі. Так, вітаю, шановныя калегі. Прывітанне. Мы зараз знаходзімся ў самым цэнтры Гомеля, каля будынка цырку на вуліцы Савецкай, якая зараз у гэтай хвіліны стала таким месцам концентрации большасці гомельцаў, которые радуюцца, спрабуюць з дапамогай разнастайных плакатаў прыцягнуць увагу да тых альбо іншых праблем, якія ўсё яшчэ застаюцца ў Беларусі. Гэта і праблема шматлікіх рэпрэсаваных людзей, збітых, гэта і мары аб волі, аб свабодзе, аб пераліку галасоў, альбо аб перамозе Светланы Ціхановскай. Людзі выходзяць сем'ямі, нягледзячы на позны час. Машыны няспынна гудуць, і атмасфера ў цэлым нагадвае гэткая альтэрнатыўная свята, гэткі альтэрнатыўны дзень горада. Таму на вуліцы вялізная колькасць шчаслівых людзей, вуліцы рэальна патанаюць у бела-чырвона-белых колерах. Людзі выкарыстоўваюць нацыянальную сімволіку паўсюдна, ходзяць з кветкамі белых чырвоных колераў, з бандонікамі, таксама выкарыстоўваюць адзенне з нацыянальным каларытам. Яўгенія, ці можна казаць пра нейкую прыблізную, прынамсі, колькасць удзельнікаў маніфестацыі ў Гомлі сёння? Ці можаце паўтарыць пытанне? На жаль, у Гомелі так актыўна зараз святкуюць, што не заўжды атрымліваецца пачуць. Яўген, колькі людзей прыйшло? Ці можам мы нейкія лічбы даць? Я лічу, што зараз у раёне цырка знаходзяцца прыкладна 1500-2 чалавек. То трэба ўлічыць, што людзі няспынна ходзяць і гуляюць уздоўж галоўнай вуліцы горада, вуліцы Савецкай. Яна віруе, нягледзячы, як я ўжо казаў, на позні час. Усе вітаюцца, вялізны ўзровень взаемадапамогі. Калі вы хочаце папіць, то вам дакладна прапануюць тут і гарбату, і штосьці іншае. Людзі няспынна святкуюць таксама ў прылеглых барах, рэстарацыях. Атмасфера сапраўднага свята, як я ўжо сказаў, на гэтай вуліцы, якую мы ўжо даўно зачакаліся. Ну вось сапраўды атмасфера, як ты кажаш, альтэрнатыўнага свята, але ёсць людзі, якія святочную атмасферу хочуць сапсаваць. Мы ведаем, што ў Менску адбыліся затрыманні ўдзельнікаў. Наколькі спакойна зараз у Гомлі? Ці ёсць звесткі пра затрыманні ці нейкі пераслед? Наколькі мне зараз вядома, пакуль што затрыманняў не было. Па вуліцах цэнтра горада і даі, і міліцыі поводзяць сябе вельмі тактоўна. Нейкіх затрыманняў на дадзены момант не зафіксавана. Гэта як і нейкія спецтэхнікі з АМАПам альбо іншымі спецчасткамі, спецсіламі. Дзякую, Яўгенія. Яўген Меркіс быў на сувязі з Гомля, дзе сёння таксама народ выходзіў, каб абараняць свае правы канстытуцыйныя, дамагацца новых выбараў, адстаўкі Лукашэнкі і пакарання сілавікоў, адказных за зверствы над людзьмі. Пра стварэнне каардынацыйнай рады, якая мае пачаць перамовы з Лукашэнкам аб перадачы ўлады, Светлана Ціхановская абвесціла 2 дні таму.
Аднак орган, які мае прадстаўляць інтарэсы грамадства, пакуль не з'явіўся. І вось часу у дэмакратычных сілаў вельмі мала. Пра гэта папярэджвае філосаф-метадолог Уладзімір Мацкевіч. Давайте паслухаем яго. Панядзелак будзе досыць вызначальным днём. Трэба будзе уважліва сачыць за тым, што працоўныя заводу калёсных цягачоў скажуць Лукашенко. Спадзяюся, што яны таксама скажуць ідзі ў адстаўку. Але у панядзелак можа начацца такі ціск уладаў і масавая прапаганда, і можа зноў аднаўленне гвалту. Так што трэба быць пільнымі і рыхтавацца не толькі ісці у эйфарыі наперад і дамагацца мірнымі пратэстамі змены ўлады, але і пільна сачыць за тым, што яна прадпрымае, каб не дапусціць далей ахвяраў. Словы Владимира Мацкевича практычна пацвердзілі падзеі на вуліцах сталіцы. Якраз у гэтыя хвіліны адбыліся затрыманні каля ГУМу. Мікрааўтобус без нумароў, з яго выскачыла некалькі людзей у цывільным, і яны затрымалі удзельнікаў пратэсту. Нагадаю, што папярэднія 3 ночы, дакладней першыя 3 ночы пасля дня выбараў былі вельмі жорсткімі, былі сутычкі ў сталіцы і ў іншых гарадах Беларусі паміж сілавікамі, якія першыя пачыналі гумовымі кулямі страляць у натоўп мірных людзей, якія першымі пачыналі кідаць светашумовыя гранаты. Людзі проста пачалі даваць ім адпор, і гэта абсалютна натуральнае жаданне чалавека абараніць сваю свабоду, сваё жыццё. У міліцыянтаў паляцелі камяні, месцамі нават коктейлі Молотава. Шмат было сведчанняў, што ў шэрагі АМАПу стралялі фаерверкамі. Таксама, прынамсі, некалькі было відэа, і нават гэта распавядалі потым дзяржаўныя медыі, паказвалі, што гэта дрэнна. Калі на ОМОН, які проста па-зверску накідваўся на аўтамабілі, у кіроўцаў здавалі нервы, і яны пачыналі давіць міліцыянтаў, і некалькі чалавек проста пераехалі з боку сілавікоў. І вось пасля гэтага сілавікі трошкі супакоіліся. Але бачым, што зараз зноў камусьці не имецца. Зноў хочуць, каб беларусы давалі адпор, яны зноў хочуць супрацьстаяння на вуліцах, і зноў хочуць легчы, ужо самыя міліцыянты зноў хочуць выбыць са строю. Як пісалі нам гледачы, пакуль няма міліцыянтаў, то няма беспарадкаў масавых. Давайте все-таки яшчэ раз паглядзім на прыемны бок сённяшняга пратэсту, а менавіта незвычайнае выкананне песні Віктара Цоя на беларускім нацыянальным інструменце, на дудзе. Атрымліваю смс-паведамленне ад нашых гледачоў, у тым ліку не толькі з Беларусі. Хацеў бы зачытаць одно паведамленне з-за мяжы. Хлопцы, распавядзіце, калі ласка, што заўтра будзе акцыя ў 3 гадзіны пад Капітоліем у Мінеапалісе, каб прыцягнуць увагу да падзеяў Беларусі амерыканскіх уладаў. Было добра, каб у другіх штатах таксама выйшлі людзі. Учора нас сабралася больш чым 100 чалавек. Ну, а сёння на плошчы Незалежнасці немагчыма просто было падлічыць, колькі сабралася беларусаў у сталіцы не на мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, а на мітынг за свабодныя справядлівыя выбары. Давайте паслухаем людзей, якія прыйшлі туды. Навошта яны прыйшлі? Чаго яны хочуць? Безумно сильно полюбила свой народ, хотя до этого почему-то относилась к самому нейтрально. Просто она хотела куда-то уехать, но я понимаю, уехать хотела не из-за народа, а из-за власти, которая
люблю наш народ очень сильно, и просто у меня слезы наворачиваются, насколько все сплотились тут, и насколько все дружные, мирные и классные. Я вас обожаю, белорусы! Будемо сподіватися, що це стане справжнім святом в нашій країні. Нічого, до цього часу нічого не мав супроти Олександра Григоровича як чоловіка, але після цих усіх здеків над людьми у ізоляторах, зараз просто неможливо підібрати слов. Тому могу сказать только одно, как бы он покинул свой пост и вступил в это место кому-нибудь больше, скажем так, человека, який достоин. Початковий натовп, який збирався тут за владу, ён крыху напужаў, падавалася, што это некая правакацыя. А потым, калі мы выйшлі, пабачылі, колькі людзей ідзе па іншых вуліцах, колькі сабралося на стэлі, гэта проста неверагодная колькасць людзей, і гэта вельмі натхніла кшталту. Берыце сваю плошчу, а мы збяремся вакол вашай плошчы, нас усё роўна болей, і мы там сабраліся, было вельмі шмат, гудзелі торговыя цэнтры, якія былі адкрытыя, і потым мы ўсё роўна вярнуліся сюда і ўсё роўна узялі сваю плошчу незалежнасці. За нами перамога! Для нашего народа это трагедия, то, что происходит сейчас. Вначале нас обманули, украли наши голоса, нас долго унижали, нам врали перед эпидемией и долго до этого. А теперь нас просто унизили, избили наших детей, наших мужей, наших граждан. Поэтому сегодня мы здесь все мирные люди, пришли на мирную акцию протеста, и мы будем приходить каждый день до свержения этого фашистского режима. Я сегодня молился у Червоном костеле у 12 годин днем. Я хочу сказать, что весь костел молился, что коли с нами будет Бог, коли с нами будет Божья ласка, коли мы будем идти с миром, да, без никаких выходов, без крушения, без жорсткости, да, без ненависти, все у нас отрымается. Я просто счастливый, что я могу гонориться с людьми, которых я не ведаю. Это самое великое свято за сегодняшний день, за прошедший мой год. Вот. Я хочу усіх повіншувати з гэтым днем і сказати великий дякую, що все ж таки ми білоруси і то, що про нас кажуть, що ми обіякові до життя, це не так. Так що хай весь світ ведає, що ми білоруси і ми разом. Гаспадарства, ну вось так, сотні тысячаў былі сёння ў сталіцы, гэта можна дакладна сцвярджаць. Між тым, бачыце, калі нас многа, калі грамадзяне разам, то міліцыя, ОМОН, яны не асмельваюцца вылазіць, нават іх не было нідзе відаць. І як толькі людзі паасобку недзе там з'яўляюцца, яны нападаюць як зграя. І, на жаль, ну, з перспектывы, калі так паглядзець на будучыню, то калі такія дзеянні з боку ўлады будуць, то людзям давядзецца проста фармаваць дружыну і супрацьстаяць такім чынам гэтым бандытам. Адзінае, што не хацелася б, каб быў нейкі грамадзянскі канфлікт, значна прасцей было б, значна прасцей, калі б проста сілавікі перайшлі на бок народу, так як яны гэта павінны рабіць, каб яны захавалі вернасць Канстытуцыі і вернасць сваёй прысязе, дзе яны абяцалі ахоўваць беларускі народ. Сёння у Віцебску адбылося таксама шматтысячнае шэсце людзей пад чырвона-белымі сцягамі. Яны падышлі да адміністратыўных будынкаў. Наколькі мы ведаем, яны патрабавалі пад сценамі ізалятара вызвалення усіх затрыманых, усіх палітвязняў. Давайте пабачым, паглядзім відэа. Без провокаций! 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 Почему вы нас не защищаете от преступников? Скажите, пожалуйста.
Гэта былі здымкі непасрэдна з-пад управлення ўнутраных справаў у Віцебску, куды прыйшлі людзі і патрабавалі адпусціць затрыманых палітвязняў. Таксама ў Белсата ёсць відэа, як людзі прыйшлі пад сцены ізалятару часовага ўтрымання. Мы таксама, я спадзяюся, яго пакажам. Спадарства, ну што ж, зараз таксама можам паказаць яшчэ адзін фотаздымак з Менску, як то кажуць, для параўнання. Што сёння было ў Менску на плошчы Незалежнасці раніцай і што было ў другой палове дня. Вось бачыце, зверху гэта 70 тысячаў, так сцвярджае Эйсмонт, Наталля, за Лукашэнку, а ўнізе, ну, ўнізе не ведаю, калі там 70 тысячаў, то тут, напэўна, чвэрць мільёна павінна быць. І я нагадаю, што калі Александр Лукашенко выступаў з трыбуны, ён казаў, што вось паглядзіце, колькі нас, а колькі іх. І не толькі Александр Лукашенко, а таксама іншыя афіцыйныя асобы, яны хацелі паказаць, што большасць іх, слова пераважная большасць, дакладна прагучала, но меліся даказаць нібыта гэтым псеўдамітынгам першым аб тым, што... Ну чаму псеўдамітынг? Гэта мітынг. Людзі прагаласавалі за Александра Лукашенко, яны маюць на гэта законнае права, яны маюць права яго падтрымліваць, калі ласка. Абы на гэта не марнаваліся бюджэтныя грошы, бо гэта выкарыстанне адміністратыўнага рэсурсу. І мы не маем нічога супраць свабоднай волі людзей. Гэта таксама грамадзяне Беларусі, хто галасаваў за Лукашэнку ці ж кандыдата, это нашы суграмадзяне. Іншая справа, каб не было хлусні. Все-таки, калі чалавек кажа, што там 75 тысячаў беларусаў сабралася, і гэта пераважная большасць насельніцтва, што гэта 80%, якія немагчыма сфальсіфікаваць, як заявіў Лукашенко. Ну, вы самі пабачылі толькі што. 80%, пры тым, што гаворка, памятаем, у Менску Лукашенко збіраў сёння толькі людзей у Менску, і памятаем, як гэта збіралася. Спеццягнік быў з Берасця, былі калоны проста аўтобусаў з бюджэтных прадпрыемстваў з усёй Беларусі. Але паўпустых аўтобусаў, таму што не ўсе людзі пагадзіліся ехаць. Вось я, напрыклад, лічу, гэта адна з характэрных рысаў гэтых выбараў. Людзі адмаўляюцца удзельнічаць у прынудзілаўцы, у гэтай агітацыі, да якой яны не маюць жадання. Так, а памятаем, што альтэрнатыўны бок супраць Лукашэнкі, супраць вось фальсіфікацыі выбараў сёння выходзілі ж не толькі ў Менску, проста ў Менску была наймацнейшая, наймагутнейшая акцыя, але ў горадзе было 40 тысячаў, таксама 10% насельніцтва гораду выйшла. Былі таксама тысячы не толькі ў абласных цэнтрах, у раённых цэнтрах налічвалі тысячы. Так, напрыклад, у Столбцах вельмі шмат выйшла людзей, і прынамсі частка паехала на Менск, але таксама выйшлі людзі з плакатамі, са сцягамі. І калі ў Столбцах крычаць «Жыве Беларусь» і «Верым, можам, пераможам», ну то гэта хіба нешта значыць, таму што і не толькі ў Столбцах, і ў Пінску, напрыклад, сёння вельмі шмат людзей выйшла, і ў Пружанах, і ў Глыбокім. Ну, такога дакладна не было ў гісторыі, у найноўшай гісторыі незалежнай Беларусі. Абсалютна гістарычны дзень, трэба пагадзіцца, таму што, напэўна, не выходзіла ніколі столькі беларусаў з палітычнымі патрабаваннямі адначасова, прытым у такіх неспрыяльных умовах, калі ідзе татальнае, скажам так, запужванне, калі столькі людзей было пабіта, затрымана, былі нават смерці дэманстрантаў Александра Тарайкоўскага ў Менску і Александра Віхора ў Гомлі. Спадарства, і вось гэта гістарычны дзень, які, напэўна, уводзе ў падручнікі па найноўшай гісторыі нашай айчыны. Давайце яшчэ раз, як то кажуць, акунемся ў гэтую атмасферу таго, што сёння адбывалася на нашых вуліцах. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Я вижу, что белорусы начинают объединяться, и это что самое главное, за 26 лет у нас не было этого объединения. То сейчас это видно, что белорусы реально, они вот духом настолько сильные, что они сейчас все вместе объединились. Это очень круто. Ты идешь, и эта атмосфера просто, ну, очень радостная, и это, наверное, самый лучший праздник сейчас у людей на данный момент. То, что происходит сейчас, это историческое событие, и я надеюсь, что мы победим в любом случае, ну потому что, смотря на то, что происходит вокруг, мы просто не можем не победить.
за последние дни у меня очень появилось много надежды. Я смотрю на то, как люди выходят. Хотел выразить поддержку Александру Лукашенко в этот тяжелый час. Все говорят, что он проиграл. Я считаю, что проигрывать это нормально, потому что история видела много таких примеров. Я люблю наш народ очень сильно, и просто у меня слезы наворачиваются, сколько все сплотились тут, и насколько все дружные, мирные и классные. Я вас обожаю, белорусы! Так это часу нічога не меў супраць Александра Григоровича як чалавека, але пасля гэтых усіх здзекаў над людзьмі ў изолятора. Зараз просто немагчыма подобрать слов. Сегодня мы здесь все мирные люди, пришли на мирную акцию протеста, и мы будем приходить каждый день до свержения этого фашистского режима. Коли с нами будет Бог, коли с нами будет Божья ласка, коли мы будем идти с миром, да, без никаких выходов, без крушения, без жесткости, да, без ненависти, все у нас отрымается. Ну што, нават паўмільёна чалавек паводле такіх самых высокіх падлікаў было сёння ў сталіцы з нашымі нацыянальнымі сцягамі. Між тым гаспадарства ўжо заўтра працяг агульнанацыянальнага страйку на дзясятках прадпрыемствах. Атрымліваем ад вас смс-паведамленні. Панядзелак менскі завод «Шасцярон». Збор на алеі ў 12 гадзінаў аб'яўлення страйку. То бок гэтае прадпрыемства магчыма, паводле інфармацыі гледача, таксама далучыцца да агульнанацыянальнага страйку. Ну, мы ў рэдакцыі абмяркоўваем, што зноўку пайшоў цэлы вал смс-ак, таму што людзі вярнуліся з мітынгаў і пачалі і яшчэ больш падключыліся да Белсату. А давайте зараз скарыстаемся магчымасцямі прагрэсу, паглядзім, колькі людзей было ў Менску, паглядзім з дрону. Ну, нават невядома, як пракаментаваць гэта. Гэта, наколькі я разумею, гэта скрыжаванне праспект Незалежнасці каля ГУМу і Нацыянальнага банку. Так, дакладна, праспект Незалежнасці некалі званы быў Скарыны, а людзі паварочваюць з вуліцы Леніна. Калісьці была вуліца даўным-даўно францішканская, гістарычная назва, і ідуць сотні тысячаў ад стэлы на плошчу Незалежнасці. Абсалютна відавочна, што гэта людзі ідуць у першы раз, многія увогуле выйшлі на маніфестацыю, асмеліліся, таму што такіх вялікіх натоўпаў на палітычных мітынгах, дэманстрацыях ніколі не было ў Беларусі. Нават можна казаць не толькі пра найноўшую гісторыю, а ўвогуле хіба. Я не ведаю, ці за савецкім часам нават на абавязковых мітынгах былі такія масы людзей. Вось мы толькі што бачылі, як людзі занялі ўвесь праспект ад ГУМа, прынамсі, да плошчы Незалежнасці. Ну, яшчэ раз, давайте дамо слова жыхарам Беларусі, самім грамадзянам. Знаю, что наши мальчики в этом не участвуют, не принимают никакого участия. Но мне стыдно за милицию. Честно, не ожидала, вообще не ожидала увидеть такое скопление людей. Аж мурашки по коже. Гордость за Беларусь. Такая гордость. Просто молодцы. Ждем перемен. Должно что-то произойти, что поможет, в принципе, переломать ситуацию. Все. Испугаться вряд ли, но попросить могут. Скорее всего, что не только народ, но и люди такие же, как он, при власти. Потому что дальше ситуация будет накаляться, и, в принципе, народ настроен решительно. Я вполне предполагал, что столько будет, ну, как бы участвую активно уже где-то вот полгода, изучаю всю эту ситуацию, вот, понимаю, что происходит, почему так происходит. Вот, то есть, ну, понятно, что эта ситуация должна найти была выход
Вот. Но это вот произошло, то есть слом происходил в головах людей, постепенно система ломалась в головах, люди понимали, что есть там добро, что есть правда, что есть истина, там, ну, вот такие, скажем, ценности, которые базовые, общечеловеческие. Нават мой сын у Сеулі учора так само стоял у пикете. Як мне не выйти? И я так само со своим народом, со своими белорусами. Я за перемогу, я за победу. И я супраць катаванняў. И мне болить мое сердце за тых детей, за тых людей, якія были збитые, якія загинули. Живе Беларусь! Гэта былі людзі, якія прыйшлі да стэлы на скрыжаванні праспекту Машэрава і праспекту пераможцаў у Менску. Между гаспадарства атрымліваю мноства смс-паведамленняў. Даруйце, ўсё не паспяваю зачытваць нават. Вось з рэгіёнаў Беларусі. Пишет нам Крысталь, наш глядач Шклов. Сегодня было 350 человек, завтра будет больше. Сбор в 17:00. Далее так само читаю. Почему не говорите про Бобруйск? У нас было до 10 тысяч людей на площади. Митинг и шествие по главной улице. До вечера. Живе Беларусь. И яшчэ одно смс-паведамленне. Усім прывітання. У Бешанковічах крычалі «Живе Беларусь». И по ўсіх раёнах мястэчка прайшлі дэманстранты. Сапраўды гістарычны дзень для ўсёй Беларусі. Ну, просто ніколі такога не было. Ну што, гаспадарства, сапраўды сотні тысячаў, нават паўмільёна чалавек на вуліцах сталіцы паводле самых такіх аптымістычных падлікаў сёння выходзіла. Дакладна паўмільёна выйшла, калі лічыць па ўсёй Беларусі. Гэта адназначна, тут нават няма пра што спрачацца, але пытанне, ці ў адной столькі сталіцы было паўмільёна, бо паўмільёна гэта чвэрць насельніцтва, то бок кожны чацвёрты жыхар быў на вуліцы у гэтым натоўпе з нацыянальнымі сцягамі. Вельмі такі дзень проста гістарычны, радасны, пануе, трэба прызнаць, што пануе гэтая эйфарыя. Аднак таксама не забываемся на тое, што, на жаль, усё яшчэ вось гэты узурпатар, ён застаецца ва ўладзе. Таксама, на жаль, усё яшчэ ў яго падпарадкаванні сілавікі, якія яшчэ на мінулым тыдні забівалі дэманстрантаў. 2 чалавекі загінулі, гэта Александр Тарайкоўскі і Александр Віхор. І гэта толькі паводле афіцыйнай інфармацыі. Напрыклад, была інфармацыя ад праваабарончага цэнтру «Вясна» яшчэ ў першую ноч, што аднаго чалавека пераехала аўтазакам, але МУС не захацела гэта пацвярджаць, і імя, прозвішча праваабарончы цэнтр «Вясна» дагэтуль не ведае. Мы бачылі гэтыя кадры, мы ў гэтую ноч, ну, натуральна, мы ўсю гэтую ноч не спалі, працавалі для вас. Бачылі гэтыя кадры чалавека, які адным з першых наймацней пацярпеў ад дзеянняў сілавікоў, як ён трапіў пад аўтазак. А таксама пазней з'явіліся відэакадры смерці Александра Тарайкоўскага на Пушкінскай у Менску. Давайте дамо слово ягонай жонцы. У него в руке ничего нету. Вот выстрел, стреляют. Он хватается за грудь, кровь, он падает. В районе груди было вскрытие, шов, как раз вот когда зашивали, я так понимаю, что это отверстие зашили, но там виден синяк, такой прям черный синяк. Он маленький, но вот мы заметили. Руки, ноги, так все цело, нету даже вот синяков. Почему они по ногам не стреляли? Почему в руку не выстрелили? Он был без оружия. Они что, не могут отличить террориста от человека, который не представляет угрозы? Самое страшное, что кто ответит за его смерть. На самом деле мне очень страшно. И я осталась одной без поддержки.
Варта не забываць, на гэты момант вядома пра 2 афіцыйна прызнаных загінулых падчас разгону масавых пратэстаў, а таксама 80 чалавек пакуль што знаходзіцца ў спісе зніклых без вестак. Так, сапраўды, і нашыя калегі з парталу Тутбай запусцілі ў тым ліку праект, дзе можна паведаміць пра сваіх родных, якія зніклі на мінулым тыдні ў сувязі з народным супрацівам узурпацыі ўлады. І таксама там можна знайсці нейкую мінімальную інфармацыю, прынамсі пашукаць прозвішчы нейкія ўжо не былі зафіксаваныя ў тым спісе. Вельмі жахлівая сітуацыя гаспадарства. 2020 год Лукашенка столькі гадоў паўтараў як мантру, што ў нас няма вайны, што ў нас стабільнасць. Але пакажыце мне хоць адну еўрапейскую сталіцу, дзе такое магчыма, каб людзі проста знікалі, ад дзеянняў сілавікоў знікалі без вестак, каб людзей забівалі на вуліцах, каб тысячы проста людзей засаджвалі за краты, а потым з іх здзекваліся. Дзе такое яшчэ магчыма? Вось колькі мы апытваем таксама старых людзей на вуліцах. Яны кажуць, што з 44-го году яны не памятаюць такіх зверстваў, каб такое нешта было ўвогуле на вуліцах нашых гарадоў. Зараз мы хочам паказаць вам відэа з Гомля. Наколькі я разумею, маці не можа знайсці свайго сына. Зараз дакладна... Прабачце, не, гэта пахаванне Александра Віхора, гэта іншае. Але пахаванне Александра Віхора гэта чалавек, які памёр пасля таго, як яго затрымалі, ён прасіў пра медычную дапамогу, у яго было хворае сэрца, але амапаўцы проста смяяліся над ім і не давалі дыхаць чалавеку. Ён памёр, калі прасіў пра дапамогу, і калі яго ўжо прывезлі ў шпіталь, спачатку ў псіхіятрычны чамусьці, было ўжо проста позна. Александр Віхор і Александр Тарайкоўскі, сапраўдныя героі Беларусі. Іхнія імёны і прозвішчы мы будзем памятаць яшчэ, напэўна, ўжо навечна. Яны будуць у пантэоне нашых ахвяраў, нашых нацыянальных герояў. Вось прыйшла інфармацыя. Каардынацыйная рада, якая распачне перамовы з Лукашэнкам аб перадачы ўлады, будзе створаная на працягу 48 гадзінаў. Пра гэта журналісту Белсата Александру Папко паведаміла прадстаўніца штабу Святланы Ціханаўскай Ганна Красуліна. Вашай увазе эксклюзіўнае відэа з эксклюзіўнай інфармацыяй. Праз пару секунд. Літаральна неўзабаве спадарства караценька толькі яшчэ раз, каб ушанаваць таксама, бо вы пішаце багата смс, хочацца зачытаць, што у Ельску таксама быў мітынг, было небагата, але паказалі, што мы ёсць. Такая смс-ка прыйшла таксама ад нашых гледачоў. Зноў-такі просяць звярнуць увагу на Бабруйск, кажуць, што там сёння выйшлі 1000 людзей. І таксама я хочу звярнуць увагу наконт таго, што ёсць людзі ўжо згодныя перастаць служыць гэтай палітычнай сістэме, выбудаванай Александром Лукашэнкам. Сёння на дзяржаўнай інфармацыйнай агенцыі Белта з'явіўся фотарэпартаж з-пад стэлы з бел-чырвона-белымі сцягамі. З'явіўся, а потым знік. Мы тут у рэдакцыі падазраем, што гэта была партызаншчына. Партызаншчына, сапраўды партызаншчына апошнім часам у нас багата, і людзі адбіваюцца ад міліцыянтаў таксама партызанскім спосабам на сваіх раёнах, дзе яны жывуць. Калі да іх прыходзяць акупанты, то яны атрымліваюць адпор. Гэта натуральна, гэта ўжо не раз было ў нашай
айчыннай гісторыі? Ну, прынамсі, мірнымі метадамі. Беларусы стараюцца дзейнічаць мірнымі метадамі. Так, пакуль гэта магчыма. Вось, зноў яшчэ атрымаў паведамленне. Распавядзіце, калі ласка, пра Волковыск. В пятницу Беллакт и мясокомбинат выходили к исполкому и говорили с мэром. Сегодня очень много людей вышло в цепь солидарности. Весь город гудит. Ну, сапраўды, шмат паведамленняў. Мы нават не паспяваем усё адсочваць, просто фізычна нават усё прачытаць і пабачыць. Уся Беларусь, здаецца, сёння паўстала. І, напэўна, нашая краіна іншай не будзе. Галоўнае не здавацца, галоўнае давесці справу да канца, каб узурпатара не было на троне, а каб злачынцы, якія здзекваліся з нас, якія душылі, білі і проста прымянялі катаванні, каб яны ўсе панеслі пакаранне. Таксама інфармацыя, адно з найбуйнейшых украінскіх выданняў адмаўляецца называць Александра Лукашенко прэзідэнтам Беларусі. Украінская праўда разам з парталам і еўрапейская праўда дамовіліся, што ў сваіх публікацыях будуць казаць, што Александр Лукашенко гэта асоба, якая выконвае абавязкі прэзідэнта Беларусі. Ну што ж, бачым, што і за мяжой таксама разумеюць сапраўдны стан рэчаў у нашай краіне, аб тым, што гэта не можа быць так, што у Лукашэнкі 80%. Спадарства, ўжо зараз эксклюзіўнае інтэрв'ю Ганны Красулінай, прадстаўніцы штабу Святланы Ціханаўскай, нашаму корэспандэнту Александру Папко. Уже началось формирование этого органа, уже можно присылать заявки. Значит, есть по этому поводу есть имейл, на который надо эти заявки высылать. Сейчас я вам скажу, как он звучит. Значит, он звучит так. Совет 0908 2020. Значит, так и пишется. Совет 0908 2020 @gmail.com. Вот сюда, пожалуйста, можно направлять заявки на то, чтобы войти в Координационный совет. Есть некоторое описание, как примерно представляется этот совет. Это расширенная рабочая группа наиболее уважаемых членов общества, которая должна обсудить, выработать безопасные и стабильные механизмы для обеспечения трансфера власти. Дякую. Скажите, а хто ўжо выказаў сваё жаданне удзельнічаць у гэтай координационной раде? Там уже вчера вечером было порядка 300 заявок. То есть заявок очень много. И тут надо понимать, что, наверное, не все сумеют войти в сам Координационный совет, но в любом случае будет создаваться под Координационным советом вот эта вот экспертная супольность, которая сможет своими идеями делиться и сообщать Координационной раде. Так что будет еще там продумана окончательно эта структура, будет создан текст и будет об этом сообщено дополнительно. Но уже сейчас эти заявки надо направлять, вот, и будут они рассмотрены. Ці могли бы вы назвать несколько имен? Значит, не я их, вот не мне присылают, то есть у меня доступа к этому ящику нет, поэтому я не могу назвать имена. Но в любом случае мы рассчитываем, что в Координационный совет войдет, например, Светлана Алексеевич. Мы бы хотели, чтобы она вошла. И посмотрим, кто еще. Я думаю, что все знаковые фигуры белорусского общества заявятся, и их талант, скажем так, будет востребован, и их авторитет. І зноў вяртаюся да таймінга. Скажите, вось калі гэты орган з'явіцца? Вы знаете, ну в окончательном виде, возможно, через пару дней, но то, что завтра он уже будет формироваться, это однозначно. Сейчас время идет на секунды, я бы сказала, поэтому очень быстро идет, я вам скажу уже даже, что формируется группа. Сейчас идет очень серьезные консультации по поводу группы тех международных политиков, которые смогут выступить медиаторами этих переговоров для того, чтобы со стороны третьих лиц как бы наблюдать за процессом. Это очень серьезная работа, уже ведется в полный рост. Выдатна. Скажите, калі ласка, як вы думаете, колькі у грамадства ёсць часу, пакуль аўтарытарная рэпрэсіўная машина не прыйшла ў дзеянне? Вы знаете, мне кажется, что эта машина разваливается, что она сыпется, потому что мы с вами сегодня видели 2 митинга, они совершенно
их невозможно сравнить между собой, это первое. Второе, завтра большое количество подключается коллективов к забастовке, и совершенно знаковой в этом отношении являются журналисты белорусской телерадиокомпании. Представьте себе, за долгие годы была выстроена вот эта система пропаганды и система вымывания мозгов, скажем так, да, которая уничтожала просто все живое на своем пути. И две, да, ложь и страх, вот это то, что через телевидение транслировалось постоянно. И если сейчас сотрудники белтелерадиокомпании переходят на сторону добра и начинается совершенно другое информирование людей, то полностью выбиваются эти два столпа: ложь и страх из-под режима. То есть у режима не остается как бы больше вообще ничего. И Таким так уже нет ресурсов, да. Таким чынам, падсумоўваючы нашу сённяшнюю размову, можна сказаць, што неўзабаве заўтра ўжо з'явіцца каардынацыйная рада, у якой будзе нейкае, скажем так, кіруючае кола і экспертнае кола пад ім, і што можна будзе сказаць, што кожны можа высылаць свае прапановы, уключэнне ў гэтую раду, але застаецца пытанне, што будзе, калі улады не пойдуць на дыалог? Значит, суммируя, да, то, что мы говорили, я вам пока рассказала все равно, по сути, о намерениях, да, создания этой Рады. То есть заявки подаются, и они уже рассматриваются, однако сама конфигурация еще будет прописана. Мы с вами этот документ увидим на днях. То есть это чуть-чуть позже, это, скорее всего, будет завтра случится, завтра или послезавтра. И, в принципе, учитывая, что заявки уже рассматриваются, к этому же времени, скорее всего, мы будем на это надеяться, по крайней мере, мы к этому стремимся, будет создаваться координационная рада. Что касается... Какой второй вопрос? Уточните, добавьте. Што будзе, калі улады не захочуць размаўляць? Ці ёсць у вас инструменты ціску? Вы знаете что? Инструменты тиска уже вовсю использует белорусское громадство. Мы же бачим, да, что отбывается. Огромное количество предприятий уходит на забастовки. Что это означает? Представьте, завтра планируют начать бастовать Беларусь Калий. Что произойдет? Да? Что происходит с экономическими резервами режима? Хорошо, вы говорите, репрессивная машина. Да, ОМОН существует, но ведь ему надо платить. Понимаете? А чтобы платить, нужно иметь ресурсы. Ресурсов все меньше и меньше. Его нужно удерживать каким-то образом, когда часть переходит на сторону добра. Вы представляете, как действует это разлагающее на остальных, когда сейчас большое количество членов участковых комиссий, кое-кто посчитал правильно голоса сразу, а некоторые завтра собираются выступить с вот этим заявлением о том, что их принуждали и каким образом это происходило. То, что сегодня происходило, вот то, что он сгонял вот этих людей массами, не знаю, он или его аппарат, что произошло? Они ведь в каждый колхоз донесли вот это дикое требование загонять как скота, как скот на этот его митинг. Ведь это же они каждому колхозу рассказали, что у него поддержки нет, за это нужно там то ли отгулы давать, то ли денег платить, то есть то, чего мы не смогли донести до каких-то отдаленных уголков, они сами рассказали. Ведь люди все видят, люди все понимают. И думать, что вот так можно обходиться как со скотом, вот их главная ошибка. Они это не понимали 20 лет, и сейчас все, ребята, все, ваше время закончилось. СМС-паведамленне апошняе на сёння Барысаў, Браслаў і Мазыр. Там таксама паўсталі сёння людзі, а ў Берасці маніфестанты падышлі да СІЗА, і ім удалося дабіцца таго, што пачалі выпускаць мірных дэманстрантаў. Сапраўды гістарычны дзень для Беларусі. Давайте паглядзім, як ён выглядаў ад самай раніцы да вечара. А сёння ў студыі для вас працавалі Ярослав Сцешак і Вітаўт Ціўчык. Ну што, і пабачымся заўтра на асвятленні агульнанацыянальнага страйку. Позор!